Аляксандр Чарнуха. Свінні. Пераклад на беларускую Алеся Плоткі. Ад перакладчыка. Злосны пашквіль на нашу савецкую рэчаіснасць. Паказваючы жыццё беларускае вёскі, жыццё мястэчка, аўтар усіх персанажаў твору ад кіруючай партыйнай верхавіны да звычайных сялян малюе нейкімі недацёпамі, нейкімі дурнямі. Ніводнага моменту будаўніцтва новага жыцця на вёсцы ці ў савецкім мястэчку мы ў гэтым творы не бачым. Аўтар не толькі сабраў цёмныя паасобныя моменты, што маюць месца ў нашым жыцці, але ён так згусціў хварбы, што перад намі ўстае перакрыўленае жыццё, пастаўленае дагары нагамі. Крытык беларускай асацыяцыі пралетарскіх пісьменнікаў у сваім разгроме запісак Самсона Самасуя Андрэя Мрыя. Сярэдзіна міжваеннага перыяду БССР. Вялікія сатырычныя кнігі з'яўляюцца ў беларускай літаратуры перыядычна, прыкладна раз на стагоддзе. Не самая зайздросная частата, але ж нельга сказаць, што іх нямашака. Можна было бы часцей, скажаце вы. Аднак, працытую Тарашкевіча. Хоць тут і шмат чаго не хапае, але вось так жа ж неяк нічога сабе. Кніга «Свінні» бадай першая з часоў запісак Самсона Самасуя 1929 вялікая кніга сацыяльнай сатыры, у якой гумар, як сцізорык, падарунак дзядулі ветэрана, зразае мазалі са штодзённай жыткі нашае гаротнае нацыі. Ці сапраўды гаротнай, перапытвае розум. Ці сапраўды нацыі, працягвае гундосіць Паребрік ФМ. Дзякуючы, у тым ліку, кнізе Аляксандра Чарнухі, я дакладна ведаю адказы на гэтыя пытанні. А калі вы, чытачу, хочаце пабавіць час з рэлятывізмам, то, цытуючы маю бабулю, я вас не выпенджваю, але прошу вон. Ну ж бо вялікая беларуская нацыя і вялікі глыбінны, мудры, вітальны беларускі гумар жылі, жывуць і жыць будуць. Кніга гэтая халодным ствалом упіраецца ў патыліцу замежных Belarusian Studies, ды і бяльмом неспазнанасці ганьбіць сусветную мадэрновую культуралогію. Аказваецца, гэтую кнігу нельга ўзяць і перакласці на мовы свету. І справа тут не ў кляйны шпрахе, бо перакласці, пэўна, можна. Але да яе трэба дадрукаваць колькі тузінаў перакладаў мастацкай і публіцыстычнай літаратуры. Караценька, гадоў на 400, патлумачыць кантэкст. Ох жа ты, зух і хват, браце-перакладчык, прадмоўшчык, як там цябе. Сам сябе не пахваліш, дык ніхто і не пахваліць, да? Скажа вялікі беларускі чытач. Сапраўды вялікі сваёй лютасцю беларускага сумневу, самай вострай з граняў беларускае душы. Ты вапшчэ скуль такі пыхаты? Ці не з беліцы гамялёўскай? От і правільна вас такіх самасуяў Мрый прабіраў у сваёй галоўнай кнізе. Дык вы, хітруны, сёння да яго і чапляецеся, бо самі не дасцё рады і анекдота скласці. Вось, давай, працягні. Заходзяць аднойчы ў бар 3 беларусы, а бармен ім і кажа. Ну, кажа ім, што? Прыкладна так скажа табе, у сэнсе мне, тыповы, хто ты гэткі вікіпедавіч-сумнявайка. Калі ж сур'ёзна, то да высновы гэтай я дайшоў, працуючы над перакладам «Свіней» і складаннем уласнай кнігі вершаў «Bloodlands, Belarus, Ukraine 2020-2022», ды перамаўляючыся раз-пораз з прадстаўнікамі заходніх літаратурных цывілізацый. Гаварылася, думалася пра пераклады, пра кантэкст, пра посткаланіяльны позірк, якога так патрабуе наш край, пра тое, колькі Беларусі мы маем у свеце і чаму так мала. Сапраўды, тэза пра неперакладабельнасць беларускай літаратуры не новая, і гучала яна ў адрас болей масцітых літаратараў, чым аўтар гэтай кнігі і яе перакладчык. Доўгі працяглы час смыліла думка пра магчымую набелістасць і Барадуліна, і Быкава, і Адамовіча. Але за ўсе гэтыя пяцігодкі дэкларацыя намераў засталася збольшага дэкларацыяй. Затое мы падвучыліся цаніць сваё. І гэта не што іншае, як аб'ектыўная рэалія. І, адпаведна, нагода для ўсіх нас працаваць яшчэ болей,
усведамляць сябе і дзейна быць амбасадарамі Беларусі па ўсіх напрамках. Дзе 2 беларусы, там 3 добрыя справы. Тут лунае каментар з галёркі пра фемінітывы. Аратар выпраўляецца. А дзе 2 беларускі, там 4. І не забываць усміхацца і высмейваць пустазвонства, подласць і зло, якой бы нацыянальнасці яны не былі. Ганарыцца героямі мінулых дзён і дбаць пра герояў дня сённяшняга, ведаючы іх імёны, тэрміны і адрасы калоній і турмаў. Галоўныя героі кнігі «Свінні» – метафізічныя ўнукі Самсона Самасуя, загадчыка культаддзела райвыканкама. Сімвал жыцця іхняга што 100 гадоў таму, што сёння спустошаныя вочы пасажыраў ваганеткі, якая імчыць у пекла. Гэтай кнігай мы накладаем праклён на працяг іхняга роду, з усмешкай на нашых прыгожых, інтэлігентных тварах. Алесь Плотка, перакладчык кнігі на беларускую мову. Перакладчык выказвае сардэчную ўдзячнасць віле Дона Чычарона, Мексіка, дзе быў часткова здзейснены пераклад гэтае кнігі. Свінні. Глава 1. Штопанядзелак Кіпелаў сустракаў цвёрдым намерам пачаць новае жыццё. Такое, каб суседзяў завіткі ўзялі, а зайздроснікі перадохлі. Каб лёгкі ветрык абдзімаў амаль пустую макаўку і матляў безразмерныя калашыны парусінавых нагавіцаў падчас павольных прамінадаў па горадзе. У адной руцэ Кіпелаў трымаў бы тоўстую цыгару, а ў другой сворку з памяркоўным шпіцам, які ўсёй дрэсіраванай пашчаю цяўкае на мінакоў. Сабачка ўгрызаўся булыткі самых ненавісных грамадзян на радасць свайму гаспадару. Фантазіі дапамагалі Андрэю Паўлавічу адольваць пякельныя бадуны першыя 10 хвілін. Пасля гэтага Кіпелаў поўз на кухню, браў гранчак і тапіў ім рэшткі свайго сумлення. Водка бадзёрыла. Пасля гэтага джентльмен закусваў зубной пастаю, каб не губляць лішні час на тое, каб пачысціць зубы. І ішоў у рэдакцыю делаць журналістику. Так ён гэта называў. Свежы ранак пайшоў не па сцэнары. Галоўны рэдактар «Голасу Груздзеўшчыны» не паспеў як след рыхтануць галаву і занурыцца ў мары пра шпіца, лыткі і парусінавыя нагавіцы, як зазваніў тэлефон. Прасілі ў спешным парадку быць у райвыканкаме на сустрэчы з намеснікам па ідэалогіі Сцяпанам Лыкам. Лыка Кіпелаў не любіў, але паважаў за цвёрдую пазіцыю і талент стварыць бачнасць нават там, дзе яе ніхто не чакаў. Нават цэгла ў Лыка на лецішчы мела патрэбную ідэалагічную агранку, а адліў пінжака чыноўніка бруіўся яскравым святлом стабільнасці і працвітання. Па ягонае просьбе Андрэй Палыч рэгулярна пісаў аўтарскія калонкі, у якіх са старонак газеты, нібы ад сябе, жорстка атакаваў любое памкненне намацаць сэнс жыцця ў Груздзеве. «Зноў калонку запатрабуе», – падумаў Кіпелаў і, праскочыўшы стадыю планавання новага жыцця, кульнуў гранчак. Заядаў ён звычайна пастай з кедравым арэхам. Любому алкаголю яна дадавала тонкае адценне і нагадвала пра дзяцінства ў Новасібірску. Але ў гэты раз давялося проста занюхаць рукавом кашулі. Тюбік быў пусты і зыркаў на Кіпелава бяздоннай вачніцаю, без жаднага спачування да цяжкае жыццёвае сітуацыі. Палыч быў правёў некалькі разоў электрабрытваю па запалых шчочках, пашкрабаў амаль да крыві макаўку і выйшаў у вір вясны. Груздзева даўно ўжо было на нагах. Сонца залівала аднапавярховы гарадок, і ілюмінацыя гэта разбаўляла ідэалагічна верныя колеры платоў, дахаў і фасадаў. Падкудлачаны кот аблізваў лапу, зраненую ў бойках за тэрыторыю. Побач гойсаў верабей Нахаба, што згубіў усялякае сумленне і ўжо не шчапераўся за інстынкт самазахавання.
Але кот не ішоў у атаку, а проста сузіраў птаха, нібы быў наймудрэйшым стварэннем ва ўсім райцэнтры. Задуменны Кіпелаў мінаваў гэтую заалагічную інсталяцыю. Ён спрабаваў згрэбці думкі да кучы, але яны хаатычна шабоўдаліся па самых неасветленых закутках свядомасці. У выніку, знюхаўшы ранішнюю яешню з сальцам і цыбулькаю ў суседзяў, галоўрэд засяродзіўся на галоўным і разняволіўся ў прасторы гастранамічных разваг. Сала. Вось калі так пакумекаць, гэта проста тлушч. Лішняя вага парсюка, наступствы яго ляноты і абжорства. Быў бы ён актыўным, бадзёрым, адаптаваным да інтэнсіўнасці верлівага сусвету, ці здарылася б з ім сала? Ды ніколі, прамілы Бог. Быў бы ён сякач, статная выборная жывёла, шляхетная нават. А з іншага боку, ці ж меў бы тады чалавек спакусу узяць з марозца крэпкі шмат сала, укручаны ў анучачку, саскрэпці з яго тоўсты слой солі вострым ножом, а потым троху даўлянуць вастрыём, каб танюсенькі слой маслістае белае мякаці аддзяліўся ад вялікага кавалка ды застаўся ляжаць на дошчачцы, правакуючы слінкі. Кіпелаў у гэты момант і сапраўды глынуў слінку. Дастань да яго хрусткую квашаную капусту, дадай пару лыжак араматнага алею, пакрышы цыбульку і адламай рукою акраец кірпічыка. Мама дарагая! Відаць, лянота мае сваё наканаванне, цешыць людства раскошаю. Кіпелаву мітулем захацелася сала, капусты і водкі. Але ён ішоў у райвыканкам. А там з яго п'янкаю хай і мірыліся, як з найвышэйшай праявою творчае натуры, але прасілі такі не ствараць бачнасць анархіі ў дзяржаўнай установе з высокім маральным імператывам і адназначнай палітычнай пазіцыяй. Андрэй Паўлавіч тытанічнымі высілкамі волі разагнаў спакуслівыя думкі і зрабіў крок у невядомае. На пустых вуліцах гарадка панавала амаль стэрыльная чысціня. Тут ужо прайшоўся атрад ліквідатараў паследстваў жыццядзейнасці чалавека, а потым атрад кантралёраў якасці ліквідацыі наступстваў жыццядзейнасці чалавека. Гэта была зорная ідэя начальніка аддзела жыллёва-камунальнай гаспадаркі Мяцёлкіна. Аднойчы ў Груздзева прыехала вялікае начальства з вобласці і выявіла на ганку райвыканкама сабачую погань. Наступнага дня усе ускосна вінаватыя ў здарэнні людзі, дворнікі, кінолагі, галоўны ідэолаг былі пазбаўлены прэмій. А пры аддзеле ЖКГ была створана спецыяльная рабочая група, у задачу якой уваходзіў кантроль за выкананнем супрацоўнікамі ЖКГ службовых абавязкаў. Кантралёры мусілі праінспектаваць усе цэнтральныя вуліцы гарадка да 8 ранку і пакласці Мяцёлкіну на стол падрабязную справаздачу. Што і ў якой колькасці было выяўлена і якія меры былі прыняты для ліквідацыі чужародных элементаў з вуліц Груздзева. Вядома, да ідэальнага стану гарадку было яшчэ далёка, але Мяцёлкін стараўся ва ўсю моц. Ягоныя байцы, 7 мужикоў у робах з брыгады ліквідатараў, абкружылі яму на праезнай частцы і зладзілі пасяджэнне, дзе абмяркоўвалі магчымыя варыянты. «Надо машину подгонять, заливать и укачивать», — варушыў жоўклымі вусамі адзін. «А соляру где ты возьмешь? Нядзелю ўжо на базе нямашака!» Незадаволена гыркаў другі. Астатнія стаялі моўчкі і думалі пра тэрмасок і няскончаную партыю ў 1000. Пятровіч ужо ў 3-й раз залез на бочку і меў усе шанцы выйсці пераможцам. Але дзюрка ў дарожным пакрыцці
пляваць хацела на яго поспехі. Яна патрабавала ўвагі. І Пятровіч, што быў у цісках абставін, разам з мужыкамі шукаў спосаб пазбегнуць адказнасці. За такі падыход яго любіла кіраўніцтва і не любілі астатнія, таму што спосаб ён звычайна знаходзіў раней за іншых. Зараз кемалка зноў не падвяла. «За мной!» — скамандаваў ён хеўры рабочых, і тыя паслухмяна папляліся за бугром. Кіпелаў на падыходзе да райвыканкама разглядваў твары мужикоў, што ўтрох цягнулі да ямы каналізацыйны люк, саплі і надрываліся. Пятровіч ішоў троху на адлегласці. Рукі ў брукі, з хітрай усмешкай. Яго план быў наступны. Люк сядзе рыхтык як родны і прыкрые яму. А ўжо адсутнасць люка ў калодзежы – гэта не яго зона адказнасці. Хай шукаюць, цягнуць назад. Пакуль адшукаюць, можна выйграць пару дзён і спакойна завяршыць партыю. Рабочыя з маўклівай павагай адносіліся да кемлівасці Пятровіча і таму рвалі спіны пад маўклівым позіркам галоўнага рэдактара «Голасу Груздзеўшчыны», што мучыўся пытаннямі экзістэнцыйнага характару і банальнай цікавасцю. «Што сегодня?» – пракручваў магчымыя ўказіўкі лыка галоўрэд і губляўся ў здагадках. Пасяўная ўжо пачалася, і карэспандэнты на ўсе застаўкі выдавалі карцінку з перадавой. Словы старшыні надрукавалі, прагноз склалі, калонку пра ўраджай як найвышэйшы сімвал незалежнасці і росквіту напісалі, інтэрв'ю з камбайнерам выйшла на мінулым тыдні. Пакуль Кіпелаў разважаў пра прычыны выкліку да ідэолага, перад ім аказаліся белыя пластыкавыя дзверы ў райвыканкам. Лейтэнант у фае для праформы папрасіў дакументы, ледзь заўважна скрывіўся і моўчкі прапусціў яго да сходаў. Трохпавярховы райвыканкам знаходзіўся ў будынку былой семінарыі, якая была гісторыка-культурнай каштоўнасцю. Крэпкія хазяйственнікі, якія засялялі яго цяпер, мінуўшчыну шанавалі дрыгатліва, і таму надзейна ўмацавалі былую семінарыю сайдынгам колеру слановыя косці, каб яна адпавядала духу часу і самым сучасным стандартам горадабудаўніцтва і ўнутраным нарматывам райвыканкама. Выйшла сімпатычна. Прараб, які кіраваў капітальным рамонтам, тады атрымаў пасаду і пасля курсаў павышэння кваліфікацыі стаў галоўным архітэктарам горада. Яго дагэтуль па старой завядзёнцы звалі Ляксеіч. Хоць мужчына патрабаваў болей паважлівага стаўлення да сябе. Помсліва рэзаў прэмію падначаленым за панібрацтва і самасцвярджаўся, адпраўляючы на дапрацоўку самыя перспектыўныя праекты. Канешне, гэта па-свойму адбілася на знешнім выглядзе Груздзева, якое схавалася за тоўстым слоем тынку. Крывы прыватны сектар схавалі за бетоннымі платамі вясёленькага жоўтага колеру. Шарыя запэцканыя шматкватэрнікі ўбралі пярэстымі мураламі ад Міністэрства надзвычайных сітуацый. Адміністрацыйныя будынкі ўпакавалі ў бясконцы сайдынг, каб уніфікаваць прыналежнасць да ўлады. Адказныя людзі гатовы былі прыкрыць гэтым сайдынгам дзюркі ў асфальце і бюджэце, душэўныя раны і ўласныя касякі. Укаталі б так роўна і шчыльна, што знешні парадак засланіў бы сваім пластыкавым целам усё жыццё. Але прагрэс не паспяваў за думкаю чынавенства, таму даводзілася неяк круціцца. Вось гэтымі ўмельствамі адказныя людзі ганарыліся асабліва. Калі б можна было скарыстаць навыкі знаходзіць выйсце са становішча, яны б панапісвалі шматтомнікі і потым яшчэ б доўга баялі прадаўцу пра свае вялікія і меней вялікія перамогі ў галіне вырашэння пытанняў. Лыка быў адным з лідараў у гэтай галіне, заканадаўцам моды. Менавіта ён задаваў трэнды, за ім сачылі, уважліва вывучалі манеры і павадкі, вугал нахілу брывоў, узровень фрыкатыўнасці літары «Г»,
адценне пінжака ў хвіліны гневу і моц рукапаціскання на асабліва важных сустрэчах. Усё гэта дробныя дзяржслужбоўцы канспектавалі, рэпеціравалі дома перад люстэркам, а потым адпрацоўвалі на яшчэ болей ардынарных груздзіўцах. Цяпер Сцяпан стаяў у сваім кабінеце і велягурыста глядзеў у акно. Вясновае сонца ласкавымі зайчыкамі скакала па бліскатным гарнітуры зампрэда, а скразнячок матляў безразмерныя калашыны нагавіцаў. Лыка жмурыўся, і ад гэтага звычайна небянтэжлівы твар ідэолага колеру бульбы новага ўраджаю выглядаў жывым і схільным да простых і зразумелых чалавечых эмоцый. Але гэты падманлівы дэфект вокамгненна знік, як толькі ў дзверы пагрукалі. Лыка напружыўся і па-гаспадарску сказаў адрывістае «Дэ?». У дзвер прасачыўся чырвонаморды Кіпелаў і пайшоў праз кабінет з працягнутай рукою. «Сцяпан Іліч, здравствуйте!» Галоўрэд спрабаваў захоўваць вытрымку і пачуццё ўласнай годнасці, але далонь па-здрадніцку патнела. Лыка моўчкі паціснуў Кіпелаву руку, указаў на крэслы і незаўважна выцер далонь аб нагавіцы, што заблішчалі на сонцы яшчэ мацней. Наспявала сур'ёзная размова. Глава 2. Груздзева – маленькі райцэнтр на ўлонні невялікай краіны ў самым сэрцы Еўропы. Некалі даўно быў вёскай у верах на юрах расійскай імперыі. Пазней тут з'явілася цагельня, да яе дадалася вінакурня, і ў выніку населены пункт атрымаў ганарлівую назву ПГТ. Мясцовыя чыноўнікі любяць расказваць пра нябачныя партызанскія сцежкі, што пранізаюць багаты лясамі і рэкамі край, грыбныя месцы, тут водзіцца чорны груст, і ашаламляльную рыбалку. Карацей, дэманструюць турыстычны патэнцыял рэгіёна, які змясціўся ў брашуру на 4 старонкі, 2 з якіх займае пералік жывых і мёртвых ветэранаў Вялікай Атечественнай вайны. Простыя жыхары Груздзева, не абцяжараныя адказнымі пасадамі і багажом ідэалагічна правільных ведаў, звычайна ківаюць у бок помніка Леніну на цэнтральнай плошчы і парку, дзе нядаўна зрабілі свежы рамонт і пафарбавалі лаўкі, і дадаюць: «Тут такое, што паглядзець. Парк сапраўды красівы». З неблагой скульптурнай кампазіцыяй, што паказвае сямейства белых мядзведзяў, каруселлю з маральна састарэлым сланом, жырафай і конікам, танцпляцам клеткай і таполямі на цэнтральнай алеі. Некалі тут вечарамі збіралася моладзь і весела бавіла час, таму лаўкі даводзілася часта перафарбоўваць. А аднойчы невядомыя ў пісьмовай форме адкрыта раскрытыкавалі дзеючую ўладу. Пасля такога ЧП сітуацыю ўзяў пад асабісты кантроль Мяцёлкін. Ён дамовіўся з начальнікам міліцыі, і той узмацніў патруляванне зялёнай зоны. Да лавак пастаянна падыходзілі 2 супрацоўнікі і правяралі іх на наяўнасць правакацыйных надпісаў. Затым складалі пісьмовы рапарт і перадавалі яго свайму кіраўніку, а той Мяцёлкіну. Начальнік ЖКГ вывучаў увесь асартымент надпісаў і пасылаў да звандалізаванага аб'екта брыгаду рабочых з вядром вясёленькай фарбы колеру нованароджанага вылупка. Але праз нейкі час спецыялісты правялі рэвізію, зрабілі хітрыя матэматычныя падлікі і высветлілі, што зыскоўней будзе грошы пусціць на камеры відэаназірання, чым раз на 2 дні перафарбоўваць кожную лаўку ў парку. Горад выдзеліў сродкі, камеры былі ўсталяваны, вандалаў вылічылі і прыцягнулі да крымінальнай адказнасці за абразу найвышэйшых службовых асоб. Пасля гэтага моладзь адсюль як ветрам садзьмула, і калі цемра ахутвала гарадок, парк станавіўся злавесным і мёртвым, але ўсё роўна захаваў жоўтую майку лідара сярод славутасцей. Яшчэ ў Груздзеве ёсць пятачок, аўтастанцыя, дом быту, спартыўны комплекс, дом культуры і гандлёвы цэнтр. Усё жыццё груздзяўчан ці груздзеўцаў круціцца вакол гэтых аб'ектаў.
У будні мясцовыя раніцай ходзяць на работу, а ўвечары прыходзяць з работы, па выходных не ходзяць на работу. Так мінаюць дні. Сустрэньце любога груздзяўчаніна на вуліцы ды спытайце, як яму тутака жывецца. Ён вам абавязкова адкажа. Хорошо нам живется, чисто, спокойно, есть где с малыми прогуляться по улице, спорткомплекс новый, парк, на выходные на рыбу можно зноў жа надоўгае. Потым груздзевец вытрымае ідэальную паузу ў 10 секундаў і дадасць. Молодежи, конечно, где-то сумно у нас. Хотелось бы больше развлечений для молодых, да и працы почти не осталось, усё позакрывалася. Але потым ганарлівы жыхар Груздзева схамянецца, ачуняе, на ўсялякі запытае вашыя дакументы і дадасць. Но вообще хорошо у нас. І прасякнуты гонарам за малую родзіну пасунецца насустрач сваёй светлай будучыні. Такі ён, груздзевец. Груздзева перашастана сеткаю вуліц, што нагадваюць праславутае мінулае гэтых месцаў. Бліжэй да цэнтра Октябрьская, Леніна і Кутузова, трохі далей Пушкіна і Ясеніна, край горада Новая, Красная і Заводскі завулак. Галоўная гарадская артэрыя з важнай інфраструктурай вуліца Камуністычаская. На ёй стаіць супермаркет буйной сеткі «Элегія» з кволым бураком і крыястазнай кількай, якую можна выкарыстоўваць у якасці халоднай зброі. Побач знаходзіцца салон прыгажосці. Далей адзінае ў Груздзеве кафэ «Тройка». А адразу за «Тройкай» шынамантаж. Адным словам, неабходнае для ўсіх слаёў насельніцтва кампактна сабрана ў адным месцы. Настолькі Груздзева сацыяльна арыентаваны горад. Сюды нават запрашалі сталічных урбаністаў, знаёмілі з інфраструктураю глыбінкі. Але тыя не ацанілі Груздзева і потым панапісвалі розную дрэнь у сваіх блогах. Сволачы. Працадзіў Лыка, калі яму прынеслі раздрукоўкі гэтых пасквіляў, і даў распараджэнне болей не падпускаць падазроных знешне людзей з прафесійнымі фотакамерамі да архітэктурных перлінаў горада. Каб у адказных за выкананне даручэння супрацоўнікаў не ўзнікала дадатковых пытанняў, кожны з іх атрымаў раздрукоўку. На ёй быў фотаапарат і знізу надпіс «Прафесійная фотатэхніка». Цяпер дзяржслужбовец, як бачыў чалавека з фотаапаратам у руках, параўноўваў свае адчуванні з выявай на малюнку і пасля гэтага выклікаў міліцыю. Гарадская эліта, кіраўніцтва Груздзева, засядала на Октябрьскай. Міліцыя, суд, дом культуры, гаргаз, савет дэпутатаў, рэдакцыя раённай газеты, райвыканкам – усё знаходзілася за пару крокаў. Таму часам было прасцей схадзіць пешкі, чымся дасылаць факс. Але каб не рабіць са свайго жыцця хаосу і лішні раз не свяціцца на вуліцы, чыноўнікі цярпліва выконвалі штодзённы рытуал і фанаберыста бубнілі ў трубку. Стартую. Гэты рытуал будуць вывучаць нашы нашчадкі і ламаць сабе галаву над сэнсам сакральнага слова. Чыноўнік жа з малаком маці засвойваў патаемную веду і карыстаўся ёю да самага выхада на пенсію ў 70 з гакам гадоў. Груздзеўскі чыноўнік. Што гэта за чалавек? Такімі нараджаюцца. Лыка, напрыклад, ужо хлопчыкам займеў глыбока задуменны твар і на любыя пытанні выкручваў адказ так, каб пазбегнуць любой адказнасці за зробленае. Зноў ты калготы папаскудзіў! Лаялася неяк маці, якая прывяла Стёпку дамоў з садка. Ввиду отсутствия необходимых условий для осуществления естественных нужд, а также ввиду непредоставления в установленные сроки расходного материала, не имелось возможным качественно выполнить поставленную задачу. Если вы не согласны с принятым мной решением, можете его обжаловать в соответствующем органе. Абыякова адказваў Стёпка, падстаўляючы маці брудны азадак. Маці губляла думку выказвання ўжо на трэцім слове і пра сябе думала. Далёка пойдзе, прайдзе свет. У школе
Лыка сваё ўменне давёў да дасканаласці і атрымліваў выключна добрыя адзнакі. Аднойчы русіца, што стамілася ад яго канцылярызмаў, уляпіла ў дзённік тройку і стала гераіняю эпісталярнага рамана. Спачатку Сцяпан накрэмзаў запіску на імя дырэктаркі школы. Дырэктарка нічога не адказала, бо палічыла гэта ніжэй сваёй годнасці. Тады хлопчык настрачыў у гарадскі аддзел адукацыі, потым у вобласць і ў выніку дайшоў да адміністрацыі прэзідэнта. Там ліст трапіў куды трэба. Чыноўнік, што ўскрыў каперту, прачытаў тэкст і быў у захапленні ад стылю хлопчыка з глыбінкі. Школа застагнала ад рэспубліканскіх праверак. Дырэктарка і пара завучаў былі звольнены. Скандал на ўвесь горад. Але, галоўнае, Сцяпану перапісалі адзнаку ў дзённіку і журнале, выправіўшы абуральную несправядлівасць. Русіца была адпраўлена на пенсію, а Лыка сталі абыходзіць бачком і проста ставілі яму найвышэйшы бал, каб не наклікаць ліха. З бурлівай жыццём і канкурэнцыяй сталіцы Сцяпан па размеркаванні патрапіў спецыялістам у родны райвыканкам. І там дапусціў сваю першую і фатальную бюракратычную памылку, зэканоміўшы на кантрацэпцыі. Танны прэзерватыў стаў прычынаю нараджэння сына Лыка і яго ж галаўным болем на рэшту жыцця. Так ідэолаг прыняў рашэнне застацца ў Груздзеве і тут будаваць сваю кар'еру. Набыў самы прадстаўнічы касцюм, што знайшоў у сталічным універмагу, да бліскучасці агаламоўзіўся і давёў свой стыль да бездакорнай дасканаласці. Са спецыяліста аддзела ён хутка вырас у начальніка, а потым ужо цярпліва ішоў да назначэння зампрэдам. Цяпер галоўны ідэолаг раёна упэўнена чакаў моманту, калі прадсядацель Невідзьмо пойдзе на падвышэнне ці ў турму, а сам ён сядзе ў дарагі скураны фатэль кіраваць раёнам. Сёння перад ім стаяла задача з зорачкай, і ён выклікаў адзінага ў Груздзеве чалавека, які меў хоць нейкае ўяўленне пра гуманітарныя навукі, тактыку і стратэгію. Так, ён гідзіўся Кіпелава і называў яго пахмельнаю адрыжкаю прапаганды, але пры гэтым цаніў навык, якім сам не валодаў. Андрэй высокамастацка складваў словы ў сказы і мог любыя бздуры апісаць так, што яны падаваліся разумнымі. Ну як там? Ідэолаг зноў адвярнуўся да вакна, дэманструючы Кіпелаву сваю перавагу. Працуем. Кіпелаў сядзеў на нязручным зэдліку без спінкі і паволі пацеў. Бухаеш? Гэта было стандартнае пытанне, якім Лыка даваў зразумець галоўрэду, што трымае яго на кручку. Як усе? Максімальна абыякава сказаў Андрэй. Вось што, Андрэй Палыч. Пачаў ідэолаг. І Кіпелаў схамянуўся. Па бацьку да яго звярталіся хіба ў моманты роспачы ці па вельмі сур'ёзнай справе. Наўрад ці Лыка хацеў пазычыць, таму наспявала сур'ёзная размова. Ты ўчара вечарам новасці чытаў? Кіпелаў не чытаў, бо з моманту адкрыцця а 16-й засядаў у тройцы. Спачатку балаваўся піўком, потым неяк аўтаматычна перайшоў на моцныя напоі і, як сцямнела, дэкламаваў у кафетэрыі Ясеніна і выклікаў мужыкоў махацца. Бойкі з ім ніхто не жадаў, таму што пасля аднаго такога інцыдэнту усіх забралі ў апорны пункт міліцыі. Кіпелаў выйшаў мітулем, пазваніўшы начальніку, з якім быў добра знаёмы, хадзіў парыцца і рабіў глыбокія інтэрв'ю пра няпростае рамяство людзей у пагонах. А вось мужыкі захраслі на 3 сутак і выйшлі злыя і гатовыя да помсты. Пра помсту іх адразу папярэдзілі, але крыўда залягла каменем на душы надоўга. І толькі магчымасць зноў заехаць на суткі стрымлівала іх ад лютай атакі на хілае цела Кіпелава. Да хаты Андрэй вярнуўся пры дапамозе знаёмага таксіста, адзінага ў горадзе. Яму Кіпелаў набіраў штораз, калі адчуваў недахоп прытомнасці. Калі не адчуваў,
набіраў даступным жанчынам, але гэта таіла рызыку знікнення грошай з кашалька і з'яўлення венерычных прыгод. Таму план быў выключна запасны. Кіпелаў спрабаваў скеміць, што адказаць лыку, каб не выглядаць прафнепрыдатным. «Вырубіўся, халера! Устаў страшна!» Выкруціўся Андрэй і прамакнуў мокры лоб скамечанай насоўкай. Багата прапусціў. Задумліва сказаў лыка і кінуў на стол перад Кіпелавым раздрукоўку. Яна мела ў чыноўніцкім асяродку асаблівую вагу, бо ў інтэрнэтах можна было замясці сляды злачынства, перапісаць, выдаліць, а папера была дакументальным сведчаннем напісанага і неабвержным доказам існавання інфармацыі. Акрамя таго, не ўсе ў выканкамі авалодалі майстэрствам вэб-сёрфінгу і карысталіся правераным папяровым носьбітам. Кіпелаў згроб аркушы і ўзяўся чытаць. Твар ягоны захоўваў спакой, троху аздоблены скепсісам у выглядзе высока ўзнятага брыва. Гэта мімічная асаблівасць з'явілася ў Андрэя ў выніку адчування ўласнай інтэлектуальнай перавагі над усім існым. Зараз брыво знаходзілася на гранічна дапушчальным узроўні, і чалавек вельмі наглядальны мог заўважыць нешта няладнае. Чым глыбей учытваўся Кіпелаў у літары, тым вышэй паўзла дуга, ледзь не сягнуўшы крытычнай анатамічнай адзнакі. Дачытаўшы да канца, Кіпелаў акуратна паклаў трохі ўзмоклую паперу на стол і ухмыльнуўся. Абсурд какой-то, сказаў ён, закінуўшы нагу за нагу. Абсурд не абсурд, а нам теперь с этим жить, Андрей Палыч. Лыка адвярнуўся ад акна і наблізіўся да Кіпелава. Вот что. Подумай сегодня, как это правильно подать. Так, чтобы народ понял. А что тут думать? Самаўпэўнена адказаў Кіпелаў. Провокация, как у всегда. Опишем ситуацию, выкроем урага. Нету у нас больше врагов. Мутнае вока ідэолага глядзела на Галаўрэда. Если б ты меньше бухал и больше делом занимался, дык давно б знал. У нас сейчас ставка на шматвекторность. Справа, слева, сверху, снизу, повсюду добрые люди. А если не люди? Сказаў Кіпелаў праз паузу. А это уже хороший поворот, Андрей Палыч. Ідэолаг зноў павярнуўся да вакна. Глава 3. Уся гэтая гісторыя пачалася ў вёсцы Качанава, што вядомая сваім манастыром і свінакомплексам. Першы набухаў вялікім залатым грыбам і ў перспектыве пагражаў праглынуць усё жывое і светскае навокал. А з другім выйшла бяда. Аднойчы ранкам у свінарнік зайшоў заатэхнік Каткавец і знайшоў 2 дохлых свінаматак. Гаўно. Шматзначна сказаў Каткавец, выцер рукі аб штаны і дастаў з кішэні смартфон у вялікім скураным чахле, што ахоўваў капрызную тэхніку ад пагроз, якімі поўніўся свінарнік. Павеяла дзярмом і вялікімі непрыемнасцямі. Аператыўна быў выкліканы дырэктар свінакомплекса. Потым прыехалі людзі з Груздзева, за імі спецыялісты з вобласці. Яны забралі тушы мёртвых свіней, пробы грунту, узоры камбікорму і адвезлі ў лабараторыю. Трохі пазней вобласць даслала адказ – інфекцыйны менінгаэнцэфаліт. Тады Каткавец зноў дастаў свой смартфон і звярнуўся па дапамогу да ўсемагутнага розуму свайго браўзера. Пачаў разбірацца. Мозг, як губка, усмоктваў новыя тэрміны. Псеўдашаленства, хвароба аўескі, інфекцыйны бульбарны параліч. Васіль чытаў старонку за старонкай, бесшумна вадзіў губамі, у кутках якіх у працэсе збіралася слінка, і пра сябе мацюгаўся. У адным з артыкулаў было напісана: «З хатніх жывёл найболей уразлівыя свінні, парсюкі і паросныя свінаматкі.
Хвароба мае цяжкую форму і амаль заўсёды сканчаецца лятальна. Каткавец ізноў набраў дырэктара. Усё, кабзда, Сямёныч! Высокім голасам, без усялякіх цырыманіяльных вітанняў, заявіў заатэхнік. Менінгаэнцефаліт! Вася, что? Равеў у слухаўку узбуджаны Сямёныч. С Катькой что-то? Не, Сямёныч! А уездка прыйшла! Працягваў сыпаць загадкамі, зачараваны новымі захапляльнымі фактамі ў сваёй капілачцы ведаў Каткавец. Вася, ты пьяный? Дырэктар ужо пачаў раздражняцца і болей не меў жадання гадаць Васькавы рэбусы. Какая уездка? Бульбарны параліч, Сямёныч! Кабзда кабздецкая! Іншых слоў Васіль не знаходзіў. Ён шчыра спрабаваў сабраць у кулак сілу волі, слоўнікавы запас і розум, але ўходаны мозг адмаўляўся служыць гаспадару і выдаваў словы дазіравана. Дамовіліся сустрэцца ў свінакомплексе праз паўгадзіны. Вася выйшаў на двор, па-кавалерысцку ўскочыў на старэнькі лесапед і скрозь вясновую гразь паімчаў да месца трагедыі. Васіль Каткавец нарадзіўся і вырас у Качанаве. Сям'я, бацька з маці, бабка і трое дзетак жыла ў старой хаціне, што пакасілася. Усе туліліся ў адным пакойчыку, маці з бацькам спалі на ложку за печкаю, бабка побач на суседняй койцы, а малыя хто на печы, хто на падлозе. Вася быў старэйшым, і яго заўжды ставілі ў прыклад. Пасля школы малец паехаў вучыцца ў сельскагаспадарчую акадэмію і вярнуўся адтуль дыпламаваным спецыялістам. Прывёз у вёску дыплом і паказваў усім суседзям. На радасцях пілі шмат ужо з раніцы, а ноччу сельскі мацак махаўся на дыскачы, але ўжо па-гарадскому з адчуваннем уласнай годнасці. На свінакомплекс ён уладкаваўся па размеркаванні і робіў там ужо 5-ты год. За гэты час набраўся ведаў і жыццёвага досведу, уліўся ў дружны калектыў і стаў свінаматкам і кнырам, як другі бацька. Яны заўжды віталі яго шумна, нібы сапраўды пазнавалі і радаваліся. Вася часам падкормліваў любімчыкаў кукурузай і мог ласкава даць выспятка борзаму падсвінку, каб той пракудліва рохкнуў. Гэта была Васева сімфонія, музыка, якой патрабавала душа маладога заатэхніка. Ён нават знайшоў у сваім смартфоне праграму, якая вызначала вышыню ноты, і выпісаў на паперку свіныя мянушкі і музычныя знакі насупраць кожнага імені. Яшка даваў цвёрдае мі першай актавы. Бос рохкаў соль. Корж вішчаў у мі бемоль другой актавы, так высока і пранізліва, што часам закладвала вушы. Аднойчы нават прыязджаў карэспандэнт, нешта фатаграфаваў, а потым у раёнцы выйшаў вялікі артыкул пра Васю пад назваю «Дырыжор свінога аркестра». Там Каткавец стаяў побач з каржом і шчасліва чухаў яго за вушкам. Такое шыкоўнае з'яўленне ў прэсе Вася ўспрыняў як дадатковую матывацыю. Марыў сабраць сапраўдны свіны хор і паехаць з ім на гастролі па краіне. Можа, нават на прэзідэнцкі бал калісь запросяць. Ну а што? Убраныя свінкі ў фраках, аркестр, вальс. Марыў заатэхнік у вольны ад працы час. Але руціна не давала Васю рэалізаваць мару. Усё болей даводзілася разбірацца з вітаміннымі дадаткамі, нагнаеннямі і прыплодам. Зараз Вася імчаў па ухабістай вуліцы, залітай вязкім брудам, да свінакомплекса, што знаходзіўся за 2 км ад яго хаты. Лесапед люта буксаваў паміж сезоннай кашы. Педалі пракручваліся натужліва. На сваім шляху Вася сустракаў сухіх, нібы трысцінкі манахаў. Яны, як мурашы, соўгаліся па вёсцы. Частка жыхароў супольнасці ўладкавалася ў самім Качанаве, а частка у аграмадным комплексе ў лесе ля могілак. Яго ўзвялі пасля таго, як згарэлі драўляны храм і старая школа, пераробленая пад келлі. Вінаватых у пажары не знайшлі і спісалі ўсё на лядашчую праводку. А ўжо наступнага дня пачалася рэспубліканская важданіна па зборы ахвяраванняў.
Грошы на будоўлю новага храма цяклі з усёй краіны, і паток іх не спыніўся, нават калі манастыр адбудаваўся і 200 паслушнікаў закватаравалі ў ім. Вернікі ішлі ў пілігрымку ў Качанава. Многія заставаліся тут жыць і займалі пустыя вясковыя хаты. Попыт на нерухомасць у вёсцы ў выніку вырас настолькі, што манахам прыйшлося браніраваць дамы яшчэ пры жыцці іхніх гаспадароў. Самотныя бабкі згаджаліся без праблем. Але былі і тыя, хто адмаўляўся. З такімі адбываліся рэчы містычныя і ваісціну біблійныя. Хаты таемным чынам успыхвалі, і іхнія гаспадары, ўжо не абцяжараныя наяўнасцю нерухомасці, усё ж саступалі дзялкам гасподнім папялішча разам з надзелам. Праз тыдзень на ім вырастала новая хата з жыхарамі. Воля Божая ў Качанаве працавала безадмоўна і была яскравым сведчаннем існавання вышэйшых сіл і наканаванасці быцця. Вася манахаў недалюбліваў, але пабойваўся. Зразумела было, што кара насцігне любога, хто пойдзе супраць волі Божае. Так што каткавец сабе пастанавіў проста трымацца ад гэтае волі падалей і ўслых не блюзнерыць. Ён моўчкі здароўкаўся з манахамі і тым самым зарабляў сабе індульгенцыі на выпадак непрадбачаных абставін. Вобмельгам Васіль праімчаў паўз пару паслушнікаў, ён імкнуўся быць на месцы раней за дырэктара свінакомплекса. Справа была настолькі сур'ёзная, што нават праз паўгадзіны пасля штудзіравання артыкулаў Вікіпедыі не было магчымым як след сфармуляваць маштаб трагедыі, магчымыя наступствы і механізмы вырашэння праблемы. Калі Вася параўняўся са свінарнікам, машына Сямёныча была ўжо тут як тут. Апошнія 100 метраў заатэхніку прыйшлося каціць веласапед праз вялікую калюжыну, якая ўтварылася з талай вады, адходаў жыццядзейнасці свіней і бруду. Кола на 2/3 апусцілася ў смярдзючую ваду, а Вася сяк-так абышоў штучны вадаём па броўцы і аказаўся ля самага ўвахода ў ангар, дзе парохквала жыўнасць. Сямёныч стаяў на вуліцы і хуценька курыў. Цыгарэта сышла ў 3 зацяжкі. Дырэктар кінуў недакурак у калюжу і моўчкі зірнуў на Васю. Зірнуў па злому, але з цікаўнасцю. Заатэхнік стаяў перад начальнікам задыханы і змог выціснуць з сябе толькі самае важнае. Аўеска, Сямёныч! Да якая бляха аўеска, дурань! Ты ў манахаў ладану нахапаўся! Сямёныч быў дужа злы, таму што ён толькі што сядзеў за сталом і еў духмяную свіную кілбасу, пханую пальцам ягонай жонкі, з каляндраю, часнычком і лаўрушачкай, падсушаную на патэльні для паху. Галіна Іванаўна спачатку падсмажвала кілбаскі са свежанінаю, потым тушыла ўсё гэта хараство ў чыгунку і падавала з бульбянымі блінамі. Сямёныч любіў завярнуць добры кусок кілбасы ў блін і потым мачаць яго ў тлушч з мясным сокам. Зразумела, што любы адэкватны чалавек, якога адцягнулі ад такога занятку, адрэагаваў бы максімальна агрэсіўна. Вось і Сямёныч быў схільны да простых слабасцей, таму з раздражненнем слухаў абракадабру заатэхніка. Сямёныч, свінням кабзда! Трэ яму капаць! Не супакойваўся Вася. Якую яму? Перайшоў на крык Жыркоў, які нічога не разумеў. Вялікую, Сямёныч, яму! Каб усе ўлезлі! Заплакаў бедны Вася і сеў прама ў гразь. Васька, ну ты чаго? Ды што нарабілася? Змяніў тактыку дырэктар і сеў на кукішкі побач. Ён Васю любіў і цаніў яго прафесійныя якасці вельмі высока, а пасля артыкула ў газеце пра свіны аркестр і пагатоў лічыў каткаўца незамянімым кадрам. Аўеска, Сямёныч, бульбарны параліч! Бубніў Вася, гледзячы ў пустэчу і гайдаючыся ўсім целам. У руках хлопца быў смартфон з адкрытай укладкай. Сямёныч узяў яго ў рукі і стаў чытаць. Жыркоў быў чалавекам гаспадарлівым
і ўмеў вырашаць пытанні, але кемнасць яго была выключна побытавая. Таму багата якія рэчы яму трэба было пераварваць даўжэй, чым кілбасы з бульбянымі блінамі. Але тут неяк усё адразу стала на свае месцы. У вёску прыйшла бяда. Свінні былі заражаны. Сямёныч вярнуў смартфон застыламу з шалёным позіркам заатэхніку і, панурыўшыся, зноў закурыў. Глава 4. За пару тыдняў хвароба выкасіла амаль увесь свінарнік. Вяскоўцы капалі ямы за старой фермай і скідалі туды свіныя тушы. Жыркоў глядзеў на гэта ўсё са слязьмі на вачах. Думаў ён найперш не пра страты, а пра тое, колькі кілбасак можна было зрабіць з памерлых свінак, колькі свежаніны нарубаць у чыгунок. Побач стаяў збялелы Вася, назіраў за тым, як чорная прорва пажырае ягоны парасячы хор. Пахавалі боса. Быў бязлітасна зняжыўлены Яшка. Апошнім у яму лёг галасісты корж. Свінакомплекс быў замардаваны праверкамі ўсіх калібраў. Людзі ў спецкамбінезонах панура хадзілі па Качанаве. Моўчкі ксціліся манахі. Выглядала ўсё разам вельмі апакаліптычна. Калі закапалі апошнюю свінню, выдохнулі з палёгкай. Толькі Сямёныч думаў пра тое, як на паперы прадставіць інцыдэнт, каб справа не стала крымінальнай. Але праз пэўны час свінні пачалі хварэць і ў вяскоўцаў, а потым зараза дабралася і да манастырскага падворышча. У святым месцы чыталі малітвы, выклікалі ветэрынараў і ў выніку прынялі масавы мор з пакораю, уласцівай прававернаму хрысціяніну. Чуткі пра свіное пракляцце папаўзлі па раёне. Яны як снежны ком абраслі містыкай, і ў розных вёсках легенда зайграла злавеснымі ноткамі. Гаварылі пра чорную магію, пра праклён монахаў, а нехта нават узгадаў пра чупакабру. Карацей, зусім хутка пагалоска пра качанаўскіх свіней выйшла на агульнарэспубліканскі ўзровень, і ў шэрагу апазіцыйных СМІ з'явіліся даволі смелыя разважанні на тэму. Эпідэмія ў Качанаве. Заражаных свіней закопваюць сотнямі. Свінакомплекс у Качанаве зруйнаваны. У вёску прыйшла таямнічая хвароба. Невядомую заразу прывёз у Качанава сын дырэктара свінакомплекса. У вёсцы пачаўся мор. Стракацелі загалоўкі. Журналісты пачалі тэлефанаваць у райвыканкам і патрабаваць каментар старшыні. Але Света з прыёмнай ужо атрымала інструкцыі на гэты конт. Председатель в отпуску. Председатель поехал у район. У председателя селекторное совещание. Варыяцый у сакратаркі было багата, а асабісты нумар галавы раёна яна не мела права даваць. Пару разоў журналісты прабіваліся да Пчолкінай, начальніцы аддзела ідэалогіі, культуры і па справах моладзі, якая давала вычарпальны каментар. На текущий момент идет проверка обстоятельств, которые мы не имеем права разглашать. Как только появятся подробности, мы опубликуем их на официальном сайте районного исполнительного комитета. Лыка быў у цэлым задаволены падначаленай, але рэкамендаваў ёй у наступны раз не рабіць такіх абнадзейлівых абяцанняў. Резко с ними Наталья, а то совсем оборзеют. Настаўляў ён Пчолкіну. І тая слухала, разявіўшы рот, і засвойвала жыццёвую мудрасць. На жаль, нават пасля каментароў Пчолкінай атакі журналюх не скончыліся, і некаторыя нават пасмелі прыехаць у раён. Іх, на шчасце, перахапілі супрацоўнікі Мяцёлкіна, натасканыя на прафесійную фотоапаратуру. Адказныя людзі пазванілі ў міліцыю. Людзі ў форме адразу ж адрэагавалі і затрымалі правапарушальнікаў. Тыя абурыліся, пачалі кудысьці тэлефанаваць. Пагражалі непрыемнасцямі, але на другія суткі ў ізалятары часовага ўтрымання нібы супакоіліся і ятрыліся ўжо не так зацята. Потым Цэнтральная асацыяцыя журналістаў выступіла з заяваю пра недапушчальнасць прымянення такіх мер да журналістаў, і начальнік міліцыі доўга смяяўся, пакуль расказваў пра тое па тэлефоне Лыку. Той таксама пасміхаўся, але без аганьку.
Ідэолаг разумеў, што праблема сама сабою не рассасецца, а прыезд сталічных журналістаў толькі першы трывожны званочак. Хутка трэба было нешта рашаць. І знекуль вельмі зверху Лыку пазванілі. Размова была кароткая. У краіне ўсё добра, ніякай хваробы няма. Рабіце, што хочаце, але свінні памерлі гераічна, як і належыць любой істоце, што выгадавалася на тэрыторыі нашай маладой суверэннай дзяржавы. Пасля гэтага Лыку намякнулі на крэсла прадсядателя, калі ўсё пройдзе гладка, і на лагерны тэрмін за цагляны катэдж, калі сітуацыя выйдзе з-пад кантролю. Лыка пракаўтнуў сліну и выкликал Кипелова ў кабинет. Нужен мощный информационный уброс. Такі, чтоб за него ухватились все эти продажные шауки, якія брэшуць за западные пячэнькі. Разважаў перед Кипеловым идеолог. Запомни главное. Никакой эпидемии не было, были только обстоятельства непреодолимой силы, какая-то провокация. Жирков героически охранял порученных ему свинок, но силы были нероўнымі. Ферштейн! Брыво Кипелова зноў шматзначна попаўзло вверх. Но внешние угрозы нам сейчас ни к чему. Ты ж слышал свежее обращение? Шматвекторность. Провокация мусит быть или унутры, или... И тут Кипелов ляпнул жартом. Или неземного происхождения. Лыка, што разглядваў праз вакно Леніна, зноў павярнуўся да Кипелова. Міміка ідэолага заўжды была настолькі маналітнай, што аніводны прафайлер не змог бы прачытаць, што адчувае гэты чалавек прама зараз. Сцяпан глядзеў на Кипелова моўчкі. Кипелов паставіў брыво на месца. А это вариант. Нечакана вымавіў Лыка, і Кипелов схамянуўся. Ідэолаг падышоў бліжэй, сеў побач з Андрэем і стаў разважаць уголас. У алкаша, які свіней патравіў па ўсёй дзярэўні, ніхто не паверыць. Скажуць, што спіхнулі ўсё на забулдыху. А вот у прышэльцаў... Лыка ўзняўся, зашпіліў пінжак і падышоў да тэлефона. Набраў кароткі нумар і кінуў у слухаўку. Света, пригласи Пчолкину. Кипелов моўчкі паглядзеў на ідэолага і паспрабаваў прыкінуць хаця б прыблізна ступень яго адэкватнасці. Ён яшчэ не да канца верыў у тое, што Лыка кажа гэта сур'ёзна. Але Лыка не даваў ні адзінай нагоды усумніцца ў цвёрдасці сваёй пазіцыі. Моўчкі мужчыны чакалі з'яўлення Наталлі Пчолкінай. І праз хвіліну яна ўляцела ў кабінет свайго начальніка. Степан Ильич, вызывали? Крыкнула энергічная жанчына з перманентна стомленым поглядам, уварваўшыся ў кабінет. Присаживайся, Наталья. Абыякава сказаў Лыка, не гледзячы ў яе бок. Задыханая Пчолкіна мітулем кінулася да крэсла і выканаўча плюхнулася ў яго, не адвёўшы вачэй ад начальніка. Лыка нарэшце адвярнуўся ад вакна і пачаў гаварыць. Вот что, Наташа, у районе сур'ёзнае ЧП. Пчолкіна хацела нешта сказаць і пачала падрывацца з месца. Ды ты сядзі, сядзі. Спакойным жэстам адправіў яе назад у крэсла ідэолаг. Пока еще никого не убивают. Дело вот в чем, Наталья. У районе случилась беда. Какая-то странная, можно сказать, мистическая сила нанесла огромный ущерб району. Кино любишь смотреть? Люблю. З энтузіазмам выпаліла Пчолкіна так, што ў Кипелова трохі заклала вушы. Ну так вот, Наталья, там такое много раз показывали. И потому ничего удивительного у целом нет. Свиньи были атакованные неземным разумом. Коварно атакованные, у самый неподходящий момент. Перед выборами, Наталья. Что это будет? Акругліла вочы Пчолкіна, закрыўшы далонню роцік. У галаве жанчыны віхрам пранёсся калейдаскоп вобразаў. Слізкія шэрыя гуманоіды з вялікімі галовамі і чорнымі, як ноч, вачамі здымаюць з дзяржаўных прадпрыемстваў нацыянальныя сцягі, ламаюць аб моцныя калені дрэўкі, ўрэшце рэшт зносяць помнік Леніну на цэнтральнай плошчы, а потым адлятаюць за блізкі свет,
пакінуўшы Груздзева ў стане нестабільнасці. А тут уже все зависит от нас, Наташа. Как сработаем, так и будет. Трохі падвысіўшы голас, працягваў Лыка. Надо людям объяснить, что произошло, про диверсию рассказать, але тонко это сделать, чтоб без паники. Ну, ты ж сама все понимаешь. Пчолкіна глядзела на шэфа шклянымі вачамі. Яна магла выканаць любы прамы загад кіраўніцтва, улучаючы самыя інтымныя рэчы, але толькі калі гэта былі прамыя загады, без варыяцый на тэму, літаральна, дакладна, па напісаным. Зараз Наталля не разумела, чаго ад яе хочуць, і таму пакутвала ўсёй душою і целам. Лыка гэта пабачыў. Надо провести информационную кампанию, объяснить людям, что бояться уже нема чего, что это была одиночная атака, которая больше не повторится, что мы владеем достаточным потенциалом, чтобы ликвидировать угрозы в результате повтору атаки. Дальше. Провести работу с населением. Няхай участковый сходить по адресах, поговорит с людьми, напугае, потом успокоит. Дальше урубай креатив. Мастер-классы, благотворительный аукцион, концерты для коллективов. Кстати, про коллективы. Зорганізуй там устрэчы з учонымі, как іх... Уфолагі, падказаў Кіпелаў, які ўжо адчуў генеральную лінію партыі і яхідна пасміхаўся. Во, яны! Кіўнуў Лыка і паглядзеў на Пчолкіну. Наташа, а ты чего не записываешь? Пчолкіна падарвалася і кінулася да дзвярэй. Ты сяди уже, Наташа. Крыва усміхнуўся Лыка. Так я ж з блакнотам записывать. Стаяла ў дзвярах спужаная і канчаткова збянтэжаная жанчына. Запомнишь, я надеюсь. Строга падкрэсліў Сцяпан, і Пчолкіна заматала галавою. Да, Степан Ильич. Наташа, дело серьезное. Работать будешь у связцы с Андреем Павловичем. Если появятся какие вопросы, обращайся к нему по допомогу и консультации. Уремя тирать нельзя. Оно наш злейший ураг. Далікатна сказаў Лыка, і Пчолкіна выгнула спіну ў парыве як мага хутчэй выканаць заданне. У галаве Наташы зараз быў фарш з вобразаў, і бедная кабета спрабавала зляпіць яго хоць нейкую убогую котлетку. Незямны розум, свінні, калектывы, майстар-класы – усё паасобку не выклікала ў ідэалагіцы пытанняў, але разам стварала ядерны коктейль і пякельным молатам лупіла па незнявечаным высокімі матэрыямі розуме загадчыцы аддзела. Лыка паглядзеў на яе паблажліва і дадаў у голас трошачкі чыста выканкамаўскай утульнасці. Давай, Наташа, работай. Пчолкіна выскачыла з кабінета кіраўніка пунсовая. Ні разу за ўвесь час працы ў выканкаме яна не сутыкалася з такімі задачкамі, прама скажам, з зорачкай. Яна рабіла нядрэнныя раённыя дажынкі, добра працавала з сельсаветамі, забяспечвала прымальны ўзровень падпіскі на рэспубліканскую прэсу, своечасова давала важную інфармацыю ў раённую газету, заклеіла, лічы ўласнаручна горад плакатамі на важныя сацыяльныя тэмы і нават сама распрацавала турыстычны маршрут па месцах баявой славы. Але тут у яе апускаліся рукі. Наташа прыйшла сюды маладым спецыялістам пасля педуніверсітэта, а паступала туды, таму што на настаўніка мовы і літаратуры быў самы нізкі бал. На арганізацыйным пасяджэнні папрасілі падняць руку тых, хто хоча быць прафсаюзным лідарам і галавою саюза моладзі. Бацькі зашипелі на Наташу. Общежитие дадуць, стипендия будзе. І Пчолкіна узняла дзве рукі адразу. Так, у характарыстыцы кабеты з'явіліся важныя эпітаты, дзякуючы якім Наталля размеркавалася не ў адну з груздзеўскіх школ, а спецыялістам у райвыканкам. Недзе праз паўгода працы яна другі раз у жыцці пабачыла прадседателя Невідьмо. І ў іх успыхнуў раман, які адбываўся ў асноўным у абедзены час у кабінеце галавы раёна. Пчолкіна думала, што ніхто не ведае, але ведалі пра гэта літаральна ўсе ў горадзе. Адной з пераваг гэтай загаднай сувязі было павольнае, але вернае прасоўванне па службе. З мінусаў – абсалютная немагчымасць знайсці сабе хоць нейкага мужыка ў Груздзеве ці сумежных раёнах. Таму Пчолкіна канчаткова змірылася са сваёй роллю
і занялася непасрэднымі абавязкамі: патрыятычным выхаваннем моладзі, фарміраваннем ідэалагічных каштоўнасцей сярод насельніцтва, выяўленнем нядобранадзейных элементаў і баязлівым сексам з прадсядацелем. Лыка зноў застаўся сам-насам з Кіпелавым. Абодва паблажліва ставіліся да Пчолкінай і лічылі яе неабходным звяном у ланцугу ідэалагічнага апарата раёна, працоўнаю лашадкай, якая галопам імчала выконваць любое даручэнне і рабіла гэта са сляпой стараннасцю і поўнай адсутнасцю крытычнага мыслення. Калі б нехта скамандаваў Пчолкінай распаліць печы ў канцлагерах, яна б без лішніх пытанняў паддала жару і села б страчыць кіраўніцтву справаздачу пра зробленае. «Ну, і што дальше?» — ухмыльнуўся Кіпелаў, скрыжаваўшы рукі на грудях. Работать иди. Адрэзаў Лыка. Размова была скончана. Кіпелаў глыбока ўздыхнуў, пакінуўшы ідэолагу на памяць пра сябе тонкі букет ранішняга выхлапу, што яшчэ не цалкам выветрыўся. Глава 5. У рэдакцыі газеты «Голас Груздзеўшчыны» было ціха. Невялікае памяшканне, што ўвабрала ў сябе за доўгія гады існавання цяжкі, кіслы пах маларухомых цел, складалася з 5 кабінетаў. У адным сядзеў Кіпелаў, у другім была ўладкавана працоўная прастора журналістаў, у трэцім сакратарыят, у чацвёртым быў аддзел лістоў, а ў 5 крахтаў намеснік Кіпелава, патрыярх груздзеўскай журналістыкі мэтр Станіслаў Аркадзевіч Праляскоўскі. Ён прыходзіў у рэдакцыю пазней за ўсіх з пацёртым скураным партфелем, зачыняўся ў сваім кабінеце і курыў. Бліжэй да абеду патрыярх званіў Наташы з сакратарыята, пракашліваўся і нешта неразборліва мармытаў у слухаўку, але Наташа ўжо ўсё разумела і ішла да Праляскоўскага ў кабінет. Отдайте в набор. Павольна выпускаў паветра з лёгкіх мэтр і аддаваў кабеціне пачак скамечаных паперак з мемуарыстыкай. На іх неразборлівым почеркам былі накрэмзаны ўспаміны мэтра пра яго славутае мінулае. Сустрэчы з ветэранамі раёна, удзел у перапахаванні герояў Вялікай Отечественнай вайны і нарысы пра вандроўкі па бяскрайніх прасторах Расіі. Праляскоўскі пісаў пра наменклатурных супрацоўнікаў, якіх яму пашчасціла пабачыць ужывую, важныя, на яго погляд, падзеі часоў СССР і прыроду. Станіслаў Аркадзевіч помніў падзеі да путчу ў самых дробных дэталях. Яго тэксты былі абвешаны гронкамі дат і прозвішчаў, і таму ён з'яўляўся прызнаным лідарам груздзеўскай журналістыкі, жывой іконай і патрыярхам. Дарожныя нататкі Праляскоўскага нават былі выдадзены накладам нешта каля 1000 асобнікаў за кошт гарадскога бюджэту і разасланы ў музеі і библіятэкі краіны. Там книга под назвою «Проезжая Россию. Мои встречи и мысли в 1950-1980 годах» важно стояла на стендах, присвечаных гісторыі краіны, недатыкальная. З першага позірку было зразумела, наколькі гэта сур'ёзная, манументальная і важная кніга, таму ніхто не асмельваўся яе чапаць рукамі. У рэдакцыі Праляскоўскі амаль ні з кім не размаўляў. Толькі з Кіпелавым ён часам абмяркоўваў свае планы, але рабіў гэта без натхнення і звычайна спраўляўся ў 2 сказы. Андрэй Паўлавіч мэтра гідзіўся, але ўслых пра гэта ніколі не казаў, таму што Станіслаў Аркадзевіч быў прадсядацелем ветэранскай арганізацыі і меў вагу ў раёне. Ён выступаў на ўсіх важных урачыстасцях, звязаных з Вялікай Пабедай, браў удзел ва ўскладанні вянкоў і звычайна быў спікерам на афіцыйных мітынгах. Карацей, меў імунітэт да любой крытыкі і сам мог лёгка вырашаць пытанне па званку. За сценкаю ў Праляскоўскага працавала каманда журналістаў. 2 чалавекі, якія рабілі штотыднёвік на 4 паласы, без уліку праграмы перадач і бясплатных аб'яў. Была яшчэ 3-я журналістка,
Віялета Кавалёва. Але яна аднойчы сышла ў дэкрэт і адтуль ужо не вярнулася. Дзеці ў Віялеты нараджаліся адзін за адным. І іхнюю дакладную колькасць ведаў толькі Кіпелаў і бухгалтэрыя. Перыядычна ў Кавалёва з'яўлялася жаданне пісаць для душы. І тады яна дасылала галоўнаму рэдактару творчую калонку. Кіпелаў адкрываў ліст, чытаў першы сказ, мацюгаўся і выдаляў ліст. Калі дэкрэтніца перазвоньвала ўдакладніць, як там пажывае калонка, Кіпелаў рабіў выгляд, што ніякага ліста не атрымліваў і прасіў праверыць адрас. Пасля гэтага Кавалёва звычайна казала, што ў яе, на хвіліначку, няма на гэта часу, і калі б у Андрэя Палыча былі свае дзеці, ён бы яе конча зразумеў. У адсутнасць Кавалёвай у рэдакцыі гарбелі Ірына Дарэўская, якая адказвала за сілавыя ведамствы, рэйды і суды, і малады спецыяліст Іван Круцкіх, які пару месяцаў таму прыбыў па месцы размеркавання і перыядычна правяраў яго на вернасць ідэалагічным прынцыпам. Рабіў гэта Іван, не прыходзячы ў прытомнасць, хоць і дэманстраваў часам неверагодную гнуткасць розуму. Аднойчы яго адправілі на ферму напісаць чалавечаскі матэрыял пра тэхніка-асемянатара Надзею Хваль, пагаварыць з жанчынай, прашпігаваць у яе сакрэты прафесійнага майстэрства і падрыхтаваць тэкст на шпальту. Іван узяў рэдакцыйны фотоапарат і паехаў на заданне, а праз тыдзень у газеце выйшаў матэрыял з загалоўкам «Тэхнік-асемянатар Надзея Хваль ведае пра рэпрадуктыўнасць статка не па чутках». Кіпелаў тады быў у адпачынку, а Праляскоўскі, што яго замяняў, пахваліў маладога журналіста за душэўны тэкст пра чалавека на зямлі. Карацей, каверзы ніхто не прыкмеціў, у тым ліку сам Іван. Дарэўская рабіла ў рэдакцыі даўно і лічыла сябе найлепшым рэпарцёрам у горадзе, хай сабе канкурэнцыя была і не вельмі высокая. Ірына багата цёрлася з прадстаўнікамі сілавых ведамстваў, і лексіка яе ў выніку прафесійнай дэфармацыі набыла адпаведнае адценне. На шпальты газеты папаўзлі блюстители правопорядка, инкриминированные деяния, места не столь отдаленные, нерадивые граждане, а Ірына пераўтварыла сваё аднапакаёвае гняздзечка ў невялікі іканастас грамат за выдатную працу ў галіне прафілактыкі правапарушэнняў. Самую памятную ўзнагароду Дарэўская атрымала за матэрыял «Зрэагавалі вокамгненна», які ацанілі ў самой вобласці і адзначылі стыль дасведчаныя журналісткі і яе памкненне зрабіць гэты свет месцам крышачку лепшым і вальнейшым ад разнамасных правапарушальнікаў. Адна з самых непрыемных сітуацый для аўтамабіліста вярнуцца да свайго прыпаркаванага сталёвага каня і высветліць, што ён быў пашкоджаны. І калі добрасумленныя, што памятаюць пра адміністрацыйную адказнасць, грамадзяне пакідаюць свой нумар тэлефона ці самі звязваюцца з гаспадаром, каб ліквідаваць негатыўныя наступствы, то большасць аддаюць перавагу варыянту з'ехаць з надзеяй, што ніхто нічога не пабачыў. Пісала Дарэўская ў матэрыяле, яшчэ не асэнсаваўшы, які рэзананс ён атрымае ў выніку. Кіпелаў ледзь агорваў працу ў гэтым калектыве, але іншага выхаду ў яго не было. Пасля сустрэчы з лыкам галоўны рэдактар мітулем ускочыў у старэнькую будыніну «Голасу Груздзеўшчыны» і адразу пасунуўся да кабінета, дзе сядзелі Круцкіх і Дарэўская. «Планёрка праз 10 мінут», без непатрэбных здароўканняў паведаміў Кіпелаў і пайшоў у свой кабінет. Праляскоўскага Андрэй вырашыў не чапаць. Зноўку гэты маразматык пачне мемуары свае чытаць. Планёркі ў «Голасе Груздзеўшчыны» праводзіліся ў сакратарыяце, самым вялікім кабінеце рэдакцыі. Тут стаяў прынтар, вялікі стол з макетамі газеты і знаходзіўся адказны сакратар Сяргей Булцэвіч у якасці галоўнай славутасці. Кашаплёт са своеасаблівай манерай камунікацыі, дзякуючы якой мужчына здзяйсняў імклівы пабег з суворай явы. Well, guys! Узмахам рукі Булцэвіч запрасіў Дарэўскую і Круцкіх прысесці. Цудоўны сёння дзянёк, ці не праўда? Я раніцою меў асалоду пажлукціць каўкі на балконе пад шчабятанне птахаў. Найс!
Журналісты моўчкі паселі на крэслы, і адказны сакратар, што адчуў нямую пагарду, пачаў гаварыць сам з сабою. Ён навіс над макетам газеты і ўзяўся разглядваць звярстаныя матэрыялы. Nice. Мармытаў сабе пад нос. Well done. У кабінет заляцеў Кіпелаў. Галоўрэд быў чымсьці занепакоены, але зайшоў здалёк. Так, давайте по темам. Ірына, што ў тебя? Дарэўская сядзела на крэсле і разглядвала манікюр. Завтра еду ў рейд з МЧС по печным отоплении, дам репортаж со статистикой по пожарам, сделаю врезку про профилактику. Дарэўская была пэўная, што матэрыял забойны, і Кіпелаў абавязаны аддаць пад яго паласу, а паласа – гэта непаганая прыбаўка да акладу. Дарэўская, ты тупая! Закрычаў галоўны рэдактар. Залатое пяро рэдакцыі адарвалася ад свайго манікюру і пачырванела. Ірыну даўно так не зневажалі на людях. Андрей Павлович, нормальная тема. Тем более в МЧС готовы дать статистику и рассказывать про самые крупные пожары. У нас в районе 70% частного сектора на печном отоплении. Затараторила абражаная журналістка. Ты у меня без премии останешься в этом месяце, дура! Кіпелаў таксама пачырванеў, але працягваў раўці так, што ў галаве ў Булцевіча заглух бітлоўскі альбом «A Hard Day's Night». Весна на улице, а ты про печки писать будешь? А давай еще про тюбинги на разворот. Давно про тюбинги ничего не писали, да? З вачэй у Дарэўскай пакаціліся слёзы. У глыбіні душы яна, канешне, разумела, што памылілася, і для матэрыяла зараз сапраўды не сезон, але ўсё адно адчувала сябе уколатай. Яна занадта шмат зрабіла для гэтай рэдакцыі, каб яе вось так адчытвалі на планёрцы. Хай бы пясочылі Круцкіх, які яшчэ нічога акрамя дыплома журфака не зрабіў у сваім прафесійным жыцці. Але Іра ўжо напрацавала асаблівае да сябе стаўленне, плюс яна маці. Не можна так, не можна! Так. Нарэшце знізіў узровень гучнасці Кіпелаў і злавесна зыркнуў на Круцкіх. У тебя што? Іван адарваў позірк ад свайго смартфона і паглядзеў скрозь рэдактара ў пустэчу. У вочы яму ён заглядваць не рашаўся, таму што з тэмамі было відавочна напружана. Учарашні студэнт шмат халтурыў з дома на діджытал-агенцыю са сталіцы і вёў у сацсетках акаунты буйнога піўнога брэнда. З гэтай нагоды Ваню было надта лянота адрывацца на тэмы для раёнкі, якая плаціла ўдвая меней, чым ён меў у Smart Communications. Я б сделал обзор новых сериалов на Netflix и топ-10 лучших альбомов месяца. Нарэшце выціснуў ён з сябе. Netflix. Паўтарыў за Іванам Кіпелаў. І праз паўзу ізноў заравеў. Я вас всех поувольняю, придурки! Какой, блядь, Netflix? Какие альбомы? Кто их слушать будет? Бабушка на деревне! Тимо я на Netflix и твои смотрит, идиот! Круцкіх на такую крытыку не звяртаў ніякай увагі. Таму што дакладна ведаў, яго ніхто не звольніць, бо ён малады спецыяліст. Ну, ці хай знойдуць чалавека, які пагодзіцца рабіць за $120 на месяц і здымны пакой з бабуляй-гаспадыняй. Знойдзеце? Тады заткніце зяпу. Але Кіпелаў затыкаць нічога не збіраўся. Галоўрэд, нервовая сістэма которага пацярпела ад алкаголю, а кіраўнічыя метады прызнавалі толькі пугу і адмаўлялі пернік, перайшоў да другой стадыі традыцыйнай выхаваўчай праграмы. Калі нехта раптам забыўся, я нагадаю, вы сюды прыходзіце работать, а не грошы зарабатывать, вот и работайте! На планёрку без тем лучше не суваться совсем! Равеў ён за салодаю. Губкі Дарэўскай дрыжэлі, Круцкіх апусціў галаву, Булцевіч ледзь чутна бубніў сабе пад нос. О май гад, crazy. Праз 5 хвілін публічнага лупцавання Кіпелаў, здаецца, заспакоіўся. У яго скончыліся пагрозы, таму пара было пераходзіць да канструктыву. Рэдактар прачысціў горла, выцер потны лоб
і неспадзявана змяніў тэму. Пра Качанова чулі? Да, история мутная. Баязліва сказала Дарэўская. А что ж ты сидишь и молчишь? Не стрымаўся галоўрэд і зноў пачаў раўці. У районе свиньи мруць сотнями, а яна только по рейдах катается, да мужикам с погонами вочки строить. Увечары на лаўцы будешь строить, а тутака мы газету делаем. З вялікіх чорных вачэй Ірыны градам пакаціліся буйныя слёзы. Развядзёнка і без таго пастаянна адчувала сябе пакрыўджанай на ўвесь белы свет, але зараз гэтая крыўда ўзвялічылася да абсалюту праз несправядлівую агрэсію з боку рэдактара. Значит так, Не зважаючы на слёзы, Кіпелаў працягваў фармуляваць рэдакцыйнае заданне. слухи тут разные ходят. Вроде как неземной разум, про тайные дела у деревни. Давай покрутим темы. Найди достойного уфолога и с ним ехай на место. Поговори с местными, добавь специалистов, дай картинку. Ага. Усхлипываючи замотала головою Ирина. И сделаю комментарий милиции, какая ответственность за это может угрожать. Кіпелаў гідліва паглядзеў на зарумзаную Дарэўскую, што канчаткова згубіла людскі выгляд. Иди работай. Уздыхнуў рэдактар. І Ірына выскачыла з сакратарыята. Круцкіх, на якога зараз была звернута ўся ўвага начальніка, закрыў працоўны акаунт Smart Communications і схаваў тэлефон у кішэню. А ты покопайся в интернете и найди случаи из мировой практики, когда животные умирали при таинственных обстоятельствах. Только без чупакабры. В нее уже даже деревенские не верят. Сегодня у нас пятница. Во вторник сдашь текст. Даю на него полосу. Круцкіх моўчкі матнуў галавою і пайшоў у кабінет. Булцевіч паглядзеў на рэдактара і гучна сказаў: Well. Так пачалася самая маштабная ў гісторыі Груздзева іміджавая антыкрызісная інфакампанія рэгіёна. Глава 6. Качанова пакутвала пякельна. Вяскоўцы сумаваліся па свініне. Яны ўзгадвалі ранейшыя сытыя часы і праводзілі нечаканыя аналогіі. Я як мусульман нейкі. Крактаў дзед Шакалка, плюхаючы лыжку ў курыны суп і дэманструючы неверагодную для Качанова эрудыцыю. Яго баба стаяла ля печы і сузірала абранца са злосцю і непрыкрытай гідлівасцю. Табе ўжо не мяса есці надо, а на той свет збірацца. Там табе і жаба цыцкі дасць. Дыялог між бабаю і дзедам не клеіўся ўжо даўно. Але на самой справе дзед Шыкаўка і яго баба Шыкаўчыха думалі адно. Без свіней яскравае і поўнае прыгод вясковае жыццё стала раптам матавым і паставіла рубам пытанні метафізічнага характару. На месца зразумелых і простых штодзённых рытуалаў прыйшла чорная нявызначанасць, што зеўрала пустэчай. Яна замяніла сытую стабільнасць і пэўнасць у заўтрашнім дні. Нешматлікія тубыльцы Качанова застагналі ад курынай лішніцы. Бяда прымусіла пахвалявацца і жыхароў манастыра, якія пакуль пасціліся, але такі думалі пра дзень заўтрашні. Думалі яны і пра набліжэнне Вялікадня, вядомага сваёю раскошаю, паляндвіцай і нажорыстым халодным. Можна рабіць з гавяды. Сказала неяк пасля службы матушка Фамаіда, і жыхары святога месца, якія пачулі гэта, незадаволена скрывіліся, але змаўчалі. Матушка і сама разумела, што ляпнула бздуру, і для ўзнаўлення жыццёвых сіл і ўнутраных сокаў пасля доўгага ўстрымання нічога лепей за свінінку не прыдумаеш. Але воляю Божаю доля прыстанку была вось такою. Васіль пражываў гэты перыяд у страшэнных муках.
Свіная сімфонія перастала гучаць у яго галаве і пакінула заатэхніка сам-насам са сваімі цяжкімі думкамі. Ён успрыняў падзеж любімцаў як пракляцце, якое на вёску наслалі манахі ў помсту за тое, што ў глыбіні душы ён іх недалюбліваў. Таму каткавец цвёрда пастанавіў болей не хадзіць да царквы, не купляць свечы, а ў выпадку, калі з ім раптам здарыцца смерць, аддаць мёртвае цела агню і ні ў якім разе не плаціць папу за адпяванне. Карацей, Васіль пачаў сваю маўклівую і бескампрамісную барацьбу з рэлігійнай супольнасцю і не збіраўся ўключаць заднюю. Без свініны вёска аказалася ў гастранамічным тупіку і пераўтварылася ў вялікі кіпячы кацёл нязгодных з існуючым станам спраў. Нефармальным лідарам гэтага руху стаў дзед Шакалка, які з пацяпленнем выйшаў на любімую лавачку і перыядычна правакаваў на ёй спантанныя мітынгі. А куды я столькі камбікорму падзену? Падобны на ссохлы яблык Шакалка хрыпеў і скручваў жоўтымі пальцамі махорку. Па гарантіі здам. Людзі, што таўкліся каля дзеда, выгуквалі звонкае А не гош! і працягвалі несанкцыянаванае масавае мерапрыемства. Тады хай грошы аддаюць. Самі бяду зрабілі, хай самі і плоцяць. Хіба курыца мяса? З'еў, паробіў час, які снова ў жываце бурчыць. А ў магазине цэны бачылі? Скора бульбу будзем грызці і з цолямі запіваць. Мітынг праходзіў агрэсіўна і канчаўся звычайна, калі ў шыкаўкі пачынала балець нага, і ён марудна шкандыбаў да хаты вячэраць ненавіснай курыцай і гучна адхарквацца ў вызначанае для гэтага бабкаю месца. Дарафей Віктаравіч Шыкаўка нарадзіўся і вырас тут, у Качанаве. Калі ён быў зусім малы, вёска перажывала вайну. Таму дзед лічыў сябе ветэранам і экспертна і ўпэўнена баяў пра ліхія часы і аперацыі, што праводзіліся савецкімі войскамі. Малы Дарафей сапраўды бачыў вайну. Аднойчы ў роднае Качанава прыйшлі партызаны і ўвялі ад яго маткі кашчавую кароўку з сумнымі вачыма і парэпаным вымем. Калі Тэкля Шакаўчыха спрабавала абурыцца, чалавек у пілотцы з чырвонай зоркай ляснуў ёй прыкладам і адцягнуў за хлеў. Адтуль яна выйшла ў слязах, і з таго часу сям'я кармілася мерзлаю бульбай і цярпліва чакала з фронту галаву сям'і Віктара Шыкаўку. Але Віктар не прыйшоў, а ў Тэклі праз 8 месяцаў пасля інцыдэнту з каровай нарадзілася дзяўчынка Света і праз 2 тыдні памерла. Бацька з фронту не вярнуўся. Маці вайну агорала, але смерці Сталіна ўжо не пабачыла. Так Дарафей Віктаравіч стаў старэйшым у хаце і ўзяў жонку з суседняй вёскі. У пасах далі карову, падушкі, ватную коўдру ды пару ільняных покрывак. Такім чынам маладая сям'я перайшла ў разрад заможных і стала цярпліва ўладкоўваць быццё. Малыя выраслі ды з'ехалі. Сын Вітька у райцэнтр Груздзева. Дачка Анфіса выйшла замуж за годнага чалавека на далёкі ўсход. А дзед з бабаю засталіся жыць у скасавуранай хаце ў рэжыме халоднай вайны, якая час ад часу іскрыла эмоцыямі і мордабіццём. Паганялава Шакалка замацавалася за сям'ёю даўно і было фанетычнай варыяцыяй прозвішча старога. Не ўсе ў вёсцы мелі памкненне і магчымасць чытаць, як напісана, а некаторыя так і не вывучыліся добра чытаць. Шакалка гучала смешна і экзатычна, таму вясковыя на нейкім генетычным узроўні клікалі старых менавіта так. Шакалка быў найстарэйшым жыхаром Качанава, таму хутка стаў нефармальным лідарам хаўрусу незадаволеных. Свінячы бунт каціўся па вёсцы бяскроўна і ціха, так што толькі самы назіральны чалавек змог бы западозрыць яго наяўнасць у паўпустым населеным пункце. Вясковыя аддавалі перавагу пратэсту незаўважнаму для старасты,
Бо інакш гэта пагражала званочкам участковаму, прафілактычнымі гутаркамі і цалкам рэальнымі наступствамі. Пенсію потым не аддадуць. Бурчалі старыя, А робіць я дзе буду? казалі маладзейшыя. А не гош! А не гош! Паддаквала калектыўнае несвядомае. Стыхійныя мітынгі ўспыхвалі ў Качанаве ў абстаноўцы поўнай канспірацыі, і галоўны падбухторшчык да бунту дзед Шакалка правёў сярод дзеравенскіх інструктаж. Як эты будзе ехаць, а на ніч, дык у хату бяжыце. Каб не видел, трасца яго мать. Бо скажа Ковалеву таму, і будзе трында. Пасадзяць на суткі. Суткі тубыльцаў пужалі невядомасцю, таму яны асцярожна азіраліся і, пачуўшы шум машыны, што набліжаецца, беглі ў шакалкаву хату, як прусакі, якім запалілі святло на кухні. Аднойчы да хаты дзеда і сапраўды пад'ехаў прадсядатель сельсавета Леонид Ананіч. Ён доўга грукаў кулаком у дзверы, а паўстанцы ціхутка сядзелі ў пакоі і дыхалі так, каб эканоміць кісларод і не звяртаць на сябе ўвагі. Ананіч у выніку смаркануўся на ганак, памянуў вядомую маць і звінціў у горад дакладваць начальству пра абстаноўку ў Качанаве. Так і так, несанкцыянаванае масавае мерапрыемства спынена ў адпаведнасці з чынным заканадаўствам, з каардынатарамі праведзена прафілактычная гутарка, у выпадку паўторных парушэнняў адказныя за бязладдзе будуць прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці. Говорят, у вас там уся дзярэўня бунтуе. Уладна запытвала Ананіча Пчолкіна, дэманструючы Лёню сваю перавагу і вяршэнства на іерархічнай лесвіцы. Это ўсё фейкі. Адмахваўся галава сельсавета. Збярэцца 5 чалавек, языкі пачэшуць, ды разойдутся. Ну, смотри, Ананіч, если шикалку своего не приструнишь, на твое место другого деятеля поставим. Прыгрозила чыноўніца. А сам пойдешь вместо Жиркова свинокомплекс восстанавливать. Ты ж любишь у гауне копаться. Пчолкіна намякала на няслаўнае мінулае Ананіча. Ён доўгі час рабіў на асенізатарскай машыне, халтурыў сантэхнікам і аднойчы паспяхова зрабіў каналюгу ў катэджы Невідзьмо. Таму на пагрозы з боку Пчолкінай Лёня рэагаваў слаба, абапіраючыся на свой імунітэт і не падазраючы маштабаў імуннай сістэмы Наталлі. Так яны і жылі. Шыкаўка ўжо грабавыя адлажыў. Яму ад жизни ніц не надо. Супакойваў начальніцу Ананіч, а пра сябе пракручваў магчымыя варыянты расправы з баламутам. Адназначна, бунт трэба прыструніць, але так, каб ніхто ні сном, ні духам пра тое. Давялося набраць участковага Кавалёва і распрацаваць з ім жорсткі план разгону мітынгу. Мы же іх предупреждали, каб успакоіліся. Супакойваў сябе ўслых Леонид. Гаварылі з Шыкаўкам, каб прекращаў баламуціць. Они нас не послушали. Значит так, Антоха, давай установим слежку за домом деда и накроем их, когда они в следующий раз соберутся. А если не разойдутся? Запытывался участковый Антон Ковалев. Тогда будем применять физическую силу в соответствии с действующим законодательством. Ананіч быў поўны рашучасці, бо пад пагрозай аказалася яго светлая будучыня ў якасці наменклатурнага работніка, і ахвяраваць ёй з-за нейкага Шыкаўкі ён не збіраўся. «Лады», — сказал Антон. «Давайте собирать штаб и составлять план». Штаб сабралі з самых годных людзей Качанаўшчыны. Леонид Ананіч, ягоны зам Жанна Рыгораўна Булыха, Антон Кавалёў, Геннадзь Жыркоў сабраліся ў будыніне сельсавета позна ўвечары, калі дзеравенскія ўжо заселі ў хатах і ціха наракалі на курыныя котлеты. Мы утрох засядем через дорогу и организуем наблюдательный пункт, чтобы в случае митинга узять их у клешчы. Дэманстраваў шырокія веды ў галіне тактыкі і стратэгіі Ананіч, прачытаўшы ўспаміны маршала Жукава ў сельскай бібліятэцы. А ты, Жанна Григорьевна, будешь дежурить с обратной стороны на поле. Если у хату побягуть, имчи им на перерез и уставай у дверях.
Не дай Боже снова запрутся, не выкурим потом. Ну и что? усміхнуўся Кавалёў. Зафиксируем участие у несанкционированной акции на фото и видеотехнику, оформим административку, передадим у суд, выпишем штраф. Больше не попруть. Правильно говоришь, Ківаў галавою Ананіч. но лучше брать с поличным, чтоб наверняка. А то суды, ну, сам понимаешь. А если будуть сопротивляться? Жанна Рыгораўна надоечы паставіла новыя зубы і трошку за іх пабойвалася. Применим спецсредства. Паклаў дубінку на стол Кавалёў. Усе паглядзелі на участковага з ледзь прыхаваным жахам і ўбачылі ў яго вачах дрымучую нязломную рашучасць супрацьстаяць усяму. Идеологически совершенное орудие. Са стрыманай павагай прадсядацель зыркнуў на насупленага Антона. Усім, акрамя міліцыянера, было трошку страшна за сябе, за сваю рэпутацыю дзеравенскіх, але на кон было пастаўлена сытае шчаслівае жыццё і працвітанне радной страны, і гэты набор каштоўнасцей і іх паслядоўнасць ніхто не хацеў парушаць. Жыркоў меў дадатковы стымул. Пытаннечка з яго крыміналкай дагэтуль вісела, таму любы плюсік у асабовай справе набіраў добрую вагу ў лёсе дырэктара свінакомплекса. Антоха, ты в этом лучше понимаешь. Делай, как велит тебе твое сердце. Даваў наказ Ананіч. Жанна Рыгораўна пераксцілася і прамармытала каротенькую малітву. Викентич, я присягу даваў родине служить. Пафасна сказаў Антон Кавалёў і выпрастаўся. Ананіч, Жанна Рыгораўна і Жыркоў паглядзелі на бязлітасную дубінку, якая ляжала на стале з поўнай абыякавасцю да ўсяго жывога. Кавалёў ласкава ўзяў гумавую дубінку і пачаў пагладжваць яе, нібы угаворваючы спрацаваць заўтра згодна з намечаным планам. Неужели они по-хорошему не понимают? Думала пра сябе Жанна Рыгораўна, углядаючыся ў чорную бездань выхаваўчага інструмента, што трымаў участковы. Вот няўжо им по домам не сядзіцца? Такую дярэўню спорчить хотят. Ну, раз не хотят по-человечески, то и по делам. Кай потом не жалуются. Головой надо думать, а не макітрай. Было вырашана цвёрда. Будзе непадпарадкаванне, будзе ўжыта сіла. Бліжэй да поўначы качанаўскі саўбез паставіў тлустую кропку ў ідэальным плане прадухілення супраціву з боку бурхлівых народных мас. З тым і адправіліся па дамах з цвёрдым намерам выспацца напярэдадні важнай спецаперацыі. Глава 7. Дзед Шакалка ляжаў у ложку і думаў пра жыццё. Грубка была цёплая з вечара, і ў хаце было хораша і утульна. Баба бразгала пасудкам на кухні, за вакном гула калыханка рэдкіх машын, а радыё манатонна бубніла галасамі вядучых з шыпячага дынаміка. Думкі атакавалі дзеда з усіх бакоў, і пераключаў увагу ён толькі на прыступы кашлю, што мучылі стары арганізм. Каб быў кабан, дык і весялей бы жылося. З'еў кусала, ці каўбасы грызануў, і ляжы сабе, пярдзі ў паталок. Думаў Шакалка пра планы на будучыню. А што з той курыцы? Ну, яйка ты пажарыш. Дык а якое яйка без шкваркі з цыбуляй? У што ты, блін, макаць будзеш? А гэны камбікорм купіў на году пярот. Што з ім рабіць? У сраку сабе засунуць і сядзець? Ці бабе аддаць, каб яе чэрці дралі. Шакалка любіў пафіласофстваваць, лежачы пад цёплай ватнай коўдрай і смачна харкаючы макротай. Ягоны кабан Жужык быў забіты падчас эпідэміі і пахаваны ў брацкай магіле. Дзед крыў ягоных забойцаў трохпавярховым матам, махаў пугаю і патрабаваў сатысфакцыі. Грошы давайце,
Ці кабанат купляйте! крычаў дзед. Але грошай ніхто не даў, кабана не набыў, і шакалка адчуў унутры сябе горкае пачуццё крыўды і несправядлівасці. Нешта падобнае ён у апошні раз адчуваў яшчэ ў дзяцінстве, калі партызаны павялі з двара лядашчую кароўку і далі прыкладам маці. Унутры дзеда ўсё веравала. Жужык прыходзіў да шыкаўкі ў снах і жыццярадасна рохкаў свайму гаспадару. Але выяўлялася, што гэта побач храпіць старая, і ніякага кабана ўжо нямашака. Тады дзед пачынаў бурчэць. Спачатку сам сабе, потым знайшоў няўдзячнага слухача ў выглядзе бабкі, а як пацяплела, дык выйшаў на лаўку і сабраў вакол сябе немалую аўдыторыю аднавяскоўцаў, што таксама асірацелі па свіной лініі. Яны гаварылі пра свой боль, пра несправядлівасць навакольнага свету і ціхенька плакаліся на кіраўніцтва раёна. А ў кіраўніцтва раёна паўсюль былі свае вушы. Таму яно змагло разабраць нават паўшэпт гэтых антыўрадавых выказванняў і неадкладна адрэагавала. Шакалка сеў на ложку, звесіў худыя з уздутымі венамі ногі і цяжка ўздыхнуў. Наперадзе быў яшчэ адзін бессэнсоўны дзень, які трэба было неяк пражыць і не рухнуць пад цяжарам абставін. Дзед спусціў ногі на рыпучую падлогу і павольна пайшоў да крэсла, на якім вісеў пацёрты пінжак, карычневая кашуля, пухірыстыя кальсоны і крэпкія штаны галіфэ. Ужо шмат гадоў шакалка не мяняў фасону, бо уніфікаваў свой знешні выгляд на адлічаныя яму дні. Баба згламездала яешню на масле і наліла гранчак сырадою. Дзед сеў за стол, пару разоў гулка кашлянуў да звону ў вокнах і ўзяў у рукі алюмініевы відэлец з пагнутымі зубчыкамі. Апетыту не было. Шакалка дачакаўся, пакуль жаўток пакрыецца грубай плёнкай і пакалупаў яго сталовым прыборам. Потым каўтануў малака і моўчкі выйшаў на двор. Бабка нешта крычала яму ў спіну, але дзед, гледзячы ў пустэчу, сказаў: Ай, сціхні ты. Шыкаўчыха зразумела, што стары сёння не ў гуморы і засяродзілася на побытавых пытаннях. Дарафей Віктаравіч спыніўся на ганку і слухаў, як шчабечуць птушкі і вёска ўпускае ў сябе вясновае жыццё. Яму карцела ўзяць удзел у гэтым працэсе, падзяліцца рэшткамі энергіі, зрабіць нешта карыснае, але друзлае цела ў момант адпомсціла свайму гаспадару за самаўпраўства болем у паясніцы. Дзед закрахтаў, узяў у рукі палку, што стаяла ля дзвярэй, і, абапіраючыся на яе, сунуўся на вуліцу да лаўкі. Лаўка шыкаўкі стаяла на выгадным месцы, прама ля брамкі на ўзбочыне цэнтральнай вуліцы ля праезнай часткі, што была ўчасткам дарогі раённага значэння і прапускала праз сябе дзясяткі аўтамабіляў штодня. Насупраць паўз дарогу стаяў здзічэлы яблыневы сад і недабудаваны дзіцячы садок, па цаглінцы расцяганы мясцовымі на гаспадарчыя патрэбы. Чыноўнік чамусьці своечасова не адрэагаваў на гэтую цэглу, таму яна знікла да таго, як патрапіла ў муры прадстаўнічага катэджа. З лаўкі было добра відаць амаль усю вёску. Дзед мог кантраляваць прыязджаючых і ад'язджаючых з Качанава, назіраў за манастыром і яго жыхарамі і вітаў нямым кіўком мінакоў, а пры жаданні спыняў іх, каб расказаць нейкую байку з жыцця. Лаўка перажыла безліч стыхійных бедстваў. Як клуб быў яшчэ жывы, яе часткі некалькі разоў выкарыстоўвалі падчас боек вёска на вёску, пакідаючы толькі пянькі, што тырчаць з зямлі, ды кроплі крыві на плоце. Як клуб сканаў, лаўка пакутавала ўжо не так рэгулярна, але перыядычна на яе падалі п'яныя целы, і гэты груз спарахнелая драўніна вытрымлівала не заўжды.
Шакалка штораз з любоўю аднаўляў лаўку і потым паліраваў яе паверхню да характэрнага бляску сваімі галіфэ. Так ён яе любіў. Звычайна дзед паказваўся на вуліцы па паўдні, а па абедзе ля яго пачынаў гуртавацца народ. Жужык паміраў цяжка. Два чалавекі ў масках зайшлі ў хлеў і закрылі за сабою дзверы. Адзін трымаў дрын, другі швайку. Гэты інвентар характарызаваў іх як вяскоўцаў, што добра ведаюць, як свежаваць вепрука. Але гэтым разам нешта пайшло не так. Спачатку з хлява данёсся віск кныра, а потым зароў адзін з ягоных катаў. Дзверы адкрыліся, і шакалка ўбачыў, як спачатку з хлява вылятае жужык, а за ім вывальваюцца два бугаі. Адзін з мяшком на галаве, другі з рукой на шыі напарніка і ў спробах ляснуць яму дрынам. Дзед ласкава паклікаў жужыка да сябе, плюнуў на фацэтаў і жэстам папрасіў у іх швайку. Пасля прысеў над крэпкай сытай жывёлай, пачухаў за вухам і бязлітасна засадзіў швайку ў сэрца. Жужык па-чалавечы зірнуў старому ў вочы, агаломшаны здрадаю. Шакалка за гады жыцця, адвыклы ад шкадавання быдла, вытрымана правярнуў інструмент і дачакаўся, пакуль вепрукова туша канчаткова абмякне. Калі жужык паваліўся ў сакавіцкую гразь, дзед узняўся з каленяў, атрос рукі і моўчкі харкнуў перад сабою, тым прадэманстраваўшы максімальную гідлівасць да людзей, з чыёй ласкі ён быў вымушаны заўчасна адправіць вепрука ў свіны рай. У бязгрэшнасць жужыка дзед верыў мацней, чымся ў чысціню намераў мясцовых манахаў. Викторыч, табе цяпер на карантин садиться нужно. Абцёр пот з ілба адзін з бугаёў. Ты ж без маски яго захерачыў. 2 нядзелі дома будешь сядзець, і каб не вылазіў, бо штрафака улепяць. Ідзі ты! Махнуў рукой шакалка і пайшоў да хаты. Праз імгненне ўзнік на ганку з пугай у руках і замахнуўся на ёлупняў, што не змаглі даць рады вепруку. Бярыце кабана і шуруйце, бо пугай ксціць буду! Бугаі ўзялі вепрука за заднія ногі і пацягнулі ў бок прычэпа, пакідаючы за сабой брудна-крывавы след. Усё? Запытала старая, калі цяжка дыхаючы шакалка ўваліўся ў сені. Кабзда! Вычарпаў тэму дзед і заваліўся на ложак. Стары сядзеў на лаўцы, упёршыся локцямі ў ногі і курыў заборысты самасад пазалеташняга ўраджаю. Вуліца была бязлюднаю, ярка свяціла вясновае сонца, жыццё напаўнялася сокамі і набывала дадатковы сэнс. На ўзгорку, за 300 метраў ад дзедавай хаты, стаў рэйсавы аўтобус. З яго выйшлі 2 чалавекі. Такая актыўнасць прыцягнула ўвагу шыкаўкі, які рэдка бачыў сярод працоўнага тыдня людзей, што з'яўляліся з дзённага аўтобуса. Яны прайшлі міма. Нейкая гарадская з носам да нябёсаў і дзіўны кудлаты чалавек у акулярах з тоўстымі лінзамі. Можа, к монахам? Падумаў дзед і пракашляўся на ўсю іванаўскую. Здрасте. Важна сказала кабета, праходзячы паўз старога. Здравствуйте. Кіўнуў шакалка мінакам. Хутка яны зніклі за паваротам, а стары застаўся дачакацца першых удзельнікаў несанкцыянаванай вясковымі ўладамі акцыі, занураны ў цяжкія роздумы і старэчую дрымоту. Праз якую гадзіну побач з шакалкам, якога адолела дрымота, пачалі збірацца людзі. Яны абмяркоўвалі апошнія вясковыя навіны, і паступова ўзровень гучнасці дасягнуў крытычнай адзнакі. Дзед абудзіўся. Ён шумна выпусціў паветра з лёгкіх, пачаў сувора сапці і кашляць, натоўп змоўк,
і паглядзеў на свайго нефармальнага лідара. Дзед, у сваю чаргу, адным адкрытым вокам ацаніў памер сходу, налічыў рэкордныя 8 чалавек і закурыў. Не паспелі людзі пачаць новую тэму, як з-за павароту вынырнула дзіўная парачка. Гарадская кабеціна і мужчына ў масіўных акулярах, і рушыла да сходу. Дзеравенскія з цікаўнасцю глядзелі на чужакоў, спрабавалі разгледзець у іх суседскіх унукаў, але па знешніх параметрах аніводны вясковец не пасаваў. Здрасце. Ужо болей ветліва павіталася кабета з дзеравенскімі, як падабралася да сходу. Яны ветліва загулі ў адказ. Яе спутнік стаяў і моўчкі глядзеў пад ногі. Выглядала на тое, што незнаёмых людзей ён саромеецца. А што у вас тут за сход? Са штучнай зацікаўленасцю спытала кабеціна. Да шыкаўкі прыйшлі, во! З дзедам пагаварыць. Акуратна сказаў нехта з мясцовых, падазрона зыркаючы на гарадскіх. А мы журналисты из Груздева. Приехали посмотреть, как вы тут живете. Жыццярадасна заявіла кабета, смакуючы наперад здзіўленыя ахі-ды-вохі, святочны гармідар і, магчыма, хлеб-соль. Але рэакцыя была стрыманай і не прарочыла шчырай гутаркі. Груздзеўскую раёнку мясцовыя выпісвалі выключна для гаспадарчых мэт. Нехта чытаў праграму тэлеперадач і ўключаў любімы серыял. Нехта ў сытыя часы закручваў у яе шматок сала і потым саскрабаў чорныя літары з белай мякаці. Нехта сушыў на газетцы табаку і грыбы ці чакаў, пакуль саспеюць памідоры. Але каб чытаць... Таму прозвішча Дарэўская ні пра што не сказала дзеравенскім, калі Ірына нарэшце раскрыла карты. Усе моўчкі глядзелі пад ногі і давалі зразумець няпрошаным гасцям, што ім тут не рады. Але Ірына мела цвёрды намер паказаць увесь свой журналісцкі спрыт і разгаварыць качанаўскіх. Слышали, у вас тут бяда недавно случилась. Звонка працягвала Ірына, пакуль яе спутнік разглядваў свой абутак. Інтэрв'юіраваныя працягвалі гуляць у маўчанку. Со свиньями что-то случилось, да? Насядала Дарэўская. Ага. Ну? Не вытрымаў шакалка. І ўнутры Ірыны узбурапеніўся азарт сапраўднай журналісцкай удачы. Так, а может, расскажете, что случилось? Журналістка дастала з рыдыкюля дыктафон і тыцнула клавішу запісу ў прадчуванні слёзнага эпасу пра вясковую трагедыю. Здохлі. Прахрыпеў шакалка і харкнуў у бок. Дыялог не клеіўся. Стройная схема рэпартажу, якую Дарэўская загадзя намалявала ў сваёй галаве, ламалася проста тут і зараз. А как так вышло? Кабета спрабавала намацаць болевую кропку. А трасца яго ведае. Здохлі і здохлі. Нягледзячы на Дарэўскую, рэзюмаваў шакалка. Ясно. Працягла выдыхнула Ірына, але засталася на месцы разам са сваім спутнікам. Мясцовыя канчаткова прыціхлі. Над качанаўскім мітынгам навісла гулкая ціша. Грознага выгляду шакалка велічна сядзеў на сваім троне, побач з ім стаялі людзі і глядзелі на ногі. Дарэўская разам са сваім спутнікам, уфолагам з вобласці, абрала палітыку чакання. Яна ўжо схадзіла са спікерам-экспертам на поле пашукаць кругі, абмеркавала з ім анамаліі, якія яны ўбачылі па дарозе, і прыйшла да адназначнай высновы аб тым, што вяскоўцы сапраўды сутыкнуліся з іншапланетным уварваннем і хваробаю невядомай зямной цывілізацыі. Але для паўнавартаснага рэпартажу не хапала чалавечых гісторый. Эмацыйнага аповяду нейкай бабулі пра нявінна загубленага парсючка, якому яшчэ жыць і жыць. Яна гатова была ўкласці ў вусны свайго патэнцыйнага спікера неабходны ёй набор слоў, але сутыкнулася з беспрэцэдэнтным нежаданнем гаварыць.
Такія цяжкасці ёй не выпадалі нават з супрацоўнікамі сілавых ведамстваў, якія звычайна не валодалі цыцэронаўскім красамоўствам і патрабавалі вокамгненнай рэдактуры прама ў часе дыялогу. Іра пастаяла яшчэ пару хвіль у цішы і перайшла да наступнага прыёму са свайго ўнушальнага арсенала – правакацыі. А может, и без свиней вам нормально? Яхідна запытала Дарэўская, назнарок пасміхаючыся так, нібы ўтварыла страшэннае гадства і не збіралася выбачацца за свой учынак. «Ці ты дурная, ці ты з бацькам спіш?» Не стрымаўся нехта з мясцовых. Пачалася заварушка, вяскоўцы забурлілі. Иди отсюда, журналистка, понаписываешь тут херни, паскуда! Крычалі людзі, пакуль гаротная Іра з памярцвелым тварам спрабавала выключыць дыктафон. На вуліцы ўзняўся страшэнны шум, які Качанова чула ў апошні раз падчас бойкі ў суседніх ярмошках. Іра прыняла рашэнне неадкладна браць лахі пад пахі і рваць ад агрэсіўных крыстоў. Зрабіла крок назад, схапіўшы за руку свайго спутніка. Дзеравенскія абступілі парачку і абсыпалі іх каларытнымі праклёнамі. Раптам прагучаў пранізлівы свіст. Збоку здзічэлага яблыневага саду да абураных людзей выбегла тройца ў цёмным адзенні. Двое крычалі і размахвалі рукамі, трэці трымаў над галавою тоўсты чорны дручок. «Немедленно разойдитесь! Ваша акция не санкционирована! Не вынуждайте нас применять физическую силу и специальные средства! Будьте благоразумны!» Кулямётнай чаргою выстрэльваў фразы ў натоўп чалавек, што бег з дручком. Ягоны твар, як і твары калег, быў скрыты балаклавай, але мясцовыя нават у стане шоку пазнавалі Ананіча, Жыркова і Кавалёва. Справа была дрэнь. Вяскоўцы арганізаванай калонай кінуліся да хаты шыкаўкі і абсалютна забыліся на свайго лідара, што застаўся сядзець на лаўцы і сузіраць дзею. Аслупянелая Дарэўская і яе спутнік уфолаг стаялі на месцы і спрабавалі зразумець, што ўвогуле адбываецца. Жанна Рыгораўна вартавала з боку поля. Як толькі людская хваля рынулася да дзвярэй шыкаўкавай хаты, яна пабегла ў іх бок з благім матам. Вецер калыхаў яе круты начос. Ногі ледзь трымалі на слізкай і вузкай сцежцы. Жанна Рыгораўна гнала ва ўсю моц, каб спыніць вяскоўцаў да таго, як яны схаваюцца ва ўкрыцці. Калі да хаты заставалася якіх 10 метраў, нага чыноўніцы па-здрадніцку паехала на шляхетна раскіданай гразі. І бедная Жанна Рыгораўна распласталася на зямлі. Бултыхнулася пузам у калюжыну, напоўненую вясновымі сокамі. Жанчына ляжала ў мярзотнай жыжы і, як жук, варушыла рукамі і нагамі, спрабуючы ўзняцца. Люди, остановитесь! Раўла яна спужаным вяскоўцам, што беглі ў шыкаўкаву хату. Прошу вас, как мать! Жанна Рыгораўна падняла двух сыноў. Адзін моцна піў, другі рыхтаваўся да гэтага, але сам факт мацярынства жанчына ўсё адно лічыла вызначальным аргументам у любой спрэчцы і выкарыстоўвала яго ўсякі раз, калі чалавек упарціўся і не хацеў пагаджацца. Але людзі былі глухія да мальбы Жанны Рыгораўны і пад уплывам інстынкту самазахавання і прыроднай баязлівасці зніклі за дзвярыма. Перапэцканая брудам чыноўніца заплакала ад нервовага перанапружання. У гэты час на пятачку перад домам шыкаўкі адбываўся брутальны разгон. Кавалёў у масцы падбег да уфолага і ад усёй душы ўваліў яму дручком у галаву. Спецыяліст па іншапланетных цывілізацыях, які сутыкаўся з такой агрэсіяй толькі ў школцы, заскавытаў ад болю і паваліўся на зямлю. Кавалёў адпрацаваў яшчэ некалькі ўдараў дручком і нагамі, упэўніўся, што уфолаг абясшкоджаны, і кінуўся да шыкаўкі.
Ананіч і Жыркоў у гэты час схапілі ашалелую ад стрэсу Дарэўскую і пацягнулі яе з сабой. Я журналіст! Раўла Іра і спрабавала выцягнуць з рыдыкюля пасведчанне голасу груздзеўшчыны. Але Ананіч і Жыркоў як след трымалі Дарэўскую за рукі і ніяк не рэагавалі на ёкат. Кабету пасадзілі ў машыну і закрылі ўсе дзверы, каб яна не дала рады выбрацца. Кавалёў спрабаваў падняць Шыкаўку, які крыў матам, з лаўкі, але той моцна ўчапіўся ў яе жылістымі рукамі. Да ўчастковага падбеглі галава сельсавета і дырэктар свінакомплекса. Утрох яны зацягнулі старога ў машыну і кінулі побач з Дарэўскай. Дзед крычаў, агрэсіўна біў нагамі і на ўсе лады дэманстраваў непадпарадкаванне. Спакаваўшы старога, Ананіч, Кавалёў і Жыркоў накіраваліся да жытла Шыкаўкі. Вочы ўчастковага наліліся крывёю, ён цяжка дыхаў і поўніўся рашучасцю. Як троіца параўнялася з хатаю, Ананіч кінуўся падымаць з гразі Жанну Рыгораўну ў слязах, а Кавалёў лупіць дручком у трухлявыя дзверы. Ничего, мы восстановим законность, Жанна Григорьевна. Прыгаворваў Леанід і дапамагаў жанчыне ўзняцца. Кавалёў працягваў метадычна мясіць дзверы, але яны не рэагавалі на законныя патрабаванні прадстаўніка ўлады. Брыгада была вымушана рэціравацца. «Мразі!» – сплюнуў участковы напаследак. На дарозе ляжаў уфолаг і вывучаў нябёсы скрозь пабітыя акуляры. Лоб ягоны быў акрываўлены, а думкі скіраваны ў космас. Глава 8. Кіпелаў сядзеў у сваім кабінеце і выстукваў рыбу для новай аўтарскай калонкі ў рубрыку «Точка кіпення». Гэтую элеганцкую гульню слоў і фармат ён вынайшоў ужо даўно, але толькі тут, у Груздзеве, атрымаў карт-бланш на рэалізацыю задумы. Андрэй старанна падбіраў эпітаты, думаў над дасціпнымі на яго густ абаротамі і выдаваў пасквілі на зададзеную тэму. Нават унутры яго счарнелага ад жоўці арганізма нешта падобнае на сумленне часам магло скурчыцца так, што была патрэбна як мінімум бутэлька водкі, каб раскурчыцца назад. Напярэдадні ў Кіпелава адбылася тэлефонная размова з Лыкам, і партнёры па ідэалагічнай звязцы вырашылі зрабіць моцны інфармацыйны ўкід і даць па мардасах усім, хто скардзіцца на адсутнасць свініны. У сваім новым творы Андрэй называў гэтых скаржнікаў свінаедамі, якія абуржуіліся, вепруковымі адэптамі, свінячай зграяй прыдуркаватых абжор. І пісаў пра тое, што свіння, на секундачку, не мае нічога агульнага з палітычнай стабільнасцю і ні ў якім разе не адлюстроўвае каштоўнасцей дзяржаўнай ідэалогіі. Если эти свиноеды хотят раскачать лодку, в которой сами же и сидят, беззаботно чавкая копчеными ребрышками, то нам с ними однозначно не по пути. Они уже давно променяли совесть на килограмм шашлычного мяса и теперь только и ждут, чтобы вцепиться в руку, дающую им хлеб, соль и то самое мясо, которым они грезят. Далей ішоў глыбокі геапалітычны аналіз, удумлівыя паралелі і аналогіі з заходнім светам буржуазных каштоўнасцей і ілюзорнага дастатку. А ў канцы Кіпелаў ставіў тлустую кропку сваёй фірмовай фразай «Вось яна, кропка». Выходзіла смела, элегантна, актуальна, праблемна. Галоўны рэдактар прастагнаў ад задавальнення, адправіў калонку на друк, і ў гэты момант пазванілі. «У апарата?» – пачаў размову Андрэй. «Да, я... ну...» Голас у слухаўцы манатонна тарабаніў нейкі доўгі тэкст, і міміка галоўнага рэдактара паступова трансфармавалася з ганарліва-пагардлівай у здзіўлена-гнеўную. Яму сказалі нешта такое, ад чаго Кіпелаў выйшаў з душэўнай раўнавагі і нават троху змяніўся колерам з твару. Чырвоны бурак плаўна наліўся насычаным слівавым колерам раз'ятранасці. Вы
Там совсем охранели дебилы. Да я на вас телегу в область накатаю, все свои связи в министерствах подключу. Крычаў ён у слухаўку, хоць ягоны суразмоўца ўжо скончыў маналог і званок. Кіпелаў цяпер роў маравеў, каб хоць неяк прадэманстраваць кантроль над сітуацыяй. Але справы былі швах. Яго падначаленая Ірына Дарэўская знаходзілася ў пастарунку міліцыі за ўдзел у несанкцыянаванай акцыі ў вёсцы Качанава. Званіў прэс-афіцэр Віктар Кавалёў. Чалавек, з якім Дарэўская аб'ехала ўвесь раён і апісала кожнага маргінала Груздзеўшчыны. Чалавек, абавязаны Ірыне такой колькасцю прэмій за ўзорную прафілактыку правапарушэнняў. Чалавек, які так часта званіў ёй і Кіпелаву з просьбай паставіць прэс-рэліз, што зараз галоўнаму рэдактару бракавала цэнзурных слоў. Зусім. Ён выйшаў з кабінета і імкліва накіраваўся да юрысткі, што сядзела ў бухгалтэрыі. Где Снежана? Гаркнуў Андрэй. Она вышла. Адказала галоўбух Валянціна, не падняўшы вачэй ад манітора камп'ютара. Где, вашу мать, Снежана? Зароў галоўны рэдактар, і пачырванелая Валянціна вызірнула з-за манітора. А я ей сейчас позвоню и скажу, чтобы хутенько к вам забежала. Замітусілася перапужаная жанчына і рукамі, што затрэсліся, пачала шукаць нумар у запісной кніжцы. Алло, Снежаночка, тебя Андрей Павлович хочет видеть. Да, прямо сейчас. Снежан, срочно, ты меня слышишь, Снежана, бегом. Валянціна паклала слухаўку і вінавата ўсміхнулася. Праклятая Снежана была на манікюры і нахабна адмаўлялася вяртацца ў рэдакцыю, але галоўбух была ўпэўнена, што яе дар пераканання спрацаваў. Андрей Павлович, через 5 минуток она к вам зайдет. Отошла документы отправить. Выратавала сяброўку Валянціна. Кіпелаў з усёй моцы бразнуў дзвярыма і з задышкай п'янчугі паляцеў назад у кабінет. У рэдакцыі пачалі шушукацца. Кіпелаў з пахмелля быў агрэсіўны, але ў такім стане яго не бачылі ўжо вельмі даўно. Галоўбух імгненна напісала ў рэдакцыйны чат, у якім не было Кіпелава, што «этот алкаш взбеленился». Усе ў момант паселі за працоўныя сталы, каб ствараць руплівую ілюзію рабочага працэсу. А Булцевіч скінуў у чацік лінк на песню «I am the Walrus». Ніхто так і не зразумеў, навошта, але адказны сакратар быў вельмі задаволены сабою і прашаптаў. Well. Кіпелаў у 2 глыткі выпіў шклянку вады і ўзяў у рукі тэлефон. Ён званіў Лыку. Степан Ильич? Кипелов. Степан Ильич, тут какая-то херня случилась. Журналистку мою задержали. Как задержали? Приехала у Качанова работать по нашей с вами теме. Ее там и приняли. За что? Да бог его знает. Говорят, что участвовала в какой-то там акции. Ну а какая акция у Качанова? Там 3 калеки живут. И тем уже давно пора на тот свет собираться. Как пускай сидит? Степан Ильич, как вы ничего не можете сделать? А кто работать будет? Как это сам напишу? Понял, Степан Ильич. Кіпелаў паклаў тэлефон на стол. Твар стаў канчаткова слівавым. Галоўрэд падышоў да шафы і дастаў адтуль бутэльку. Наліў палову гранчака і кульнуў адным махам. Трэба было зняць стрэс. Лыка сказаў, што Дарэўская, затрыманая на акцыі мясцовых жыхароў, выкрыквала нейкія лозунгі, правакавала беспарадкі. Дадаў таксама, што ёй пашчасціла і адсядзіць максімум 3 сутак. Па інтанацыі ідэолага было зразумела, што спрачацца няма сэнсу. Кіпелаў з такім сутыкнуўся ўпершыню і не разумеў, што рабіць, таму кульнуў яшчэ палову гранчака. Адпусціла. У гэты момант у дзверы пагрукалі, і ў кабінет увайшла, гучна цокаючы абцасамі і жуючы гумку, ярка нафарбаваная Снежана. Искали? З абыякавасцю ў голасе і позірку запытала юрыстка. «Пашла вон, Снежана», – спакойна сказаў Кіпелаў, наліваючы 3-ю. Унутры галоўнага рэдактара бушавала чорная жоўць.
Андрэй Паўлавіч Кіпелаў у маладосці быў на добрым рахунку. Ён меў набор якасцей, неабходных для таго, каб нівеліраваць прафесійныя недахопы уменнем ладзіць з патрэбнымі людзьмі. Так, ён выпіў бутэльку каньяку з харошым чалавекам і замест абавязковага размеркавання ў раённай газеце атрымаў магчымасць самастойна абраць месца працы. А потым выпіў гарэлкі з генералам пасля інтэрв'ю і замест спецназа пайшоў служыць у рэзерв. Карацей, малады журналіст Андрэй Кіпелаў абзавёўся патрэбнымі сувязямі і адчуў сябе няўразлівым. У хуткім часе ён уладкаваўся на цэнтральнае тэлебачанне і атрымаў магчымасць працаваць на важных урадавых мерапрыемствах. Менавіта тады малец адкрыў мімічную здольнасць транспартаваць левае брыво з кропкі А у кропку Б і стаў гаварыць, трохі выпінаючы ніжнюю губу і ўсім сваім выглядам дэманструючы перманентную заклапочанасць лёсам краіны. Там жа, на цэнтральным тэлебачанні, Андрэй, упэўнены ва ўласнай абаяльнасці і майстарскім абыходжанні з жанчынамі, вырашыў закруціць службовы раман з начальніцай. Але чамусьці кабета не паддавалася на маніпуляцыі з кніжак па псіхалогіі і адказвала пагардаю на намеры шалахвоста. Пазней высветлілася, што муж начальніцы дазнаўся пра замах на сваю тэрыторыю і адрэагаваў. Муж займаў важную пасаду ў сілавым ведамстве, таму Андрэй вельмі хутка перайшоў у аддзел рэагавання на скаргі чытачоў і стаў там працаваць з гарадскімі блазнамі. Абражанае эга Кіпелава неадкладна запатрабавала водкі ў якасці кампенсацыі, а эга сваё Андрэй вельмі любіў і пярэчыць яму не асмельваўся. Пасля чарговага бахалаю і сабатажу сюжэта для перадачы яго ветліва папрасілі на выхад, і тады Андрэй згроб дакучыў усе рэшткі свайго абаяння і пайшоў на размову да дырэктара цэнтральнай ваеннай кінастудыі. Перамовы былі імклівымі і бурлівымі, таму хутка Кіпелаў атрымаў пасаду і магчымасць красці. З кожнай патрыятычнай стужкі ён меў свой не меней патрыятычны працэнт і лічыў гэта ганарарам за лаяльнасць. Кантралявальныя органы мелі іншае меркаванне і паставілі Андрэя Паўлавіча перад складаным жыццёвым выбарам. Удумлівай, месцамі самаахвярнай ідэалагічна правільнай калумністыкай і турмой з канфіскацыяй маёмасці. Кіпелаў абраў калумністыку. Спачатку ён пісаў свае калонкі ў цэнтральнай прэсе і ў абедзены перапынак куляў чарку ў гарадской лазні непадалёк. Але ў хуткім часе вобраз дзёрзкага аксакала збузаваўся. Калонку «Кропка кіпення» замянілі на болей актуальную і своечасовую рубрыку «Парламенtsкі акорд», а Кіпелаў быў сасланы галоўным рэдактарам у раёнку. Ад пастаянных патаканняў свайму эга ў Кіпелава разбалелася пячонка. Ён стаў азызлым і чырвоным. Ад былога сталічнага бляску засталося толькі фанабэрыстае брыво і калонка «Кропка кіпення». Але на маштабы самаацэнкі галоўнага рэдактара гэта практычна не паўплывала. Ён па-ранейшаму лічыў сябе недаацэненым і разлічваў на званочак са сталіцы знянацку. На жаль, усе ягоныя высокапастаўленыя знаёмцы і сабутэльнікі ці адбывалі пакаранне за крадзеж дзяржаўнай маёмасці, ці таіліся ў суседніх краінах ад справядлівага правасуддзя. Таму нават у моманты моцнай нявыкруткі Кіпелаў мог пазваніць хіба што генералу ў адстаўцы, які калісьці адмазаў яго ад войска і зараз знаходзіўся ў шчаслівым маразме. У Груздзеве Кіпелаў адаптаваўся доўга. Спачатку крэпка піў і буяніў, потым проста крэпка піў. Гэты пратэст працягваўся і сёння. Але зараз Андрэй Паўлавіч, абцяжараны сур'ёзнай па груздзеўскіх мерках пасадай і сумніўнымі перспектывамі ад яе пазбавіцца, працягваў п'янку хутчэй па інерцыі, адпаведна з кансерватыўнай традыцыяй самазаспакаення. Вакол пастарэлага Кіпелава, што папсаваў сабе твар і фігуру, амаль не засталося годных кабет, а нягодных ён выкарыстоўваў выключна для цялесных мэт, і тое па вялікіх святах. Карацей, у хвіліну прасвятлення чалавек з цяжкім мінулым, сумнай цяпершчынай і сумніўнай будучыняй
цвяроза зірнуў на свае перспектывы і вырашыў засяродзіцца на галоўным – імклівым знішчэнні сябе і апанентаў у аўтарскіх калонках. Цяпер Кіпелаў проста злаваўся. Не ад таго, што яго журналістка трапіла ў непрыемнасці і адчайна патрабавала дапамогі кіраўніка. Кіпелаў злаваўся, бо яго ўлады, сувязяў і таленту пераканання не хапіла, каб вырашыць гэта прасцецкае пытанне. Яго эга зноў атрымала крэпкі ўдар пад дых. І да вечара галоўны рэдактар мусіў зрабіцца п'яным, як калгасныя мужыкі. Глава 9. Так склалася, што ўсе супрацоўнікі міліцыі ў Груздзеўскім раёне былі Кавалёвы. Дзіва, але яны не былі крэўнымі і не набіраліся на службу па алфавіце. Іх адбіралі па прынцыпе адсутнасці абстрактнага мыслення і, адпаведна, па здольнасці прымаць на павер усе значныя і абавязковыя для выканання даручэнні кіраўніцтва. Кіраваў груздзеўскай міліцыяй Юры Кавалёў. Чалавек строгіх маральных прынцыпаў, заснаваных на бясспрэчным падпарадкаванні волі старэйшых па званні. Інтэлект начальніка міліцыі базіраваўся на 3 прачытаных ім ад коркі да коркі кнігах. Основы идеологии молодого независимого государства, Уголовный кодекс и настольная книга охотника и рыболова. Так што ў колах людзей у пагонах ён славіўся як чалавек нечакана адукаваны і начытаны. Будынак груздзеўскай міліцыі лічыўся адным з самых вартых увагі ў гарадку. Двухпавярховая цагляная спаруда была надзейна заканапачана бела-блакітным металапрофілем, пустыя вачніцы вокнаў глядзелі на навакольны свет скрозь сталёвыя краты. Тэрыторыя вакол адміністрацыйнага будынка была абнесена моцным бетонным мурам з калючым дротам, каб мясцовая злачыннасць не мела аніякай магчымасці вырвацца з учэпістых лап правасуддзя і зрабіць нешта жудасна супрацьзаконнае. Злачыннасць, якую заканадаўства загнала па хатах, пры нагодзе пагражала міліцыі кулаком. Бывала, п'яны мужык паб'е жонку дома. Ці калгаснік дадому сцягне мех зерня. Ці чалавек раптам прыдумае гнаць у лесе самагон на продаж. Тады міліцыя распраўляе свае шырокія плечы, і ўсе Кавалёвы ў момант кідаюцца лавіць злодзея. Праводзілася і прафілактычная праца. Калі п'яны мужык біў жонку не ў першы раз, то яго накіроўвалі на суткі адумацца, а потым рахманага вярталі назад да жонкі, што ашалела ад шчасця. Калі калхазан сцягнуў мех зерня дадому, дык звычайна садзілі яго на 5 год з канфіскацыяй, каб іншым калгаснікам не панадна было. Ну а з Сэмам было прасцей за ўсё. Яго пілі ўсе, таму заставалася хіба сачыць за тым, каб на сталах груздзяўчан з'яўляўся якасны прадукт па коштах, адобраных найвышэйшым кіраўніцтвам. Займаўся пытаннямі цэнаўтварэння асабіста Юры Кавалёў. Усе Кавалёвы ў органах былі людзьмі стойкімі і самаахвярнымі. Груздзяўчане ставіліся да іх з вялікім даверам і па афіцыйных дадзеных ацэньвалі працу ўсіх без выключэння Кавалёвых станоўча. Само сабой, здараліся і выключэнні, але такія людзі прадказальна выяўляліся сур'ёзна пітушчымі і з неаднаразовымі праблемамі з законам у мінуўшчыне, цяперышчыне і будучыні. І закон ставіўся да такіх грамадзян адпаведна, люта караў. Голас Груздзеўшчыны рэгулярна пісаў пра такіх у сваіх артыкулах, што былі адобраны і адзначаны на самым высокім узроўні. Выступаў у мясцовай прэсе і Юры Кавалёў асабіста. Яго словы Кіпелаў забараняў цэнзураваць і хоць неяк інтэрпрэтаваць і публікаваў без купюр са словамі «у пячаць прыдурка». Нерадивые граждане, имеющие и будущие иметь проблемы с правосудием и действующим законодательством, будут отвечать перед сотрудниками милиции, властью и другими компетентными органами по всей строгости закона и понесут ответственность в соответствии с Уголовно-процессуальным кодексом и другими нормативными актами, действующими на территории страны и отвечающими всем международным нормам.
В случае неповиновения и оказания сопротивления сотрудникам правоохранительных органов, блюдущих соблюдение действующего законодательства, эти категории граждан будут наказаны по всей строгости этого законодательства. Я заявляю совершенно открыто, что наше правосудие одно из самых правильных в мире, и лица, открыто выступающие против правоохранительных органов, должны быть привлечены к соответствующей ответственности. Вось як начальнік груздзеўскай міліцыі пракаментаваў рэзанансны выпадак крадзяжу ў сельмагу. Матэрыял выйшаў пад загалоўкам «Пад ахрану сдай сельмак, сам себе не будзеш враг». А Лыка, як прачытаў гэты тэкст, паклаў газету на стол са словамі «Хорошо сказаў». Адным словам, праваахоўныя органы ў Груздзеве работалі. Зараз у аддзяленні міліцыі знаходзіліся 5 парушальнікаў. Валера Гапонаў скраў гуся ў суседкі і пасмажыў яго на закусь. Сяргей Грук да сінякоў пабіў жонку, што заікнулася пра дах, які цячэ. Дзіма Мацулевіч зноў узяўся за старое і сярод ночы вынес з сельмага 2 пляшкі чарніла, бохан хлеба і банку тушонкі. А Шыкаўку і Дарэўскую прывезлі з Качанава зусім нядаўна, і правасуддзе мусіла разабрацца ў ступені вінаватасці гэтых людзей. Шыкаўка быў паранены пры затрыманні. З дзедавай галавы ішла кроў, але медыкаў ніхто не выклікаў, таму што выклік давялося б фіксаваць, здымаць пабоі і нейкім чынам усё гэта афармляць. Супраціў пры затрыманні? Гэта б негатыўна сказалася на іміджы праваахоўных органаў, якія не змаглі ўкантрапупіць 85гадовага дзеда. Упаў сам ды ляснуўся галавою аб бетонную падлогу? Не даглядзелі. Няхай лепей пасядзіць так, само пройдзе. Стан Дарэўскай таксама выклікаў некаторыя пытаннічкі. Кабета ўвесь шлях з Качанава да Груздзева крычала, што яна журналістка, што асабіста ведае Кавалёва і спрабавала камусьці пазваніць. Атрымала поўху і тады трохі сцішылася. Але зараз была зусім бледная і глядзела ў пустэчу шалёным позіркам, нібы пісала свежы тэкст. На пытанні не адказвала, на знешнія раздражняльнікі не рэагавала. Адзін Кавалёў нават запытаў іншага: «Она, можа, тю-тю?» Другі паглядзеў на Іру і паціснуў плячыма. «А я хз». На гэтым дыягностыка была скончана, і абодва Кавалёвы пайшлі гуляць у нарды. «Деда, а тебя за што?» Са спачуваннем запытаўся ў Шыкаўкі Мацулевіч. Холера ведае, трасца іх маці. Прашипеў дзед і абхапіў рукамі галаву, якая гудела. Дзеду хацелася курыць, але ўсю табаку і карабок запалак забралі пры затрыманні. У камеры пахла нейкім асаблівым міліцэйскім духам. Сырая сумесь нямытай формы, тухлых матрацаў, мачы і гумы. Чалавек, што аднойчы пабыў у груздзеўскім пастаронку, ніколі і ні з чым не пераблытае гэты водар. Кавалёвы з ім даўно звыкліся і нават прынюхваліся да людзей у спробе распазнаць сваіх. А вось цывілаў без звычкі гэты букет засмучаў да лёгкіх ванітаў. «Шыкаўка, на выхад!» закрычаў нехта і адкрыў старому дзверы. Шакалка, што адключыўся, схамянуўся і пачакільгаў з камеры са сваім неапазнаным правадыром. Дзеда вялі на допыт. Дзіма Мацулевіч праводзіў Шыкаўку з пачувальным поглядам і пра сябе падумаў: «Во дзед даёт. Наверное, па-крупнаму нешта ўкрал». У суседняй камеры на тухлым матрацы нерухома ляжала Іра Дарэўская. Глядзела на жоўтую сцяну і спрабавала разгледзець на ёй справядлівасць. Але бачыла толькі непрыстойнае слова і наглядную ілюстрацыю да яго. Жыццё павярнулася да Дарэўскай самым непрывабным месцам і круціла ім перад тварам журналісткі. У невялікім пакойчыку ў паўзмроку сядзеў следчы Артём Кавалёў, 32гадовы ураджэнец Караева, зямляк начальніка міліцыі. Бамбі залічыў сябе мацёрым і такім, што можа калоць людзей. Ён расколваў самагоншчыкаў, злодзеяў, гвалтаўнікоў і нават аднаго карупцыянера. Яго, праўда, усё ж адпусцілі пасля званка з вобласці, так што дзед падаваўся Артёму лёгкай здабычай.
Сейчас дам протокол, дед там свой крестик поставит, и все дела. Оформляю, передаю материалы в суд. Там штраф за организацию незаконного массового мероприятия. Сопротивление деду шить никто не будет. Это бред. Думаў пра сябе Кавалёў. Але перад самым з'яўленнем шыкаўкі Артёму пазваніў начальнік. Следчы ўважліва выслухаў доўгую метафарычную прамову земляка караюцца і заўважна паплыў. Было загадана шыць деду крыміналку. Дзверы адчыніліся, і ў пакой уваліўся стары. На твары запяклася кроў, сам шакалка выглядаў знясіленым. Звычайна суворы следчы зараз вырашыў праявіць павагу да старасці і ўзняўся, каб дапамагчы деду сесці. Дед адказаў рэзка: Каб цябе черти драли. Что ты бяжыш, усраўшыся? Сам сяду. Кавалёў адчуў сябе няёмка і, каб схаваць уразлівасць свайго становішча ў гэтай сітуацыі, загаварыў строга. «Гражданин Шикаука, вы тут давайте без этого вот. Ведите себя в соответствии». Эй, не дуры ты головы, шпак. Дед плюхнуўся на крэсла і без жаднай цікавасці да ўсяго гэтага ўзяў са стала Кавалёва цыгарету. Спичку дай деду. Кавалёў сумеўся ад такога бесцырымоннага нахабства, але чыркнуў запальнічкай і прапанаваў деду прыкурыць. Шакалка глыбока зацягнуўся, паморшчыўся ад казённага тытуню і адхаркнуў макроту на падлогу. Кавалёў не стрымаўся. «Дед, ты понимаешь, где ты находишься? Ты сейчас у отделения милиции, у статусе задержанного. Тебя вызвал на допрос законный представитель власти. Прояви должное уважение». Следчы вырашыў, што афіцыйныя ноткі афарбуюць размову ў правільнае адценне. Хера ты ад мяне хочаш? Раздражнёна спытаў Шыкаўка. Так Кавалёў зразумеў, што допыт можна пачынаць. «Дорофей Викторович Шикаука, 1935 года рождения. Все правильно?» Ты мент ці срака? Сам не ведаеш? Шакалка быў абураны ўзроўнем дыскурсу і не збіраўся спрыяць працы следчага. «Адрес проживания, улица Паштовая, дом 12». Сам праб'еш, як захочаш. Да Кавалёва дайшло, што допыт будзе няпростым, і ён перайшоў да самай сутнасці таго, што адбылося. «Дорофей Викторович, где вы были 2 апреля у период с 11:00 до 14:00? Ля хаты. Что делали? Курыў, ды яйцы часаў. Может быть, общались с кем-то?» Но хто міма шоў, з тым і абшчаўся. Перадражніў Шыкаўка. «Фамилии назвать сможете? С кем говорили?» Не помню. Памяць у старога херня. «Ну, может, успомните, об чем конкретно говорили?» Хе, а як не помню? Помню, ага. Схамянуўся Шыкаўка і раптам замоўк на самым цікавым месцы. «І?» — па-майстэрску дадавіў следчы. «Аб чым гаварылі?» Што есці няма чаго. Што курыца тая. Ужо вонь тут вот. Дед узяў сябе за маршчыністую скуру ў раёне кадыка і паспрабаваў паказаць Кавалёву ўзровень наетасці птушкай. Кавалёў пасміхнуўся і пачаў нешта шрайбаць. Сівыя валасы і жыццёвы досвед падказалі Шыкаўку, што нешта не так, але ён прамаўчаў. «То есть выражали недовольство. А сколько вас было, напомните?» Кавалёў запуліў кантрольнае пытанне, якое мусіла паставіць тлустую кропку ў фінале гэтай фенаменальна распісанай караеўцам партыі. Кажу табе, хто міма праходзіў. Чалавек 5 мо і было. Сказаў Шыкаўка і ў гэты момант зрабіўся арганізатарам несанкцыянаванай акцыі, якая прайшла з грубымі парушэннямі грамадскага парадку і выказала жорсткую крытыку па сітуацыі ў рэгіёне. Старому заставалася толькі паставіць сваю крывулю на паперы і адпраўляцца назад у камеру.
Артём Кавалёў трыумфаваў. Ще пару хвіль таму дзед падаваўся крэпкім арэшкам, а зараз сам загнаў сябе ў нявыкрутку. Дорофей Викторович, а как вы отреагировали на законное требование сотрудника правоохранительных органов? Капнул следчий ще глыбей. Кого? Раздражненно прохрипел Шикаўка. Участкового вашего, Антона Ковалева. Эна! Трасца яму ў бок. Ён шапку на галаву і паляцеў на нас. Крычаў нешта, як дзікі, і палкай сваёй махаў. Я яму сказаў: «Малец, я твайго бацьку знаю. Ідзі дамоў, бо зараз адтаўку на горкі яблык». А он что? Палкай мне па гарбах заехаў. Ну, я яму каршня даў. Бацьку яго даваў, і яму даў. Артём Кавалёў замаўчаў. Пакойчык запоўніўся ціхімі гукамі. Асадка хадзіла па паперы, час ад часу пракашліваўся стары Шыкаўка. Праз 15 хвілін следчы скончыў пісаць і працягнуў дзеду паперу. «Ознакомьтесь!» На паперы было написано: 2 апреля приблизительно в 10:30 я, Дорофей Викторович Шикавка, вышел из дома по улице Почтовой, 12, в котором проживаю вместе с супругой, и сел на самодельную деревянную лавочку. Целью моего выхода на улицу было привлечение внимания к себе и к проблеме, которая, по моему мнению, имеет место быть в Качаново. Спустя некоторое время ко мне подошли местные жители. Их имен я не запомнил, и также начали выражать недовольство ситуацией в районе, местной властью и непосредственным руководством Груздевского района, чем выразили свой протест и несогласие с линией, проводимой руководством района. Мы выкрикивали лозунги, жаловались на жизнь и всячески критиковали политику руководства. Через некоторое время перед нами появились представители местной власти в лице участкового Антона Ковалева, а также председателя сельского исполнительного комитета Леонида Ананича и потребовали прекратить несанкционированную акцию и немедленно разойтись. Я и остальные присутствовавшие на митинге граждане отказались подчиниться законному требованию. В ответ на просьбу сотрудника правоохранительных органов я пообещал ударить его ногой, чем нанес угрозу его здоровью. Когда сотрудник милиции попытался меня задержать, я ударил его ногой в мягкие ткани чуть ниже поясницы, что повлекло кратковременное расстройство его здоровья. Свою вину полностью признаю и раскаиваюсь в содеянном. С моих слов записано верно, мною прочитано, число, подпись. Акуляры старога загінулі смерцю храбрых у Качанаўскай бітве. Да і чытаць Шыкаўка ўмеў толькі па складах і не заўсёды разумеў сэнс напісанага. Кавалёў сядзеў за сталом і моўчкі глядзеў на старога. У яго вачах чыталася відавочная насалода працэсам, нібы ён зноўку аказаўся на выпускным побач з п'янай аднакласніцай і чакае, пакуль яна вырубіцца. Стары пакруціў у руках аркуш паперы, узяў са стала асадку і двойчы з усёй моцы правёў ёю па аркушы крыж-накрыж. Стрыжань прайшоў скрозь паперу і пакінуў 2 вялікія баразны на драўляным стале. Шыкаўка паглядзеў на шмаццё, што засталося ад пратакола, і паказаў Кавалёву свае гнілыя карычневыя зубы. Нешта порвалася, сказаў стары. Глава 10. Чуткі пра свіную смерць і брутальны разгон мірнага сходу разнесліся над Груздзеўшчынай імгненна. Спачатку у суседнім Караеве загаварылі пра мёртвых жывёл, страшэнную хваробу і збітых людзей. Пасля чуткі абраслі мохам домыслаў і папаўзлі па ярмошках. Там гаварылі пра нейкі праклён манахаў, людзей у чорным з вялікімі кійкамі і смерць, смерць, смерць. Урэшце рэшт, гіпертрафіраваныя байкі дапаўзлі і да райцэнтра, і тады груздзяўчане зрабілі тое, што ўмелі рабіць найлепей. Сталі ў чаргу. Гістарычная памяць карэннага груздзяўчаніна захавала адбітак галодных часоў дэфіцыту.
Таму людзі ўспрымалі сучасную рэальнасць як шчаслівы выпадак і жылі чаканнем разрухі і пустых ятак. Трывожныя чуткі раптам атакавалі груздзеўцаў. Груздзеўцаў, чыё другое імя хітрасць, а трэцяе горкі вопыт. Груздзеўцаў, якія будуюць сваю будучыню ў рэжыме пастаяннага страху і болей за ўсё на свеце цэняць стабільнасць у крамах, страўніках і думках. Не трэба і казаць, што мысленны сігнал трывогі ў момант мабілізаваў інстынкты груздзяўчаніна і прымусіў яго стаць у чаргу перад усімі крамамі з мясной прадукцыяй. Людзі займалі месцы з ночы і чакалі, пакуль адкрыюцца дзверы, і можна будзе затаварыцца кілбасамі, вэнджанай грудзінкай, паляндвіцай, рабрынкамі, капытамі і вантробамі. Усім гэтым належала забіць свае лядоўні і маразільныя камеры, каб перажыць шарую гадзіну, пакуль свіное пракляцце манахаў не распусціцца ў цемры груздзеўскай ночы. Дарослыя стаялі ноччу, потым ішлі на работу і замест сябе прымушалі вартаваць дзяцей сярэдняга і старэйшага школьнага ўзросту. Бабулі і дзядулі бралі з сабою пасведчанні інвалідаў, ветэранаў і проста пенсійныя, каб чулыя тубыльцы прапусцілі іх без чаргі з павагі да ўзросту і гераічнага мінулага, а пасля можна было пыхкаць з 5 агромністымі торбамі свіной прадукцыі ў руках. Самыя смелыя і празорлівыя груздзяўчане, што мелі ўласнае падворышча, прынялі валявое рашэнне і перабілі ўсіх свіней на ўсялякі выпадак, пакуль пракляцце манахаў не дапаўзло і да іх крэўных. Карацей, увесь груздзеўскі раён ахапіла благая часіна і востры дэфіцыт свініны. Паўсюль рабілі шашлыкі, варылі халоднае, пхалі пальцамі кілбасы, вэндзілі рабрынкі і запякалі паляндвіцы, каб, не дай Бог, мяса не прапала, бо хто яго ведае, калі яно зноўку з'явіцца на гэтай праклятай зямлі. Прылаўкі ў крамах, як празорлівыя груздзяўчане і думалі, апусцелі вокамгненна. Над залежамі абветранай курыцы і цёмнай ялавічыны лёталі вялыя мухі. Прадавачкі лузгалі семкі і скардзіліся на адсутнасць наведнікаў, а людзі елі катлеты і па-блюзнерску варылі на свініне баршчы. Жыццё ў райцэнтры сціхла, фарбы пабляклі. Усё часцей на вуліцах горада можна было сустрэць жывых груздзеўцаў, што соўгаліся туды-сюды без спраў. Багата хто з іх пачаў думаць пра будучыню, пра запасы мяса, што чэзлі на вачах. Тыя ж, хто шурупіў, хто здзяйсняў асэнсаваныя працэсы ўнутры сябе, былі патэнцыйнай пагрозай для існуючай сістэмы кіравання імі. Калі груздзяўчане пачыналі думаць, у іх раптам з'яўлялася забагата пытанняў, для адказаў на якія ва ўпаўнаважаных прадстаўнікоў улады не хапіла б ні паперы, ні факсаў, ні рэгламентаванага для адказаў часу. Часткова з праблемай спраўляўся прадсядатель Невідзьмо, які ў самыя адказныя моманты быў на селектарным, у водпуску ці камандзіроўцы, але астатнія чыноўнікі такога сабе не маглі дазволіць. Таму былі вымушаны выдумляць фармальныя адказы, працаваць з насельніцтвам і ўзбагачаць сэрвісныя цэнтры рамонтам аплаўленых факсаў. Праз 2 тыдні пасля ўтаймавання качанаўскіх свіней і праз тыдзень пасля брутальнага разгону мірнага сходу каля хаты дзеда Шыкаўкі ва ўсім груздзеўскім раёне не засталося ніводнага лыча. Дайшло нават да крайнасці. У мясцовай настаўніцы нехта сурочыў сына, і ў сям'і беднай кабеты не знайшлося свінога пятачка, каб праліць праз яго ваду. Давялося бегаць па суседзях, шукаць артэфакт і множыць чуткі пра сур'ёзную хворасць дзіцёнка. У выніку абышлося. Сын выпіў ваду, пакачаўся пад сталом 8, адляжаўся пару дзён і стаў на ногі. Цуд народнай медыцыны і антыбіётык, які галава сям'і ў потайкі скарміў Ваську, спрацавалі ў тандеме вельмі эфектыўна. У Груздзеве адмяняліся запланаваныя на лета вяселлі. Людзі са слязьмі на вачах даставалі апошнія запасы на памінкі.
Нехта нават стаў рвачом-спекулянтам і паехаў у суседні раён закупляцца дэфіцытам, але тут дзяржаўны рэгулятар спрацаваў на апярэджанне. Былі ўсталяваны максімальныя адпускныя кошты на свініну і было забаронена прадаваць болей за 3 кілаграмы мяса і касцявой прадукцыі ў адны рукі. Той, хто паспеў паклапаціцца адразу, цяпер прадаваў мяса ў потайкі і толькі правераным асобам. Мясцовую прадпрымальніцу такі вывелі на чыстую ваду пераапранутыя супрацоўнікі падатковых органаў падчас кантрольнай закупкі. Усё скончылася канфіскацыяй мяса на карысць дзяржавы, карпаратыўным красавіцка-сонечным шашлыкам і песнямі групы Любэ пад гітару. А кабета, што спусціла амаль усе накапленні на закупку мяса, цяпер думала, як жыць далей і аплачваць вялізарныя штрафы, якіх хапіла б на 2-пакаёўку ў цэнтры Груздзева. Адным словам, просты народ пакрысе з'язджаў з глуздоў. А самыя радыкальныя яго прадстаўнікі да таго ж арганізавалі групу салідарнасці з Шыкаўкам, які незаконна ўтрымліваўся пад вартай. Шыкаўка віны не прызнаваў і дагэтуль сядзеў за кратамі. Ягоная жонка ліла слёзы дзень і ноч і страшэнна сумавала па дзеду, вязала яму цёплыя шкарпэткі, перадавала хатнюю табаку, яе ўвесь час вярталі і малявала кранальныя малюнкі, бо пісаць умела ледзь-ледзь. На малюнках былі і дзед, баба і кабан-жужык, што трагічна сышоў падчас эпідэміі. Час ад часу баба думала намаляваць і дзяцей, але штораз спынялася, таму што ніхто з іх падчас дзедавай адседкі так і не даехаў да роднага Качанава. Дзед жа ў адказ прасіў сукамернікаў, што змяняліся як амерыканскія прэзідэнты, накрэмзаць бабулі нешта душэўнае. Жанчына клікала суседку, тая чытала ліст услых, а пасля абедзве яны плакалі каля цёплае печы і пілі салодкую настойку, каб неяк заглушыць свой душэўны боль. Ніхто не ведаў, чым скончыцца гісторыя з Шыкаўкам. Судзіць дзеда нібы і не было за што, але выпусціць яго значыла прызнаць памылку і развязаць рукі іншым, болей небяспечным і радыкальна настроеным грамадзянам. Таму людзі з вялікімі магчымасцямі і паўнамоцтвамі чакалі, пакуль у Груздзеве ўсё уляжацца, і дзед зможа ціхенька вярнуцца ў родную хату, ці на сваіх дваіх, ці ў труне. Палкоўнік міліцыі Юры Кавалёў рэгулярна наведваўся да дзеда ў камеру і размаўляў з ім па-чалавечы. Ён расказваў, якую шкоду шакалка нанёс стабільнасці рэгіёна, як цяпер няпроста Кавалёвым несці службу ў гарадку, дзе пануе паніка. Кавалёў прасіў дзеда пакаяцца, сазнацца ў злачынстве супраць груздзеўскага працвітання і адбыць заслужанае пакаранне. Дзед штораз адказваў каротка: «Иди ў сраку». Юры Кавалёў збіраў у прыгаршчы рэшткі сваёй самапавагі і сыходзіў. Міналі дні. Бедная Іра Дарэўская адсядзела 3 сутак за ўдзел у несанкцыянаванай акцыі і вярнулася на сваё працоўнае месца. Кіпела ў пару дзён быў з ёй вельмі далікатны і ласкавы, нават аддаў шпальту пад рэйд па пячным ацяпленні. Іра прыняла сатысфакцыю з годнасцю і шэфу нічога не сказала. Газета «Голас Груздзеўшчыны» прыйшла ў стан стабільнасці і працягнула апавяшчаць паважанага чытача пра самыя галоўныя падзеі ў рэгіёне. У раёнцы пісалі пра прагнозы паказчыкаў ураджайнасці, сезон адпускоў і лецішчаў, што няўхільна насоўваўся, публікавалі лунны каляндар і размаўлялі з віднымі ўраджэнцамі Груздзеўшчыны. Адным словам, давалі чытачам поўную і аб'ектыўную карціну падзей у рэгіёне. А каб яна была яшчэ болей поўнай і аб'ектыўнай, Кіпелаў стаў пісаць па 2 рэдактарскія калонкі ў кожны нумар. Там ён разносіў дашчэнту свінапаклоннікаў, выкрываў бессаромных капіталістаў-спекулянтаў, даваў аб'ёмны экскурс у гісторыю свінаедства і вельмі шмат увагі надаваў свінным фекаліям. Апошнія былі яго кароннай метафарай, што сімвалізавала грэхападзенне людзей, якія паддаліся псіхозу. Галоўны рэдактар нават сканструяваў тэрмін «фаршысты».
каб сакавіта апісаць катлетную істэрыку ў рэгіёне і прысароміць людзей. Для гэтага ён карыстаўся любімым яшчэ з савецкіх часоў прыёмчыкам ідэалагічнага апарата. Лыка хваліў Кіпелава за цудоўны стыль, і канфлікт паміж мужчынамі быў амаль вычарпаны. Ідэолаг разумеў, што зараз рэдактар занадта каштоўны і ўсю сваю гідлівасць пакуль трэба схаваць у дальнюю шуфляду. Гісторыя з іншапланецянамі, якую спрабавалі прасунуць Лыка і Кіпелаў, з трэскам правалілася. Збітага уфолага на дарозе да Качанава падабралі манахі. Мужчыну адагрэлі, пакармілі і аказалі бедалагу неабходную медыцынскую дапамогу, а той расказаў манахам пра мэту свайго візіту ў вёску. Ігумення была абурана і нанесла экстраны візіт у райвыканкам. З Лыкам яна багата гаварыла пра Бога, прачытала яму нагорную пропаведь, расказала мімаходзь пра сваё блізкае знаёмства з мітрапалітам, а потым пусцілася ў шматслоўныя развагі. Был у нас давеча с владыкой серьезный разговор, Степан Васильевич. Говорили про Господа нашего Бога, о его всемогуществе и всепрощении, о его милости, неспосланной человеку верующему благодати. Разговор наш был наполнен превеликой любовью к Господу нашему и словами безмерной благодарности за дары, неспосланные нам. И в один миг владыка наш молвил мудрость. Сказал он: ежели Бог всему Создатель и высший разум над всем сущим, и символ веры, то как может существовать иной высший разум, созданный не по воле Божией и не его образу и подобию, а как-то иначе? Как может Господь наш быть не причиной всего сущего, и как можем мы своими помыслами допускать присутствие еще какой-то высшей субстанции? Ересь, анафемы достойная! Пры гэтым матушка не зводзіла з Лыкі погляд, нібы выпрабоўвала веру ў ім. Лыка быў праваслаўным атэістам і таму да царквы ставіўся з асцярожнай павагай. Матушцы ў адказ ён пасміхнуўся, пераксціўся, пацалаваў ёй руку і запэўніў, што ніякай іншай вышэйшай сілы, акрамя той, што афіцыйна адобрана і ўслаўлена царквою, не існуе і існаваць не можа. Сам жа, як толькі матушка пайшла, пакінуўшы ідэолагу дары з манастырскага падворка, набраў Кіпелаву і адмяніў публікацыю пра іншапланецян у Качанаве. Кіпелаў выклікаў Дарэўскую і даў ёй аператыўнае даручэнне ехаць у рэйд з МНС. Іра свяцілася ад шчасця. Груздзева з ціхага і спакойнага гарадка пераўтварылася ў эпіцэнтр калатні і чалавечых незадаволенасцей. Чыноўнікі, што раней існавалі ў рэжыме бесклапотнасці, цяпер пачалі патнець у падпахах і сур'ёзна думаць пра сваю будучыню. Неабходна было ўкантрапупіць грамадскасць да рэспубліканскага свята ўраджаю, што было запланавана ў раёне на восень. У выніку ў райвыканкаме быў сфарміраваны аператыўны штаб, у які ўвайшлі Сцяпан Лыка, Наташа Пчолкіна, Анатоль Мяцёлкін, Юры Кавалёў і Андрэй Кіпелаў. Узначаліць штаб меўся прадсядатель Невідзьмо, але ён пайшоў у водпуск. Глава 11. Няшчасная Наташа Пчолкіна сядзела за кухонным сталом у законны выходны і ціхенька румзала. Яна была ў поўнай разгубленасці і старанна імкнулася запусціць думкі, якія перарываліся прыступамі трывогі. Ужо 3 дні ёй не тэлефанаваў шэф, а такіх доўгіх перапынкаў у іх службовых стасунках звычайна не здаралася. Паўза таіла ў сабе кар'ерную катастрофу, таму Наташа да крыві скусала ніжнюю губу, штохвіліны правяраючы смартфон. Настрой беднай жанчыны быў азмрочаны яшчэ і тым, што ад Лыкі звалілася даручэнне скласці план працы з насельніцтвам падчас свінога калапсу. Пчолкіна, абстрактнае мысленне якой было абмежавана выбарам манікюру раз на месяц, гэтую задачу ўспрыняла істэрычна. Толькі нядаўна яна адзначыла з сяброўкай іншапланецян, што адмяніліся, як Лыка ізноў атакаваў Наташын розум творчымі задачамі. Пчолкіна, падпёршы рукой шчочку,
утаропілася чырвонымі ад слёз вачыма ў экран ноутбука, што гудзеў ад старасці. Яна спрабавала засяродзіцца на пазнавальным артыкуле пра жыццё і быт свинок. Семейство парнокопытных млекопитающих из подотряда свинообразных, включающее 8 видов, в том числе единственного европейского представителя семейства дикого кабана, который является прародителем домашней свиньи. Прабеглася яна па складаным для ўспрымання сказе і зноў расплакалася ад уласнага бяссілля. Наташа не разумела, з чаго пачаць. Навала інфармацыі падавалася ёй каласальнай і не паддавалася апрацоўцы. На кухні ціхенька цікаў гадзіннічак. Працоўную прастору апаноўваў утульны пах варанай бульбы. Хацелася занурыцца ў цёплы плед, уключыць душэўны серыял па тэлебачанні і сузіраць займальнае жыццё другіх у рэаліях, што стварылі сцэнарысты. Але дарослыя праблемы і клятая адказнасць душылі Наташу як санкцыі. Яна ўзяла ў рукі тэлефон, яшчэ раз праверыла ўваходныя і, цяжка ўздыхнуўшы, набрала нумар. Алло, Танюша, ну привет. Привет, Натусик. Сказаў са слухаўкі голас найлепшай сяброўкі Пчолкінай, жонкі Юрыя Кавалёва. Танюш, так это все надоело. А давай вечерком массандрочки, а? Натусь, случилось что? Да все как всегда, Танюша. Ну я жду, да? Булочки с рыбкой сделаю, ну все, давай, до встречи. Наташа паклала тэлефон і пачала пасміхацца ў прадчуванні салодкага вінішка і задушэўных размоў. Але зараз прыйшлося зноў вярнуцца да планавання глобальнай ідэалагічнай кампаніі па выратаванні свята ўраджаю і працы з насельніцтвам. Пчолкіна хутка прагартала раздзел «Інтэлект», трошку затрымалася на пункце «Искусственное осеменение» і ў выніку спатыкнулася аб цікавую фразу. В некоторых мировых религиях, таких как ислам или иудаизм, употребление в пищу свинины греховно, за исключением ситуации, когда верующему в случае соблюдения запрета угрожает смерть от голода. Наташа задумалася. Гадзіннічак, які цікае, бульба, што булькоча, разам з ісламам паступова ўводзілі яе ў стан трансу. У галаве ўзнікалі вобразы. Наташа ўявіла сабе майстар-класы ў школах, конкурсы крэатыўных плакатаў і білборды ў цэнтры горада, муралы на новабудоўлях і артыкулы ў раённай прэсе, і раптам адчула сябе усемагутнай. Усемагутнай і вялікай жанчынай, якой сам лёс даверыў патрыятычнае выхаванне насельніцтва ў родным раёне. У яе галаве нібы нешта перамкнула. Хрусь папалам. І нарэшце склалася ў прыгожую карцінку свету. Для свінні ў гэтым свеце месца не было. Наташа выпрастала спіну, трохі паморшчыла лоб і цалкам аддалася заўзятаму інтэрнэт-сёрфінгу ў пошуках неабходнай інфармацыі. Старонка за старонкай яна заглыблялася ў гістарычны кантэкст, выпісвала цытаты, рабіла пазнакі ў штодзённіку і ўрэшце рэшт паставіла ў сваім плане тлустую кропку. Пчолкіна на адрэналіне падскочыла на зэдліку. У гэты момант Наташа захмялела ад сваёй геніяльнасці і толькі пачуццё голаду адцягнула паненку ад самалюбавання. Яна зліла ваду з рондаля, трохі падсушыла бульбачку на сярэднім агні і наваліла на талерку сопкіх клубняў, ад якіх ва ўсю моц ішла пара. Увечары прыехала Таня Кавалёва, жанчына вялікай харызмы і мінімальнага какадэ. Тацяна іграла вельмі пераканаўчую ролю вечнай хатняй гаспадыні і дарадчыцы па ўсіх пытаннях, так што магла б зарабляць вялікія грошы коучынгам ці іншымі карыснымі справамі. Але яна абрала найболей самаадданы шлях ахвяры, пакутніцы мужнінага свавольства.
З працай Таня завязала, як толькі скончылася яе размеркаванне ў райпо. Там яна рабіла прадаўшчыцай і аднойчы сустрэла маладога Юрку, участковага міліцыянера, што наведваўся да яе па цыгарэты. Таня шмат з ім балбатала і рагатала, а Юрка міла чырванеў і моўчкі слухаў жарты жвавай дзяўчыны. Аднойчы пасля службы ён выпіў водкі, набраўся храбрасці і заваліўся да Таццяны ў краму прама перад закрыццём. Таня рагатала, Юрка нешта мармытаў пра шлюб, і ў выніку праз 5 месяцаў у іх здарылася вяселле, а яшчэ праз 4 дачка Віялета. Кавалёвай падабаліся гучныя і пярэстыя імёны. Пасля нараджэння дзіцяці Таццяна трохі згубіла сваю дзявочую свежасць і пекнасць, але захавала свавольны агеньчык. Яе рэпертуар поўніўся прыгаворкамі і фразачкамі, што згубілі актуальнасць гадоў 15 таму. Яна да гэтага часу паводзіла сябе, нібы гарэзлівая студэнтка, што прагне пракудзіць. Што праўда, паводзіны гэтыя выклікалі захапленне хіба што ў яе сябровак, затурканых жыццём. Сябровак у Тані было багата, і кожная лічыла яе аўтарытэтам, бо Кавалёва была знаходлівай, вострай на язык і ніколі не лезла ў кішэню па добрую параду для жанчыны, што заблукала ў складаных жыццёвых сітуацыях. З Пчолкінай іх яднала сяброўства на грунце гістарычнага ўзаемадзеяння праваахоўных органаў і выканкамаўскага чыноўніка. Кавалёў, што ачмурэў ад бескантрольнай жыццёвай энергіі Таццяны, аднойчы папрасіў прыстроіць яе кудысьці ў райвыканкам. «Она ў меня грамотная, можа, хай бумагі пячатае. Или ў культуру яе!» — папрасіў начальнік Раус, і Таццяну ўзялі ў аддзел Пчолкінай. Таццяна там не затрымалася, бо яе бязглуздых ідэй не ацаніў нават не ведзьмо. Затое жанчыны знайшлі агульную мову. Пчолкіна, у якой сябровак ніколі не было, знайшла ў Кавалёвай весялосць і жыццярадаснасць, а Таццяне было ўсё роўна, з кім выпіваць і сябраваць. Таму Танюша і Натусік часта сустракаліся ў Пчолкінай дома. Распівалі любімы напой ідэолага, крымскае віно Масандра, і потым цёпленькія раўлі песні з рэпертуару моцных тэлевізійных жанчын. Ружова-шчокая Таццяна гучна завалілася ў службовую кватэру Пчолкінай, а 7:30. Было ўжо пазнавата, і Наталля відавочна нервавалася, бо заўтра ранкам ёй трэба было выступаць на пасяджэнні і быць у тонусе. Але Кавалёва толькі рассмяялася. Натусик, сейчас хлопнем по румашке и все пройдет. Смотри-ка. І Таццяна ўрачыста працягнула сяброўцы пакунак з каробкай цукерак і бутэлькай паўсалодкага. Пчолкіна, жанчына гіперадказная, занервавалася яшчэ болей. На стале ў Наташы ўжо паспелі трохі заветрыцца бутэрброды з чырвонай рыбай, а яблыкі, нарэзаныя долькамі, змянілі свой колер на руды. Пчолкіна зрабіла таксама салат «Цэзар» па фірменным рэцэпце. Пакрышыла кубікамі адвараную курыную грудку, закінула ў талерку магазінных сухарыкаў з сырным смакам, на буйную тарку нацерла курынае яйка, аздобіла гэта ўсё лістамі салаты і заправіла самым дарагім і карысным маянэзам на перапяліных яйках. У лядоўні таварны выгляд салата троху пацярпеў, але гэта не адбілася на яго смаку. Вымаклыя ў маянэзе сухарыкі літаральна таялі ў роце, а курыная грудка – гэта карысна і не каларыйна. Ай, Танюша, жизнь такая. Бегаешь за этим мужиком неблагодарным. Бумажки ему всякие пишешь, на совещаниях с умным видом сидишь и поддакиваешь. А он потом тебе по 3 дня не звонит. Подала голос пасля другога келиха Наташа. А знаешь, Натусик, может, ты намякни ему как-нибудь? Достала з загашніка сваю фірмовую параду Таццяна. На что намекнуть? Незразумела асавелая Пчолкіна. Ну как? Ты девушка усаку. За тобой мужики что бегать будут, а он ни туда, ни сюда.
Пускай уже как-то определится, что ему надо. А то поматросит и бросит. Он-то мужик, он и в 60 лет пригодный будет. А твои часики-то чикают. Сумная Наташа цяпер засумавала яшчэ болей. Як размаўляць з прадсядателем на такую далікатную тэму яна не ўяўляла, бо не мела жыццёвай хітрасці і не валодала метафорамі, каб тлумачыць складанае. А притворись беременной. З энтузіазмам падлівала ў келихі Таццяна. Или реально ребеночка роди. И пускай потом обеспечивает. Мать своего ребенка он точно без работы и денег не оставит. Наташа выпила махам і заела прыкрую саладжавасць кіславатым яблычкам. У п'янай галаве словы сяброўкі спляталіся ў заканамерны лагічны ланцужок. І жанчына была гатова хоць зараз пераключыцца на працэс дзетаводства. Але невідзьмо быў недзе ў водпуску. А першай ночы дабівалі другую пляшку і ціхенька, каб не пачулі суседзі, спявалі народную «Все мы бабы-стервы». Шмат смяяліся, плакалі і прысягалі адна адной на любоў і вернасць. А назаўтра было пасяджэнне. Глава 12. Бронзавы Ленін развярнуўся да спаруды райвыканкама азадкам і праваю рукою паказваў напрамак да светлай будучыні. Правадыр быў настроены рашуча. Бровы ягоныя склаліся ў знак камунізму, які адбыўся. Позірк раскладаў іншадумства і альтэрнатывы на цвіль і ліпавы мёд адпаведна. Уладзімір Іліч, нібы сапраўдны, крочыў у бок яшчэ няскораных тэрыторый прама з п'едэстала. Ён нёс сваё слова ў самыя глухія і аддаленыя месцы. Пад помнікам правадыру стаяў і жмурыўся на вясновым сонейку Юры Кавалёў. Міліцыянт часта прыходзіў сюды проста так і доўга думаў пра будучыню краіны, наколькі дазвалялі яму фантазія і кругагляд. У гэтых дабравольных дзяжурствах была яшчэ адна прыхаваная місія. Кавалёў уважаў за свой святы абавязак ахоўваць помнік правадыру ад замахаў гідотных птахаў, што пакрывалі бронзавы твар Леніна адходамі сваёй жыццядзейнасці. Кавалёў дамовіўся з Мяцёлкіным, каб помнік чысцілі штодня, але падступныя птахі наляталі адразу пасля ачышчальных працэдур і зноў гадзілі на вялікага чалавека. Раз-пораз начальнік міліцыі сам выціраў сляды птушынага памёту з бронзавай статуі, манжэтаю форменнага абмундзіравання, але ўсё часцей падумваў пра адстрэл драпежнікаў. Ведь никакой пользы эти твары не приносят. Только портят облик города, порочат славу великого человека, вождя пролетариата. Разважаў Кавалёў, у чарговы раз выціраючы птушыны памёт манжэтаю, на якую загадзя плюнуў. Я так думаю. Фотографируйся рядом с памятником, делай селфи, можешь его даже погладить, но не создавай правонарушений. Збаўленне Ілліча ад птушыных фекалій Кавалёў лічыў справай гонару і праз савет дэпутатаў лабіраваў законапраект, які б дазваляў супрацоўнікам праваахоўных органаў праводзіць адстрэл птушак стабільнай зброі, калі яны будуць груба парушаць грамадскі парадак. Яго падтрымлівалі калегі з іншых раёнаў. Той-сёй з вайскоўцаў выказваў салідарнасць, але справа рухалася марудна. Панядзелак пачаўся для начальніка міліцыі цяжка. Жонка прыйшла да хаты ў Зюзю о 3 гадзіне ночы, пабудзіла Юрыя і прымушала яго да выканання сужэнскага абавязку. Гонар і абавязак былі для міліцыянера не пустымі словамі, таму ён вяла, але прыступіў да справы. У самы адказны момант Таццяна захрапла, а Юрый болей не сплюшчыў вачэй. Таму зараз знаходзіўся ў стане скрайняга халеравання і крыў птушак, на чым свет стаіць, але пра сябе, каб не выкарыстоўваць нецэнзуршчыну ў грамадскім месцы. Праз 10 хвілін мусіла пачацца пасяджэнне па свіных пытаннічках, і Кавалёў быў у рашучым настроі.
Ён падрыхтаваў цэлы комплекс мер па ахове грамадскага парадку і забеспячэнні бяспекі і намерваўся выканаць кожны пункт з напісанага. У канферэнц-зале ўжо сабраліся Лыка, Кіпелаў і Мяцёлкін. Звычайна пунктуальная і старанная Пчолкіна чамусьці спазнялася. Сцяпан зірнуў на гадзіннік і раздражнёна буркнуў. Ну, давайте начинать без нее. У гэты момант дзверы расчыніліся, і ў пакой уляцела бледная і раскудлачаная Наталля. Яна пралепятала ціхае Извините. і плюхнулася на вольны зэдлік падалей ад астатніх. У яе галаве ў гэты момант тысячы нябачных молатаў апускаліся на кавадла, а потым уздымаліся знову. Бедная жанчына пакутавала ад лютага пахмелля. Вынік спажывання салодкага таннага алкаголю вымушаў прыкладаць высілкі, каб трымацца седзячы. Лыка прыкаваў яе позіркам і працягнуў. На повестке у нас сложившаяся ситуация в регионе, осложненная дефицитом мясной продукции и массовыми возмущениями этим фактом. До республиканского праздника урожая, который запланирован у нашем районе на 3-й квартал отчетного года, остается буквально несколько месяцев, так что нам необходимо ликвидировать общественные волнения, образумить шатающихся граждан и восстановить стабильную обстановку в регионе. Также необходимо решить, как поступить с заключенным под стражу гражданином Шикаука, провоцировавшим дополнительные волнения в Груздевском районе. Готов выслушать ваши предложения. Лыка змоўк і сеў на сваё месца. У канферэнц-зале на імгненне павісла ціша. Ціха луналі толькі стогны зусім дрэннай Пчолкінай. «Надо действовать жестко!» Раптам разорвал тишу Ковалев. «У нас есть все способы заставить нарушителей понести законное наказание за совершенные ими злодеяния. Палки резиновые, электрошокеры, табельное оружие, в конце концов. Если кому-то не нравится действующая власть, пускай не нравится у специально отведенных для этого местах. Там им быстро объяснят, что такое стабильность и молодое процветающее государство. Что касается гражданина Шикаука, то его дело судом отправлено на доработку. И я считаю, что именно судебные органы затягивают процесс, потому что вина гражданина фактически доказана. Свидетель Ковалев и пострадавший Ковалев дали показания. Там есть небольшие расхождения по месту и времени совершения гражданином Шикаука правонарушения, но эти нюансы не имеют никакого отношения к делу в частности и ситуации в общем. Считаю, что гражданин Шикаука должен понести заслуженное наказание в виде лишения свободы, так как совершенное им преступление является общественно опасным». Ковалев выдохнул, и все присутные ачмурэла ўтаропіліся на міліцыянера. Ён непарушна сядзеў за столом и разглядаў зіхатлівую пластиковую поверхню. Спасибо, Юрий Александрович, сказаў нарэшце Лыка. Кто еще хочет высказаться? Тиша вярнулася ў залю. Шморгала носиком забітая масандрай Наташа. Мяцёлкін, слаба кемячы, навошта ён тут увогуле, маляваў каракулі ў блакноце. Кіпелаў разглядваў Кавалёва вокам, над якім узляцела фанабэрыстае брыво. Лыка прасканіраваў удзельнікаў пасяджэння і спыніўся на няшчаснай Наташы. Наталья, что у тебя? Спакойна сказаў зампрэд. І Пчолкіна страпянулася ад нечаканасці. Яна сапла і пацела, але мусіла палезці ў свой блакнот, у які учора ўносіла важныя для агульнай справы запісы. Усё было на месцы. Наташа сканцэнтравалася, зрабіла пару глыбокіх удыхаў у адваротнай аўдыторыі бок і пачала. Знаете, я вчера долго изучала вопрос и наткнулась на очень интересные детали. Оказывается, у некоторых странах люди вообще не едят свинину. Пчолкіна вымаўляла гэтыя словы голасна, амаль святочна, нібы рабіла нейкае неверагоднае адкрыццё. Кавалёў са здзіўленнем паглядзеў на ідэолага
і далей слухаў жанчыну ўжо з зацікаўленасцю. Кіпелаў з'едліва скрывіў рот і склаў рукі крыжам на грудях. Я прочла, что в мусульманстве и иудаизме свинья считается грязным животным, и поэтому его в пищу не употребляют. У гэтым месцы Наталля зрабіла шматзначную паўзу, нібы чакала адабрэння і зачаравання ад удзельнікаў савяшчання. Але яны моўчкі занурыліся ў слуханне і спрабавалі разгадаць, куды ж хіліць ідэолог. Мне кажется, на это и стоит делать упор в идеологической работе с населением. Ляпнула нечаканай высновай Пчолкіна, пакуль усе чакалі нейкую мараль. Нервова запытаўся Лыка. Это все? Ну, да. Адказала збялелая Пчолкіна, не цямячы, што ад яе яшчэ хочуць. «Погодите-ка», — бліснуў вокам Кіпелаў. «А ведь хорошая мысль!» Усе прысутныя ўтаропіліся на рэдактара ў чаканні тлумачэнняў. Андрэй вытрымаў паўзу і пачаў нетаропка выбудоўваць план ва ўласнай галаве. «Представьте, что в Груздево по каким-то причинам приезжают мусульманы, ну, скажем, беженцы. И вот они остаются здесь жить, получают какую-то работу даже и потихоньку ассимилируются». Тактоўна удакладніў Кавалёў. «Ассимилируются, да», – працягваў Кіпелаў. «Мы их принимаем, усячески помогаем обустроиться, выделяем даже землю для строительства мечетей. Ну и параллельно ведем работу с населением, объясняем, что мусульманы – люди со своими принципами и законами, свинину не едят, алкоголь не употребляют». Вообще, что ли, не пьют? – схамянуўся Мятёлкин. «Религия не позволяет». А я-то думаю, чего они все такие злые? Зрабіў выснову чыноўнік і вярнуўся да рэжыму маляваныча ў блакноце. «Народ наш добрый и гостеприимный. Он поймет наше решение на уведение запрета свинины в регионе. А мы информационно это решение подогреем, напишем пару интервью с муфтием, обозначим необходимость религиозного взаимопроникновения, ну и заодно у колоночках пройдемся по свиноедам основательно». Захопленыя позіркі ўтаропіліся ў Кіпелава, які толькі што выбудаваў неверагодную канцэпцыю. Усе, акрамя Лыкі. Зампрэд глядзеў на Андрэя з непрыхаванай злосцю, нібы той несусветна нашкодзіў. Андрей Павлович, спасибо. А теперь представьте, во сколько бюджету региона обойдется поиск соответствующей категории граждан, обеспечение их жильем и социальными гарантиями, предоставление рабочих мест, земля под строительство мечети и само ее возведение. Представили? А теперь представьте, насколько растянется вся эта ваша, с позволения, спецоперация. Это же год минимум! И я уже не говорю про религиозный конфликт, который может тут вспыхнуть. Вы же знаете, что мусульманы эти, ну, скажем, достаточно агрессивная категория граждан. Кіпелаў незадаволена паморшчыўся. Лыка меў рацыю, тут не паспрачаешся. Уся яго бліскучая канцэпцыя была разнесена ў пух і прах дасведчаным і крэпкім хазяйственнікам. Ціша знову апанавала залю, і парушыў яе зноў-такі Лыка. Значит так. Всем высказавшимся спасибо. Интересные предложения, но будем действовать несколько иначе. Юрий Александрович, возьмите на контроль ситуацию с протестами. Будут выходить на улицу, выдворяйте в изолятор, сажайте на сутки. Но действуйте осторожно. Сначала предупреждайте об ответственности, а уже потом забирайте. Что там у нас у законодательстве написано по этому поводу? «Что нужно, то и написано», – адрапартаваў Кавалёў. Вот и прекрасно. Наталья, а ты организуй добровольные дружины. Собери профсоюзный актив, подкинь кому-то премию, если нужно. Ну и пускай сделают там флешмобы, акции какие-то в поддержку мясной продукции других наименований.
Пускай эти шатающиеся граждане видят, что их меньшинство, и что многие не разделяют их, эти свинопоклоннических этих взглядов. С учителями у школах пообщайтесь, пускай сходят у семьи, посмотрят, как люди живут, там есть ли мясо на столе, сыты ли дети. Если будут сомнения, пускай сразу у службы социальной опеки передают. Да, ну и, кстати, идея с мусульманством хорошая, не пропадать же. Пускай проведут у классах уроки, расскажут вот это вот все про красное животное, или как там у них. Потом пообщайтесь с директором Дома культуры. Надо бы сделать какое-то большое красивое мероприятие за мир, стабильность, изобилие. «За стабіліє!» – падхапіў Кіпелаў, і Лыка пахвальна заківаў. Вот! Можете, если захотите. Хороший слоган, можно его использовать. В общем, пускай артистов подключат. Посмотрим по бюджету, может, даже какую-нибудь звезду из столицы выпишем. Лыка зрабіў паузу і паглядзеў нататкі ў сваім блакноце. А мне что делать? Запытаў Мяцёлкін, чарга да якога так і не дайшла. А вы продолжайте делать свою работу. Следите за тем, чтобы улицы были чистыми. Сказаў Лыка, узнімаючыся з зэдліка. Усе паўскоквалі адразу за ідэолагам і скіраваліся на выхад. Ах да, Юрий Александрович. Сказаў ужо ў дзвярах Лыка. Что касается гражданина Шикаука, с судом не торопитесь. Подержите его еще пару недель у камеры, а потом отпускайте под домашний арест. И подписку о неразглашении. Кавалёў уцяміў тактыку Лыкі і расплыўся ў драпежнай усмешцы. Глава 13. Груздзеўская школа была месцам пахмурым і панурым. Першаклашка прыходзіў сюды гарэзаю, але да канца навучальнага года ўжо меў на твары пячатку скрухі. На парозе сярэдняй школы ён ведаў прозу жыцця і меў адпаведны выраз твару. Дасведчаныя педагогі аператыўна тлумачылі дзецям філасофію быцця і праводзілі маштабную выхаваўчую работу. Наша задача – сделать ребенка взрослым. Так любіла казаць новым настаўніцам дырэктрыса школы Алла Эдуардовна Гулевич і тлумачыла простым прыкладам. Маленький мальчик думает не о стране и не о патриотизме, а о том, как с друзьями поиграть и уроки не выучить. А наша программа, разработанная опытными педагогами-воспитателями, включает у себя комплекс идеологических дисциплин, акцентирование внимания ребенка на общественно важных и полезных аспектах нашей жизни и искоренение в нем инфантильных проявлений ребячества. Уже через год учебы ученик взрослеет, начинает ощущать социальную ответственность и становится настоящим патриотом своей страны. У некаторых маладых настаўніц пасля гэтай прамовы Аллы Эдуардаўны пачынала шавяліцца валоссе. І яны ўцякалі са школы, а Гулевіч толькі пагардліва глядзела ім услед і прыгаворвала. Педагог – это призвание. Трохпавярховая цагляная будыніна школы была абнесена высокімі стрыжнямі металічнай агароджы і ўсім сваім выглядам абуджала ў кожным дзіцёнку непераадольную прагу да ведаў. Раніцамі малыя рыдалі, калі збіраліся на заняткі. Вечарамі здымалі стрэс бойкамі ў двары, а паміж гэтым спрабавалі слухаць дасведчаных педагогаў і не спрачацца. Свае законы ў школе ўсталяваліся даўно, і Гулевіч у гэтым працэсе займала ролю ахоўніцы традыцый. Пры гэтым дырэктарка так любіла дзяцей, што гатова была з кожнага зляпіць ідэальнага чалавека, няхай сабе не дужа разумнага, але каб валодаў навыкам казаць правільныя рэчы. Менавіта з гэтай нагоды асаблівы ўпор у груздзеўскай школе рабілі на гуманітарныя дысцыпліны. Адным словам, гэта была звычайная агульнаадукацыйная школа, дзе навучаліся, біліся, курылі за вуглом і травіліся ежай са сталоўкі. Сёння Алла Эдуардаўна з раніцы бегала па школьных калідорах і раздавала ўсім адказныя даручэнні. Правярала ўсё, пыл на падваконнях, асанку вучняў, свежасць здобы ў буфеце і стан вечна п'янага фізрука. Усё мае быць як палагец да прыезду Наталлі Пчолкінай. Гамеза,
Ты почему не на уроке? Падляцела дырэктарка да трэцяклашкі і схапіла яго за плячо. Хлопчык спужана ўтаропіўся ў жвавую жанчыну і кумекаў, што ёй адказаць, каб не быць пакараным. Я в туалет отпросился. Піснуў хлапчына. Вечно ты во время уроков по туалетам шляешься, а перемена тебе для чего? Так на переменах там старшоклассники курят, и я боюсь. Так, Працягнула Гулевіч і пацягнула хлопчыка за сабою. из какого класса? Сейчас мне их покажешь. Антон Гамеза пашкадаваў аб тым, што прыдумаў настолькі нягеглае апраўданне. Зараз ён ці пакажа на пацаноў, якія на перамене паляць у прыбіральні і пасля заняткаў яго будуць біць. Ці не пакажа на іх, і ў школу выклічуць бацькоў і прачытаюць ім лекцыю пра тое, як гадаваць сына. Тады яго будуць біць бацькі. У любым разе, быць Антону бітым – факт. Отпустите. Рахмана і безабаронна прастагнаў хлопчык і так міла паглядзеў на бессардэчную дырэктарку цынітру. Але Гулевіч цягнула яго за сабою па калідоры, узышла па сходах на другі паверх і спынілася каля кабінета, дзе сама ішоў урок матэматыкі ў 9 В. Здесь? Сувора запытала кабета. Да. Апусціў галаву Антон. Заходи, показывай. Адкрыла яна дзверы і штурхнула трэцяклашку ў кабінет, а сама зашла следам. Дзеці вокамгненна падскочылі. Матэматыца з вялікім пытальным знакам у вачах уперылася ў дырэктарку. Вот, Наталья Константиновна, говорят, курят ваши в туалете на переменах. Тут Гулевіч указала на Антона. Матэматыца прыпячатала позіркам смаркача, а потым і сваіх старшакоў. Так, дети, ну и кто у нас тут курит? Ящук опять? Не курил я! Прабурчэў з Камчаткі бамбіза Ясюк. Курыў ён ці не, было невядома, а вось твар Гамезы ён адсканаваў і запомніў дакладна. Урод он все, Алла Эдуардовна. Пастанавіла гучна дзяўчынка з першай парты. Сам, наверное, уроки прогуливал и насочинял вам, чтобы вы его родителей в школу не вызывали. Гулевіч глядзела на клас. Дзеці стаялі перад ёй, апусціўшы вочы ў падлогу. Дырэктарка моўчкі прайшла паміж радамі. Яна спрабавала ўнюхаць курцоў, але нос яе быў заблакіраваны сваімі ж гідотнымі духамі, па якіх заўжды можна было здалёк адчуць набліжэнне самой дырэктаркі. Алла Эдуардаўна вярнулася да Гамезы і стала побач з ім. Ну, показывай. Кто курил? Пачырванеўшы, Антон стаяў перад класам і шморгаў носам. Стан яго быў незайздросны, і юнак збіраўся цвёрда трымацца на дапросе. Хай лепей яго лупяць бацькі, але захаваецца ягоны школьны аўтарытэт, які толькі-толькі пачаў афармляцца. Ну? Ціснула Гулевіч. Тут дзверы ў клас расчыніліся, заляцела завучыха, чырвоная, як бурачок. Вот вы, Алла Эдуардовна, я вас по всей школе ищу. Приехала. Дырэктарка хутка упарадкавалася, гідліва паглядзела на шкалату і пасунулася да дзвярэй. С тобой, Гамеза, мы позже закончим. Кінула яна зляканаму хлопчыку. Наталья Пчолкіна прыехала раней, чым планавалася. Гэта і была яе тактыка – сыграць на апераджэнне, пакараць і прымусіць баяцца. Але зараз ідэолаг прыехала не праводзіць каральную спецаперацыю, а раздаць ЦУ і выбудаваць работу з насельніцтвам. Сур'ёзная і важная, яна на ўсіх хуткасцях уварвалася ў школу. Яе адразу ж абступілі педагогі і іншы школьны персанал. Скрозь квахтанне было цяжка разабраць, пра што ідзе гутарка. І Пчолкіна скамандавала: Оставьте нас наедине с Аллой Эдуардовной. І адразу неяк усе рассасаліся, як іх не было. Пойдемте ко мне в кабинет, чаю выпьем. Запрасіла Гулевіч, і дырэктарка з ідэолагам рушылі па калідоры так імкліва, як толькі дазвалялі ім спадніцы і абцасы.
Кабінет дырэктаркі груздзеўскай школы быў аздоблены граматамі і падзякамі, фатаграфіямі ў прыгожых рамках і пасведчаннямі аб дасягненнях вучняў на раённых алімпіядах. Як вам по важному делу, Алла Эдуардовна? Уселася на зэдліку ідэолаг, закінуўшы нагу на нагу, не раўнуючы Мэрылін Монро. Вы же слышали, в какое неспокойное время живем? Переполох у районе. Не дай бог, в 90-е вернемся. Да-да, Наталья Петровна, никто этого не хочет. Заўважна сцепанулася дырэктарка. Сербанула гарбаты з вялікага кубка з надпісам «Алла». Вы же помните, как из этой школы шприцы выграбали и детей по подвалам искали неуменяемых, да? Как девочки, совсем еще маленькие у подоле младенчиков домой приносили и бабушкам с дедушками на воспитание бросали. Как дрались район на район, руки-ноги цепями друг другу перемалывали. А на завтрак, обед и ужин одна кастрюля гречки и 3 сосиски, если повезет. Помните, Алла Эдуардовна? Гулевіч цяжка ўздыхнула і апусціла вочы долу. Яна памятала і не такое. Тады яшчэ маладая настаўніца асабіста даставала з пятлі хлапчыну, якога прысавалі мясцовыя наркаманы за картачны доўг. На заднім дворыку яна расцягвала ў розныя бакі 2 старшакласнікаў, адзін з якіх трымаў нож. Карацей, зазнала ўсякага. Время неспокойное, Алла Эдуардовна. Працягвала Наташа. Нам сейчас вместе нужно держаться, помогать друг другу. Поэтому я к вам и приехала. Есть план стабилизации обстановки в регионе, который принял городской совет безопасности. Там очень много мероприятий, но все вам знать не обязательно. Давайте сосредоточимся на тех, которые направлены непосредственно на воспитание молодежи. У вас, конечно, школа неплохая и по многим показателям даже образцовая, но стремиться всегда есть куда, правда? Алла Эдуардовна трохі заспакоілася, узяла з коробкі на стале шакаладную цукерку і з апетытам стала яе грызці. Вы все верно говорите, Наталья Петровна. Прычмоквала дырэктарка. Обеспечим весь комплекс необходимых мер. Сделаем все, что в наших силах. Боюсь, что придется даже больше сделать, Алла Эдуардовна. Злавесна вымавіла Пчолкіна і дастала з сумачкі свой блакнотик. Гулевіч слухала план спакойна. Нічога экстраардынарнага яна ў ім не знаходзіла, хоць інструктаж з педагогамі трэба было правесці каласальны. З гісторыкам і географам абмеркаваць мусульманства, з выкладчыкам літаратуры сачыненне на свабодную тэму, ну і з завучам па пазакласнай працы абмеркаваць дэталі. И пускай педагоги сделают рейд по неблагонадежным семьям. Посмотрят, чем люди живут, чем питаются и как воспитывают детей. Если заметят что-то подозрительное и не соответствующее проводимой нами политике, пускай сразу пишут письмо в соответствующие службы. Будем беседовать и в случае чего лишать родительских прав. Адрэзала Пчолкіна. Гулевіч заківала галавою і стала канспектаваць. Есть у вас, так скажем, проблемные дети? Ну как? Десяток с диагнозом, 3 с приводами в детскую комнату милиции, 1 в 10 классе вот-вот родит. Я не про этих, Алла Эдуардовна. С этими родители разберутся. А, вы про это. Есть один хлопец. Вообще этот рэп-шмэп слушает, в балахонах черных приходит. Иногда даже ногти красит. Ну еще одна. Недавно в школу пришла, а у нее кольцо у носу висит. Глаза так жирно черным размалеваны. Страх. Наша Наталья Константиновна кольцо бегом сорвала. Вымыла ее в туалете. Ну и родителей на ковер, само собой. Да, вот с этими нужно плотно работать. Такое отребье воспитывать нужно по-особенному. Сказала ідэолаг і ўзнялася з зэдліка. Что ж, Алла Эдуардовна, я думаю, мы друг друга поняли. Груздзеўская школа выбухнула званком на перамену, і ў калідоры хлынулі простыя груздзеўскія дзеці, з якіх дасведчаныя педагогі толькі што 45 хвілін запар ляпілі настаяшчых патрыотаў. Глава 14. У лепшыя часы груздзеўскі цэнтральны рынак вабіў чалавека раскошаю і дзівосамі. Разлогія гандлёвыя рады былі завешаны турэцкімі джинсамі з пахам імпарту і бліскучымі скуранкамі.
Спартовыя касцюмы шапацелі пакупніку пра сваю пярэстасць і дэмакратычнасць, а стэлажы з касетамі і дыскамі дэманстравалі груздзяўчаніну відзьмо-невідзьмо навінак са свету поп-культуры і знаёмілі з апошнімі дасягненнямі ў галіне стварэння прыстойных фанаграм. Разнаполая шкалата тапталася на кардонцы ў спробе нацягнуць штаны, што адобрылі бацькі. Заляталі на ўра рэзінавыя сланцы. Жыцце сцвярджальна скверчэў на мангале шашлык, падаграваючы адчуванне свята. У крытай частцы рынку тхнула сырым мясам і малочкай. Тут заўжды было людна. Натоўп на вока выбіраў самы прыстойны кусок сала, з мяккай скуркай, сухой засолкі. У такі нож заходзіў вольна, як у масла. У тыя часы не вельмі дасведчанаму гурману лёгка маглі прадаць памыйнага ката пад відам труса. Таму абазнаныя спецыялісты патрабавалі тушку з мехам на задняй лапцы і толькі пасля гэтага плацілі за карыснае дыетычнае мяса. На рынку можна было знайсці што заўгодна. Стаць першым моднікам на раёне і запасціся мясам на месяц наперад. Таму прадпрымальнікі асабліва чакалі сярэдзіну месяца, дзень зарплаты. У гэты дзень усе груздзяўчане, убраныя і настроеныя на здабычу, з першымі пеўнямі ішлі на базар і пакідалі там свае кроўныя. Таргашы, якіх не расплюшчыла суворая рэальнасць, сеткавыя крамы ў крокавай дасяжнасці і убогія азіяцкія шмоткі за 3 капейчыны з настальгіяй узгадвалі тыя часіны. Яны каралявалі. Рабілі шалёную нацэнку, здымалі маржу, каталіся на мора і будавалі кватэры. Найбольш кемлівыя укладвалі грошы ў развіццё бізнесу, але ў асноўным людзі думалі, што так і будзе вечна, таму проста святкавалі жыццё. Але жыццё балюча ўдарыла па дробным прадпрымальніку, перамалола яму косці, ды і выплюнула нягеглае цельца на руіны рынку, што заснуў мёртвым сном. Учорашнія каралі раёна сёння мусілі ўключаць заднюю, рабіць кліенту шчодрыя зніжкі, праварочваць буйныя здзелкі на вэксель і запісваць кожную такую растэрміноўку ў тоўсты клятчасты сшытак, а потым чакаць дзень заробку і назіраць, як бялее галава. На крытым рынку справы былі зусім дрэнь. Апошні кавалак сала тут бачылі месяц таму. З таго часу ў замызганых маразільных камерах засталася толькі старая цвёрдая ялавічына, пара сініх курэй і жоўты, як зубы курца, тваражок. Брудныя бетонныя падлогі павільёна практычна пазбавіліся плям крыві жывёл, і нават мухі над бруднымі ліпкімі ядкамі лёталі ўжо не так масава. Гандляры хадзілі сюды хутчэй па інерцыі, каб не сядзець у хаце і не мардавацца абы чым. Яны моўчкі таўкліся на сваіх гандлёвых кропках. Дасведчаны мастак знайшоў бы тутака экзістэнцыйнае натхненне. Але адкуль мастак у Груздзеве? Тут мастакаваў толькі адзін, але малюнкі з'яўляліся толькі на заказ, як аздоба для дзяржаўных аб'ектаў. Вы прасілі раллю? Будзе вам ралля. Вы прасілі птушку на галінцы? Будзе вам птушка. Хочаце прыроду ў чаканні вясны і снег на ельнічку? Будуць вам яловыя лапкі. Адным словам, маляваць суворы быт людзей у адчаі ніхто не збіраўся, таму што гэта было эканамічна немэтазгодна і ідэалагічаскі чужда. Таму людзі наведваліся на пятачок, каб назіраць карціну заняпаду ў рэжыме рэальнага часу, фіксаваць момант, углядацца ў парожнія твары, каровячыя косткі і шэрую бетонную падлогу. Цяпер у нядзелю ішлі на рынак не святкаваць жыццё, а з галавою акунацца ў бяздонную хтонь. Усе гэтыя паходы мелі тэрапеўтычны характар. Людзі выслухвалі праблемы адно аднаго і заспакойваліся ў адчуванні ўласнага адноснага дабрабыту. Нічога дзіўнага, што менавіта тут, на тэрыторыі адчаю, усё і закруцілася. Адна іпэшніца, якую вызнажыла бескліенціца сярод тыдня, пайшла па гандлёвых радах наракаць на паганае быццё. Быў аўторак, людзі замучыліся біць лынды, іх ванітавала фізічна і метафізічна. Ад суворай рэальнасці, падабенства доўгіх дзён, што цугам ішлі адзін за адным, і локшыны хуткага прыгатавання.
Менавіта сёння звычайны ціхі енк стаў ярасным рыкам чалавека, які ўзлаваўся на выбоіны жыцця. Володя Яцук тройчы пісаў заяву ў міліцыю, таму што пакупнікі не вярталі пазык і перасталі адказваць на яго настойлівыя тэлефанаванні. Але міліцыя штораз адмахвалася адпіскай. Так і так, спрэчка знаходзіцца ў плоскасці грамадзянска-прававых варункаў. Звяртайцеся ў суд. Але ў Володзі быў толькі запіс у клятчастым сшытку, а доказам у судзе гэта чамусьці не лічылася. Аксана Шыбайла наракала на шалёную арэнду гандлёвага павільёна і немагчымасць пакрываць рахункі, таму што пакупнік болей не ішоў да яе паскуранкі, што засталіся з сытых часоў. Саша Ермакоў скардзіўся на узбекаў, якія ў вялікай краме гандлявалі нагавіцамі і цішоткамі ўтрая таннейшымі, чым у яго. Іх тавар распаўзаўся на вачах, але людзей гэта не спыняла. Хутка да іх прымкнуў здаравань Федя Булыга з крытага рынку. Двухметровы амбал у брудным плёначным фартуху выйшаў з цвілога памяшкання зарабіць хапцунг свежага паветра і пачуў, пра што гавораць людзі. Ён доўга стаяў і маўчаў, спрабаваў заглыбіцца ў сутнасць праблем кожнага, а потым узяў ды ляснуў кулаком па закрытых ралетах і загаварыў сам. Проблемы у вас, да? Тяжело вам? Да совести у вас нет. У вас скоро последнее заберут, а вы так и будете дальше стоять и на жизнь жаловаться. Я здесь с детства батрачу. Сначала мамке с папкой помогал, а как померли, сам за главного считаюсь. У хорошие времена мы по 15 свиней держали. Сало, кумпяк, киубасы, что хочешь делали. И народ шел, потому что знали, у магазине такое не купишь. И дальше бы шли. Фёдор зрабіў паузу і стаў казаць грамчэй. А теперь что? Усіх свиней у землю закопал, а на молоке и яйцах что ты поднимешь? Слезы! Чем детей кормить? Что жене сказать? А налоги видели? Я скоро в минус уйду. Так что мне и вам чирать? Скажите, ради чего молчать? Чамусьці словы Фёдара сталі апошняй кропляй у моры скаргаў. Прадпрымальнікі загулі горай за старую пралку і ў выніку дамовіліся пазачыняць ралеты і пайсці ў адміністрацыю. Было страшна, бо ніхто не ведаў, што тая адміністрацыя сабе думае і як яна можа адпомсціць за пазіцыю. Але губляць збяднелым іпэшнікам не было чаго. І крык душы быў адзіным рашэннем праблемы. Людзі пасунуліся з базара ў бок цэнтра горада. Нехта намаляваў плакат на той самай кардонцы, якая вераю і праўдаю служыла ў прымерачнай за тонкай фіранкай. Нехта ўпершыню ў жыцці пакінуў працоўнае месца ў разгар дня і зрабіў крок у вір невядомасці. Першыя метры па-за рынкам даваліся людзям вельмі цяжка. Было страшна і нязвыкла, хацелася павярнуць назад і паспрабаваць хоць нешта зарабіць, каб дзень не быў халасты. Але потым стала вельмі лёгка. Іпэшнікі паверылі ў сябе, выпрасталі спіны і вырашылі падтрымаць Фёдара, што вывернуў ім душу. Неяк спантанна і само сабой яны пачалі крычаць: «Мяса! Мяса! Мяса!» Тузін людзей сунуўся па горадзе з плакатамі і парушаў грамадскі парадак голасным скандаваннем лозунга. Такога груздзева не бачыла з часоў перабудовы. Таму мінакі спыняліся і доўга глядзелі іпэшнікам услед. Самыя бясстрашныя далучаліся да шэсця, і праз 10 хвілін калона стала ўдвая большай. Ад уласнага свавольства і ўседазволенасці натоўпам завалодала салодкая эйфарыя. Яны адчувалі сябе неверагодна свабоднымі і шчаслівымі. Вялікі натоўп каціўся па горадзе, роў тое, што прыходзіла на розум, і ніхто абсалютна не асцерагаўся наступстваў.
Хто б ім закінуў пра такі сцэнар яшчэ тыдзень таму, яны б толькі пакруцілі пальцам ля скроні. Але сёння, ап'янёныя імклівым рашэннем, рухаліся на цэнтр горада. У міліцыю адразу ж данеслі. Бабуля добразычліўка з прыватнай хаты ля рынку набрала нумар дзяжурнай часткі і адрапартавала, што па горадзе ідуць людзі, нешта крычаць і машуць рукамі. Дзяжурны перадаў сігнал ад грамадзян Кавалёву, і той вокамгненна распарадзіўся ўзяць Леніна ў ачапленне. Каб не дай што, вулічныя валацугі не змаглі нейкім чынам абразіць памяць нармальных людзей пра вялікую рэвалюцыю. Адразу пасля гэтага Кавалёў набраў лыку. «Началось!» — сказаў начальнік міліцыі ідэолагу, і той адразу ўцяміў. Значит так, Юрий Александрович, сегодня никого не трогайте. Ведите себя осторожно и не применяйте спецсредства. Будут провокации с их стороны? Отвечайте по букве закона. Нет? Просто не пускайте к райисполкому, чтобы они не смогли попасть в административное здание и каким-то образом попытаться его захватить. Будем работать по обстановке. «Вас поняў», — адказаў расчараваны Кавалёў і на ўсякі выпадак удакладніў. «Можат, іх предупредительными шугануть? Ну, на всякий». Вот давайте без этого. Сувора выціснуў лыка. Цяжкі ўздых Кавалёва рэзюмаваў размову. Праз 20 хвілін арганізаваная калона груздзяўчан дайшла да цэнтральнай плошчы і ўперлася ў чалавечы шчыт з Кавалёвых. Яны стаялі плячо ў плячо так шчыльна, што і палёўка не праскочыла б, не тое што чалавек. Помнік Леніну, райвыканкам і іншыя славутасці былі за спінамі Кавалёвых. Было страшна. Але груздзяўчане, якіх ужо набралася цэлая процьма па гарадскіх мерках, чалавек з 50, працягвалі рух. Яны спыніліся на адлегласці пляўка ад Кавалёвых. Навісла ціша. Груздзяўчане не цямілі, як паводзіцца ў такіх сітуацыях, а міліцыянеры не цямілі, як быць, калі біць нельга. Так яны пастаялі пэўны час і разышліся. Спачатку людзі, пасля Кавалёвы. А на прыгожай сучаснай шэрай брукаванцы, што ўхутвала ўсю цэнтральную плошчу, з'явіўся малюнак, зроблены ці памадаю, ці яшчэ якім падручным інструментам. Велічэзны чырвоны авал і 2 кропкі ўнутры. Ужо дома ўзбуджаны люд распавядаў крэўным пра тое, што адбылося. Жонкі ў адказ чубілі мужыкоў, якія зрабілі імпульсіўны ўчынак і паставілі пад пагрозу ўсю сям'ю і яе шчаслівую і ціхую будучыню. Бабкі разносілі ўнучкоў за тое, што не цэняць клопату дзяржавы і швэндаюцца па вуліцах ды правакуюць канфлікты. Але агулам усе былі задаволеныя. Горад набраў у лёгкія троху кіслароду і задыхаў без апарата вентыляцыі. Мясцовыя цяпер знайшлі сябе ў стане крайняй эмацыйнай узбуджанасці і пастанавілі сустракацца часцей, нават проста так, без скаргаў на жыццё, а каб раззнаёміцца, вывучыць горад і суседзяў і, чаго добрага, нават пасябраваць. Было трошку нязвычна, бо суседзяў звычайна лаялі ды пляткарылі пра іх, а тут раптам ускрылася, што суседзі неблагія мальцы, і з імі можна паладзіць. Людзі збіраліся ў групы, хадзілі горадам, спявалі песні ды крычалі нешта. Мяцёлкін не спраўляўся. Яго людзі прыбіралі круг з кропкамі ў адным месцы, дык ён адразу ж з'яўляўся ў іншым. Вылічваць хуліганаў было цяжка з-за непрадказальнасці іх дзеянняў. Камер у горадзе не хапала, а сам па сабе малюнак нібы нікога і не абражаў. Ну каго можа абразіць авал з парай кропак? Намінальна ён, канешне, псаваў цэльнасць архітэктурнага твару горада і быў грубым парушэннем грамадскага парадку, але мінімальны штраф за яго не пужаў нават прадстаўнікоў саслоўя гарадскога жабрацтва. Мяцёлкін пачынаў нерваваць.
прымушаў падначаленых працаваць звыштэрмінова, некаторых нават караў рублём, але малюнкі ўсё ўзнікалі і ўзнікалі на асфальце і на сценах, і прадухіліць іх з'яўленне не маглі нават усе Кавалёвы разам узятыя. Так прамінулі 2 тыдні. Людзей прыбывала, стабільнасць Груздзева была пад сур'ёзнай пагрозай. Усе гэта разумелі: чыноўнікі, міліцыя, камунальнікі. Не хапала толькі не Ведзьмо, але ён вярнуўся з адпачынку і адразу сышоў на бальнічны, бо разгулялася падагра. Лыка сабраў чарговае савяшчанне і даў загад пераходзіць да рашучых дзеянняў, прыпыняць бадзянне вуліцамі, запускаць прапаганду на поўніцу і мобилизовать профсоюзный актив. Еще раз говорю, надо показать этим бандитам, что их меньшинство и что они мешают жить нормальным людям, которые хотят мира, спокойствия и стабильности. Как вы там говорили, Андрей Павлович, за стабилие? Вот и уперед! Действуйте уже! На падвышаных тонах вяшчаў Лыка. Усе ўдзельнікі савяшчання сядзелі і моўчкі занатоўвалі указівкі ў свае блакноты. А Мятёлкин нехай уже разберется с этими рисунками. Они, во-первых, весь сайдинг испоганили этими овалами, а во-вторых, непонятно, что это вообще значит. Может, они так критикуют действующую власть, а мы сидим и не знаем. Працягваў ідэолог. Каждый овал должен быть надежно закрашен. Каждая стена вымыта и приведена у полное соответствие с санитарными и архитектурными нормами, установленными соответствующими инстанциями. Не сможете? На ваше место найдется много желающих. Вон, Ананич давно дожидается повышения. Мятёлкін уваткнуўся ў блакнот і нешта крэмзаў. Настрой быў «Хоць вешайся». Глава 15. Кіпелаў прыкінуў аловак да носа даволі хутка. Дарэўская, што катэгарычна адмовілася ад камандзіровак па раёне, была адпраўлена на інтэрв'ю з замясціцелем прадсядателя па пытаннях сельскай гаспадаркі. Праляскоўскі карпеў над нарысам пра сваю вандроўку ў Манголію і норавы качавых тубыльцаў, што харчаваліся збольшага канінаю. А Круцкіх быў накіраваны ў Каранікі, вялікую вёску, вядомую сваёй фермай і каровамі мясной пароды. Сам жа галоўны рэдактар засеў, каб напісаць з'едлівую калонку пра свінахістанні, кішкаблудства і мясное вар'яцтва. Вобразы складваліся самі. Натхнёны хоць нейкім падабенствам знянацку спалахнуўшага жыцця, Кіпелаў страчыў тэксты адзін за другім і здаваў у друк, нават без вычыткі гарачкавай калумністыкі. «Со свиным рылом!» Так Кіпелаў азагаловіў свой новы твор, што пярэсціўся каламбурамі тыпу «Копытныя хазяева», «Святыя чреваўгоднікі» і геніяльна «Сальныя шуткі». Гадаванец познесавецкай публіцыстыкі, прасякнуты лексікай класічнага чырвоназнамёнага кінематографа, Кіпелаў намагаўся быць трошку сучасным і своечасовым. Для гэтага ён дадаваў у свой пыльны стыль словы і выразы, што былі ў модзе пару пяцігодак таму назад. Выходзіла эклектычна і моташліва адначасова. Таму удумлівы чытач адразу ж, як бачыў калонку рэдактара, заварочваў у яе тармасок. Круцкіх з'ехаў у камандзіроўку на службовай машыне разам з фатографам Грачовым. Борздым дзядзькам, што рахаваў кожную капейчыну і ўмеў па-майстэрску выстраіць кадр. Грачоў, адпрацаваўшы фотакарам раёнкі амаль 6 пяцігодак, за гэты час увекавечыў на фота 15 прадседателяў райвыканкама, каля 40 вайсковых прысяг, 28 дзён горада і 163 перадавікоў. Паўторы ў позах і ракурсах пачаліся недзе на 92-м выдатніку вытворчасці. А да таго Грачоў фантазіраваў і выкручваў чалавека так, каб той, як укапаны, застыў з усмешкай, крывой ад дыскамфорту. У рэдакцыі Грачоў заўжды спрабаваў уплішчыць у нумар кожны свой кадр. Гадляваўся, буяніў, пасылаў Кіпелава, а пасля скардзіўся яму на жыццё і ўмаляў паставіць картачкі ў свежы нумар.
Круцкіх быў натуральны малакасос. Жыцця не нюхаў і цікавасці да таго, што адбываецца, не праяўляў ніякай. Сядзеў у тэлефоне, вяла рэагаваў на абставіны, з Грачовым амаль не размаўляў. Таму фатограф ставіўся да яго з пагардай. У поўнай цішыні яны рушылі на Каранікі, вёску на 500 двароў. На ўездзе ў населены пункт стаяў вялікі знак, на якім нехта ўжо накрэмзаў авал і 2 дзюрачкі. Адразу за ім пачыналіся ладныя вясковыя хаты. Яны таілі ў сабе мясцовых, якія жвавым звярком назіралі за прыхаднямі. Звонку гэта была самая звычайная вёска. У самай шырокай частцы цэнтральнай вуліцы стаяла крама, ля якой будзённа ляжаў з бутэлькай у руцэ стомлены чалавек. На самым высокім месцы могілкавыя крыжы цэлілі ў неба. Бліжэй да лесу на шырокім лузе стаяла замызганая ферма. Чыноўнікі называлі Каранікі не вёскай, а аграгарадком, таму што гадоў 15 таму тут шчодра раздавалі тыповыя дамкі спецыялістам, якія мусілі надаць высакароднасць населенаму пункту і перарабіць яго ў квітнеючы край вялікіх сельскагаспадарчых дасягненняў і ўзорнага быту. У выніку на Каранікі была ўскладзена настолькі вялікая адказнасць, што вёска рухнула пад яе цяжарам і стала чарговай шэрай плямай на мапе рэгіёна. Спецыялісты, забяспечаныя выгодамі, чамусьці не запрацавалі на ферме ў поўную моц. Магчыма, трэба было плаціць ім заробкі, ці закрываць харчовую крамку з доступам да недарагога віна і арганізоўваць у Караніках іншыя забаўкі. Але гэта патрабавала б грошай, мазгоў і фантазіі, а ў наяўнасці быў толькі першы пункт. Ды і то вельмі абмежаваны. Таму вёску проста закансервавалі ў афіцыйным статусе аграгарадка і ўзгадвалі пра яе толькі падчас квартальных і гадавых справаздач, калі трэба было паказаць на паперы магутнасць глыбінкі, што квітнее. Тады Каранікі распраўлялі плечы і былі гатовы на значны працоўны подзвіг, абы не лаялі на планёрцы. Астатак часу тутака даілі кароў, бралі палову заробку хлебам, кілбасой і цыгарэтамі, а нарэшту пілі харошыя і даступныя напоі, ад якіх прытупляўся працэс мыслення і, адпаведна, трывожныя думкі пра будучыню. Калі Круцкіх і Грачоў прыехалі на ферму, там ужо ўсе былі папярэджаны. У кароўнік выклікалі самага цвярозага і чыстага работніка для фота і сабралі самых прыстойных даярак. Абіралі іх па колькасці зубоў і адсутнасці на твары слядоў побытавага гвалту. Такім чынам мясцовыя намерваліся прадэманстраваць увесь патэнцыял жывёлагадоўлі рэгіёна і расказаць пра карысць ялавічыны і мясныя пароды каровак, што гадуюцца ў Караніках з давён-даўна. Это молодый бык. Пляскаў жывёлу па баках прадсядатель гаспадаркі «Вымя рэвалюцыі» Алексей Сямёнович Бабок. Як подрасте, чисты вес яго будзе 500 кило. 80% мяса. Вот и считай. Бабок зухавата пасміхаўся і жыццесцвярджальна дыхаў у твар Круцкіх энтузіазмам і цыбуляй. Сямёныч быў асобай апантанай і праводзіў на ферме ўвесь вольны час. Асабіста правяраў вымя кожнай кароўкі, мацаў бакі мясных бычкоў і ў парывах злосці бегаў па гнаі за п'янымі сторожамі з пугай у руках. Ён толькі што прыехаў у кароўнік на службовай ніве, яшчэ як след не паспеў паглядзець, што ж адбываецца ўнутры. Выставачнага бычка, якога набылі за мяжой, каб спецыяльна дэманстраваць важным гасцям, вывелі на двор і адмылі да сытага бляску, таму вантробы гаспадарчага будынка захоўвалі ў сабе тайну. Але Бабок быў фаталістам і чамусьці давяраў падначаленым, таму запрасіў карэспандэнтаў унутр і адкрыў струхлелыя драўляныя дзверы. Тугое аміячнае паветра ўдарыла Круцкіх у нос. Прымружыўся нават Грачоў, а ён павідаў нямала. У цёмным кароўніку адбываўся нейкі варушняк. Круцкіх зрабіў крок у пустэчу, за ім у кароўнік заляцеў Бабок, які учуў нядобрае.
Пад нагамі па-здрадніцку хлюпала смуродная жыжа. Справа і злева каровы, усхваляваныя сваім становішчам, ляжалі ў балотцы з гнілога сена, фекалій і вясновай гразі. Невядома на што Грачоў пачаў фатаграфаваць, але Бабок спыніў яго. Мальцы, давайте без этого. Прадсядатель і журналісты зрабілі яшчэ пару крокаў наперад, і тут на іх вылецеў мужык у ватніку з пугай у руках і пранізліва зароў. Я табе сказаў! Вочы яго былі наліты п'яным вар'яцтвам. Бяззубы рот вывяргаў на важных гасцей і ўласнага працадаўцу незразумелыя праклёны. Было так страшна, што хацелася на свежае паветра і падалей ад каранікаў. Яна, хер табе, а не прэмія! Зароў Бабок, пасля выхваціў з рук п'янтоса пугу і суправадзіў працэдуру важкай поўхай. З мужыка зляцела вязаная шапка, вочы яго на момант ачысціліся ад п'янай муці, і ён прызнаў прадсядателя. Семёныч, я думал, собаки снова пришли. Они ж коров грызуть, и тады... Унутры Гены нешта забулькала, і фінал душашчыпальнай гісторыі патануў у плыні свядомасці. Бабок уваліў яшчэ раз, і стораж упаў тварам у жыжу і пачаў пускаць бурбалкі. Круцкіх стаяў за спіною прадсядателя і праклінаў лёс за тое, што ў кароўніку занадта цёмна, і ён не засняў паядынак на відэа. Грачоў, які назіраў падобную карціну далёка не ўпершыню, яхідна ўсміхаўся і трымаў фотаапарат на пагатове. Запыханы Бабок плюнуў у бок п'янага цела, што працягвала выкрыкваць бязглуздзіцу, сказаў «Извините, мальцы». І дастаў з кішэні тэлефон. Саша, давай сюда. Буркнуў ён, цяжка дыхаючы. Что тебе не ясно? Коровы обосранные стоять. Вы что, больные? Это же швянцем. У трубку нешта вінавата бубніў Саша, галоўны заатэхнік в імені рэвалюцыі, але Бабок не слухаў апраўданняў і паступова пераходзіў на крык і пагрозы турмой. Мясны бычок зашугана мычаў перад кароўнікам. Карова, што ляжала ў гнаі перад дзвярыма, з зайздрасцю глядзела на гэту скаціну, ідэальна вымытую гаспадарчым мылам. У яе вачах можна было пабачыць сум, купу гною і раз'ятранага бабка, што вывяргаўся ў слухаўку. Саша, ускудлачаны чырвонашчокі хлапчына з трывогай у вачах, быў на месцы праз 10 хвілін. Бабок адвёў яго ў бок і доўга тлумачыў нешта на падвышаных танах. Заатэхнік у адказ ківаў галавою і мяў у руках шапку. Калі размова была скончана, прадсядатель падышоў да Круцкіх і Грачова. Мальцы, это самое. Давайте тут с вами поговорим, бычка красиво сфотографируем, ну и напишите, что вам надо. А это... Бабок зірнуў у бок кароўніка. Это фотографировать не надо. У нас тут таки маленький производственный косячок случился. Саша стаяў за 20 метраў ад начальніка і журналістаў, сычом глядзеў у іх бок і нервова курыў. Мясны бычок таптаўся на месцы і выпускаў жар праз вільготныя ноздры. У гэты час Іра Дарэўская была ў райвыканкаме. Пасля выпадку ў Качанаве яе пераследавалі шматлікія фобіі. Яна, напрыклад, катэгарычна адмаўлялася ехаць у раён і браць удзел у рэйдах з міліцыяй. Таму Кіпелаў быў вымушаны забяспечыць ёй камфортныя ўмовы ў межах горада і кінуць на амбразуру бесталковага Круцкіх. У будынак гарадской адміністрацыі Іра заходзіла з некаторым мандражом, бо чыноўнік выклікаў у яе арганізме глыбокую пашану і лёгкае трымценне. Для журналісткі ён быў сімвалам улады, важным геніем адміністрацыйнай працы, які кругласутачна прымае ключавыя менеджерскія рашэнні.
Нішто не магло парушыць унутры Ірыны гэтага светлага вобразу харобрага ваяра за працвітанне роднай краіны. Таму яна з бліскуча захопленымі вачыма заглядвала яму ў рот і старанна запісвала кожнае слово. Не прапускала нават масіўных уводных канструкцый, каб не прапусціць нечага вельмі важнага ў гістарычным і палітычным сэнсе. Іра зараз сядзела ў прыёмнай побач са Светай. Чалавекам вынаходлівым у найвышэйшай ступені. Толькі Света магла вынайсці болей за 100 спосабаў схаваць прадсядателя-невідзьмо ад старонніх вачэй і стварыць яму вобраз асобы, што занята кругласутачна. Але як толькі святла наступала за парог прыёмнай, яна вокамгненна расчынялася ў штодзённай мітусні. Адразу ператваралася ў прывід, таму яе ніхто і ніколі не бачыў за межамі працоўнай прасторы. У прыёмнай панавала ціша. Іра ўперылася ў тэлефон, Света мружылася скрозь акуляры ў манітор і клацала мышкай. Час марудна скрыпеў, закалыхваў пільнасць і надзеі на прадуктыўнасць. Праз паўгадзіны цішу разарваў тэлефон. Света страпянулася, трохі паматляла галавою, каб пазбыцца рэшткаў соннага здранцвення, і бадзёра загаварыла ў слухаўку. Приемная, слушаю. Да, хорошо, Святослав Игнатьевич. Пастаўленым голасам сказала сакратарка і звярнулася да Дарыўскай. Можете идти, Святослав Игнатьевич ждет вас у своем кабинете. А какой номер? Вінавата ўдакладніла Ірына, нібы мусіла ведаць кожны кабінет райвыканкама на памяць і здаваць пра гэта спецыяльны іспыт. 327. З ледзяной ветлівасцю сказала Святлана і развярнулася да манітора з пасьянцам. У прасторным кабінеце Святаслава Ігнатьевіча Пракаповіча было свежа, нават ядрана. Ірына зайшла і сцепанулася ад прадуктыўнасці кандыцыянера. Пракаповіч сядзеў за сталом і нешта пісаў. Здравствуйте, Святослав Игнатьевич. Нясмела паздароўкалася з зампрэдам Дарыўская. Привет, присаживайся. Машынальна адказаў чыноўнік, не адарваўшы вачэй ад аркуша паперы. Мінула 5 хвілін, і Пракаповіч набраў па ўнутраным тэлефоне. Света, зайди за бумагами. Ага, да. З дзелавітым выглядам сказаў Пракаповіч, і Іра ўбачыла назву дакумента на столе. Квартальный отчет по организации необходимого статистического уровня обеспечения продовольствием нуждающихся категорий граждан в Груздзевском районе. Так называўся аркуш, які зампрэд перадаваў факсам праз прыёмную ў вобласць. Ад важнасці напісанага Дарэўскай заняло мову і троху запяршыла ў горле. Пракаповіч нарэшце адарваўся ад спраў і паглядзеў на журналістку. Ну, что там у вас? Святослав Игнатьевич, я журналистка районной газеты «Голос Груздзевщины» Ирина Даревская. Хотела с вами пообщаться про состояние животноводства в регионе. Какие-то тенденции, цифры, перспективы. Ну и хотелось бы затронуть проблему, с которой сейчас столкнулась Груздзевщина. Чыноўнік слухаў Ірыну уважліва і з разуменнем ківаў галавою. Як толькі яна закончыла, Святаслав Ігнатьевіч цяжка ўздыхнуў і нетаропка прамовіў. Я вас понял, Ирина. А можно ваше удостоверение? Да-да, конечно. Іра без жодных пытанняў палезла ў сумачку і дастала адтуль дакумент. Пракаповіч адсканаваў позіркам корачкі, нібы спрабаваў ацаніць іхнюю арыгінальнасць, пасля чаго такі вярнуў пасведчанне Дарэўскай. Спасибо, Ирина Владимировна. Значится, давайте поступим с вами так. Отправьте по факсу приемную официальный запрос с интересующими вас вопросами, и мы в установленные сроки ответим вам по всем пунктам. Но, Святослав Игнатьевич, у нас же сроки, дедлайны. Пока мы составим запрос, пока вы на него ответите, поймите. Ірына не разлічвала на такі прыём і цяпер занервавала па-сапраўднаму.
У галаве панесліся самыя змрочныя думкі пра сарваныя дэдлайны, Кіпелава, што раве з пенай у рота, і вялікую дзіру на першай паласе. Ну, вы нас тоже поймите. Мы государственная структура и работаем по определенным правилам. Поэтому направляйте запросик, и мы постараемся быстро дать на него ответ. Ветліва і з усмешкай гаварыў Пракаповіч, што нараджала ў Ірыне невядомае дагэтуль адчуванне злыбеды. Святослав Игнатьевич, но это же поручение главного редактора, которое обсуждалось на планерке у райисполкоме. Очень странно, что вы не готовы идти нам навстречу и общаться без лишних формальностей. Раздражнёна выпаліла Ірына. Я вам усё сказал, Ирина Владимировна. Давайте общаться в установленном порядку. А теперь извините, у меня много работы. Дарэўская куляй вылецела з кабінета Пракаповіча і гучна бразнула дзвярыма. Яна адразу ж набрала Кіпелаву і стала скардзіцца ў слухаўку. Андрей Павлович, тут проблема. Не хочет говорить. Просит официальный запрос по факсу. Ну вот так, да. Андрей Павлович, я к нему и так, и сяк. Он вообще ничего не хочет слушать. Хорошо, сейчас приеду. Кіпелаў скамандаваў Дарэўскай ехаць у рэдакцыю. Галоўны рэдактар быў моцна раздражнёны паводзінамі чыноўніка і адразу ж набраў лыку. А что это Прокопович борзый такой? Як ёсць, запытаў Кіпелаў ідэолага. Какой и что запрос ему нужен? Вы там разберитесь между собой, кому это больше нужно. Лыка казаў ураўнаважана. Андрей Павлович, вы, наверное, забываете, чьим печатным органом является редакция районной газеты «Голос Груздюшчины» и кто вам платит зарплату. Поэтому то, что нужно нам, нужно и вам. Официальный запрос является при этом распространенной практикой и эффективным способом общения власти с прессой. Таким образом, мы хотим обезопасить себя от возможных ошибок или неточностей у публикаций, когда журналист что-то не услышал или неправильно понял. Поэтому давайте проявлять уважение к работодателю и общаться в соответствии с установленными правилами и принципами. Кіпелаў вылаяўся пра сябе і скончыў званок. Калі Дарэўская прыбыла ў рэдакцыю, галоўны рэдактар сказаў ёй скласці пытанні і факсануць іх. Только нормальные вопросы напиши. Публикацию я на неделю отодвину, сказаў Андрэй перад тым, як пайшоў піць. Глава 16. Шакалка паміраў нетаропка. Лёгкія дзеда, забітыя самасадам, у вільготнай камеры канчаткова адмовіліся служыць свайму гаспадару і ўтваралі толькі цяжкі хрып, які пужаў усіх, нават шматлікіх Кавалёвых. Побач з шакалкам багата казалі пра смерць, а сам дзед слаў усіх куды падалі і проста ляжаў на лаўцы, павярнуўшыся да халоднага бетоннага муру. Ён амаль нічога не еў і трымаўся, здавалася, толькі на жаданні пабачыць ще раз жонку і сказаць ёй нешта ядавітае. Такім чынам, падкрэсліўшы ўсю глыбіню сваёй любові да вернай спадарожніцы па жыцці. Але наперадзе была толькі жахлівая невядомасць. Шыкаўку марынавалі ў камеры і нічога не казалі пра будучыню. Баба, добрый комбяк робіць. Хрыпеў ён свайму чарговаму сукамерніку. Возьмешь ножа, нарежешь ладные кавалки, и тады уже под чарку с хлебом и капустой рубанешь. Вот, смачный. А бабины колбасы с блинами, ёпт, ешь, за ушами трощить. Дети малые были, так ничего есть и не хотели. Только блин стягнуть, колбасу в руку. Бегуть коровам, хвосты крутить. Паршиванцы.
Сэрца шыкаўкі сціскалася. Дзеці не даслалі яму аніводнага ліста. Не сталі пад дзвярыма раус на яго абарону. І хоць баба дасылала ад іх імя нейкія запіскі і пажаданні, дзед цудоўна разумеў, што гэта строчыць суседка на просьбу жонкі. Але ўслых пра гэта ён ніколі не казаў пры сваіх сукамерніках і нават у думках не дапускаў нечага паганага ў адрас сваіх дзяцей. Шыкаўка верыў, што пасля яго смерці сын і дачка паклапоцяцца пра маці-ўдаву, а яму паставяць дабротны помнік і будуць прыязджаць на магілку, кульнуць чарку і памянуць бацьку. Частка Кавалёвых дзеда шкадавала. У міліцыі было шмат размоў, што варта выпусціць дзеда і даць яму дажыць побач з жонкай у родным Качанаве. Але начальнік міліцыі глядзеў на падначаленых глухім позіркам без намёку на спачуванне і на ўсе мальбы адказваў адназначна. «Гражданин Шикавка совершил правонарушение и грубо нарушил общественный порядок. Из-за таких, как он, мы сейчас вынуждены отстаивать благополучие родной Груздевщины и бороться с бандой шатающихся граждан, желающих нас разорвать на части. Шикавка должен понести наказание за свои действия по всей строгости закона». Але закон усё гэтак жа гуляў у маўчанку і штораз спіхваў справу на дапрацоўку. У ёй не супадалі час і месца, па-здрадніцку не знаходзіўся склад злачынства і агулам было забагата нестыковак. Таму Артём Кавалёў вымушаны быў зноў і зноў сядаць за стол і перапісваць фабулу. Ён гучна крыў матам лёс, дзеда і адсутнасць іншых навыкаў, што маглі б адкрыць яму дарогу з органаў, каб зарабляць нечым прыстойным. У ягоным распараджэнні быў даволі кволы арсенал кампетэнцый, і даводзілася рабіць тое, што загадана. Дзеда абмяркоўвалі ў курылцы за калючым дротам штодня. Уся міліцыя застыла ў чаканні вялікай бяды, і аднойчы бяда здарылася. Шакалка гучна кашлянуў на развітанне і замоўк назаўжды. Яго вочы былі адкрыты і глядзелі на навакольных Кавалёвых з папрокам. Дзед нібы абяцаў усім гэтым людзям у пагонах помсціць з таго свету і з'яўляцца ў снах са страшэннымі пракляццямі. Кавалёвы ціхутка ксціліся і бязмоўна шавялілі губамі, пакуль медык аглядаў памерлага дзеда, які ссохся падчас зняволення ў маршчыністага немаўля. Ніхто не спяшаўся паведаміць крэўным пра тое, што здарылася. Кавалёвы сабраліся ў кабінеце ў начальніка і сталі думаць, што сказаць грамадскасці і як абыграць смерць Шыкаўкі, каб не наклікаць негатыву на праваахоўныя органы. «Нужно ножичком поработать. Обставим так, что деду перадали заточку, и ён ускрыўся прама ў камеры», прапаноўваў з розумам і досведам работы ў дэпартаменце выканання пакаранняў намеснік Юрыя Кавалёва Сергей Кавалёў. «Да ничего выдумывать не нужно. Дед самосад дуў з пялёнак. Не ў камеры, так у кроваці б скапыціўся», махнуў рукой яшчэ адзін Кавалёў, намеснік начальніка па ідэалогіі. Юры Кавалёў слухаў і звярком глядзеў на падначаленых. Ён даўно пралічваў такі фінал і да таго, што адбылося, ставіўся роўна. Зараз жа ён проста назіраў за тым, як астатнія Кавалёвы дэманструюць кемлівасць і крэатыў у працы. Праз дзень пасля смерці Шыкаўкі начальнік груздзеўскай міліцыі выступіў з афіцыйнай заявай на мясцовым радыё. «Я посмотрел его историю болезни. Слушайте, ну это ж ужас какой-то. Давление зашкаливая, легкие почти не работают, да и вообще все внутренние органы в состоянии, прямо скажем, ужасном. Ну и куда ты прошься прочистовать с таким букетом? Сиди себе дома спокойно!» Эмоцыйна вяшчаў Кавалёў у прамым эфіры. Деда прывезлі ў хату пад вечар. У моргу яго рыхтанулі, але ўсё адно ў труне ляжаў ссохлы дробны стары чалавек. Баба сустрэла міліцыянераў, што даставілі цела калючым позіркам. Прывезлі старога майго. Хадзіце ў хату. Во сюды стаўце. Спакойна распараджалася яна.
А калі Кавалёвы скончылі, старая люта паглядзела на іх і нешта прашаптала. Кавалёвы сцепануліся і спешна матанулі на вуліцу, а баба глядзела на іх у вакно і працягвала шавяленне губамі. Калі ўсе пайшлі, яна наблізілася да труны, узяла свайго старога за руку і доўга стаяла над целам. Слёзы падалі на чорны апошні касцюм. Праз гадзіну прыехаў сын, прыйшлі вяскоўцы. Удава вярнулася да непарушнага выгляду і ў гэтым стане засталася да канца свайго жыцця. Размовы пра смерць шыкаўкі паляцелі па Груздзеве. Людзі шапталіся, пухліна шэпту разрасталася плёткамі, і ў выніку пра дзеда нагаварылі 1000 небыліц. Самая распаўсюджаная была такая, што шыкаўку доўга катавалі ў міліцэйскіх застенках, каб назваў сябе лідарам пратэсту і выдаў сваіх саўдзельнікаў. Дзед быў крэмень, таму гераічна прайшоў праз выпрабаванні, але сэрца яго не вытрымала голак пад пазногці і іншых метадаў, якімі карысталіся сілавікі. Карацей, груздзяўчане сталі коса глядзець на Кавалёвых. Тыя былі вымушаны кучкавацца і перасоўвацца па горадзе толькі невялікімі зграямі, каб людскі гнеў не паў на іхнія далікатныя спіны. Вечарамі людзі паміналі храбрага дзеда дома. Запальвалі свечы, выпівалі за спачын душы. У вокнах дамоў і кватэр гарэла бляклае святло, і ўся гэтая трагічная ілюмінацыя працінала наскрозь Груздзева, якое смуткавала. На памінальных сталах было сціпла. Свіныя запасы да таго часу канчаткова выйшлі, а суседнія раёны ўвялі значныя санкцыі на пастаўкі свініны ў Груздзева. Даводзілася выкручвацца цвёрдай, што рызіна ялавічынай і абрыдлай куркай. Але рытуал быў важнейшы за гастранамічныя забабоны, таму народ не скардзіўся. Адміністрацыя раёна рэагавала на тое, што адбываецца, у поўнай адпаведнасці з кадравым патэнцыялам. Рашэнні прымаліся людзьмі, якія ўсё жыццё вучыліся любіць кіраўніцтва і грэбаваць усімі астатнімі. Таму мелі ўяўленне толькі пра тактыку і стратэгію асабістых гешэфтаў. На службовыя абавязкі, што былі прапісаны ў дакументах, заставаўся час вольны ад асноўнай дзейнасці. Так у Груздзеўскім раёне вельмі хутка ўвялі абмежаванне на закупку васковых свечак. Матушка-настаятельніца Фамаіда праклінала лыку ў трубку так пякельна, што бесы маглі б пачырванець. Пасля Пракаповіч настаяў на штрафах за ўвоз свініны на тэрыторыю Груздзеўскага раёна. Цяпер на ўсіх дарогах дзяжурылі ўзмоцненыя нарады кавалёўцаў і правяралі кожную машыну. А пасля лыка асабіста распарадзіўся ўнесці ў мясцовую дакументацыю авал з 2 кропкамі як экстрэмісцкі сімвал. І цяпер кожнаму, хто выкарыстоўваў гэты сімвал хоць неяк, пагражаў штраф ці адміністрацыйны арышт. Былі праінструктаваны ўлучна ўсе, нават школьныя настаўнікі. Ніякіх болей авалаў, толькі кругі. Настаўнікі, дарэчы, цяпер болей хадзілі па хатах вучняў і правяралі, як жывуць сем'і. Калі выяўлялі на стале ці ў лядоўні хоць кавалачак свініны, хоць суп на рабрынках, адразу пісалі дакладную, і ўсю сям'ю адразу выклікалі на савет прафілактыкі, каб абмеркаваць гаротны стан дзетак. Падымалася пытанне пра пазбаўленне бацькоўскіх правоў. Былі слёзы і праклёны, але педагогі разумелі ўсю важнасць таго, што адбываецца, і былі непахісныя. Урэшце рэшт, гэта ж іхняе пакліканне – вучыць дзяцей жыць правільна. Нягледзячы на ўсе меры і татальны клопат адміністрацыі пра жыхароў Груздзеўшчыны, людзі чамусьці былі незадаволеныя і нават абураныя. Ні свечачны мараторый, ні прафілактычныя размовы з бацькамі, ні нават штрафы за кантрабанду свініны не зніжалі градуса незадаволенасці. Наташа Пчолкіна працавала так, што зводзіла сударгамі лыткі. Лыка за пару тыдняў пусціў у расход гадавы запас офіснай паперы і спаліў 2 факсы.
Дзіўным чынам груздзяўчане па выніках сакрэтных сацыялагічных даследаванняў ставіліся да дзеючай адміністрацыі з недаверам і працягвалі выказваць сваё абурэнне. Выказвалі метадамі, якія было гранічна няпроста класіфікаваць і прызнаць супрацьзаконнымі. Юрый Кавалёў быў на мяжы нервовага зрыву. Хоць не паказваў свайго душэўнага стану на людзях і проста лёгенька пастукваў дубінкаю па арматуры. Таму чыноўнікі на нейкі час вырашылі адкласці пугу і перайшлі да наступнага плана. Да сустрэч на прадпрыемствах і вялікага канцэрта за стабіліе. Глава 17. Чадзеў чэрвень. Пасля хлюпотнага пачатку месяца надышло сапраўднае пекла, і Груздзева аблівалася потам. Душны грамадскі транспарт, а ў Груздзеве былі 2 рэйсавыя аўтобусы і разгалінаваная сетка рэгіянальных маршрутаў, убіраў у сябе людскія пахі і нёс працоўнага на прамысловыя ўскраіны. Там, дзе адбывалася імклівае напаўненне рэгіёна складскімі запасамі і перспектывамі развіцця. Людзі прыбывалі яшчэ ў прыцемках, да пачатку рабочай змены, а разыходзіліся бліжэй да поўначы, калі сканчалася другая змена. У Груздзеве рабілі ўтулку рулявой рэйкі для зернеўборачнага камбайна СК-5 «Ніва». Утулку ведаў увесь Саюз. У 80-е завод працаваў у 3 змены. Утулкі сотнямі тысяч выляталі з канвеера і адпраўляліся ў камбайны, а тыя, ў сваю чаргу, на бітву за ўраджай. У раёне былі забяспечаны сотні працоўных месцаў. Заробкі на заводзе дасягалі сярэдніх па краіне, і людзі нават мелі магчымасць паехаць у прыстойны санаторый «Хвойка» па прафсаюзнай лініі. Гендырэктар прадпрыемства Леонід Аркадьевич Бургун нарошчваў запасы на складах, ствараў працоўныя месцы, бачыў вялікія перспектывы і адмахваўся ад дурачкоў, якія нешта мянцілі пра мадэрнізацыю прадпрыемства, новыя рынкі. Утулка! Это утулка! Она всегда будзе нужна! Вярцеў яе ў руках Бургун, бо ў камбайны ён верыў значна мацней, чымся ў Бога. Але аднойчы ў вялікія металічныя вароты завода «ГРУ-Тулсельмаш» пагрукала бяда. Камбайны СК-5 «Ніва» раптам знялі з вытворчасці і пакінулі прадпрыемства, сотні рабочых і салідны кіраўнічы апарат сам-насам са складскімі запасамі ўтулак на 10 год наперад. Бургун быў адпраўлены на нары за марнаванне дзяржаўных сродкаў і кантракты, што абярнуліся значнай эканамічнай шкодай для дзяржавы. На яго месца прыйшоў дасведчаны крэпкі хазяйственнік з Міністэрства забеспячэння дзяржавы працоўнымі месцамі Міхаіл Пархомчык. Чалавек з хітрым прыжмурам, таталітарнымі практыкамі кіравання і бязмежным усведамленнем уласнае важнасці. Пархомчык зрабіў сабе кар'еру, дзякуючы прыроднаму навыку рашаць пытаннічкі. У гэтым ён быў сур'ёзным спецам. І калі б у краіне меліся адпаведны інстытут і факультэт, Міхаіл Іванович скончыў бы яго з чырвоным дыпломам. Ён умеў дамаўляцца, каб неэфектыўнае прадпрыемства стала эфектыўным на паперы, каб нявыгадная здзелка увайшла ў квартальныя справаздачы і стала прыкладам ашчаднага расходвання дзяржаўных сродкаў. Ён мог правярнуць тэндэр такім чынам, каб нічога не адбылося, а ўсе мелі гешэфт. Урэшце рэшт, Пархомчык дзіўным чынам сімуляваў рух наперад, а пасля сябе пакідаў руіны сумніўных перспектыў і горы працы для органаў фінансавай бяспекі краіны. У Груздзева Пархомчыка паслалі разгрузіць склады, знайсці новыя рынкі збыту і падняць з каленяў прадпрыемства, што на іх аказалася. Міхаіл Іванович ведаў, што прасцей знесці старое і ўзвесці новае. Але такі адказ наўрад ці задаволіў бы яго працадаўцу. Таму ўпраўленец проста высмоктваў з вытворчасці апошнія сокі, але пры гэтым падтрымліваў пульс на ўзроўні, неабходным для функцыянавання. Завод зацягнуў паясы. Склады штодня разгружаліся на 5%, хоць планаваная разгрузка была на 7%. Таму
Пакуль рабочыя пераходзілі на болей рэдкую смятану, Пархомчык прыцэньваўся да самай крэпкай цэглы. Праз год пад Груздзевам вырас прыгожы двухпавярховы дом з падземным гаражом і зялёным газонам. На гэтым грунце Михаил Иванович нават амаль прымірыўся са сваім статусам правінцыяльнага ўпраўленца ды зрабіў стаўку на сыноў, што былі забяспечаны сталічнай жылплошчай і пасадамі ў важных упраўленнях. Стон працоўнай нішчымніцы глушыў задорны рокат паркетніка Пархомчыка, на якім ён штораніцу прыязджаў на прадпрыемства. Рабацягі былі незадаволеныя і наракалі, але рабілі гэта так, каб майстар цэха не пачуў і не ўрэзаў прэмію, а то і не пазбавіў працоўнага месца, бо з працоўнымі месцамі ў Груздзеве была чамусьці напружанка. Засалідоленыя ўтулачнікі кастырыліся ў карты ў цэхах, травілі анекдоты і ў канцы месяца атрымлівалі разліковы лісток з лічбамі, дастатковымі для ціхамірнага жыцця на канапе. Дома іх пілілі жонкі, замардаваныя бурлацтвам хатняй гаспадаркі і перамазаных дзяцей. Але ўтулачнікі мелі схільнасць да лагічных разваг. «А куды я шчэ пайду?» Адмахваўся ад нападак сваёй цынітры непарушны рабацяга, што аддаў утулцы ўсю маладосць. Ды ці мог ён уявіць жыццё без яе, утулкі, і без знітаванага калектыву такіх жа ўтулачнікаў-пабрацімаў? Выматаны картамі і адсутнасцю плана, змораны штодзённым смуродам адпрацаванага масла, ён прыходзіў пасля змены на любімую хатнюю канапу адпачыць і ўздымаўся, толькі калі трэба было ісці спаць. Міналі дні. Дзеці зведвалі бацькаў клопат толькі ў выглядзе рэменя за шкоды і бешкетаванне, ды падарункаў на дзень нараджэння і Новы год. Жонка, якой абрыдла руціна, усё болей думала пра развод, але ўпіралася ў крывую жыццёвай ісціны. «А куды я шчэ пайду?» Вось такі лад жыцця сфарміраваўся ў асяродку завадчан падчас прастою прадпрыемства. Пархомчык наладзіў на заводзе эфектыўную схему барацьбы з іншадумствам. Паслухмяным рабацягам дазвалялася ціхенька ліць лейку, выносіць патроху ў кішэнях салідол і атрымліваць на дзень машынабудаўніка прэмію у памеры чвэрці акладу і прадуктовы кошык з ліверу, сальцісону і бутэлькі пладова-выгаднага віна палепшанай якасці. Калі ж рабочы патрабаваў прыбаўку да заробку ці нейкія іншыя бонусы за сваю цяжкую працу, то яму варта было рыхтавацца да пошукаў новай працы. Шматлікія начальнікі ў момант узгадвалі ўсе ягоныя касякі і спазненні, крэмзалі дакладныя. У выніку утулачнік знаходзіў сябе на задворках гісторыі прадпрыемства з непрыемным запісам у працоўнай. Таму дысцыпліна на заводзе была жалезная. Хоць паміж сабою рабочыя такі перамаўляліся ці перагрукваліся. Незадаволенасць на заводзе бывала, але ўсё хутка раставала ў масляным чадзе пры з'яўленні цэхмайстра. «А што ты сделаешь?» — меркавалі самыя мудрыя рабочыя завода. «Уволишься? А куда потом? Гордость свою жрать будешь?» «Так надо усем писать заявление, у всех они не уволять, дадут, что попросим!» — парыравалі болей маладыя і зубастыя. «Так это надо, чтобы все написали, чтобы лидер какой-то был. А где его возьмешь? Никто не хочет!» — спынялі гэты эмацыйны напор дасведчаныя ўтулачнікі. На заводзе быў лідар, прафсаюзны. Займаўся ён збольшага нічым і з важным выглядам заходзіў у свой кабінет у 8:00 і выходзіў адтуль роўна ў 17:00. Падчас працы на Гру-Тулсельмаш ён паспеў узвесці дабротны дом, займець прыстойны касцюм з адлівам і нажыць вельмі непрыемны гемарой. Прафсаюз быў пабудаваны такім чынам, каб завадчане штомесяц плацілі ўзносы і нічога не атрымлівалі ўзамен. Схема была настолькі простая і непарушная, што ніхто з рабочых нават не мог дадумацца, навошта ён ёсць членам прафсаюза і на што можа прэтэндаваць. Рабочы проста быў членам чагосьці,
І за гэта адчуванне датычнасці і хаўрусу ён быў гатовы аддаць апошнюю прамасленую робу. Таму аб'ява пра сход прафсаюзнага актыву узбударажыла ўтулачнікаў і вывела іх з прыемнага стану здранцвення і паўдрымоты. Навошта камусьці спатрэбіўся гэты сход? І хто ў прынцыпе ў нас у тым прафсаюзным актыве? І куды трэба несці грошы, каб таксама ў той актыў трапіць? Шматлікія пытанні раіліся ў галовах завадчан і правакавалі непатрэбную рэфлексію. Сход намецілі на абедзенны перапынак, і сталоўку на гэты час закрылі, каб рабочыя не змаглі замест важнай палітінфармацыі набіць пуза хлебнай катлетай і астылым кісялём. У прызначаны час мурзатыя ўтулачнікі таўкліся ля ўвахода ў актавую залу і чакалі, пакуль нехта першы пойдзе ўнутр і сядзе ў фатэль. Калі нехта з другога цэха не вытрымаў і плюхнуўся на мяккую паверхню, рабочыя загулі і сталі рассаджвацца на вольныя месцы. Дзянёк быў незвычайны. Незнаёмцы знаёміліся, абмяркоўвалі паміж сабою працоўныя пытаннічкі, дзяліліся досведам і ціхенька лаялі начальства. Праз паўгадзіны ў актавую залу зайшлі прафсаюзны лідар з дырэктарам. І пры выглядзе начальства ўтулачнік замоўк і стаў слухаць, што яму скажуць. Але начальства расселася на крэслы на сцэне, а да мікрафона выйшла прыемная з выгляду чыстенькая і са свежай фрызурай жанчына і стала палымяна казаць прамову. Гэта была Наташа Пчолкіна. Дорогие утулочники, рада побывать на вашем славном предприятии, которое является надежной опорой нашего района. Урачыста загаварыла чыноўніца і сарвала апладысменты. Утулачнікі з павагай паставіліся да акуратнасці і чысціні, да пастаўленага голасу і ўмення будаваць складаныя сказы. Я помню этот завод с малых лет. Мой отец уходил сюда на работу каждое утро и возвращался домой уже после обеда уставший. Мне всегда было интересно, как он работает, в каких условиях. Я всегда понимала, что утулка – это тяжкий труд. Но это наш хлеб, это наше будущее. Наталля трошкі хітравала, бо яе бацька быў кадравіком і ў цэх суваўся толькі па строгай неабходнасці раз на месяц. Але маладыя ўтулачнікі хіба што і не помнілі глыбокага пенсіянера. Стаўка спрацавала. Утулачнікі зноў зааплодзіравалі, а нехта нават і праслязіўся ад палымянай прамовы. Я приехала к вам, дорогие утулочники, в очень непростое время. Вы слышали, наверное, какая беда обрушилась на наш цветущий край, на нашу любимую Груздевщину. По району шатаются обезумевшие от злости люди, которые хотят разорвать нас на части, разделить, раскромсать, повалить. Вы, дорогие утулочники, наверняка помните 90-е, эту разруху, боль, нищету. Мы справились. Мы построили свою жизнь, как хотели и как могли. Но кому-то это не нравится. И теперь нас снова хотят обуть у лапти, загнать у 90-е. Гэты маналог Пчолкінай утулачнікі ўспрынялі вельмі эмацыйна. Ніколі раней не чулі яны такіх прыгожых слоў, бо начальства звычайна размаўляла з імі каротка і матам. Цяпер жа кожны рабочы адчуў сябе важным вінцікам у сістэме квітнення роднага рэгіёна і ўвабраў у сябе кожны гук, кожны стогн эмацыйнага маналогу ідэалагіцы. Зала загула. Наталля вытрымала паузу, каўтанула вады и протягнула. Я приехала к вам за помощью, дорогие утулочники. Знаете ведь, человек, которому все нравится, обычно молчит и не хочет об этом говорить вслух. Зато недовольные кричат громко, и кажется, будто их очень много. А давайте покажем им, сколько нас. Давайте расскажем на всю Груздево, как нам здесь хорошо. Пускай знают, что их меньшинство. Зала зноў загула. Людзі, звыклыя сядзець ціха і казаць паўшэптам, зараз адчулі сябе патрэбнымі, але і пытанняў у іх назапасілася нямала. А свинина когда появится?
Прабасіў нехта з Камчаткі. Знаете, а я ведь ждала этого вопроса. Трагічна усміхнулася Пчолкіна. Ждала и была готова к тому, что у нас тоже есть свое мнение, свои интересы и жалобы. Я понимаю, что нужно работать, что есть к чему стремиться, но мы молодой регион. Мы только совсем недавно вот в этом свободном плавании и сидим еще вместе в одной лодке. И не дадим ее раскачивать, потому что слишком много сделали и не хотим теперь это потирать. А колбаса ў магазинах будет? Прабубніў ще один нябачны ўтулачнік. Вижу, что вопросов у вас накопилось много. Глядела ў залу Пчолкіна. И я бы с радостью поговорила с каждым из вас. Но вас здесь сколько? 352 чалавека, адказаў пархомчык. Вот видите? 352! А я одна. Вінавата заусміхалася Наталья. Поэтому давайте так. Из каждого цеха выберите по 2 человека, которые будут вас представлять, и передайте через них вопросы, которые вас волнуют. Мы устроим встречу в райисполкоме и обо всем поговорим. Ни один вопрос не останется без внимания. И не стесняйтесь обращаться к своему руководству. Они здесь не зря. Никто вас за вопросы не будет увольнять. Завадчане сядзелі агаломшаныя. У галаве кожнага вярцеліся адныя і тыя ж пытанні. Хто гэтая чараўніца і як яна зробіць так, каб за пытанні не звальнялі? Але ўслых пра тое ніхто не казаў. Но и моя просьба остается в силе. Працягнула Пчолкіна. Давайте устроим красивое шествие по родному Груздево и покажем, как нас много и как мы любим родной край. Креатив приветствуется. Пускай знают, как мы умеем. Рабочыя сыходзілі з актавай залі ў стане скрайняй задуменнасці. Яны любілі Груздзева, але яшчэ болей любілі мяккую канапу, у якой можна было патануць раз і назаўжды. Ну, жанчына да іх прыехала нібы і не зусім паганая, і папрасіла па-людску, таму можна было б і дапамагчы. З іншага боку, ім абсалютна не заміналі людзі, якія хацелі добра жыць і адкрыта казалі пра гэта. Карацей, на гарызонце паказаўся складаны жыццёвы выбар, які ўтулачнікі па старой добрай традыцыі перавялі ў пасіўны рэжым і проста сталі чакаць, што на гэта скажа начальства. Сформируйте у каждой бригаде актив. Мы людей обеспечим плакатами, флагами и другой атрибутикой. На выходных необходимо сформировать организованное шествие с выкрикиванием патриотических лозунгов, направленных против свинобунта. Потом отчитаетесь о проделанной работе. Казала ўжо сам-насам з прафсаюзным лідарам і дырэктарам завода Пчолкіна. Весь прикладной материал, вымпелы, знамена, рычовки получите накануне шествия. Участие в нем должно быть массовым, под вашу личную ответственность. Прафсаюзны лідар матляў галавой і багата думаў пра жыццё, якое яго да такіх цяжкасцей не рыхтавала. Глава 18. Сцяпан Лыка сядзеў за вялікім дубовым сталом і еў боршч, наядаў шыю, як у быка хвост. На другім паверсе гудзела пыласосам жонка. Пад нагамі ціхутка сапеў сабачка. Тэлевізар на кухоннай сцяне ласкава ўкалыхваў свядомасць выпускам навін. Вангавалі рэкордны ўраджай, гаварылі пра эпахальныя надоі і абяцалі рост заробкаў у наступную пяцігодку. Сцяпан скубаў кавалкі мяса з маслака і са смакам аблізваў мяккія тоўстыя пальцы. Жонка ідэолага варыла ідэальны боршч. Гэта быў, бадай, галоўны фактар у выбары Лыкі, калі не прымаць пад увагу раптоўнае дзіця. Працэс прыгатавання перадаваўся з пакалення ў пакаленне, нагадваў паганскі рытуал і патрабаваў наяўнасці вялікай колькасці часу. Тамара рабіла галаўбухам на ўтулачным заводзе, таму праблем з апошнім пунктам у яе ніколі не здаралася. Яна з'яўлялася на прадпрыемстве толькі ў пачатку і ў канцы кожнага месяца.
Кантралявала, каб насупраць ключавых прозвішчаў у зарплатнай ведамасці былі патрэбныя лічбы. І зноў адлятала ў свой двухпавярховы цагляны палац, які ўзвёў галоўны здабытчык сям'і. Боршч Тамара пачынала варыць з самага ранку. Брала па знаёмстве учасніка добрыя ялавічныя косткі, варыла іх 3 гадзіны на малым агні з цыбулінкай, морквай ды салерай. Паралельна падсмажвала старое прагорклае сала з асабістых запасаў і зацірала яго разам з кропам, часнаком і прыправамі. Пасля тушыла бурачок, дадавала ў яго трохі воцату, каб ён не губляў насычанага чырвонага колеру, дакідвала ў яго моркву і цыбулінку, а ў булён кідала буйныя кубікі бульбы і пашаткаваную капусту. Пасля дадавала ў вываркі ўсе інгрэдыенты і пакідала таміцца на агні да поўнай гатоўнасці. Паступова дадавала лаўрушку, чорны і духмяны перац і пятрушку-зелянушку. Перад тым, як падаваць на стол, Тамара падсмажвала на пахучым нерафінаваным алеі чорны хлеб і націрала яго часнаком, а пасля сядзела і назірала за тым, як Сцяпан плюхае ў талерку лыжку густой смятаны і боршч хутка знікае. А на губах сужэнца з'яўляецца шчаслівая усмешка і тлустая сытая плёнка. Апошнім часам у свядомасці Сцяпана наспелі некаторыя ідэалагічныя супярэчнасці. Са складам баршчу ён быў азнаёмлены яшчэ перад першым спажываннем, каб не было казусаў і няёмкіх момантаў. Таму цяпер Лыка думаў пра сала, якое апошнім часам стала ідэалагічна чужародным для дзяржслужбоўцы Груздзеўшчыны і, адпаведна, недапушчальным сярод інгрэдыентаў якой-кольвек стравы. Аднойчы ён папрасіў жонку зварыць боршч без свіной засмажкі, але ў выніку ў Тамары атрымалася нешта настолькі няўежнае, што нават сабачка Фелікс, названы ў гонар Дзяржынскага, зрыгнуў жыжу адразу пасля ўжывання. Давялося пайсці на ўгоду са сваім сумленнем і ўпотайкі, каб ніхто не ўнюхаў парушаць ладную ідэалогію бураковага варыва. Феліксік грэў ногі, дыктар па цэнтральным тэлебачанні дзюрчаў пра гучную карупцыйную справу ў Чыжоўскім раёне, Лыка хрумсцеў храстком і ціхутка стагнаў ад насалоды, ды так, што на бухматым шчаслівым твары нават выступіў дабратворны пот. Вольныя вечары бавіліся наступным чынам. Па-хатняму, перад тэлевізарам ён губкай усмоктваў у сябе дзяржаўны курс, спрабаваў схапіць за пушысты хвост важныя пастулаты и формулёўки. В результате совместной спецоперации сотрудников Комитета анализа лояльности, сокращенно КАЛ, и Министерства розыска денег на государственные нужды был перехвачен следовавший на огромной скорости в сторону границы автомобиль, в котором находился бизнесмен и владелец хоккейного клуба «Пингвин» Аркадий Жмых. Найденный при нем чемодан с валютой изъят в пользу государства, а сам преступник находится под стражей и дает признательные показания. Учитывая раскаяние гражданина Жмыха, а также изъятые денежные средства и другое имущество бизнесмена, ему грозит должность председателя убыточного сельскохозяйственного предприятия «Красная пионерия», паведаміў карэспандэнту службы навін супрацоўнік КАЛ у масцы. Лыка заліў у сябе апошнюю лыжку баршчу, выцер рукою тлустыя губы і працягнуў назіранні за справай дзяржаўнай важнасці. На яго памяці такіх выпадкаў было некалькі, і кожны меў вось такі страшны фінал. Асобу, якая надоечы варочала мільёнамі, накіроўвалі ў гаспадарку, што дыхала смертухнай. Некага ў выніку знаходзілі ў пятлі, нехта співаўся і заканчваў у вар'ятні. Але ў асноўным людзі неяк давалі рады. Жылі, вядома, ўжо без шыку, але на службовую іншамарку і дабротны дом з сайдынгам хапала. Лыка быў асцярожны і дзяржаўныя сродкі выкарыстоўваў строга па плане. Калі не ўпісваўся ў бюджэт, праз Кавалёва канфіскоўваў у прадпрымальнікаў на дзяржаўныя патрэбы. Калі заставаліся лішкі, браў сабе.
Па паперах у яго ўсё было чотенька, а ў фінальных справаздачах заўжды былі прыгожыя нулі. Яны і сведчылі пра крыштальную чысціню ідэолага і бездакорную паслухмянасць дзяржаўнай ідэалогіі. За нуль ніхто не спросіт. Такая прыгаворка хадзіла сярод дзяржчынавенства. Зазваніў мабільнік. Лыка выцер рукі і прымружыўся, зірнуўшы на экран. Нумар быў схаваны. Сцяпан паціснуў плячыма і прыняў выклік. У аппарата? Добрый вечер, Степан Ильич. Добрый. Кто говорит? Доброжелатель. А конкретно? А конкретно вам, Степан Ильич, знать не нужно. Вы вечерние новости смотрели? Смотрел. Лыка унюхаў благое. Любопытная, конечно, история со жмыхом. Работал человек, у хоккей играл, иногда даже арбузы собирал. И тут красная пионерия. Бывает же такое. Что вы хотите? Праглынуў сліну Сцяпан і падрыхтаваўся да найгоршага. Мы процветания хотим, Степан Ильич. Хотим жить у стабильной, спокойной стране. А еще хотим красиво, с размахом провести праздник урожая в этом году. Чтобы вокруг счастливые люди были, чтобы никто этот праздник нам не испортил своими шатаниями и похабными надписями на стенах. А вы, Степан Ильич, вы чего хотите? И я хочу. Словы ў гэты момант ледзь лезлі са Сцяпанавага горла. Усё жыццё ад першай паперкі да апошняга факса прамільгнула перад вачыма ідэолага. Хацелася водкі. Прекрасно, что желания наши совпадают, Степан Ильич. Потому что в следующем году председатель Караевского сельсовета вроде как на пенсию уходит. Вроде как вакансия. Мы сделаем хороший праздник в полном соответствии со всеми нормами проведения массовых мероприятий. Знайшоў у сабе силы Лыка. Нужен прекрасный праздник. Самый лучший. Нетаропка заўважыў голас. Понял вас. От и славно, Степан Ильич, что мы друг друга поняли. Хорошего вечера. Лыка сядзеў за сталом збянтэжаны. Зусім нядаўна ён меркаваў, што будзе грэць крэсла прадсядателя райвыканкама ўжо наступным годам, а цяпер маячыла перспектыва скаштаваць жабінай цыцкі і аказацца ў глухім Караеве, дзе са славутасцей вабіла хіба што папялішча згарэлага клуба. Фелікс азартна пагыркваў у сне, Тамара працягвала гудзець пыласосам і глушыць думкі ідэолага. Ты заткнитесь вы все! Зароў раптам Лыка, змахнуў пустую талерку і гучна ляснуў па стале мяккім кулачком. На кухню забегла ўсхваляваная Тамара і ўбачыла разбітую талерку. Степаша, что случилось? Завохкала жанчына. Лыка моўчкі ўзняўся з-за стала, падышоў да жонкі і ўзяў яе за плечы. Ён доўга глядзеў на перапалоханую жанчыну, і на мутных вачах чыноўніка выступілі слёзы. Адна выйшла з берагоў і пакацілася па пухнатай, як след па голенай шчацэ Сцяпана. Жизнь случилась, Тамара, загаварыў нарэшце Лыка. Вот служишь ты в полном соответствии с идеологическим запросом руководства страны, выполняешь важные государственные поручения, формируешь облик района, каждую циферку в квартальных и годовых отчетах выписываешь. Они хотят разорвать усё на части, разрушить усё то, что ты годами строил. Вот этими вот руками, Тамара! Тамара цяжка ўздыхнула і абняла мужа. Так яны стаялі на кухні і разам перажывалі за лёс Груздзеўскага раёна.
Уначы Сцяпана апанавалі жахі пра капіталізм, дермакратыю і свабодны рынак. Перад вачамі храбусцелі даляры, прадпрыемствы ішлі з малатка, таўстабрухія банкіры рагаталі з яго касцюма з адлівам. Прачнуўся Лыка увесь мокры. Побач бесклапотна спала жонка, у нагах соп Фелікс. Ідэолаг скіраваўся на кухню, запарыў сабе моцнай кавы і стаў думаць, як жыць далей. У голаў лезлі выключна тужлівыя думкі пра пасаду прадсядателя сельсавета і службовую ніву. Не дзеля гэтага Сцяпан шліфаваў унутры сябе бюракратычны навык і хіжае памкненне ўскараскацца па лесвіцы дзяржаўнай службы да непрыстойных вышынь і стуль пляваць мінакам на макаўкі. Не дзеля таго столькі год ён пераварваў збор ідэалагічных пастулатаў і адрыгаў у масы опіум для народа. Зараз Лыка знайшоў сябе ў складанай жыццёвай сітуацыі і ліхаманкава чапляўся з сінелымі пальцамі за любую магчымасць утрымацца на ідэалагічным троне. Ён узяў са стала мабільнік, адкрыў спіс кантактаў і напісаў паведамленне Кавалёву. Пора закручивать гайки. Адказ ад начальника милиции прыйшоў вокамгненна. С радостью. Лыка стаяў у сямейніках пасярод змрочнай кухні і крыважэрна усміхаўся экрану тэлефона. Глава 19. Стаяў пануры чэрвеньскі дзень, які навяваў самыя трагічныя думкі пра лёс будучага ўраджаю. Пад самы абед зарадзіў бязлітасны град памерам з дзіцячы кулачок. Кожны удар ледыша аб зямлю магутным рэхам адгукаўся ў чуллівай свядомасці хлебароба і яго бясконцых начальнікаў. Думкі сельскага працаўніка узносіліся ў нябёсы і былі засяроджаны на квартальных прэміях, даплатах за звышурочныя і новай плазме. Мудрыя і дасведчаныя кіраўнікі думалі пра статыстыку, каралеву крыві сярод навук. Чэрвень размываў гэтыя тужлівыя думкі хлюпотнай шэранню ў вялікае імпрэсіянісцкае палатно. Палатно, напісанае шырокім нядбайным мазком на сельскагаспадарчым пленэры. Камбайнёр сядзеў у хаце і моцна піў ад скрухі і прадчування сямейных драм на фоне нішчымніцы. Чыноўнік курчыўся ў халодным кабінеце і грэў сінелыя пальцы сваім гарачым дыханнем, а ўначы глядзеў жахі пра гнілое збожжа і інтэнсіўна патнеў. Дарогі ў прыватным сектары, заасфальтаваныя па дакументах, патанулі ў хлюпотнай жыжы. Значная частка Груздзева стала непраходным балотам. Машыны прабуксоўвалі ў прорве і пакідалі на платах добры напамін пра шэрую марнасць быцця. Бялізна, што сохла на вуліцы, ператваралася ў завэцганую анучу. Вокны хат засцілала ліўнем і граззю. Груздзеўцы палілі брыкет, каб ацяпліць стылыя хаты, і днямі маліліся. Нібы гэта быў самы эфектыўны метад утаймаваць стыхію і іншыя абставіны. Волкасць прасякнула наваколле. Дваравы сабака зыркаў з будкі і смачна грыз вялікі маслак. Самотная шэрая курка намагалася знайсці чарвячка ў летняй гразі. Груздзеўцы зараз багата пілі і думалі пра жыццё. Незадаволенасць віноўнікамі іх бессэнсоўнага існавання і без гэтай гнятлівай шэрасці дасягнула крытычнай адзнакі, але зараз канчаткова палілася цераз край. Пакуль быў лівень і ніякі дажджавік не мог уратаваць чалавека ад непагадзі, незадаволенасць абарочвалася шматлікімі побытавымі канфліктамі. Жонка піліла мужа, мужык біў жонку. Саплівыя дзеці плакалі ў падушку. Сямейныя драмы імкліва забівалі іх нясталую псіхіку. Але як толькі дождж на Груздзеўшчыне скончыўся і прыйшла палёгка, здзічэлы па хатах народ выйшаў на пустыя і спакойныя вуліцы роднага райцэнтра, што зазвычай пуставалі. У райвыканкаме ў гэтыя дні віравала праца.
Сцяпан Лыка праводзіў савяшчанне за савяшчаннем, а шэра-тварая Наташа Пчолкіна працавала без выходных і спала па 4 гадзіны ў суткі. Нават прадсядатель Невідзьмо аднойчы паказаўся на працоўным месцы, чым выклікаў фурор сярод падначаленых, але пасля быў вымушаны паехаць у тэрміновую камандзіроўку на 2 тыдні. Гайкі закручваліся імкліва. У Груздзеўскім раёне была ўведзена забарона на масавыя сходы болей чым з 4 чалавек адначасова. У краму можна было патрапіць толькі па папярэднім запісе. За ўзніклую ля прылаўка стыхійную чаргу маглі пазбавіць ліцэнзіі. Міліцыя мела права затрымаць любога чалавека на 72 гадзіны без тлумачэння прычын. Крымінальная адказнасць пагражала за нанясенне малюнкаў на аб'екты гарадской інфраструктуры, жылыя дамы і адміністратыўныя будынкі. Кавалёвы атрымалі права ўжываць фізічную сілу ў незразумелых сітуацыях. Незразумелай сітуацыяй лічыўся любы выпадак, калі было незразумела, што канкрэтна асоба мае сабе на розуме ўтварыць. Ніхто, акрамя саміх Кавалёвых, не ведаў, як гэта працуе на практыцы, да першага ўдару дручком. Пасля адразу станавілася зразумела, што не варта глядзець у вочы супрацоўнікам міліцыі і гаварыць рэчы з налётам інтэлекту. А лепей проста не трапляцца ім на вочы, бо чорт яго ведае, як у гэтую секунду спрацуе мозг Кавалёва. Юрый Кавалёў зяў ад шчасця. Нарэшце ён атрымаў магчымасць у поўнай меры забяспечваць правапарадак і ахоўваць родную Груздзеўшчыну ад знешніх і ўнутраных пагроз. Ён дакладна усведамляў сваю цвёрдую ўладу, але не ганарыўся гэтым, а проста ўспрымаў як даннасць. Працэс усталявання законнасці на вуліцах Груздзева запускаў механізмы і ўнутры начальніка міліцыі. Ногі яго болей не мёрзлі, на шчоках паявіўся здаровы румянец, а рот усё часцей крывіўся першабытнай усмешкай. Кожны ўдар дручком, кожны складзены пратакол, кожная крымінальная справа былі ў яго разуменні маленькім крокам да стабільнага, ціхага і спакойнага жыцця. Для жонкі Кавалёва таксама знайшлася праца ў гэтыя каламутныя дзянькі. Тацяна здымала прызнанні затрыманых грамадзян на камеру і пасля выкладвала гэтыя ролікі ў паблікі раённай міліцыі ў сацыяльных сетках са смешнымі подпісамі. Выходзіла настолькі трапна, што некаторыя нават рэпосціла вобласць. А аднойчы ролік Тацяны патрапіў на сайт міністэрства. З гэтай нагоды Танюша заехала ў госці да Натусіка і набурболілася шампанскага да страты людскога аблічча. Працэс гераізацыі нялёгкай працы Кавалёвых ішоў імкліва, і першую скрыпку грала ў ім газета «Голас Груздзеўшчыны». Іван Круцкіх страчыў нататкі пра адвагу міліцыі штовыпуск і знянацку стаў самым высокааплатным аўтарам раёнкі. У яго тэкстах Кавалёў быў істотай, што валодае прыроднай мудрасцю і кемнасцю, істотай, для якой гонар і храбрасць не пусты гук. Нататкі Круцкіх атрымліваліся ўсё болей ладнымі і філіграннымі, пакуль нарэшце не сфарміравалі паўнавартасны аўтарскі почырк. На адной з планёрак у райвыканкаме была адзначана публікацыя «Знак бяды» у нумары за 25 чэрвеня. В понедельник рано утром на маршруте патрулирования сотрудники Департамента охраны получили сообщение о том, что вдоль улиц Комсомольской и Дзержинского обнаружена свеженанесенная символика неустановленного образца. Служебная собака не сходила со следа более полукилометра и привела правоохранителей к частному дому, где в приоткрытом гараже удалось обнаружить орудие преступления. З густам апісваў Іван затрыманне ў Груздзеве і прыпячатваў 2 шкаляроў, якія маркерам накрэмзалі на ліхтарным слупе авал з 2 кропачкамі. Па выніках гэтай спецаперацыі сабачка быў прадстаўлены да ўзнагароды. Круцкіх выхапіў прэмію па выніках месяца, а Кавалёвы з дэпартамента аховы атрымалі павышэнне да старлеяў. Таемныя авалы і кружочкі з 2 кропкамі ўнутры сталі для Груздзева сур'ёзнай праблемай.
Мяцёлкін патрабаваў ад падначаленых вартаваць кругласуткава і адразу ж замалёўваць сімволіку прыстойнай шэрай фарбай. Супрацоўнікі раённай ратавальнай брыгады выязджалі па сігнале ад неабыякавых грамадзян вокамгненна. І дружным калектывам замазвалі малюнкі на дахах дамоў і самых высокіх дрэвах. Часам нават і на пажар не паспявалі. Але пасля публічна давалі наганяй грамадзянам, якія прымушаюць брыгаду марафеціць гарадское аблічча і займаць тэхніку, што мусіць працаваць на гашэнне ўзгаранняў. Гераічныя муралы, што прысвячалі службе ратавання, зараз набылі яшчэ болей гераічны выгляд, а сама прафесія агняборца стала прыкладам самаахвярнасці і адвагі. Педагогі не паслі задніх. Вельмі шмат увагі на занятках цяпер адводзілася ідэалагічнаму васпітанню школьнікаў, што згубілі адчуванне патрыятызму. Замест арыфметыкі маленькія груздзеўцы вучылі імёны кіраўнікоў раёна, ад лідараў партыйнай ячэйкі да прадсядателя Невідзьмо, нават яго біяграфіі, які багата зрабіў для роднай груздзеўшчыны. Пасля ішоў урок патрыятычных песень, бадзёрых маршападобных гімнаў піянерыі, трохі пераробленых на сучасны лад. Там-сям таленавітыя настаўнікі нават рабілі ўстаўкі ў стылі рэп, каб красаваць дыялогам з маладым пакаленнем і гаварыць ім на адной мове. Выходзіла вельмі нават стылёва. Если ты настоящий патриот, будь готов сделать правильный ход по обеспечению мира и процветания. Это наше грузинское воспитание. И если ты настоящий пионер, будь готов к принятию мер по обеспечению стабильности. Это залог нашей с вами независимости. Педагогі завяралі, што дзеці ў поўным захапленні ад такіх урокаў і патрабуюць дабаўкі. А пасля спецкурса па гісторыі рэлігіі і падрабязных расказаў пра шкоднасць свініны многія рабяты дома заводзілі гутарку пра іслам. І матушка Фамаіда пазваніла дырэктару і нешта доўга крычала ў слухаўку пра анафему. Але ж самым галоўным пунктам для кіраўніцтва раёна стала падрыхтоўка да вялікага святочнага канцэрта ў гонар дня горада і вялікага шэсця ўтулачнікаў, што мела адбыцца напярэдадні. Наташа Пчолкіна ўласнаручна малявала крэатыўныя плакаты і прадумвала лозунгі і прамовы. Яе падначаленыя масавікі-зацейнікі прапрацоўвалі сцэнар свята і вялі перамовы з вялікай зоркай са сталіцы. Маштабнае шоу чакала груздзеўцаў. Яму было наканавана пераламаць гульню. Усякое социальное потрясение достаточно просто привести в состояние штиля путем компенсации волнений и общей взбудораженности хорошей песней, которая снимает напряжение, стабилизирует эмоциональный фон и возвращает человека к размышлениям о простых и понятных потребностях. Меркаваў Лыка, калі зацвярджаў план мерапрыемстваў. Глава 20. У прыцемнай актавай зале груздзеўскага дома культуры стаяў пах мастацтва і пылу познесавецкай абіўкі фатэляў. Творчасць у раёне любілі, ды ўсяляк дапамагалі яе развіццю. Таму ўжо 5 год, як закупілі шматканальны пульт і калонкі з мікрафонам для падрыхтоўкі масавых мерапрыемстваў. З той пары ў Груздзева штогод наведваліся сталічныя зоркі з сольнымі выступамі. Нехта з іх надпрывозіў з сабою цэлы балет, але звычайна проста флэшку з фанаграмай. На такія імпрэзы прыходзілі сем'ямі. Мужыкі напярэдадні налімоньваліся каньяком, кабеты рабілі гожыя прычоскі і карысталі найлепшы парфум. Такім чынам, агульная атмасфера ў актавай зале імгненна перайначвалася і струменіла святочны водар яшчэ да пачатку шоу. Пасля багата пляскалі, танчылі перад сцэнай і дарылі сталічнаму артысту кветкі, а той плакаў ад простага чалавечага шчасця і адчування уласнай важнасці. Меліся ў Груздзеве і свае артысты, лаўрэаты раённых і абласных конкурсаў,
самародкі і ўдзельнікі амаль усіх гарадскіх мерапрыемстваў. Яны ў любое надвор'е выходзілі на сцэну і спявалі зразумелыя груздзеўцу песні пра каханне і разлуку, азёры і лясы, радасць і сум, і стваралі гэтым спрыяльны фон для спажывання алкагольнай прадукцыі дзяржаўнай вытворчасці. Зараз на сцэне рэпеціраваў сольны нумар мясцовы шансанье Сярога. Мажны 40-гадовы дзяцюк у кашулі з адлівам, што была расшпілена на грудях. Раней Сярога выступаў пад сваім прозвішчам – Бораў, што гучала даволі па-блатному і накідвала яму балаў сярод аўтарытэтаў. Але ў святле апошніх падзей Сярогу зрабілі прапанову, ад якой ён не здолеў адмовіцца і ўзяў псеўданім болей нейтральны, чым свіное прозвішча. 3 дні артыст сланяўся і шчарэпіўся з варыянтамі, а ў выніку пастанавіў дадаць іміджу гуллівай легкадумнасці і стаў проста Сярогам. Прама зараз ён выў у мікрафон свой галоўны хіт «Па рюмашке». Вельмі эмацыйную песню пра храбрага фраярка, які цягам 3 куплетаў водзіць за нос супрацоўнікаў міліцыі, а ў прыпевах п'е гарэлку з карашамі. Песню звычайна хвалілі і чыноўнікі, і блатныя, і нават супрацоўнікі міліцыі гойсалі пад яе на прафесійнае свята так ліха, што часам гублялі фуражкі і гонар афіцэра. Але сёння нешта пайшло не так. Слышишь, мент, ты мне не кент! Слышишь, мент, я спешу тебя в момент! Хрыпеў у мікрафон кульмінацыю песні Сярога. Стоп, стоп, стоп! Спыніла яго кабета з калючым позіркам і недарэчнай стрыжкай. Сергей, давайте вот на этот раз обойдемся без ментов. Им и так досталось за последнее время. Так это ж песня. Из нее, как говорится, слова не выбросишь. Сярога ўтаропіўся на жанчыну і нервова церабіў ключы ў кішэні штаноў. Знаете, может быть, где-то и не выбросишь. А у нас, как начальство скажет, так и будет, Сергей. Ну, если вы так хотите спеть эту песню, замените там слова и отдайте текст на утверждение Наталье Петровне в райисполком. Сярога гідліва зірнуў на дырэктара Дома культуры і ціха вылаяўся. Ён і так быў у стане перманентнага канфлікту з Алёнай Ляпёхінай, уладнай жанчынай з тварам, прасякнутым палітрай багацейшай культурнай традыцыі груздзеўшчыны. Аднойчы нават парываўся пайсці са стаўкі ў ДК, але ніхто не стаў яго спыняць, і тады артыст перадумаў. З Ляпёхінай не было сэнсу спрачацца. Гэтая асоба была занадта творчай і мела катэгарычнае меркаванне па ўсіх пытаннях, звязаных з мастацтвам. Часам цалкам непрадказальнае. Аднойчы Ляпёхіну стрыгла п'яная парыкмахерша, якая ад гультайства выпіла з падружаней бутэльку шампанскага. Пасля гэтага яна ўчыніла на галаве Алены страшэнныя непрыемнасці. Галава культработніка аказалася паголенай пад насадку, а над вушамі і на чубку засталіся матляцца пагана прарэджаныя валасінкі. Нават сама парыкмахерша нервова зглытнула, калі ўбачыла вынік сваёй шкодніцкай дзейнасці. А вось Ляпёхінай спадабалася. І яна цяпер хадзіла да майстрыхі пастаянна. Жартаваць з культработніка нікому не хапала духу, бо Алена мела грозную натуру і моцныя падвязкі. Таму людзі пры размове імкнуліся глядзець ёй у вочы і не пераводзіць позірку на макушку, каб раптам не рассмяяцца. Карацей, уяўленне пра прыгажосць Ляпёхіна мела дастаткова цьмянае, затое была як след падкавана ідэалагічна. Яна уважліва вывучала тэксты ўсіх песень, што выконваліся на гарадскіх мерапрыемствах, на конкурсах школьнай самадзейнасці не пускала на сцэну занадта нефармальных падлеткаў, а раз на месяц нават асабіста праглядала спіс кампазіцый, якія ўключалі вечарамі ў кавярні «Тройка». З песень выразалася схаваная і яўная крытыка ўлады і органаў самакіравання.
сексуальная разбэшчанасць і намёкі на інтымную блізкасць, прастамоўныя і грубыя выказванні, не кажучы ўжо пра нецэнзуршчыну, прапаганду алкаголю, тытуню и наркотычных сродкаў. Искусство должно приносить людям радость и воспитывать у них чувство патриотизма и тяги к прекрасному. Петь нужно про природу родного края, великие подвиги народа, глубокое чувство любви к родителям, родной стране, отчизне. Только такие песни делают человека исполненным правильных эмоций. Тлумачыла Ляпёхіна артыстам гарадской эстраднай студыі «Элегія», і тыя моўчкі апладзіравалі дырэктару. Сярога псіхануў і скамандаваў гукавіку змяніць песню. Замест бадзёрай «Парюмашкі» залунала лірычная кампазіцыя «Родная земелька». Пра вора ў законе, які доўгі час пражыў на чужой старонцы, але вярнуўся паміраць у родную вёску і быў пахаваны на мясцовых могілках вельмі сціпла. Ляпёхіна стаяла і уважліва слухала кожнае слово, а пасля сказала: Другое дело, Сергей. Хорошая патриотическая песня. Давайте ее только у темпе споем, чтобы народ веселился. Повод у нас все-таки праздничный, торжественный. А может, вам еще брейк-данс танцевать? З'едліва сказаў Сярога. Давайте без этого. Ребята из детской студии станцуют. Сказала Ляпёхіна і скамандавала выходзіць на сцэну маленькай зорачцы Груздзеўшчыны Эльвіры Купрыяновіч. Да вялікага святочнага канцэрта заставалася ўсяго 2 тыдні. Ляпёхіна з трывогай глядзела ў каляндар і лічыла дні да ўрачыстай падзеі. Сярод запрошаных значылася вялікая сталічная зорка Саша Васток, баяніст-віртуоз з фантастычнымі вакальнымі данымі і майстэрскай падачай. Калі ён з'яўляўся, бабулі ў вёсках плакалі, а мужыкі з зайздрасцю глядзелі на крэпкага артыста. Сустрэць Сашу з належнымі ўшанаваннямі, засяліць яго ў найлепшы гасцінічны нумар, добра пачаставаць у рэстаране і забяспечыць добры гук на ягоным выступе было першаснай задачай для гарадской эліты. Адказнай за выкананне райдара і эмацыйны фон артыста прызначылі Ляпёхіну. І цяпер яна вывучала рэстараннае меню, замаўляла напоі, пра якія раней і не чула, і кумекала. Як акультурыць від з гасцінічнага нумара, каб Саша раптам не пабачыў шыльды «Ритуальныя услугі» праз дарогу. З тронарамі выйшла дамовіцца. На час свята яны спынялі працу, а шыльду вырашылі заляпіць якім-небудзь красивым патрыятычаскім лозунгам. Ляпёхінай было цяжка. Разам з ёй у Доме культуры працавалі 5 чалавек, якія ў правільным мастацтве разбіраліся вельмі павярхоўна. Гукарэжысёр увогуле лічыўся асобай апазіцыйна настроенай і займаў працоўнае месца толькі таму, што ў апаратуры болей ніхто не разбіраўся. Пры з'яўленні Алены кіраўнікі гурткоў адразу гублялі цягу да размоў пра творчасць і спаўзалі на болей штодзённыя і прыземленыя тэмы. Найперш гэта былі справаздачы пра зробленую працу, спісы таленавітай моладзі для выступаў на гарадскіх мерапрыемствах і квартальныя прэміі. Патрэбную планку трымала толькі прыбіральшчыца Гражына, якая няблага разбіралася ў ранняй творчасці Людмілы Зыкінай і магла па памяці працытаваць некаторыя яе песні. Алена і Гражына маглі доўга стаяць разам у калідоры і абмяркоўваць шляхі развіцця эстраднага мастацтва, мелодыку і гармонію. Пасля культурніцкай гавэнды прыбіральшчыца зноўку плюхала на падлогу мокрую анучу і паліравала храм мастацтва да бляску. А натхнёная Ляпёхіна ўвесь дзень пасля напявала песню пра Волгу і думала пра прыўкраснае. Юная зорачка Груздзеўскага раёна Эльвіра Купрыяновіч, прыхарошаная макіяжам у такі метад, каб выглядаць на 20 год старэйшай, вылецела на сцэну. І тут Ляпёхінай стала млосна. Залунала моладзевая музыка, што глушыла і давіла на глуст. Элечка, дзяўчыначка-трасціначка,
была апранута ў зусім кароткія шорцікі, што прыставалі да фігуркі, бліскучую кофтачку, што адкрывала грудзі болей за прыстойнае, і высачэнныя белыя батфорты. Яна значна раскінула ногі і пачала імпэтна рухаць тазам. Куприянович, это что такое? Закрычала ў мікрафон Ляпёхіна. Тебя мать в таком виде из дома выпустила? Да что начинаете? Гучна чмякала гумкай юнае дараванне і паступова складала хаатычна раскіданыя ногі. Это тренд такой, хайп, понимаете? С хайпами своими, девочка. К мальчикам на лавочку иди. Абурылася Алена. Там будешь им хайпы и тренды показывать. А здесь серьезное заведение. И мероприятие предстоит тоже очень серьезное. Так что марш смывать штукатурку. И оденься поприличнее, а то все свои хайпы наружу выставила. Эльвіра залілася глыбокай чырванню і пайшла са сцэны, бразгаючы батфортамі на 2 памеры болей. Ляпёхіна застыла ў актавай зале ў поўнай разгубленасці. 13 дзён да канцэрта, а конь не валяўся. Яна дастала мабільнік і набрала нумар. Алло, Семеновна, ну выручай. Нужны твои бабушки на концерт. Нет, баян не нужен. Баянист у нас будет, самый главный. А вот местную самодеятельность показать надо, чтобы район не упал в грязь лицом. Премию выпишу. Все, записываю. Так на свята горада трапіў ансамбль «Вечная моладасць». Глава 21. Цяжка знайсці болей змрочнае і панурае месца, чым свіны могільнік у Качанаве. Катлаван рылі бульдозерамі на месцы старой пусткі, кідалі туды тлустыя свіныя тушы і засыпалі падлаў зямлёю. Брацкую магілу похапкам абнеслі хісткім плотам, пакінулі шыльду з папярэджаннем і назаўжды забылі пра гэта месца. А людзі памяталі сяброў, што апрэгліся. Употайкі яны хадзілі туды, каб пабыць сам-насам са сваімі думкамі, пусціць слязу і памянуць гаротную свінку. Думалася на пустцы добра. Ні вясковы тлум, ні маўклівыя манахі, ні чыгунныя позіркі чыноўнікаў не заміналі палёту думак. Пасля нехта прынёс палявыя кветкі, нехта запаліў свечку ў лампадцы, і паступова могільнік стаў храмам смутку. У яго нават з'явілася ўласная назва – Лычы. Што і казаць, матушка Фамаіда была раз'юшана. Называла Лычы паганскім капішчам, а сялян, што туды хадзілі, адступнікамі. Карацей, царква рашуча асудзіла пачуцці качанаўцаў і адмовілася пастаўляць ім царкоўныя надобы для хаджэнняў на могільнік. Сяляне ж паказалі, якія яны гневашы. І манастыр пазбавіўся значнай часткі ахвяраванняў і продажаў. Узвядзенне новага корпуса давялося замарозіць, частку працаўнікоў адпусціць з мірам, а асартымент царкоўнай лаўкі аптымізаваць. Пасля гэтага Фамаіда асабіста явілася на Лычы, прачытала там малітву і блаславіла мясцовых на адведзены пусткі. Лампадак і кветак стала яшчэ болей, а корпус быў дабудаваны па-стаханаўску. А на ніч, вядома, пра ўсё далажыў на планёрцы ў райвыканкаме. І там цвёрда ўказалі на немагчымасць падобных акцый і іх адкрытую антыдзяржаўную паднаготную. Прадсядацелю сельсавета было даручана правесці вялікую растлумачальную размову з мясцовымі жыхарамі, і ён направіўся ў Качанава, скаваны гнятлівым одумам. Непрымірымыя стыхіі вялі зацятую бойку ўнутры Ананіча. Хватка чыноўніка дыктавала Леаніду свае ўмовы і штурхала яго дзейнічаць у строгім соответствии з рэгламентам і пастулатамі государственнай ідэалогіі. А жыццёвая навука і рэшткі людскасці абуджалі ў чынушу незразумелае пачуццё сораму. У такім стане ён дабраўся дадому і стаў думаць ужо там.
Спачатку падпёр рукою цяжкую галаву і глядзеў у вакно. Пасля разважаў у ложку і спрабаваў уратаваць сябе ад нервовага свербу. Ранкам, пасля бяссоннае ночы, Ананіч устаў з ложка, апрануў касцюм і выйшаў на вуліцу. Твар яго быў суворы, думкі працягвалі зацятую бойку і ператваралі глузды Леаніда ў крывавую куламесу. Агідна ліў з нябёсаў абкладны дождж, шчарбатыя платы вясковых хатаў шчэрыліся прадсядацелю чорнымі зяпамі, нібы смяяліся з яго бездапаможнасці ў сітуацыі, што склалася. Качанава стала няветлівай пустыняй. Кожны зараз марыў бы толькі пра тое, каб сядзець у хаце, зарыўшыся пад плед, ды слухаць, як цікае гадзіннік. Але Леанід шлёпаў гумовымі ботамі па мокрай дарозе і думаў думу пра жыццё. Жили себе и жили, и нормально было жить. Усё болей заглыбляўся прадсядацель у пытанні метафізічнага характару. А дожджык шпарыў па ягоным картузе, што бараніў лысую макаўку ад вільгаці і механічных пашкоджанняў. А теперь что? То власть покритикуют, то на заборы напишут, то на лычы тыя пойдут. Нормальная была деревня. Жили тихо, никого не трогали. Жизнь была, как во всех. Поработали, выпили, выпили, подрались, проспались, помирились. Усё своим чародом, тихо и спокойно. Подложили свинью. Лычы паўсталі перад прадсядацелем неяк раптоўна. Ананіч і нямой фразы скончыць не паспеў, а ўжо перад ім вырасла поле лампадак, свечак і душашчыпальных надпісаў пра хатнюю скаціну. Ля могільніка стаяла пара душ і вяла гаворку. Але калі прадсядацель падышоў бліжэй, балачкі сціхлі, і люд моўчкі ўперыўся на дзіўнага госця. Ананіч спыніўся, пераступаючы з нагі на нагу. Пасля ён зняў картуз, усім сваім выглядам паказаў смутак і датычнасць. Так стаялі хвілін мо з 10 ці над болей. Пасля Леанід адзеў картуз і сказаў нерашуча: Ну, вот что, идите домой. Людзі глядзелі на Ананіча, трохі збітыя з панталыку. Простае пытаннічка чыталася на іхніх тварах. Што ён нясе? Але Леанід набраўся храбрасці і працягнуў: Здесь вам публичное место, а не это вот. Ну, хотите, сидите себе дома и поминайте, кого хотите. Котика, собачку, там, не знаю, свинку, мышку. А здесь вам нужно разрешение у исполкоме брать, акцию согласовывать. Ну не положено. Ленька, слышишь? А это не ты шакалку задерживал и вертухаям приказ отдавал? Пралунаў голас, але чый ён прадсядацель зразумець не змог. Ананіч спярша абурыўся фамільярнасцю звароту і тонам пытання, але хутка скеміў, што выхапіць у шніпс можна вельмі хутка, таму зноўку зняў картуз і апусціў вочы. А давайте перавернем страницу, а? Выдавіў ён з сябе ціха-ціха, каб ніхто не пачуў. Але пачулі ўсе. На лычах запахла старой добрай бойкай. І Ананіч пачаў адпаўзаць на цырлах. Акуратна адступаць у бок гасцінца, пакуль азлобленыя людзі перлі на яго і сыпалі праклёнамі. Праз 10 метраў прадсядацель сельсавета зразумеў, што трэба бегчы, і даў газу. Так хутка ён не бегаў ніколі ў сваім жыцці. Перамагаючы задышку, ён пагражаў людзям міліцыяй, турмой і праблемамі на працы, але яны цынічна насоўваліся на яго.
Леанід недарэчна матляў галавою, высока ўздымаў ногі і крычаў голасам, што зрываўся нешта пра чалавека і закон. Нага Ананіча па-здрадніцку зачапілася за купіну, якая, пэўна ж, недарэмна аказалася менавіта ў гэтым месцы, менавіта ў гэты час. Прадсядатель згубіў раўнавагу і плюхнуўся тварам у гразь. Было страшна за сябе, таму ён прашаптаў як мантру. Братки, давайте перевернем страницу. Але вяскоўцы, здаецца, нічога не збіраліся перагортваць. Яны маўкліва і цынічна прайшлі міма прадсядателя, пакінуўшы Ананіча і ягоны гонар у лужыне. Фатаграфія патузанага ў Качанаве Ананіча выйшла на першай паласе раёнкі «Голас Груздзеўшчыны». У публікацыі быў апісаны грубіянскі і цынічны замах на здароўе і жыццё прадстаўніка ўлады і аднасяльчаніна. На требование законного представителя власти прекратить незарегистрированную акцию и разойтись по домам, качановцы ответили грубым нарушением правопорядка и, угрожая здоровью председателя, пошли в его сторону. Учитывая обстоятельства, Леонид Ананич был вынужден отступить. Но разъяренная хунта догнала смелого председателя и совершила правонарушение, выразившееся в неуважительном и циничном отношении к его положению. Описывала абуральны выпадок у Качанове и Радарэўская, якая забыла былыя крыўды и болей не трымала зла на беднага Ананіча, якому и так дасталося. Кавалёў пасля такога склікаў экстранную планёрку, на якой казаў пра гвалт, што апанаваў Груздзеўшчыну, пра экстрэмістаў і правакацыі, якія ўжо рыхтуюць спецыяльна абучаныя людзі. Леонид Ананіч даваў паказанні і расказваў пра тое, як качанаўцы нахабна стаялі перад ім і як цынічна і мэтанакіравана пасля перлі ў ягоны бок. У законапаслухмянага груздзяўчаніна такія расповеды, вядома, выклікалі шок. У спакойнае і размеранае жыццё райцэнтра раптам уварваліся гвалт і пагроза. Частка утулачнікаў пасля такіх навін усур'ёз узялася за падрыхтоўку плакатаў і рэпетыцыю шэсця. А самыя смелыя замовілі ў цэнтры друку цішоткі з прынтам «Я Ананіч». На прахадной завода паболела размоў пра тое, што ў вайну людзі і без шынкі жылі і выжывалі, а любыя лішкі пагана ўплываюць на маральна-валявыя якасці настоящего гражданина. У меня дед всю войну прошел, блокадником был. Он рассказывал, что вот про мои с земли мерзлую бульбу закоченевшими пальцами вырывали и грызли ее всей семьей, чтоб только не умереть с голоду. И нормально, выжили. А сейчас им колбасу подавай, сало, от курыцы нос воротят. Казаў адзін утулачнік калегу ў законны абедзенны перапынак. У маёй жаны, двоюродной сестры, племянница у столицы вучится. Так она вообще только сырое есть. Вот это я понимаю. Я б такую жену взял, экономно. Так, а что она ест? Запытваў другі утулачнік, які не быў знаёмы з канцэпцыяй сыраедства. Овес, пшаніцу, курагу, апантанна пералічваў ягоны калега. О, дае! Прасякнуўся павагай да пляменніцы кузіны жонкі калегі завадчанін, запіваючы рыбную котлету кісялём такім пякельным, што ледзь не клекатаў прама ў роце. Да шэсця заставаліся 2 дні. Утулачнікаў пачаў ахопліваць мандраж. Іхнія шматлікія знаёмыя падаліся ў апазіцыю і ставіліся з пагардай да дзеючай улады, увасобленай у кавалёвых і чыноўніках. Ды і сярод утулачнікаў было нямала груздзеўцаў з пытаннічкамі да чыноўнікаў. Але была і сур'ёзная рызыка застацца без утулкі назаўсёды, а іншых метадаў апраўдваць сваё існаванне утулачнікі пакуль не прыдумалі. Таму яны былі
вымушаны ісці на здзелку з сумленнем і на шэсце, якое даказала б іхнюю лаяльнасць да роднай карпарацыі. Знаходзіліся і такія персанажы, што баламуцілі ўтулачніка і спрабавалі прымусіць яго капацца ў сабе і знаходзіць там глыбіні, невядомыя дагэтуль. Галоўным апазіцыянерам на прадпрыемстве лічыўся Андруха, яршысты фацэт з небывала смелым поглядам. Хлопцы, ды не ходите вы туда! Крычаў ён аднойчы ў цэху сваім калегам. Вас же никто не уважает и уважать не будет. Да вы же совесть свою продаете сейчас за квартальную премию. Премию вы пропьете, а жить потом как будете? Тады да яго падышоў Сямён Багор, сівы мужик з раскошнымі вусамі і хітрым прыжмурам. Ён адтрубіў на прадпрыемстве 45 гадоў і таму меў безагаворачны аўтарытэт. Ну, чаго ты мітингуеш, Андрейка? Ну что ты от нас хочешь? Дядь Семен, ну по совести жить надо. Ну как так получается? Сямён пакруціў свой фарсісты вус і ухмыльнуўся. Андрейка, а ты совесть эту видел когда-нибудь? У смысле, дядь Семен? Набычыўся Андрей. Ну, мацаў яе руками. Не. Ну вот и я. А деньги я в руках держал. И водку, когда за них покупаю, тоже с руки беру. Аўтарытэт узяў Андрэя за плячо. Понимаешь, Андрейка, тут люди простые работают. И если выбирать между совестью и диваном, то каждый выберет диван. Потому что на совести не полежишь после работы, и на хлеб ее не намажешь. А как рюмку выпьешь, то и чувствовать ее перестанешь. Так что ты людям голову не дури, Андрейка. Андрей выцер нос бруднай рукою, пачухаў патыліцу і пайшоў да кадравічкі. Глава 22. Наташа Пчолкіна не спала да золку і малявала крэатыўныя плакаты. Рукі і твар яе былі запэцканы гуашшу. Настолькі творчая праца была у ідэалагіцы ў той няпросты дзень. Прыкусіўшы язык, Наташа засяроджана выводзіла лініі пэндзлікам, каб на заўтрашнім маршы ўтулачнікі выглядалі як трэба і пакідалі ўражанне. Каб ні ў кога не было ні ценю сумневаў у іхняе адданасці кіраўніцтву горада і цвёрдасці нутранога стрыжня гэтых людзей. Па тэлевізары ўжо даўно адзвінеў, адгрымеў дзяржаўны гімн, і цяпер вялікі экран трансляваў у Наташыну свядомасць гулкую пустэчу замест бадзёрых расказаў пра айчынныя поспехі і суседскія беды. Але Пчолкіна нічога вакол сябе не заўважала. Яна зацята рыхтавала заўтрашняе мерапрыемства, дадавала ўсё новыя штрышкі ў патрыятычную карціну народнага волевыяўлення. Напярэдадні ў Пчолкінай адбылася сур'ёзная размова з лыкам. Той багата крычаў, размахваў рукамі, ды і агулам паводзіўся дзіўна, бо звычайна зампрэд быў чалавекам спакойным, нават ціхім, і лічыў за лепшае сублімаваць усю сваю бюракратычную эмоцыю ў друкаваны тэкст. Зараз нешта ўнутры Сцяпана шчоўкнула, скасабочылася, і ён зрабіўся чалавекам нервовым. Наташа выходзіла з яго кабінета ў слязах і доўга праклінала лёс, старшыню-невідзьмо і іншыя абставіны непераадольнай сілы. Але ў выніку узяла сябе ў рукі і пастанавіла зрабіць моцнае мерапрыемства, эфект ад якога прымусіў бы лыку спыніць хай раз і назаўсёды. Пчолкіна зрабіла глыток кавы і зноў скурчылася літарай зю над плакатам. У мастацкую школу яна не хадзіла, таму некаторыя выгібы і лініі даваліся ёй няпроста. Але іншага выхаду не было. Даверыць стварэнне настолькі важнай ідэалагічнай прадукцыі ўтулачнікам яна ніяк не магла. Бліжэй да 5:00 раніцы праца была скончана.
Пчолкіна распрасталася, яшчэ раз паглядзела на свой шэдэўр і завалілася ў ложак, звар'яцеўшая ад перанапружання розуму. Планёрка на заводзе была прызначана на 9:00. У 8:40, спустошаная начной працай Наташа Пчолкіна, як след абмазаная танальнікам, стаяла на прахадной ГРУ Тулсельмаш і далікатна хісталася. Агульную стомленасць і мярзотны эмацыйны фон яе выдавалі налітыя крывёю вочы, якія замазаць нічым, на жаль, не выйшла. У чаканні групы мітынгавальнікаў Пчолкіна двойчы збегала за рог папаліць і зняць нервовае напружанне. А зараз стаяла і зажоўвала сваё правапарушэнне фруктовую гумкаю са смакам кавуна, ад якой станавілася толькі горай. На прахадной было пуста. Ціха парыпвалі цяжкія металічныя вароты, валацужны сабачка пранізліва глядзеў на Наташу, а крумкачы фанаберыста крычалі, пералятаючы з дрэва на дрэва. З раніцы пагода была дрэнь. Падняўся моцны вецер, які кудлаціў валасы Наташы і спрабаваў знесці бедную жанчыну прэч, але Пчолкіна гераічна стаяла на месцы, трымаючы перад сабою абярэмак крэатыўных плакатаў. Пахмурныя хмары зацягнулі сабою летняе неба і насуперак прагнозам бюро надвор'я прадракалі залеву. Ад шматлікіх стрэсаў, хвалюючага чакання і магчымых форс-мажораў Наташа прэла ўсім целам. Кропелькі поту выступалі на абмазаным танальнікам твары ідэалагіцы. У яе ўзмоклі падпахі, а плакаты набухалі ў вільготных далонях. Ну и где они? Нервова працэдзіла Наташа, прыкурваючы трэцюю. У гэта імгненне на даляглядзе замаячылі сілуэты завадчан. Яны павольна, але арганізавана рухаліся ў бок прахадной шарэнгаю па 2 чалавекі і хвілін праз 5 мусілі апынуцца каля завода. Ідэалагіца выкінула цыгарету і няўклюдна затаптала яе абцасам. Здравствуйте! Расплылася усмешкаю Пчолкіна, калі ўтулачнікі падышлі да прахадной. Наталля падскочыла да завадчанаў і працягнула руку першаму ў калоне, уладальніку раскошных вусоў Сямёну Багру. Той у адказ падаў ёй лапу, натруджаную ўтулкай, і ў запясці Наталлі нешта хруснула. Ой, сколько вас много! Бегала вачыма па завадчанах жанчына. 25 чалавек, казырнуў Сямён. Увесь актыў прадпрыемства, людзі дасведчаныя, вартыя даверу. Хорошо, пойдемте. Скамандавала Пчолкіна і павяла ўсіх у кабінет дырэктара. Пархомчык пайшоў на бальнічны. Ці то праўда разгуляўся радыкуліт, ці то хітры чыноўнік проста не хацеў удзельнічаць ва ўрачыстым мерапрыемстве. Кабінет адкрыла сакратарка, якую выклікалі ў выходны на падмогу з арганізацыяй шэсця. Тут жа быў і прафсаюзны лідар, які па спісе правяраў прысутных утулачнікаў і ставіў гачыкі насупраць прозвішчаў. Крэслаў на ўсіх не хапіла, таму частка завадчан засталася стаяць у дзвярах, а лобнае месца за сталом заняла Наталля Пчолкіна, якая ад важнасці моманту пакрылася дробнымі пупырышкамі. Сегодня у нас ответственный день. Заговорила ідэалагіца. Мы должны показать всем этим бездельникам и лодырам, кто настоящий хозяин у этом городе. Мы должны показать, как сильно мы любим Груздевщину и никому ее не отдадим. Мы росли здесь, учились, влюблялись, заводили семьи и живем у красивом, мирном уголке. Это мечта. Люди во всем мире испытывают такие проблемы, каких вы себе не представляете. Они бы с радостью заняли ваше место, жили бы здесь, трудились, растили детей. И нам всем вместе нужно показать, что мы достойны этого мирного неба над головой, этой сытой, счастливой жизни. Давайте же покажем! Нехта з утулачнікаў на галёрцы гучна пракашляўся. Павісла паўза, якая хутка запоўнілася пытаннем глыбока філасофскім і палемічным. «Стесняюся спросить, конечно», — тяжко раздуваў ноздры малады хлопец.
Я все понимаю, и извините, конечно, может, я не совсем сейчас правильно спрошу, но нам сегодня день по двойному тарифу засчитают?» Сямён Багор, што сядзеў каля самой Пчолкінай, азірнуўся ў бок калегі. Гэта хто там такі вумны, а? Федька, ты? Я табе потым усё патлумачу пра двайны тарыф. Стой там ціха. «Не, ну а шо?» — не супокойвался Федька. Меня попросили, я пришел, конечно, но имею полное право спросить. Утулачнікі загаманілі. Многія падтрымалі пытанне Фёдора, таму слова зноў узяла Пчолкіна. Я-то всегда думала, что долг перед Родиной не требует оплаты. Что это то, с чем мы родились и с чем умрем? Ну, раз уж вопрос стоит так остро и волнует вас, то я поговорю с руководителем предприятия. Думаю, он пойдет навстречу и поощрит эту инициативу. Утулачнікі значна ажывіліся. Пчолкіна ўстала з-за стола. Ну, а теперь уперед! Покажем всем, как крепко мы любим родную Груздзівшчыну. Разбирайте плакаты! Мужики падыходзілі да стола і разграбалі скруткі з лозунгамі. Наталля палкімі вачыма глядзела на тое, як разлятаюцца яе працы. Чыноўніца ўяўляла, які фурор навядуць гэтыя лозунгі і карцінкі сярод простых груздзяўчан, і на душы ў яе адразу станавілася хораша і спакойна. Праз якую гадзіну 25 чалавек падышлі да адной з цэнтральных артэрый Груздзева, вуліцы Камуністычаскай. Тут мусіла пачацца святочнае шэсце за стабіліе, унесенае ў план гарадскіх мерапрыемстваў і адобранае на самым высокім узроўні. Сямён Багор смачна харкнуў, падкруціў раскошны вус і першым разгарнуў плакат, падняўшы яго высока над галавою. Астатнія ўтулачнікі моўчкі назіралі за калегам. Па выразах іх твараў Сямён зразумеў, што адбываецца нешта дзіўнае. Мужыкі вачыма па 5 капеек глядзелі на ліст ватману і ціха варочалі губамі. Багор апусціў плакат і паглядзеў на малюнак. Чырвонымі і зялёнымі фарбамі на ім была намалявана птушка з выразным грабеньчыкам і востраю дзюбай, з якой вырывалася галоснае кукаріку. Побач вялікімі літарамі быў напісаны вершападобны лозунг: «Не надо нам свиных кішок, нас прокормит петушок». Сямён зноўку падкруціў вус, але гэтым разам ужо неяк без аганьку. Вымалёўвалася не вельмі прыемная перспектыва, і ўтулачнік гэта цудоўна разумеў. Людзі пакрысе разыходзіліся. Ладныя шэрагі завадчан радчэлі, і ў выніку побач з Багром засталося чалавек 10. Так яны стаялі ў цішы і думалі пра вечнае. Пракручвалі розныя варыянты развіцця падзей. А потым Сямён цяжка ўздыхнуў і сказаў: «Ладно, хлопцы, пойдзем адпрацоўваць». Утулачнікі закрылі вочы, паднялі над сабой плакаты і зрабілі крок у невядомае. Наташа Пчолкіна пастаралася на славу. Прыдумала трапныя вершаваныя лозунгі, намалявала да іх прыгожыя ілюстрацыі, такія, каб увесь ідэалагічны патэнцыял улады рэгіёна было бачна няўзброеным вокам. «Мы всегда начеку, мы постоянно бдим, любимую Груздзівшчыну не отдадим», папярэджваў адзін з плакатаў, што дэманстраваў сімвал раёна – чорны грузд. «Свинья – это грязь, свинья – это вонь, стабільнасць раёна, зараза, не тронь», пагражаў безыменнаму ворагу яшчэ адзін лозунг. Але болей за ўсіх, канешне, пашанцавала Сямёну Багру, які рухаўся ў галаве шэсця і лавіў на сабе ўсе позіркі мінакоў. Людзі спачатку моўчкі сустракалі дзіўную працэсію, потым чыталі надпісы на плакатах, пераварвалі багаты ілюстрацыйны матэрыял на іх і тут жа паміралі ад смеху. Утулачнікі стараліся не звяртаць увагі на мінакоў і проста рухаліся наперад.
Кожны з іх пракручваў у галаве адную і тую ж думку. Паўгадзіны ганьбы, затое прэмія, а можа і ў майстры перавядуць. Так яны ішлі па камуністычскай пад рогат мінакоў, а калі падышлі да Леніна, нехта не вытрымаў і закрычаў: «Лашкі-петушкі!» Людзі надрываліся ад смеху. Дзятва прабягала міма ўтулачнікаў, крыўдна паказвала на іх пальцам, зноў і зноў падзываючы. Раскошны вуз Сямёна Багра абваліўся і быў варты жалю. Зрэшты, не лепей выглядаў і ягоны гаспадар. Сямён канчаткова зніякавеў і марыў зараз пра адно: дайсці да канца вуліцы, выкінуць за вуглом пракляты плакат з пеўнікам і ніколі болей не бачыць Пчолкінай. «Папа, а почему эти дяди ложки-петушки?» гучна спытаў адзін хлопчык, і яго бацька замест адказу залівіста рассмяяўся, гледзячы на ўтулачнікаў. Совести у вас нету, сказаў мінаку Сямён і прыскорыў хаду. Да хаты Багор вярнуўся ў найпаганейшым з магчымых настрояў. Ён сеў за стол, плюхнуў тоўсты пельмень у тлустую смятану, сувора крутануў яго некалькі разоў відэльцам і закінуў у рот, пакінуўшы на раскошных вусах сляды свайго нервовага абжорства. Жонка не стала распытваць пра тое, як усё прайшло. Жанчына з жыццёвым досведам і школаю савецкіх кніг па дамаводстве ніколі не гаварыла першай і чакала, пакуль Сямён сам завядзе гутарку. Але сёння Сямён сядзеў моўчкі, засяроджана жаваў пельмень і глядзеў у пустэчу скрозь лядоўню. У галаве ўтулачніка пульсавала здзеклівае кукараку і да слёз крыўднае паманьванне пальцам, якое цяпер застанецца з ім да канца жыцця. Глава 23. На гэтым зорны час утулачнікаў не скончыўся. Грачоў атрымаў рэдакцыйнае заданне зрабіць фотарэпартаж на разварот і ценем краўся за адважнымі завадчанамі з плакатамі ў руках. Таму акцыя была задакументавана дасканала і з розных ракурсаў. Тыпаграфія ўсю ноч друкавала спецвыпуск «Голасу Груздзеўшчыны» і раніцай горад пабачыў выданне з прыгожым загалоўкам «С патрыятізмам в сердце, с втулкай по жизни» і фотаздымкам сумнага Сямёна Багра з пеўнікам у руках. Практычна ўсю абяцаную ім прэмію ўтулачнікі патрацілі на тое, каб скупіць наклад раёнкі і нейтралізаваць яго. А Кіпелаў радасна зафіксаваў рэкорд продажаў выдання. У Андрэя ў гэтыя дні настрой быў зэргут. Пасля серыі падсрачнікаў з райвыканкама і зацяжнога запою ён неяк падбадзёрыўся, адкрыў у сабе другое дыханне і рэзервы для творчасці. Азораны штодня кляпаў ён азвярэлыя атрутныя калонкі пра хракабесаў і ворагаў стабільнай Груздзеўшчыны. Гармонія разлілася ў прасторы рэдакцыі, змяніўшы ранейшае панаванне там тухлай капусты. Дарэўская лоўка пераўтварала факсімільную творчасць чыноўнікаў у ёмкі тэкст. Круцкіх узяў інтэрв'ю амаль ва ўсіх Кавалёвых, якія з мэтай уласнай бяспекі фатаграфаваліся для прэсы ў балаклавах. Аднойчы Івану нават здалося, што ён бярэ інтэрв'ю ў аднаго і таго ж чалавека па другім коле, але толькі здалося. Не дзіва, бо Кавалёвы часцяком абменьваліся прафесійнымі ведамі, дзяліліся эмоцыямі і высновамі з нагоды прачытаных у крымінальным і крымінальна-працэсуальным кодэксах літар. Таму падабенства думак балаклаваў часта было вынікам акумуляцыі досведу індывідуумаў у калектыўнае надсвядомае. Кавалёвы паволі, але дакладна эвалюцыяніравалі ў адзіны арганізм. Безаблічнага гермафрадыта ў чорнай масцы і з гумовым дручком у руцэ. Мітусня апанавала райвыканкам у гэтыя дні.
Там рыхтаваліся да вялікага канцэрта і на шматлікіх савяшчаннях абмяркоўвалі магчымыя правакацыі з боку свінажэраў. Болей жа за ўсё любы чыноўнік хацеў бачыць на канцэрце, арганізаваным пад эгідаю райвыканкама, шчаслівыя твары, чуць рытмічныя апладысменты, дзе трэба, і адчуваць экстаз едзінення. Едзінение як парыву патрыятізму і любві к родзіне і дзействуючай уласці. Таму, калі раптам нехта выразіў бы нязгоду з палітыкай, што праводзіцца, і рыторыкай святочнага шоу, гэта можна было смела лічыць правалам і рыхтавацца да непрадказальнай рэакцыі з боку кантралявальных органаў. Лыка на савяшчаннях лютаваў, ды спуску не даваў нікому. Дасталася самому Кавалёву, які ніяк не мог прыструніць народны пратэст і зліўся з гумавым дручком, каб у любы момант быць гатовым да патрыятычнага васпітання гражданаў. На канцэрт начальнік міліцыі мабілізаваў усіх Кавалёвых, што былі ў наяўнасці, і прыйшоў да высновы, што для забеспячэння правапарадку ў патрэбнай ступені гэтага будзе малавата. Таму трэба дзейнічаць кропкава і адсякаць непатрыятычна настроеных гражданаў ад месца падзей. Далей сталі думаць, як адрозніць патрыятычна настроеных гражданаў ад непатрыятычна. Пастанавілі, што трэба даставіць на святочнае мерапрыемства актывістаў раёна і абнесці месца правядзення канцэрта высокім плотам, каб выключыць візуальны кантакт настаяшчых патрыотаў і парасятнікаў. Пасля парахавалі, і падалося, што высокі плот – гэта занадта выкрутасіста. Лацвей паставіць па ўсім перыметры плошчы Кавалёвых з дручкамі. Гэтыя забяспечаць правапарадак у зоне бачнасці ў любы момант. Наташа Пчолкіна абзваніла арганізацыі раёна, запатрабавала прадаставіць спісы ўдзельнікаў дэлегацый і выпісала з гарадскога аўтапарка 3 аўтобусы для перавозкі патрыётаў Груздзеўшчыны. Кантроль за выкананнем гэтай задачы Пчолкіна спіхнула на супрацоўнікаў аддзела, а сама пачала рыхтавацца да сустрэчы зоркі Сашы Востока. Бюро рытуальных паслуг у Груздзеве працавала без выходных і свят. Таму што людзям уласціва паміраць штодня. Адпаведна, дастойныя хаўтуры, згодна з усімі традыцыямі рэгіёна, патрэбны заўжды. У агромністым такім памяшканні стаялі труны розных памераў і колераў. Пахавальныя вянкі і букеты з пластыкавых кветак дадавалі краме своеасаблівага цыганскага бляску. Панурая загадчыца трунарні глядзела на любога чалавека ў зоне дасяжнасці як на патэнцыйнага кліента і правакавала думкі пра вечнае. Перамовы пра шыльду падчас святочнага канцэрта ішлі доўга і грузка. Груздзеўскі бізнес ніяк не хацеў прапускаць магчымы прыбытак і патрабаваў матэрыяльную кампенсацыю ў памеры даходу ад прагназаванай смяротнасці ў часе прастою. Райвыканкам і гаспадыня парахавалі магчымыя выдаткі, але лічбы чыноўнікаў і бізнесменаў розніліся ў 3 разы. У выніку пачалі гандлявацца і сышліся на тым, што ў бліжэйшы год у рытуальнае бюро не наведаецца пажарная праверка. Такі варыянт задаволіў усіх. Ударылі па руках. Пасля гэтага Наташа Пчолкіна прыехала на вячэру ў груздзеўскі рэстаран «Мечта», у якім пахла 3-м алеем і водкай. Трэба было гарліва даследаваць меню, падстроіцца пад бытавы райдар Востока і зрабіць ягоны адпачынак у Груздзеве незабыўным. У тым самым райдары Сашы было багата дзіўных пунктаў. Наташа гугліла як магла пра-шута і бурата. Шукала ў райпо прасека і вяленыя таматы, але так нічога і не знайшла. Таму вырашыла пашукаць шчасця ў рэстаране, багатай установе, дзе чыліла амаль уся эліта раёна. Мне, пожалуйста, мидии в сливочном соусе, моцареллу и бокальчик просека. Не падымаючы вачэй ад меню, скамандавала Пчолкіна афіцыянцы. Анжэла ў белым фартуху і каптуры стала нешта запісваць у зашмальцаваны блакнот. Але
хутка перавяла позірк на чыноўніцу. У нас сегодня салат «Лясная поляна», бифстроганов с рисом или картофельными дольками, драники в горшочке с куриными колбасками и рыбный суп. Из напитков все, что в меню. Адчаканіла супрацоўніца рэстарана, абазначыўшы ўнутраную дыктатуру установы. Пчолкіна цяжка ўздыхнула. Давайте тогда драники и 100 граммов массандры. Драники будут готовиться 40 минут, будете ждать. Анжела рабіла апошнія паметкі ў запісах і была гатова да ціхмянай згоды. Але Наташа Пчолкіна ці не ўпершыню ў жыцці паперла супраць сістэмы. Да что вы себе позволяете, лентяи? Совсем тут страх потеряли, да? К вам человек поесть приходит, а вы его 40 минут маринуете? Закрычала чыноўніца. Вообще-то в ресторан люди не есть ходят, а за атмосферой. Пракурняўкала ўпірлівая Анжела. Яна не падазравала, што сёння яе апошні працоўны дзень у груздзеўскім абшчапіце. Прадукты ў выніку набылі ў сталіцы, і кухары мечты доўга гарталі вялікую поварскую кнігу 1976 года выдання. На гэтай кнізе трымалася ўсё меню, і рэцэпт гатавання каралеўскіх крэветак яны спрабавалі знайсці менавіта ў ёй. Кумпяк для імітацыі прашута кантрабандай везлі з суседняга раёна пад распіску пра неразгалошванне. Ігрыстае Наташа дастала са сваіх запасаў. Бутэльку ёй падарылі на рэспубліканскім семінары ідэолагаў 3 гады таму, і Пчолкіна ўсё чакала выпадку, каб яе адкрыць. Кавалёў напярэдадні канцэрта правёў імклівы інструктаж для падначаленых. Чорная маса з супрацоўнікаў, якіх немагчыма было ідэнтыфікаваць, выглядала злавесна. У паветры пахла рызінай і нямытымі трыкатажнымі штанамі. Кавалёвы ў такт шмыгалі насамі і чакалі указівак. Получается, завтра важный день. Перед нами стоит задача по обеспечению правопорядка во время массового мероприятия, так сказать. Задача непростая, потому что имеется оперативная информация про готовящиеся провокации и, возможно, даже террористические атаки со стороны особо острокопытных граждан. Тут Юры Кавалёў зрабіў шматзначную паузу і паглядзеў на асабісты склад. Асабісты склад не праявіў ніякіх бачных эмоцый. Тут сваю ролю адыгралі надзетыя чорныя маскі, але па шморганні насамі начальнік міліцыі распазнаў некаторае хваляванне сярод адзінага арганізма падначаленых і тады працягнуў. Значит так, при установлении визуального контакта с гражданином, который смотрит нагло и даже вызывающе, вы имеете право действовать строго в рамках законодательства и применять нелетальное оружие в отношении провокатора, дестабилизирующего обстановку во время массового мероприятия. Это согласовано на самом высоком уровне. Объясняю популярно. Увидели дерзкий взгляд, проявление неуважения к сотрудникам правоохранительных органов, не говоря уже про провокации, выкрикивание антигосударственных лозунгов и использование незарегистрированной и запрещенной символики, используем резиновую палку. У случае неповиновения стреляем по конечностям и другим нелетальным частям тела и тем самым обеспечиваем правопорядок. Узровень пыхцення пад маскамі Кавалёвых у гэты момант узняўся ў разы і дайшоў да гранічна магчымай кропкі. Адчувалася, што некаторыя з іх усхваляваліся і не рвуцца адкрываць страляніну. Сама тут начальнік і нагадаў ім пра прысягу, адвагу, мужнасць, гонар і льготныя крэдыты на пабудову жытла. І ўсё разам гэта дало ашаламляльны эфект. Вочы праваахоўнікаў наліліся крывёю, зрэнкі заўважна расшырыліся. Магчыма, пад маскамі адбывалася нешта яшчэ, але гэтае нешта было надзейна прыхаваным ад старонніх позіркаў, каб не дастабілізаваць абстаноўку ў шэрагах супрацоўнікаў міліцыі. На канцэртнай пляцоўцы ў гэты час кіпела праца.
Каменнатварая Алёна Ляпёхіна хуткім крокам на шырыню спадніцы курсіравала па летнім амфітэатры, што быў узведзены на 600годдзе Груздзеўшчыны, і дырыжыравала аркестрам масавікоў-зацейнікаў, артыстаў і тэхнічных рабочых. Сцэна была аздоблена красивой кардоннай шыльдачкай «Цвіці, родная Груздзевщина», а на задніку вялікімі літарамі пульсавала назва канцэрта «За стабілье». Свой фірмовы нумар рэпетаваў ансамбль «Вечная моладасць». Мільгацелі малаточкі ў руках цымбаліста, страбаскопіў металічным зубам акардэяніст, разводзілі рукі ў бакі неабдымныя жанчыны-вакалісткі ў прыгожых убраннях. Гэты гармідар зліваўся ў такі ядраны гук, што барабанныя перапонкі гублялі эластычнасць і пасля яшчэ доўга матляліся ў вушах слухача, як пранае прасцірадла. Побач з груздзеўскім гукарэжысёрам сядзеў яго сталічны калега і нешта круціў на пульце. Мясцовы спецыяліст глядзеў на ўсе гэныя маніпуляцыі з зайздрасцю і спрабаваў уцяміць логіку рухаў цела, але ў ягоных вачах дзеянні тэхніка Сашы Востока выглядалі хаатычнымі і не ўпісваліся ў мясцовы рабочы канон. Калі зафаніў мікрафон, груздзеўскі гукавік па-гаспадарску ухмыльнуўся і працягнуў руку да пімпачак. «Да я сделаю!» Але сталічны крэндзель ляснуў яго па руцэ і працягнуў настройку апаратуры. Далей працавалі моўчкі, употай гідзіліся адзін аднаго. Выпускайце грыб! Скамандавала Ляпёхіна, і на сцэне з'явіўся 3-метровы чорны груст з саломкі, які змайстравалі мясцовыя кулібіны. Выглядала вельмі эфектна, асабліва пад палёт валькірый Вагнера. Сама Алена глядзелася ў гэтым антуражы даволі інфернальна. Паветра шкуматала яе экстравагантную прычоску, чырвоныя водбліскі канцэртнага святла выплясвалі на каменным твары, а Вагнер гучаў ідэальным дапаўненнем усёй гэтай карціны. Дырэктарка Дома культуры была злавеснаю багіняю, якая рэзкімі ўзмахамі кіравала велічэзным чорным грыбам на сцэне летняга амфітэатра. У такія моманты работнікі культуры раёна былі ахоплены ліпкім страхам і баязлівай павагай да начальніцы. Перад іх вачамі мітусілася ведзьма, здатная скалечыць жыццё і падавіць волю, паламаць лёс і наслаць старадаўні праклён. Яны зачараваныя глядзелі на чорны грыб і крывую чолку Ляпёхінай і рыхтаваліся да таго, каб выканаць любую волю сваёй правадыркі. Жанчыны з ансамбля «Вечная моладасць» пацямнелі з твару і змоўклі. Цымбаліст перастаў стукаць малаточкамі і валуном застыў за інструментам. Нават сталічны гукавік на хвіліну адклаў свае круцёлкі і, зачараваны старадаўнім груздзеўскім культам, ціхутка пераксціўся. Калі грыб паволі праплыў ад адной кулісы да другой і нарэшце прызямліўся пад палёт валькірый, па-ранейшаму каменнатварая Ляпёхіна гучна пляснула ў далоні і сышла. Магія сцэны сышла разам з ёю. Усё было гатова. Глава 24. На досведку ў Груздзева выехалі заказныя аўтобусы. Насустрач святу імчалі тружанікі вёскі, заатэхнікі, камбайнёры-тысячнікі, галоўныя бухгалтаркі, заведушчыя сельмагаў і іншыя гадаванцы Груздзеўшчыны, якіх яна выхавала найлепшым чынам. Яны шчасліва гайдаліся па бездарожжы, махалі тудэма-сюдэма красівымі прычоскамі і стваралі святочны настрой унутры транспарта, што прасмярдзеў бензінам. Багата хто атрымаў пропуск на ўрачыстае мерапрыемства ў якасці прэміі за выдатную працу. Народ апаноўвалі змяшаныя пачуцці. З аднаго боку, гэта было прызнаннем іх працоўнага подзвігу і казытала самалюбства ў самых нечаканых і інтымных месцах. З іншага, гэта юрлівае казытанне на хлеб не намажаш і на патэльню не кінеш.
Таму ўнутры груздзіўцаў-выдатнікаў выспявала пачуццё трывогі і адчуванне далучанасці да чагосьці вялікага адначасова. У райцэнтр аўтобусы заязджалі арганізаванай калонаю, што падкрэслівала маштаб мерапрыемства. Мінакі пазіралі, як ідуць гужам ды гудуць жоўтыя машыны, глядзелі на трывожна-святочныя твары ў іх і моўчкі ішлі па сваіх справах. Канцэрт праходзіў у абстаноўцы асобай сакрэтнасці, таму ведалі пра яго шараговыя груздзіўцы толькі дзякуючы чуткам ды рытуальнаму ляманту Ляпёхінай, што чуўся з пляцоўкі і ледзяніў душу. Актывістаў раёна адразу адвялі ў актавую залу Дома культуры, рассадзілі згодна з планам і распарадзіліся чакаць. Людзі пакорна расселіся, дасталі з клункаў харч і напоі і, парыпваючы старымі фатэлямі, пампезна паснедалі куркай, яйкамі і гурком, кіслым, што аж зубы зводзіць. Саша Васток прыехаў у Груздзева за гадзіну да прыбыцця дэлегацый. Высокі крэпкі мужчына з сівымі вусамі выйшаў з дарагой машыны. Ён трымаў у руках маленькага белага сабачку, што дзяўкаў на чужых і да груздзяўчан быў налаштаваны даволі варожа. Такія паводзіны сабачкі выклікалі сапраўдны катарсіс у Кіпелава, які марыў пра мініяцюрную і паскудную псюню. Галоўны рэдактар быў вымушаны прысутнічаць на сустрэчы з Зоркай, бо істэроідную Дарэўскую і прыдуркаватага Круцкіх пасылаць на адказную імпрэзу было небяспечна для іміджу газеты. А пра Ляскоўскі настолькі абрыд усім сваімі мемуарамі, што бачыць яго на важных падзеях не жадалі. Галоўрэд надзеў свой адзіны, а таму найлепшы касцюм, пагаліўся як трэба і нават лёг спаць на сухую, каб свежым тварам уразіць госця і, магчыма, завесці новае, выгоднае для сябе знаёмства. «Харошая сабачка!» – прыдуркавата смяяўся ён, гледзячы на шпіца, пакуль Саша паказушна усміхаўся ўсім навокал і махаў лапай у бок натоўпу дзяржслужачых, што сустракалі яго. Сталічны госць гідліва глядзеў на шызанутага мужика і паблажліва матляў галавою. Памочнік артыста нёс ззаду інкруставаны золатам чахол з канцэртным інструментам і нагой адганяў немаладых жанчын, што ішлі ў атаку цыцкамі наперад. Зорка такой велічыні ззяла ў Груздзеве ўпершыню, таму яе з'яўленне выклікала прадказальную істэрыку сярод мэтавай аўдыторыі баяніста. Спецыяльна абучаная бабуля ў какошніку сустракала артыста караваем. Мужыкі трохі паводдаль зайздрасна выціралі шнобелі і з павагай да маштабу асобы Востока курылі смярдзючыя танныя цыгарэты. Гарпіі бальзакаўскага ўзросту з фанатычным бляскам у вачах спрабавалі дацягнуцца да Зоркі і адцяць ад яе хоць кавалачак, хоць гузічак велічы. Сашу засялілі ў гасцінічны нумар люкс, у якім стаў тэлевізар, электраімбрык і была абсталявана душавая. Рамонт тут рабілі 5-годку таму. Дарагі дываналін па перыметры прыбілі цвікамі з дэкаратыўнымі плешкамі, паставілі пластыкавыя шклопакеты. Для ўтульнасці і прыхоўвання цвілі, што выступіла, на сцяне павесілі вялікую карціну мясцовага мастака. На ёй красаваўся чорны грыб на ўзлессі. Каб падкрэсліць люксавасць нумара, на ложку змайстравалі лебедзя з ручнікоў. Гэтую ідэю падглядзела дырэктарка гасцініцы, што аднойчы адпачывала ў Егіпце. З акна, замест шыльды «Ритуальныя услугі», позірку артыста адкрываўся чароўны від на пластыкавую расцяжку «Груздзевщина встречает дорогих гостей» і 2 бацяноў у небе над надпісам. Саша зайшоў у свой нумар і адразу скрывіўся ад паху пыльных матрацаў, але прамаўчаў. Пушысты сабачка адразу ж пабег паскудзіць на дываналін, а памочнік занёс у прасторны пакой чахлы з інструментам і з канцэртным касцюмам Востока. Следам за ім у гасцінічны нумар уваліліся Кіпелаў, Пчолкіна і яшчэ тузін адказных асоб. Асобы глядзелі на Зорку і ззялі нейкім унутраным адчуваннем датычнасці.
Кожны асэнсоўваў важнасць моманту і спрабаваў выціснуць з яго максімум, каб пасля не шкадаваць пра ўпушчанае. Да Востока выстраілася чарга за аўтографамі, і артыст выводзіў крэндзель на паперы і ляпаў кожнага па плячы сваёй магутнай лапай. «Вот это от него бешеная энергетика прот! Настоящий мужик!» гаварылі пасля пра артыста тыя, хто меў шчасце асабіста пагаварыць з Сашам-баяністам. Наташа Пчолкіна таксама адчула гэтую шалёную энергію. Яна выходзіла з нумара Востока на паўсагнутых. Хваляванне апанавала яе, нешта казытала ў жываце, галава па-здрадніцку кружылася. Дзіўнае забытае адчуванне, якое Наташа ў апошні раз зведала ва ўніверы падчас заліку па фізры. Ідэалагіца хісталася, але неяк дала рады сесці ў службовую машыну, адхэкалася і праз пару хвілін пастанавіла ехаць на канцэртную пляцоўку, дзе зараз праводзіла свой цёмны рытуал і генеральную рэпетыцыю Ляпёхіна. Сонейка прыпякала. Зайчыкі гойсалі па зіхатлівых паверхнях амуніцыі Кавалёвых, якія з першымі пеўнікамі абкружылі летні амфітэатр і ахоўвалі правапарадак на месцы правядзення мерапрыяція раённага значэння. Сілавікі сканавалі прастору вакол сябе, лавілі позіркам кожны рух, рэагавалі на кожны шолах. Музыка ўнутры раптам сціхла, навісла гнятлівая ціша, якая яшчэ болей мутузіла аголеныя нервы Кавалёвых. Крэпкія мальцы ў чорных вязаных масках абліваліся потам на летняй спёцы. Гучна скрыгаталі зубамі ад лютай злыбеды і чакалі. Чаканне і спёка молатам глушылі розум, вышыбалі самыя неверагодныя і агрэсіўныя фантазіі. Гэта ўсё пераўтварала блюсціцеляў правапарадку ў сімвал груздзеўшчыны. Вялікі чорны грыб пад кіраўніцтвам злавеснага паганскага бажаства. Людзі, коцікі і сабачкі імкнуліся абыходзіць гэтае гіблае месца бокам, бо скрыгатанне зубоў і лямант Ляпёхінай было чуваць наўсцяж. Было, праўда, страшна. Груздзяўчане з навакольных дамоў зачынялі вокны і дзверы, закрывалі дзяцей у пакоях, млелі ў душных кватэрах і ніяк не наважваліся выходзіць да амфітэатра ў такі дзень. Пчолкіна прыбыла на пляцоўку апаўдня. Ляпёхіна ўжо была скончыла генеральны прагон, і ўсе мясцовыя артысты з'ехалі ў кафэ на абед. Застаўся толькі сталічны гукарэжысёр, які шалёна ўтаропіўся ў адну кропку і нешта ціха бурчэў сабе пад нос. Так яго ўразіла магічная сцэна з груздом. Усё гатова? Запытала Пчолкіна ў дырэктаркі Дома культуры, якая папраўляла начос перад люстрам. Все номера отрепетированы в строгом соответствии с планом проведения мероприятия, утвержденным заместителем председателя райисполкома. Отчаканила Ляпёхіна. Сюрпризов не будет. Удакладніла ідэалагіца. Намёк быў на магчымыя правакацыі з боку артыстаў. Весь артистический состав подобран и согласован на самом высоком уровне. Мы посылали списки с фамилиями, текстами песен и фонограммами в Министерство по идеологии и культуры. Цензоры отправили нам свои замечания, мы откорректировали все необходимое и финально утвердили там. Ляпёхіна подняла указальный палец угару. Кроме того, все артисты выслали мне на утверждение слова, которые будут говорить со сцены, а после этого прошли инструктаж на случай возможных провокаций. Усё одобрано, заверано и подписано. У Наташы было трывожнае адчуванне, але яна трымала яго глыбока ўнутры. Ідэалагіца падзякавала Ляпёхінай рукапацісканнем і лёгкай усмешкай і пайшла ў глядацкую залу ацаніць маштабы падрыхтоўкі. Амфітэатр выглядаў очень торжественно. Сцэна была як след аздоблена паветранымі шарамі, мішурой і бліскаўкамі. Над усім вісела красивая расцяжка за стабілие. З колонак грала патрыятычная музыка савецкіх урымён. Пчолкіна прымружыла вочы, шчасліва усміхнулася і глыбока ўдыхнула. Велічны момант справакаваў мурашкі па скуры. Ідэалагіца раскрыла вочы і дастала смартфон.
Вязите делегации и отправьте артиста пообедать. Глава 25. Сцяпан Лыка і Наташа Пчолкіна ў самых дробных дэталях спланавалі ўрачыстае мерапрыемства. Але ж далі маху, бо пакінулі дэлегацыі без дагляду на пару гадзін. Калі адказны чалавек атрымаў каманду збіраць перадавікоў у аўтобусы і зайшоў у актавую залу, у ноздры яму ўдарыў сыты пах народнай весялосці. Дэлегаты даядалі курыцу, нехта крычаў тост і піў з рыльца, побач кастырыліся ў падкіднога, а ў куце залы разгаралася стыхійная бойка. Камбайнер з ярмошак хваліўся мінулагоднім намалотам і сказаў, што ў караніках нават мужыкі за цыцку торгаюць. Мужыкі з каранікаў збівалі на горкі яблык ягоны твар сваімі правазеліненымі рукамі. Побач галасілі добра ўбраныя, але троху нясвежыя ад выпітага жанчыны, а з задніх радоў ва ўдзельнікаў бойкі ляцелі недаедкі вараных яек і шкарлупінне. «Гатовыя!» – сказаў адказны чалавек. Перадавікі грузіліся ў аўтобусы доўга. Па дарозе заводзілі харавыя спевы, дапівалі недапітае і прызнаваліся адно аднаму ў любові. Камбайнер з ярмошак, чый твар стаў як пераспелая сліва, быў адпраўлены памыцца і пераапрануцца ў чыстае. Мужыкі з каранікаў абдымаліся і ціснулі адзін аднаму слізкія рукі. Нехта граў на гармоніку і спяваў пахабныя частушкі. Народнае свята выйшла ў зеніт. «А давайте вып'ем за наших руководителей!» Трымаў у руцэ пластыкавы стаканчык Леонід Ананіч і спрабаваў звязаць словы ў нешта важнае языком, што ўжо заплятаўся. «Вы посмотрите, как наша Груздевщина преобразилась, как жить стало хорошо и все благодаря им!» Побач сядзелі прадсядацелі 3 сельсаветаў, і кожны глядзеў на Ананіча як цынітра. «Вот жа хлышч!» – думалі яны, але ў той жа час апасаліся, што нехта пачуе тыя словы Ананіча і паспрыяе ягонаму кар'ернаму прасоўванню, а яны так і застануцца сядзець у сельсаветах, бо ў свой час не пацуеціліся. Карацей, у арганізме з'явіўся непрыемны асадак, які быў неадкладна змыты чарговаю хвалю гарэлкі з аднаразовых стаканчыкаў. На месца прыбылі хутка. Аўтобусы прапаўзлі міма ўзмакрэлых на спёцы Кавалёвых і спыніліся ўжо за адчапленнем, прама ля ўваходаў в амфітэатр. Ля машын дэлегацыі сустракалі прыгожа ўбраныя дзяўчынкі-школьніцы. Яны раздавалі ашалелым перадавікам сцяжкі з надпісам «Застабіліе» і паветраныя шарыкі з чорным грыбам на іх. Дэлегаты вывальваліся з аўтобусаў шумна і рушылі ў амфітэатр на летні санцапёк. Гэта была бомба запаволенага дзеяння, і яна цікала ўсё болей гучна. «Валера, давай!» – крычаў мацак з аўтобуса, падбухторваючы гарманіста. Той зноўку жахнуў па клавішах, інструмент завішчаў і зашипеў скрозь парваныя мяхі. П'яныя жанчыны завухкалі і пусціліся ў шалёныя танцы. Сцёгны варушыліся на мяжы прыстойнасці, абцасы задавалі звонкі рытм, хаатычна праносіліся ў паветры рукі. Пчолкіна глядзела на гэта ўсё, як Ленін на буржуазію. Хто дапусціў? Чаму не спынілі? Што цяпер будзе? Трывожныя пытанні роем кружыліся ў галаве, але шляху назад не было. Ідэалагіца ўздыхнула і выправілася ў першы шэраг на сваё законнае месца. Дэлегаты пры з'яўленні Пчолкінай на імгненне цверазелі, спрабавалі хадзіць роўна і не кідаць слоў, але пасля знову плылі і, нагрэтыя гарачым сонцам, набліжаліся да кропкі кіпення. Сашу адвезлі ў рэстаран «Мечта», дзе меў адбыцца абед са Сцяпанам Лыкам. Чыноўнік спецыяльна не прыехаў сустракаць артыста, каб падкрэсліць свой статус, а зараз нібы выкраіў паўгадзіны часу на абед і быў гатовы пагаварыць з зоркай.
Мечту до приезду Востока адмылі і вычысцілі так, што ў прасторнай зале стала святлей, чым звычайна. Пах алею вывесці не ўдалося, таму па перыметры памяшкання развесілі аўтамабільныя асвяжальнікі елачкі, тым самым стварыўшы атмасферу утульнасці і гасціннасці. Калі артыст зайшоў у рэстаран, да яго адразу ж падскочыла афіцыянтка Галя, юная дачка паварыхі, якую ўзялі замест звольненай Анжэлы. Галя, надоечы, паглядзела колькі адукацыйных відосікаў, пачытала ў інтэрнэце і вырашыла, што гатова да сустрэчы з важным госцем. Здравствуйте! Давайте я вас провожу за ваш столик. Голас дрыжаў, але дзяўчына дала рады запрасіць госця ў залу. Васток нахабна пасміхнуўся і пайшоў за афіцыянткай. Яго пасадзілі на самае лепшае месца ля вакна. Адкуль было як на далоні відаць райвыканкам, Леніна і іншыя знакавыя для горада аб'екты. Что-то сразу будете или посмотрите меню? Працягнула Галя. «Принесите стакан воды с лимоном и дайте меню», – скамандаваў артыст. Галя моўчкі кіўнула і сышла. Праз секунду ўжо была зноў тут са шклянкай вады ў адной руцэ і з подачкам з парэзаным лімончыкам у другой. Пад пахай яна трымала меню ў скураным пераплёце. Артыст зірнуў на сподачак з лімонам і паблажліва заўсміхаўся. Пасля узяў меню і пачаў чытаць. «Значит так. Принесите мне, пожалуйста, моцареллу с вялеными томатами, стейк с соусом дарблю и панакоту с капучино на десерт». Восток отклаў менюху и поглядел на Галю. Вам кофе сразу нести или в конце? Рашуча отказала официантка. В конце, деточка, ухмыльнуўся артыст и утаропіўся ў тэлефон. У гэты момант у залу рэстарана зайшоў Сцяпан Лыка і расцягнуў сваю усмешку так шырока, як толькі мог. Здравствуйте, Александр. Подбегам наблізіўся ён да Востока. Той ледзь кіўнуў у адказ і, не адрываючыся ад тэлефона, працягнуў Сцяпану руку. А я заместитель председателя райисполкома по идеологии Степан Ильич Лыка. Но вы меня просто Степан зовите. Протягнул Лыка. Как вам у нас? Все ли хорошо? Пойдет, отрезал Саша. У гостиницы разместились? Да, спасибо. Это наш лучший номер. Мы у нем самых важных гостей размещаем. Лыка бухнуўся на зэдлік насупраць артыста і працягваў назаляць яму сваімі роспытамі. Ну, а ў цэлым у вас никаких нареканий? Вы платите, я выступаю. Не платите, я еду к другому. Все просто. Саша оторвался от экрана телефона и поглядел на идеолога. Ну, с этим проблем не будет. Я лично проконтролирую. Зазяў Лыка. Вот ты славно. Протягнуў цвёрда трымацца на допросе артыст, уткнуўшыся носам у тэлефон. Далей сядзелі моўчкі. Мечта ў выніку уразіла Востока. Стейк, вядома, быў трохі жорсткі, але капучынавая пенка была з сардэчкам. Гэта так расчуліла артыста, што ён пакінуў Галі салідныя чаявыя. Паварыха, праўда, доўга мацюгалася, бо перад тым 3 ночы эксперыментавала з крэветкамі і мідыямі і цяпер не разумела, куды гэта ўсё падзець. У выніку вырашылі ўвечары накрыць паляну для арганізатараў канцэрта і скарміць ім усё, што не паеў Восток. Сам артыст паехаў у нумар, каб перапрануцца ў канцэртнае і настроіцца на выступ. У Лыкі застаўся на душы непрыемны асадак ад размовы з зоркай. Ён адправіўся ў аператыўны штаб у райвыканкам, дзе за абстаноўкай у горадзе разам з ім сачылі Кавалёў і Мяцёлкін. У вас сегодня очень ответственный день, запомните, вы проходили инструктаж и знаете, что можно делать, а чего ни в коем случае нельзя. У зале сейчас сидят люди, передовики, вы должны создать праздничное настроение, пробудить у них самые высокие чувства патриотизма, преданности родине и высоким идеалам нашего государства. Так что на вас сейчас лежит большая ответственность. Без намека на эмоцию говорила артыстам перад выступам Алёна Ляпёхіна.
Яе прамова была пазбаўлена якой-кольвек дынамікі, а кожнае слово інтанацыйна працягвала папярэдняе. Ні доўгіх паўзаў, ні сентыментальных пікаў, выключна гукі, што складаліся ў словы і сказы. Артысты слухалі і моўчкі ківалі, толькі шансанье Сярога пырхаў сабе пад нос, але так, каб Ляпёхіна не пачула. На сцэне ў гэты момант зайграла гучная музыка і залуналі галасы вядучых. Канцэрт пачаўся. Але замест апладысментаў у зале ўсім па вушах ляснула гнятлівая цішыня. Пчолкіна, якая таксама пайшла за кулісы падтрымаць артыстаў, пабегла да свайго месца і стала перад ім як укопаная. Змораныя перадавікі, залюляныя алкаголем і летнім сонейкам, салодка спалі на сваіх месцах. Ва ўсёй зале на 300 душ знайшоўся самотнік на адэкваце. Слесар-рамонтнік з ярмошак, які закадаваўся 5 год таму. Ён сядзеў моўчкі і не ведаў, як рэагаваць на навакольную яву. Пчолкіна пабегла па радах і спрабавала растармасіць сонныя целы, але всё марна. Спрасоння нехта нават замахнуўся на ідэалагіцу, і Наташа была змушана даць заднюю. Па слядах ідэалагіцы з-за куліс выступіла інфернальная Ляпёхіна. Яна ацаніла абстаноўку з практыкаваным позіркам і пайшла да гука рэжысёра мерапрыемства. Той з разуменнем выслухаў яе і нешта пазначыў у сваім блакноціку. Пасля Алена вярнулася да ідэалагіцы, працяўшы яе штык-нажом цяжкага позірку. Ну что, одних оставили? Я ж не думала, что так. Развяла руками Наташа. А надо думать! Чи ты дурная, чи ты з Барысава? Рубанула Ляпёхіна і пайшла, кінуўшы Пчолкіну сам-насам са сваімі думкамі. Дырэктрыса Дома культуры выратавала становішча і наказала гукачу штораз у патрэбным месцы мерапрыемства уключаць запісаныя апладысменты, каб важныя чыноўнікі, якіх не было на пляцоўцы, не заўважылі падвоху. План быў просты, таму і геніяльны. Забітая такім стратэгічным правалам, Пчолкіна села на сваё месца ў глядацкай зале і моўчкі назірала за ўсім, што адбывалася. Калі адвыступаў ансамбль «Вечная моладасць» і зацягнуў свае блатныя частушкі шансанье Сярога, надышоў час выклікаць з гасцінічнага нумара Сашу Вастока. Артыст ужо быў пры поўным парадзе. У лакіраваных белых туфлях з чорнай падэшвай, крэмавых бруках клёш, элегантным фраку і расшытай кашулі з велічэзнымі перламутравымі гузікамі. Разам з асляпляльна-белым баянам гэта выглядала болей чым эфектна. Памочнік Вастока з'явіўся ў нумары, падаў знак, і Саша падышоў да люстра паправіць прычоску і размяць пальцы. Пасля ён пакінуў нумар, сышоў па сходах уніз і пад позіркамі з трабаскопамі супрацоўніц гасцініцы сеў у машыну. План такой. Приезжаем за оцепление, выходим на сцену, играем 40 минут и, не возвращаясь в гостиницу, сразу едем в столицу. Описал план дзеянняў памочнік Вастока. Артыст з разуменнем кіўнуў галавой і паглядзеў у вакно. Ззяла сонейка, па вуліцы хадзілі простыя людзі, унураныя ў простыя людскія праблемы, і Сашы так захацелася занурыцца ў будзёншчыну, што ён скамандаваў: «Остановимся перед оцеплением и зайдем эффектно». Памочнік артыста паціснуў плячыма і пагадзіўся. Калі набліжаліся да амфітэатра, здзівіліся, як бурна і ладна апладзіруюць гледачы мясцовым артыстам. Саша падрыхтаваўся да цёплага прыёму, нацягнуў на твар дзяжурную усмешку і, калі машына была за 100 метраў ад Кавалёвых, скамандаваў спыніцца. «Я пройдусь до входа, а вы вместе с инструментом давайте к сцене. Там встретимся», — сказал Восток и вышел из лимузина. Машина дала газу, артыст накіраваўся насустрач Кавалёвым. Навокал не было ні адной жывой душы. Саша падышоў бліжэй да сілавікоў, узняў рукі і патрос імі над галавой. Кавалёвы стаялі моўчкі.
І Васток, каб неяк іх падбадзёрыць, пракрычаў: «Спасибо, вы красаўцы!» Сонечны праменьчык прабег па элегантным касцюме артыста, бліснуў на перламутравым гузіку і зайчыкам трапіў у вока аднаму з Кавалёвых. Той зазірнуў у бездань чорных дзюрак на гузіку, закіпеў і стаў набліжацца да Вастока. Артыст самазадаволена ухмыльнуўся і падрыхтаваўся даваць аўтограф, але Кавалёў пёр на Сашу занадта агрэсіўна. «Ах ты ж сука!» – прашипеў ён у выніку і дастаў чорны дручок, ад якога на сонцы нястерпна пахла рызінай. Васток адчуў благое, але было позна. Адлегласць паміж ім і Кавалёвым імкліва скарачалася, і ў нейкі момант артыст адчуў удар. Потым яшчэ, і яшчэ, яшчэ і яшчэ. Яго білі па ўсіх частках цела дручком, рукамі і нагамі. Пасля да сілавіка падбеглі таварышы і пачалося групавое збіццё. Білі да таго часу, пакуль нехта не сказаў: «Ташчыце, вапарняк!» Тады Вастока схапілі за рукі і ногі, адцягнулі ў машыну і кінулі туды, як мех з бульбай. З галавы цякла юшка. Цела нязносна балела пасля удараў. Калі артыст паспрабаваў дастаць тэлефон, адразу атрымаў па нырках. Калі паспрабаваў сказаць, што ён артыст, прыляцела яшчэ раз. Так і даехалі да аддзялення міліцыі. Калі Сашу праводзілі праз пост дзяжурнага, нехта заўважыў: «О, артиста прывялі!» Тады пачалі разбірацца, глядзець фатаграфію ў інтэрнэце і думаць, што рабіць далей. Пазванілі начальніку. Той працяжна мацюкаўся ў слухаўку, пагражаў, патрабаваў адпусціць чалавека і выбачыцца. Па выніку Зорку адвялі ў туалет, трохі адмылі ад крыві і праводзілі да дзвярэй. «Ну, ты это... извини, дядя», – сказаў задуменны Кавалёў у балаклаве і закрыў за сабою дзверы. Васток памацаў зуб, які хістаўся, харкануў крывёю на асфальт і набраў памочніка. «Поехали отсюда пашкарей!» – зароў у слухаўку. Праз 5 хвілін лімузін імчаў скрываўленага артыста па трасе ў сталіцу. Глава 26. Спачатку Наташа Пчолкіна хацела накатаць дакладную на імя Лыкі і расказаць яму пра паводзіны дэлегатаў, але патрабаванне пакараць актыў выглядала па-дурному, бо ніякага іншага актыву ў распараджэнні груздзеўскіх чыноўнікаў не было, а ўшчуньваць лаяльных людзей у бягучых абставінах было рызыкоўна. Таму Наташа написала подробязную справоздачу про прекрасное мероприятие, которое, к сожалению, было омрачено акцией протеста со стороны либеральной звезды из столицы. К счастью, сотрудники милиции сработали слаженно и оперативно. Артист был задержан во время одиночного пикета возле амфитеатра и отвезен для разъяснительной работы в отделение милиции, а после отпущен. В целом же концерт произвел ошеломляющий эффект на актив района, люди воодушевлены, готовы работать с коллективами на местах и заниматься патриотическим воспитанием молодежи. Пчолкіна прапанавала прэміраваць Ляпёхіну, якая забяспечыла надзвычайна высокі ўзровень правядзення мерапрыемства, сабраўшы ўсе самыя значныя дасягненні раённай культуры на адным канцэрце. Было прапанавана таксама выпісаць прэмію гукарэжысёру канцэрта, які прыклаў усе намаганні да таго, каб мерапрыемства прайшло тэхнічна беззаганна. Сцяпан Лыка быў у цэлым задаволены працай, нягледзячы на выпадак з Вастокам. Артыст паскардзіўся ў Міністэрства па ідэалогіі і культуры, адкуль званілі і патрабавалі тлумачэнняў, але калі пачулі пра адзіночнае пікетаванне, акцыю пратэсту супраць стабільнасці і ізабілія, доўга выбачаліся і ў выніку пастанавілі, што будуць разбірацца.
Пасля гэтага ў раёнцы «Голас Груздзеўшчыны» выйшаў разварот пра патрыятычны канцэрт «За стабіліе» з вялікімі інтэрв'ю дэлегатаў. Кіпелаў, які працаваў над матэрыялам, трапіў у самы вір падзей і адчуў на сабе ўсе грані гасціннасці раённага актыву. Так што наступнага дня званіў прадсядателям сельсаветаў, дырэктарам калгасаў і задаваў ім дадатковыя пытанні, каб скляпаць з гэтага тэкст. Выйшла непогано. Мы живем в очень неспокойное время, когда нас хотят растоптать, обуть в лапти и отправить под плеть. В такое время очень важно оставаться настоящим патриотом, чувствовать, что называется, соль этой земли, и работать каждый день над тем, чтобы процветала наша родная Груздевщина. Вчера на концерте я почувствовал такой момент единения настоящих патриотов. Это были непередаваемые чувства и эмоции. И я надеюсь, что каждый сохранит этот заряд и станет во 100 крат сильнее на пути к стабильности и изобилию. Вось так захопленно апавядаў пра канцэрт Леонид Ананіч, які сёння ляжаў у ложку зусім дрэнны і нешта няскладна мямліў Кіпелаву ў слухаўку, калі той пазваніў па каментар. Але дасведчаны рэдактар заўжды выкруціцца. Выкруціўся і Кіпелаў. У райвыканкаме чыталі шпальту і парохквалі ад задаволенасці. Так гожа у Андрэя выйшла перадаць эмоцыі людзей, што пабывалі на векапомным канцэрце. Лыка на спецыяльным пасяджэнні выразіў упэўненасць, што гэтае мерапрыемства стала адпраўной кропкай у вяртанні да нармальнага жыцця. Теперь свиноеды должны смириться и успокоиться, потому что мы им показали, что нас большинство, и мы не отдадим любимую Груздзеўшчыну никому. Палымян атрымаў слова зампрэд. Ён падзячыў усім датычным за працу, абяцаў выпісаць салідныя прэміі і прызываў не губляць пільнасці. Кавалёў, Мяцёлкін, Кіпелаў і Пчолкіна ківалі з разуменнем. У кожнага з іх у галаве ўжо наспяваў план далейшых дзеянняў. Кавалёў хацеў вярнуцца да пытанняў аховы помніка Леніну заканадаўчымі і іншымі метадамі. Мяцёлкін думаў перафарбаваць Груздзева ў жоўты і срэбраны колеры, каб неяк уніфікаваць гарадскую прастору. А Наташа фантазіравала на тэму новых плакатаў на цэнтральных вуліцах. Адным словам, працы ва ўсіх было хоць адбаўляй. Але Лыка спыніў гэты карнавал думак. Останавливаться нельзя. Поэтому я предлагаю подробный план действий на ближайшее время, в соответствии с которым вам и предстоит работать. Сотрудникам милиции необходимо разобраться с языческим капищем прямо в населенном пункте Качанова и убрать из непредназначенного для этого места все венки, цветы и остальные атрибуты почитания мертвых свиней. На улицах Груздева должны нести службу усиленные наряды милиции, готовые в случае необходимости применить все законные методы предотвращения противоправных действий со стороны протестующих. Мяцёлкину необходимо оперативно реагировать на появление новой протестной символики и ликвидировать любые надписи в кратчайшие сроки. Пчолкина, нужно поговорить с главным санитарным урачом города. Пускай отправляют проверку на рынок и в соответствии с санитарными нормами закрывают этот рассадник протестных настроений. А ты, Андрей Павлович, подготовь под это дело хорошую колонку, как ты умеешь. Усе слухалі ўважліва і занатоўвалі кожнае слова. Чыноўнікам райцэнтра было наканавана ўзяць удзел у яшчэ адной маштабнай бітве з нябачным ворагам. Кожны думаў пра гэта на свой капыл. Кавалёў не меў звычкі абмяркоўваць загады і ўспрымаў абстрактнае даручэнне Лыкі максімальна канкрэтна. Мяцёлкін моўчкі разважаў пра тое, колькі фарбы ён замовіць па тэндары і які адкат з таго будзе. Кіпелаў фантаніраваў новымі метафорамі ў бок свінаедаў, бо вобразы, выгаданыя раней, імкліва сканчаліся. А Наташа ўсё думала пра плакаты на цэнтральных вуліцах горада. Мінула 3 дні.
і ўваход на рынак закалацілі дошкамі і напісалі на іх шэрай фарбай «Закрыта». Многія людзі абураліся, але некаторыя і ўзрадаваліся. Цяпер не трэба было вяртаць грошы за рэчы, набытыя на вэксаль. Прадпрымальнікі былі прыгнечаныя. У многіх застаўся нераспраданы тавар, які цяпер трэба было рэалізаваць хоць за грош. Некаторыя яшчэ не пагасілі крэдытаў, а большасць настолькі звыкла да рынкавага жыцця, што ніякага іншага і ўявіць не магла. Пасля была калонка Кіпелава, у якой прадпрымальнікаў называлі вашывымі блохамі, рынкавымі забулдыгамі і шарамыжнікамі, што грызлі гнілую костку, якую кінулі заходнія гаспадары. Гэта ўсё настолькі абурыла людзей, што яны паспрабавалі выказаць сваё сердаванне. Але маштабную растлумачальную працу з прадпрымальнікамі правёў Кавалёў. Некалькі актывістаў, у тым ліку Федзя Булыга і Аксана Шыбайла, апынуліся за кратамі, а астатнія проста заселі дома і пачалі піць ад бязвыхаднасці. Прыватная форма ўласнасці ў горадзе загібалася. Праз нейкі час пажарная праверка прыйшла ў груздзеўскі сэканд-хэнд, пасля інспектары наведаліся ў фургончык з шавермай, завіталі ў салон прыгажосці і прыкрылі адзіную ў раёне лесапілку. Лыка ківаў на новыя аб'екты, і інспектары адразу ж рушылі туды. Тыцкалі пальцам на непамытыя падлогі, агнегасільнік у няправільным месцы, старую праводку і няспраўную сістэму вентыляцыі. Пасля на кожным з аб'ектаў з'яўлялася драўляная шыльда з шэрым надпісам «Закрыта». Чыноўнікі святкавалі, атрымліваючы перамогу за перамогай. Наташа Пчолкіна зноў узялася за маляванне і зрабіла тузін патрыятычных плакатаў, якія вывесілі ў цэнтры горада. На іх быў пеўнічак, чорны грыб, чырвоная зорка і рамонак. Адзіная кветка, якую ўмела маляваць Пчолкіна. Да кожнага плаката ішоў слоган. Некаторыя з іх былі вядомы груздзеўцам з часу шэсця ўтулачнікаў, але некаторыя былі адмыслова створаны з новай нагоды. Было трывожнае «Закройте двери на замок, чтоб враг проникнуть в них не смог». Патриотичное «За красоту родных краев наполним чашу до краев». И вытонченное «Как роза манит ароматом, любуюсь груздзевским закатом». У хуткім часе дакацілася і да Лычоў. Кавалёвы прыехалі туды з камунальнікамі ўвечары, калі было ўжо цёмна. Пазграбалі ў вялікія смеццевыя пакеты кветкі і лампадкі, пазрывалі памятныя шыльдачкі і плакаты і абнеслі месца калючым дротам. Качанаўцы здалёк назіралі за тым, што адбываецца. Лычы, которые блаславіла сама матушка Фамаіда, палі пад націскам людзей у чорным. Леанід Ананіч з таго часу стаў зусім дрэнны. Яму трызніліся людзі са свінымі галовамі, што хадзілі пад вокнамі дома і мелі намер яго спаліць. Ён блюзніў, прачынаўся ўвесь ліпкі і мокры і бег на кухню жлукціць водку, піў шмат. Так што пасля ўжо ў гарадцы зноў бачыў свінагаловых, которые хочуць яго пацягнуць за сабой, закапаць на могільніку, каб навекі вечныя ён быў у іхняе ўладзе. Першыя 3 разы на выклік прыязджала міліцыя. Кавалёвы хадзілі па хатах, апытвалі людзей. Але пры ўсім жаданні знайсці вінаватых бачна было, што Ананіч проста паехаў глуздамі і вярзе лухту. Міліцыя перастала прыязджаць на выклікі, але пад'ехала хуткая, і Ананіча накіравалі ў абласны псіханеўралагічны дыспансер на лекаванне. Ён расказваў дактарам страшныя гісторыі пра свінагаловых людзей, пра мёртванароджаных парсюкоў, пра злавесны могільнік і сабраў побач з сабою цэлы кансіліум. Спецыялісты з вобласці пастанавілі, што Ананіч не толькі хворы, але і небяспечны, і перавялі яго ў адзіночную палату пад пастаянным наглядам.
Калі пра гэта дазналіся ў райвыканкаме, у дыспансер быў адкамандзіраваны Круцкіх. Перад ім паставілі задачу напісаць моцны матэрыял пра тое, як беднага прадсядателя давялі ліхія качанаўцы. «Напішы так, чтобы бабушку на слезу прошибла», — наказаў Кіпелаў. Круцкіх любіў чорны гумар і фільмы катэгорыі «Б», таму з радасцю пагадзіўся. Глава 27. Круцкіх з задавальненнем ездзіў у вобласць. Такія камандзіроўкі нагадвалі яму пра гады вучобы ў сталіцы, загульнае студэнцкае жыццё і вялікія гарады і адлегласці, якіх так бракавала ў Груздзеве. Звычайна абярнуцца за дзень не выходзіла, таму трэба было браніраваць гасцініцу, і тады пад вечар Круцкіх разам з Грачовым ішлі да магазіна. Бралі флян белай, прасілі прадавачку парэзаць кусочкамі кілбасу і цудоўна засядалі ў нумарах. Грачоў травіў Івану байкі са сваёй працоўнай біяграфіі, багатай на прыгоды, Круцкіх зрэдчас ківаў галавою і блажэнна млеў пасля 5-га кілішка. Але на гэты раз камандзіроўка была складаная і аператыўная. Кіпелаў пайшоў на беспрэцэдэнтны крок і паабяцаў Грачову аплаціць бензін і звышурочныя, калі ён уноч даляціць з вобласці назад у Груздзева, каб Круцкіх паспеў на наступны дзень здаць рэпартаж у нумар. Грачоў доўга цяліўся і бурчэў, але калі размова зайшла пра грошы, такі пагадзіўся. Ехалі моўчкі. Круцкіх адчуваў непаўнацэннасць камандзіроўкі і занурыўся ў цяжар думак пра несправядлівасць размеркавання, планы на жыццё і свежую халтуру ў діджытал-агенцыі. Грачоў думаў пра тое, ці не пратаргаваўся ён, даўшы згоду на падвойны тарыф, бо ехаць па трасе трэба было ўначы, што ставіла пад пагрозу ўласнае жыццё разам з жыццём гэтага малакасоса Круцкіх. Атмасфера ў аўто была хоць тапор вешай. Калі прыбылі ў горад, адразу пайшлі паабедаць у прыстойнае кафэ і замовілі піцу на двох. Запілі кавай і выправіліся ў дыспансер, які знаходзіўся ў процілеглым баку абласнога цэнтра. Спаруда спараджала толькі адно адчуванне – страх застацца ў ёй надоўга. Шэрая цэгла скалілася шчарбінамі на навакольны сусвет. Пустыя вачніцы вокнаў з кратамі жэрлі пустэчу суворай явы гарадской акраіны. Плот з калючым дротам шчацініўся на мінакоў, адганяючы прэч ад клятага месца. Круцкіх сцепануўся і пазваніў намесніцы загадчыцы, каб патрапіць у прыстанак вар'яцтва. Дзверы расчыніліся праз пару хвілін. Журналісты груздзеўскай раёнкі зрабілі крок у невядомасць. Пра дыспансер казалі ўсялякае. Пляткарылі, што персанал установы выкарыстоўвае для сваіх мэт бездапаможных вар'ятаў. Шапталіся нават пра сексуальны гвалт. Але міліцыя правяла праверку, апытала хворых і ніякіх такіх фактаў не выявіла. На ўсялякі выпадак знялі загадчыка, паставіўшы на яго месца аблвыканкамаўскую цытру, і з таго часу статыстыка установы амаль параўнялася з ідэальнымі паказчыкамі. Выпадкі і спробы суіцыдаў зніклі са справаздач. Скаргі пацыентаў змяніліся лістамі падзякі ад іх далёкай радні, а цякучка кадраў значна скарацілася і прыйшла ў стабільны стан. На планёрках у гарвыканкаме новую загадчыцу пастаянна хвалілі і ставілі ў прыклад як чалавека, які падняў з каленяў дыспансер і ўдыхнуў жыццё ў праблемную установу. Намесніца загадчыцы, высокая панурая кабеціна з высокім ілбом, рэдкімі пасмамі валосся і бульдожай сківіцай, вяла дэлегацыю журналістаў з Груздзева па тлумных калідорах дыспансера. У паўзмроку бясконцых вантробаў вузкага тунэля з вокнамі-байніцамі можна было разгледзець жудасныя карціны пацыентаў, прыбітыя да сцен. Трохрукія карлікі шчэрыліся ў твар Круцкіх. Жахлівыя гаргуллі хіжа раздзіралі плоть аднарога і інфанты на прагаліне, залітай крывёю.
Свінагаловыя людзі неслі на ўзнятых руках труну з вылюдкам старым у бок закінутага цвінтара. Круцкіх ізноў сцепануўся. А вот і ваш пацыент. Будзённа сказала супрацоўніца дыспансэра, спыніўшыся каля карціны з жалобнай працэсіяй свінападобных. Тут, вядома, відавочны цяжкі выпадак шизофрэніі, абцяжараны галюцынацыямі і навязлівымі ідэямі. Чалавеку здаецца, што на яго палююць свіналюдзі, якія хочуць зацягнуць яго на нейкі могільнік і пахаваць разам з суродзічамі не па-хрысціянску. Здараюцца ўсплескі агрэсіі, развілася эпілепсія. Жанчына шматзначна паглядзела на Круцкіх и додала. Я повторюсь, случай очень тяжелый, так что постарайтесь не задавать пациенту вопросы, которые могут усугубить его состояние. Будьте предельно корректны и не провоцируйте нежелательные реакции. Збялелы ад плыні інфармацыі, Іван зглытнуў і заківаў галавой. Грачоў яшчэ раз паглядзеў на малюнак і пераксціўся. Калі дайшлі да палаты Ананіча, правадніца правяла фінальны інструктаж. Пациент находится в усмирительной рубашке, так что вам ничто не угрожает. Скорее, вы сможете навредить ему, чем он вам. Так что предупреждаю еще раз. Будьте очень внимательны и корректны. Не провоцируйте пациента и не задавайте ему вопросы, которые могут вывести человека из шаткого состояния внутреннего равновесия. Доктарка открыла дзверы палаты и першай зашла ўнутр. Ну как тут наш котик? Твар супрацоўніцы змяніўся. Яна начапіла цукровую усмешку, голас яе зрабіўся ласкавым і ялейным. Как мы себя сегодня чувствуем? На койцы, звесіўшы ногі, сядзеў ускудлачаны мужик ва ўтаймоўнай кашулі. Твар ягоны захоўваў нешта ананічаўскае, але гэта быў цалкам іншы чалавек. Пустыя вочы танулі ў балотцы чорных сінякоў. Пад вейкамі назапасіліся мяшкі, шчокі запалі, твар бяскроўны, парэпаныя губы. Пацыент сядзеў прама і глядзеў скрозь сцяну, ніяк не рэагуючы на пытанні кабеты. Яна наблізілася і ледзь-ледзь падвысіла голас. А может, котику на процедуру пора? Может, котик сразу повеселеет? Ананіч маланкава перавёў позірк на доктарку і пачаў трэсціся. Нет, котику хорошо, котику очень хорошо. Адмоўна заматляў ён галавою. Жанчына усміхнулася і паляпала Леаніда па плячы. Вот и славно. Котику посетители пришли. Хотят поговорить немножечко. Котик ведь хорошо будет себя вести. Да, котик будет послушным. Сутаргава трэс галавою Ананіч, зноўку пераводзячы позірк кудысьці скрозь сцяну. Доктарка павярнулася да Круцкіх і моўчкі кіўнула яму, а сама накіравалася да выхаду. Если что, рядом дежурит санитар. Папярэдзіла яна. Зовите. Дзверы ў палату закрыліся, і журналісты груздзеўскай раёнкі засталіся сам-насам з бажаволкам. Ён па-ранейшаму сядзеў на койцы і глядзеў у пустэчу. Іван глыбока ўдыхнуў і наблізіўся да Леаніда. Усеўся на крэсла насупраць і паглядзеў на мужчыну. Мы, журналисты из Груздева, приехали с вами поговорить про случившееся. Уделите нам немного времени. Вот-вот, слышите? Страпянуўся Ананіч. Прислухайтесь. Хрукают. Это они со мной идут. Леонид Викентьевич, скажите, а кто идет? Задаў навадное пытанне Иван. Они свинорылые. Слышите, как желудями чавкают? Это они мстят так. А за что? За лычы мстять. За шакалку. Закопают мяне, хлопцы. А кто закопает, Леонид Викентьевич? Они закопают. Копыты стучать. Хрукают они. Падвысіў голас Ананіч.
Зрэнкі ягоныя расшырыліся і сталі вялікімі чорнымі плямамі. Пена сабралася ў кутках губ, вены на скронях уздуліся і сталі падобныя на тень вялікага дажджавога чарвяка. Леонид Викентьевич, вам, наверное, домой хочется? Вырашыў трошкі знізіць градус Круцкіх і перавесці тэму, але нешта пайшло не так. Нельзя, нельзя домой! Закрычаў Ананіч. Нельзя! Закопают! На лычах закопают! Никто не найдет! Мужик ва ўтаймоўнай кашулі пачаў раптам трэсціся. З рота пайшла пена, вочы закаціліся, ён рухнуў на койку і пачаў выгінацца, як змяя. Круцкіх перапужаўся і стаў шукаць дапамогі ў палаце. Пасля скеміў і выгукнуў: «Санітар!» У палату ўварваўся амбал са шпрыцом у руках. Не без цяжкасці ён скруціў у юна Ананіча і засандаліў яму укол. Праз пару секундаў былы прадсядатель сельсавета супакоіўся і абмяк. Найдуть, закопают лычы, мармытаў ён. Назаўтра ў газеце «Голас Груздзеўшчыны» выйшла гісторыя, ад якой кроў стыла ў жылах. Пракляцце лычэй. Круцкіх апісаў усё, што пабачыў у дыспансеры, у самых дробных падрабязнасцях, а Кіпелаў ад сябе дадаў пару абзацаў аналітыкі і расставіў акцэнты, як ён гэта называў. Публікацыя выйшла рэзанансная, бо адразу ж пазванілі з райвыканкама і пахвалілі аўтарскі калектыў за такую важную і патрэбную ў гэтыя няпростыя часы працу. Вот можешь, когда захочешь. Зяў на планёрцы Кіпелаў, гледзячы на Івана. Той сарамліва і няпэўна усміхаўся. У матэрыяле «Пракляцце лычэй» жыхары Качанава, усе 43 чалавекі, былі апісаны як зграя бандытаў, якія тэрорам давялі беднага прадсядателя да белачкі. Недаром в этой деревне до недавних пор царил абсолютно варварский обычай пить свежую кровь только что убитой свиньи. Этот языческий ритуал шайка свирепых сельчан использует и сейчас, когда на подворьях уже не осталось грязных животных, они начинают пить нашу кровь, они требуют ее постоянно, они ненасытны и хотят погрузить нашу любимую Груздевщину в пучину безумного насилия. Но мы не позволим им выпить нашу кровь. Мы защитим родную землю от упырей. Поставіў тлустую кропку ў матэрыяле Круцкіх галоўны рэдактар. Іван трошку засаромеўся, пабачыўшы канцоўку тэксту ў свежай газеце. Але ў спрэчку з Кіпелавым не ўступаў, бо гэта не мела сэнсу. Ды і пахвала з райвыканкама хутка ўсыпіла сумленне маладога спецыяліста. Глава 28. Маральны дух працаўнікоў ГРУ Тулсельмаша пасля шэсця знаходзіўся на вельмі нізкім узроўні. Утулачнікі сталі піць больш, чым звычайна. Многія з іх у лабавую спрачаліся з кіраўніцтвам, а некаторыя нават напісалі заяву пра выхад з прафсаюза. Сітуацыя была блізкая да крытычнай, і гэтаму трэба было неяк даваць рады. На планёрцы ў дырэкцыі сталі думаць пра розныя варыянты. Ідэю з прэміяй і надбаўкамі адразу адкінулі як неэфектыўную і часовую меру, якая не патушыць пажару, а толькі часова адкладзе яго. Канцэрт для рабочых і іх сем'яў таксама палічылі за бздуру, бо на гэта патрэбны бюджэтныя грошы, а выхлап ад мерапрыемства пралічыць цяжка. У выніку пазванілі ў райвыканкам параіцца, як быць. Лыка слухаў пархомчыка уважліва і нават пагадзіўся з ім у частцы прэмій і канцэрта, салідарна палічыўшы гэтыя меры неэфектыўнымі.
Утулачнікі былі стратэгічным актывам раёна. Губляць іх лаяльнасць было нельга, таму Лыка паабяцаў прыехаць на прадпрыемства, асабіста сустрэцца з рабочымі і правесці з імі размову. Да прыезду замясціцеля рыхтаваліся глабальна. Засыпалі ўсе яміны на тэрыторыі завода свежым асфальтам. Разагналі валацужных сабак і пафарбавалі ўсё, да чаго дацягнуліся рукі. На прахадной прымушалі рабочых дыхаць у трубку ды выварочваць кішэні, каб ніхто раптам не прынёс з сабой на тэрыторыю завода мярзаўчык. Незадаволенасць рабочых з гэтай нагоды ўзрасла яшчэ болей, але пархомчык стаяў на сваім. Ён сабраў у сябе ў кабінеце майстроў усіх цэхаў і наказаў ім правесці ў калектывах растлумачальную працу, сабраць актыў і забяспечыць 100% яўку на сустрэчу з госцем з райвыканкама. Кожны на рукі атрымаў бланк пад подпіс, у які трэба было ўпісаць прозвішчы дэлегатаў і такім чынам пад асабістую адказнасць сабраць неабходную групу для важнага мерапрыемства. Будет очень важный разговор, на котором необходимо присутствовать активу предприятия и потом на местах довести до остальных то, что будет говорить зампред. Но собирать нужно проверенных людей, чтобы потом не было стыдно за тупые вопросы из зала и за незаинтересованные лица заводчан. Прошу обратить внимание на то, что это очень важная и ответственная встреча, на которой будут подниматься вопросы, касающиеся каждого з нас. Казаў майстрам дырэктар прадпрыемства і хіжа зазіраў у вочы кожнаму па чарзе. Майстры адводзілі позірк долу і моўчкі ківалі. Асабліва горка ў гэты момант выглядаў Сямён Багор, чый заліхвацкі вус ужо даўно не натапырваўся зухавата, а звісаў, як хвост старога сабакі. Сямён не ведаў, як весці гутарку з калектывам, які аднойчы паверыў яму і быў зганьбаваны на мінулым мерапрыемстве. Але страх перад высокім начальствам быў мацнейшы, таму майстар цэха сабраў у кулак усю сваю сілу волі і харызму і выправіўся на працоўнае месца праводзіць растлумачальную працу. Мальцы, к нам важный человек из райсполкома едет. Надо поддержать, казаў у цэху Сямён, сыплючы іскры з вачэй. Знаем мы этих важных людей, опять с плакатами ходить заставит, раўлі утулачнікі. Не, мальцы, никаких плакатов. Надо просто посидеть, послушать, что он будет говорить, и вопросов глупых не задавать. Опять показуха! Наракали мужики. Мальцы, ну выручайте, с меня ж потом отчитаться потребуют. Апраўдваўся Сямён, шморгаючы носом. Ага, спросят. Премию отхватить за наш счет охота, так и скажи. Рэзалі праўду матку утулачнікі, не пакідаючы Сямёну жоднага шанса на рэабілітацыю. Ай, ну и хер з вами, махнуў рукой Багор, дэманстратыўна пакрыўдзіўшыся. Хай увольняют, значит, пришла пора. Гэты укол у самае сэрцайка сумлення простага рабацягі спрацаваў. Мужыкі паспакайнелі, пабурчэлі яшчэ трохі, ды і пашыхтаваліся, каб запісацца ў ведамасць. Вус Сямёна трошку эрагаваў, сам Багор зяў. Сцяпан Лыка звычайна не рыхтаваўся да сустрэч з калектывамі, бо меў багаты жыццёвы і бюрократычны досвед. Гэты досвед выратоўваў яго ў самыя неспадзяваныя моманты і собіў у самых складаных нявыкрутках. Таму і цяпер ён не бачыў аніводнай прычыны сумнявацца ў сабе і сваіх сілах. На сустрэчу з утулачнікамі Лыка апрануў найлепшы касцюм з фанабэрыстым адлівам. Гэты прыкід намякаў на статус гаспадара. Таксама змазаў шыю дарагім адэкалонам і да бляску напаліраваў чорныя туфлі з вострымі насамі. Калі Сцяпан зайшоў у актавую залу Груутулсельмаша, яблыку ўжо не было дзе ўпасці. Чашча нужно в народ идти.
Видно, что такие встречи актуальны имеют смысл для руководства района и для простых граждан. Падумаў ідэолаг і заняў месца ў прэзідыуме на сцэне, дзе акрамя яго сядзелі Пархомчык і Пчолкіна, што прыбыла за гадзіну да шэфа. Яна правярала, ці ўсё гатова да сустрэчы з важным госцем. Утулачнікі звычайна гаманілі, абмяркоўваючы апошнія навіны ў цэхах і ў тэлевізары. Пархомчык узяў мікрафон у свае рукі. Раз. «Попрошу тишины», — сказал ён, и утулочники стихли. Сегодня к нам на предприятие приехал особенный гость. Уважаемый человек, у которого не так много времени. Но специально для нас он его нашел и теперь хочет выступить перед вами. Давайте поприветствуем нашего дорогого гостя, Степана Ильича Лыка, заместителя председателя райисполкома по идеологической работе. Залунали аплодисменты. Лыка узняўся з-за стола і аддаў далікатны паклон, падняўшы ўгару левую руку. Чыноўнік выйшаў на першы план з мікрафонам у руках. Ён вырашыў пачаць па-простаму. Хочу перед вами стоя говорить, не прятаться за столом, потому что скрывать нам нечего. Мы ведем планомерную и целенаправленную работу по обеспечению у Груздевском районе приемлемых условий для функционирования у всех отраслей промышленности и субъектов хозяйствования, а также для общей положительной динамики и роста основных показателей региона. Хочу сказать, что по всем этим цифрам мы значительно превосходим запланированную руководством региона статистику, так что нам есть чем хвалиться. У то же время мы ощущаем некоторые настораживающие волнения в обществе и определенное количество откровенно прочестных настроений, направленных на дестабилизацию обстановки в регионе. Некоторые граждане выступают с открытой или завуалированной критикой государственных органов и уполномоченных лиц, что абсолютно недопустимо в условиях развития государства и обеспечения основных показателей, заложенных у этой пятилетки. Таким образом, я хочу отметить, что подобные настроения только снижают общий уровень эффективности функционирования государственных служб и создают для них дополнительную нагрузку, а также являются основным фактором дестабилизации жизненно важных показателей в регионе. Стоит также подчеркнуть, что в Груздевском районе мы столкнулись с форс-мажорным эпидемиологическим фактором, который ударил по некоторым экономическим показателям и спровоцировал рост дефицита по некоторым наименованиям продукции у продовольственном секторе. Несмотря на это, мы выровнялись, обеспечили регион замещающей продукцией и благодаря этому сохранили стабильность по основным показателям. Утулачнікі слухалі Лыку, разявіўшы раты ў намаганні зразумець, што ж менавіта хоча ўбіць ім у галаву чыноўнік. Сцяпан жа быў пэўны, што трымае аўдыторыю, таму працягваў Барбаросу свайго спапяляльнага маналогу. Мінула гадзіна, а там і другая. Глузды утулачнікаў сталі фаршам і ўжо паспелі падсмажыцца, як котлеткі, але Сцяпана Лыку было не ўтаймаваць. Калі Пархомчык і Пчолкіна канчаткова дапетрылі, што людзям у зале ніякавата, яны узялі на сябе смеласць перарваць чыноўніка. Степан Ильич, замечательная рэч. Уплішчылася ў паўзу Наташа і зрабіла ход канём. А можа, к вопросам перайдём? Лыка абярнуўся да падначаленай і ўладна кіўнуў. Пчолкіна скамандавала. Давайте вопросы. Кто первый? Небагата засталося ў зале выжыўшых пасля бамбардзіроўкі канцылярызмамі. Але ратавальная рука з пытаннічкам такі паказалася з-пад завалаў. Перапэцканы мужык з другога цэха
узяў мікрафон у салідольную лапу і стаў казаць. Здрасте! Зовут меня Василий, я из уторого цеха. Вы меня, конечно, извините. Может, я что-то не то сейчас скажу, но хочется нам с мужиками знать. Вот вы говорите, что кто-то там, как это сказать, обстановку дестабилизирует, расшатать якобы хочет. А вот вы скажите, а кому это надо? Мужыкі дружна і ўхвальна загаманілі. Васіль адчуў моц і падтрымку асяроддзя і працягнуў. Что это за сила такая, которая наша Груздева хочет раздавить? Я, конечно, извиняюсь, вы уже простите, если я что-то не так сказал, но вот ответьте на вопрос. У Лыкі былі ў загашніку некалькі хатніх загатовак, і ён вырашыў скарыстацца самай слязлівай і расказаць па-людску, здрадзіць архетипу чыноўніка і ўкласці ў гісторыю душу. Я вам сейчас скажу не в качестве чиновника и одного из руководителей региона, а как простой человек. Приведу цитату, достаточно известную. «И мы бросим еще, что имеем, еще золото, ущу материальную мощь на оболванивание и одурачивание этих людей. Посеял хаос, мы незаметно подменим их ценности на фальшивые и заставим их у эти ценности фальшивые поверить. Эпизод за эпизодом будет разыгрываться грандиозная по своему масштабу трагедия гибели самого непокорного на земле народа, окончательного, необратимого угасания его самосознания». Ничего не напоминая? У зале стала ціха, як на могілках. Утулачнікам гэта цытата нічога не нагадвала. Лыка задаволена зірнуў у залу, ён адчуваў, што дагрукаўся да завадскіх сэрцаў. Працягнуў. Говорю не как должностное лицо, а как мужчина, как человек, как отец, как сын, у которого есть мама, которая не хочет смотреть по телевизору то, что показывают. Привожу вам пример из моей жизни. 89-й год. Я впервые выезжаю за границу. Великолепная страна Югославия. Великолепная! У магазинах изобилие. Красивая страна, люди, усё в порядке. Но в это время уже идут порнографические фильмы, уходят духовность и нравственность, а через несколько лет страну просто разбомбили. Васіль паглядзеў на чыноўніка і плаўна паматляў галавою. Ён нібы і парываўся задаць удакладняльнае пытанне, каб Лыка паясніў, што ён мае на ўвазе. Але ў тым таілася і вялікая рызыка застрагнуць яшчэ на некалькі гадзін у зале. Таму утулачнік з разуменнем ківаў і слухаў пра бамбёжку Белграда, бардак ва ўкраіне і загніваючы захад. Як гэта тычылася апошніх падзей у Груздзеве, ніхто не кеміў, але спрачацца з высокім начальствам не хапала духу. На 4-й гадзіне палымянай прамовы ў Лыке нарэшце запяршыла ў горле. Утулачнікі заўважна ажывіліся і нават узрадаваліся, але Сцяпан каўтануў вады і працягнуў. Яго лекцыя доўжылася 5,5 гадзін. Завадчане стагналі. Нават самыя крэпкія даходзілі да пункта кіпення і вось-вось гатовыя былі махнуць галлём ды паўскокваць са сваіх месцаў. І тут прагучала яно. Поэтому еще раз повторяю. На данный момент мы принимаем все необходимые меры по стабилизации обстановки и основных показателей в регионе, благодаря которым у отчетном квартале будут выполнены все планируемые цифры, а жизнь у Груздевском районе в значительной степени улучшится по сравнению с аналогичным периодом прошедшего года. Спасибо за внимание!
Гэту фразу чакаў увесь завод. Мужыкі пазацякалі ўсім целам за 5,5 гадзін сядзення. Пархомчык і Пчолкіна знясілілі. Усе былі ў такім нудным чаканні, што цяпер пазрываліся з месцаў і пляскалі ў далоні так моцна, як ніколі ў сваім жыцці. Лыкас узіраў гэтую рэакцыю з відавочным задавальненнем і сам сабе думаў. Приехал и у всех порвал. Вот так нужно наводить порядок. Глава 29. Кіпелаў сядзеў у бары тройка і канчаў другі графін з белай. Ён любіў наведвацца сюды на самоце і сузіраць заўсёднікаў установы. Называў гэта антрапалагічным даследаваннем. Тройка ўяўляла сабою невялікі павільён з 5 столікамі, мініяцюрнай барнай стойкаю і ўбогім асартыментам. Тут можна было набыць піва, водку, віно і разагрэць чабурэк, смажанку ці піражок з мясам. Былі ў наяўнасці таксама сушаны кальмар, шакаладка, цыгарэты і чыпсы, якімі можна было лёгка распаласаваць дзясны. Публіка збіралася ў тройцы звычайна з 6 вечара, адразу пасля працоўнай змены. Брудны ўтулачнік тутака выпіваў з піўной феяй. Фізрук сядзеў побач з матэматычкай, а Кіпелаў заўжды налімоньваўся адзін і сузіраў захапляючае патаемнае жыццё гарадка. Бар умеў прыхоўваць сакрэты. Усё, што адбывалася ў тройцы, заставалася ў тройцы і ніколі не станавілася вядомым грамадскасці. Можна сказаць, гэта быў клуб па інтарэсах, куды не траплялі выпадковыя госці, а калі і траплялі, то Бойка ставіла ўсё на свае месцы. З часам тройка абрасла такой колькасцю легендаў і паданняў, што імідж пачаў працаваць на ўстанову. Заўсёднікі знаходзілі тут адхланне і супакой. Усе іншыя проста абыходзілі яго за вярсту. Сёння ў Галоўрэда было неяк паскудна на душы. Накацілі ўспаміны пра кар'еру, вялікія перспектывы, раман з фатальнай кабетай. У такія моманты Кіпелаў пакутаваў ад адчування ўласнай нікчэмнасці, невядома на што рэфлексаваў і станавіўся камяком нерваў, што можа выбухнуць у любую секунду. Таму ён ішоў і квасіў на самоце, назіраючы за яшчэ болей паўшымі людзьмі. Гэта падтрымлівала самаацэнку. Марынка, давай шампусіка! Гаркнуў гатовы фізрук матэматычцы, разліваючы рэшткі водкі з графіна па келіхах. Марынка засмяялася і кульнула 50 грамаў так борзда, што ў яе захрумсцела ў шыйным аддзеле пазваночніка. Фізрук падскочыў і на паўсагнутых кінуўся да стойкі. Адтуль, хістаючыся, спартовы касцюм са свістком на шыі вярнуўся з 2 келіхамі, бутэлькай шампанскага і шакаладным батончыкам. Грымнула, пена эякулявала з рыльца, матэматычка апладзіравала, шчасліва падскавытваючы. Кіпелаў гідліва паглядзеў у бок заслужаных педагогаў і павярнуўся да сцяны. Ён думаў пра сваё, і ягоны антрапалагічны інтарэс не падаваў прыкмет жыцця. Думкі галоўнага рэдактара віліся вакол рэанімацыі кар'еры, пакарэння новых вышынь і вяртання свайму добраму імені належнага статусу. Вялікія надзеі на гэты конт у яго былі на рэспубліканскі празднік ураджаю. Там можна было завесці неабходныя знаёмствы, закласці нарожны камень у фундамент доўгатэрміновых кантактаў з патрэбнымі чыноўнікамі і пасля апрацоўваць іх званкамі і таннымі маніпуляцыямі. Андрэй начысліў, кульнуў і моўчкі выйшаў, пакідаючы фізрука і матэматычку ў шлюбным танцы. Хэнць да пойла прайшла. Кіпелаў выйшаў на вуліцу і зрабіў глыбокі ўдых. Аксамітны летні вечар сустрэў Андрэя ўтульным цёплым ветрыкам, пагладзіў па лысай макітры і панёс далей эскадрон его мыслей шальных.
Галоўрэд шчасліва прымружыўся, выцягнуў з кішэні пачак цыгарэт і зацягнуўся. Ці не ўпершыню за доўгі час яму стала добра. Дала заднюю трывога, скончыўся прыпадак рэфлексіі. Ён таксічна ўхмыльнуўся і пастанавіў, што заўтра напіша бамбічную калонку. Так прыпячатае тых, хто супраць, што каменя на камені ад іх не пакіне. Пакуль ён не мог сфармуляваць, ад каго менавіта, але намер быў вельмі цвёрды. Яго суправаджалі спазмы захаплення і адчування ўласнай геніяльнасці. Недапалак паляцеў у бок куста бэзу, Кіпелаў шпарка ўзяў курс на свой бярлог, каб хутчэй выспацца і ўзяцца за працу над тэкстам. Ранічкай у рэдакцыі «Голасу Груздзеўшчыны» было ціха. Круцкіх адкамандзіравалі ў Ярмошкі займацца журналісцкім расследаваннем. Там рэальнае пагалоўе быдла не білася з лічбамі, якія кіраўніцтва хазяйства направіла ў райвыканкам. Дарэўская выправілася на інтэрв'ю да майстра, які ўжо 40 гадоў пляце з саломкі чорны груст і пастаўляе ва ўсе сувенірныя крамы краіны. Праляскоўскі зранку зашыўся ў сябе і не падаваў прыкмет жыцця. І толькі Болцевіч ціхутка мурчэў сабе пад нос нешта з рэпертуару Віа Бонем ды гарбеў над шпальтамі газеты. Паўзы паміж куплетамі аздабляліся фірмовым «Уэлл». Кіпелаў сеў за стол, уключыў камп'ютар і стаў гучна лупіць па клавіатуры, выбіваючы свой шэдэўр. Андрэй не пайшоў абедаць і не пайшоў дадому ўвечары, ён друкаваў ноч напралёт. Выдаляў, набіраў ізноў, пакуль не дашліфаваў калонку да ідэальнага стану. Кіпелаву карцела дагрукацца да кожнага, намацаць самыя болевыя кропкі, давесці сабе самому, што на нешта ён яшчэ здатны, даказаць іншым, што яго яшчэ рана спісваць у запас. 5 старонак адборнай, нефільтраванай жоўці, у якой можна было распушчаць камяні, пайшлі ў друк. Кожны груздзевец, які намерыўся заікнуцца пра свініну, у гэтай калонцы аб'яўляўся прэдацелем родзіны. Таўро ганьбы было пастаўлена на кожным, хто крытыкуе кіраўніцтва раёна і разгойдвае човен. Пагрозы сталі прамымі. Пора бы уже разобраться с этими животными. Не людьми, потому что люди живут разумом, а не инстинктами. Разобраться по-настоящему так, чтобы мало не показалось никому. Вот она, точка кипения. Шчаслівы збег абставін дазволіў Кіпелаву дагрукацца да кожнага. Ранкам бабуля Галіна Сямёнаўна рэзала коцікам вантробы і неяк мімаходам учыталася ў напісанае галоўным рэдактарам. Паклікала унучка Аркашу. Вот, Аркаша, почитай, что пишут умные люди. Ваша молодежь уже совсем страх потеряла. Скоро памятники Гитлеру ставить начнете. Тыцкала яна пальцам у газету. Аркаша быў хлопцам цярплівым і ніколі не ўступаў у прамы канфлікт з бабуляй, таму дзеля пратакола зазірнуў у напісанае. Па меры чытання вочы яго акругляліся, твар наліваўся жахам і абуранасцю. І вось хлопец ужо імчыць з газетай па вуліцы і ўсім мінакам раіць пачытаць, што ж выдаў Кіпелаў у свежым нумары «Голасу Груздзеўшчыны». Людзі былі збянтэжаны. Да гэтай раніцы ніхто і падумаць не мог пра тое, каб чытаць раёнку. Старыя выпісвалі яе дзеля праграмы перадач, працаздольны электарат чакаў лунны каляндар, а маладое пакаленне карысталася газетай для распалкі вогнішчаў і мангалаў. Аказалася, там такое пішуць. Праз пару гадзін каля рэдакцыі сабраліся незадаволеныя людзі, якія трымалі ў руках газету з публікацыяй і нервова патрабавалі размовы з галоўным рэдактарам. Цэлы натоўп, усе раз'юшаныя. Кіпелаў акуратна высунуўся ў акенца і троху прыадкрыў яго, каб пачуць, пра што шалясцяць груздзеўцы. «Это за то, что я холодец хочу сварить! Меня животным называть будут!»
Ах ты, падла! Раўла злосная кабета і трэсла газетай у руцэ. Сюда, Глауреда! Пускай за слова отвечает! Бурчэў суворы мужик. Кіпелаў усміхаўся. Калонка спрацавала як трэба і выклікала рэзананс. Яе прачыталі. Не пакроілі на ёй хлеб і не завярнулі ў яе курыцу, а ўдумліва праштудзіравалі і адрэагавалі. Андрэй за салодаю слухаў, як шуміць людскі натоўп за дзвярыма, як цытуюцца яго словы, як брудна паліваюць аўтара за пагрозы і знявагі. Калі наслухаўся, выклікаў міліцыю. Прыехалі Кавалёвы і замахалі дубінкамі, разагнаўшы лютых груздзіўцаў з газетамі. Груздзіўцы разышліся па хатах. Разышліся, але панеслі на худых плячах сваю крыўду. Глава 30. Здравствуйте, Степан Ильич. Как у нас дела? У сярэдзіне жніўня Лыку паступіў выклік з незнаёмага нумара. Голас прамаўляў спакойным, але ўпэўненым тонам, так лісліва, нібы хацеў залезці ідэолагу ў самую мякотку. У кого у нас? Адрэзаў Лыка, адарваўшыся ад справаздач паўборачнай. У нас, Степан Ильич. З націскам паўтарыў голас, і Лыка дапяў, адкуль тэлефануюць. Ён пракаўтнуў камок, пракашляўся і адразу ж змяніў інтанацыю. У нас усё по плану. Вот как раз читаю отчет по уборочной. Идем с опережением. Так что будет чем похвастаться и что показать на празднике. Это вы молодцы, конечно. Но знаете, Степан Ильич, тут слухи ходят. Голас пачаў набываць ледзь адчувальнае металічнае адценне. Какие еще слухи? Насцярожыўся Лыка. Будто в районе не все гладко, будто люди чем-то недовольны. Злятся, говорят. А как же люди будут праздновать, если внутри них злоба сидит? Как же они будут веселиться, если недовольны? Это откуда у вас такая информация? Лыка вырашыў перахапіць ініцыятыву ў дыялогу, але быў хутка пастаўлены на месца. «Степан Ильич, вы нам не доверяете?» Насмешліва запытаўся голас. Очень даже доверяю. «Вот ты славно! А раз наши отношения строятся на доверии, к вам скоро приедет наш человек из центра. Проследит, чтобы все прошло гладко, и вы подготовились как следует». Это и что зачем? Мы и сами справляемся. Сказаў Лыка, забыўшы пра ўсялякі інстынкт самазахавання. Не спраўляетесь! Раздражнённа выпаліў голас. У слухаўцы пачуліся кароткія гудкі. Лыка схапіўся за галаву рукамі і праседзеў у такой позе гадзіну. За гэты час у яго свядомасці ўзнікалі самыя брыдкія варыянты развіцця падзей. Ён бачыў турму, кіраванне стратным калгасам, бульдозер, які зносіць ягоны цагляны катэдж. Усе найгоршыя фантазіі чыноўніка пранесліся тут і зараз у ліхаманкавым калейдаскопе. Ён праклінаў невідзьмо, які паехаў падлячыцца ў санаторый і кінуў яго на волю лёсу. Ненавідзеў Пчолкіну, якая заваліла лёгкую справу і не выканала пастаўленай задачы. Кляў Кіпелава, які сваім памфлетам справакаваў яшчэ большую калатню сярод апалітычнага насельніцтва. Усе былі вінаватыя ў бедах гаротнага ідэолага. І ён пасля падвышэння быў гатовы ўзяцца за кожнага. Але перспектывы апошняга зараз пакрыліся такім шчыльным туманам, за якім нічога не было відно. Цяпер трэба было кумекаць, што за чалавек прыедзе ў раён і як будзе назіраць за тым, што тут адбываецца. Калі нехта з камітэта, то ёсць прывідная надзея дамовіцца.
Калі з адміністрацыі, то шансаў нямашака амаль ніякіх. Там звяры будуць зубамі зямлю грызці, абы накапаць гнілаты і данесці ў цэнтр. Мяккія далоні Сцяпана спатнелі да такой ступені, што змокла нават справаздача паўборачнай з аддзела сельскай гаспадаркі. Лыка скамячыў аркуш паперы і шпурлянуў яго ў бок сметніцы. Справаздача ляснулася аб сцяну і адскочыла да ўваходных дзвярэй. І тут прамазаў. Володя Тунцоў быў адкамандзіраваны ў Груздзева раптоўна. Яшчэ учора сядзеў ва ўправе і вывучаў справаздачы з вобласці, падшываў дасье на карумпаваных чыноўнічкаў, каб прыжучыць іх, калі трэ. А сёння ён ужо экстранна ляцеў у гэтую, як кажуць братушкі Югаславы, вукаёбіну. Володя такіх камандзіровак не любіў, бо на месцах людзі звычайна робілі без фантазіі і спрыту, як папісаным, а сябе Тунцоў лічыў асобай творчай і страшэнна гэтым ганарыўся. Ён нават касцюм насіў трохі смялейшы, чым дазваляў дрэс-код у адміністрацыі, і лічыўся сярод супрацоўнікаў органаў улады чалавекам крэатыўным з вялікай перспектывай. Па дарозе Володя перачытваў адказ з Груздзева. Пра свіную эпідэмію, пра разгон у Качанаве, 6 утулачнікаў, збіццё Востока, ліквідацыю лычоў, калонкі Кіпелава, і валасы на галаве варушыліся. Ён і ўявіць сабе не мог, што можна вось так, цалкам па-ідыёцку распараджацца адміністратыўным рэсурсам у руках. Але груздзеўскае чынавенства было прамым доказам існавання тактыкі выпаленай зямлі. Таму цяпер Тунцову свяціла разграбаць вельмі запушчаны працэс. Як гэта зрабіць? Не было жоднае думкі. Таму пакуль ён проста ціха мацюгаўся. Тунцоў нарадзіўся ў вельмі інтэлігентнай сям'і ў невялікім райцэнтры. Быў выдатнікам у школе і актывістам на ўсіх магчымых мерапрыемствах. Чытаў вершы ля вечнага агню на 9 мая, браў удзел у алімпіядах па мове, матэматыцы і хіміі, рабіў на сцен газету і выступаў у школьным тэатры. У выніку паступіў ва ўніверсітэт на факультэт ідэалагічнага майстэрства і ўпраўленчых кампетэнцый. І там адразу стаў аўтарытэтам і старастам групы. На другім курсе яго завербавалі ў камітэт, і ён па выходных весела выпіваў з аднакурснікамі, а начамі ў потайкі страчыў на іх даносы. З добразычлівага інтэлігентнага курдупеля пасля асабістай трагедыі і балючага разрыву з дасведчанай і ўладнай жанчынай ён ператварыўся ў таксічнага сухога падонка, які меў неабходны склад розуму для таго, каб зрабіць цудоўную кар'еру ў органах кіравання. На яго твары з'явілася фанабэрыстая ўхмылка, што дэманстравала наваколлю перавагу Володзі над ім, а ў працоўнай кніжцы выраслі адметныя запісы спачатку з камітэта, а пасля і з адміністрацыі. Зараз Тунцоў быў на парозе прызначэння яго начальнікам управлення, таму загадаў не абмяркоўваў і паводзіўся максімальна ціха і акуратна. А паслалі яго ў Груздзева, бо Володя мог выкарыстаць творчы падыход у безнадзейнай сітуацыі і выправіць непапраўнае. Сустракалі Володю з пашанай. Знялі ў арэнду найлепшую кватэру ў Груздзеве, яна была выключна для статусных камандзіраваных. Звадзілі ў рэстаран і нагадавалі стравамі па рэцэптах, што захаваліся з візіту Востока. Пасля арганізавалі лазню з кіраўніцтвам раёна, каб пазнаёміцца бліжэй і вырашыць неабходныя пытаннічкі. Груздзеўская лазня была гарачая, як катлы ў пекле. Венік хадзіў па слізкім спатнелым целе, нібы баяўся затрымацца на разгарачанай скуры. Крактанне было чуваць на сотні метраў навокал. Найлепшая рэклама для такой установы, як лазня. Што праўда,
Ніякай рэкламы яна не патрабавала, бо была ўзведзена і служыла выключна месцам важных перамоў і самых інтымных і патаемных момантаў у жыцці чыноўніка. У гэтай лазні пабывалі практычна ўсе каралевы прыгажосці з суседніх раёнаў і не толькі. Так яно было заведзена сярод упраўленцаў. Для канспірацыі разумныя людзі наладзілі міжрэгіянальны абмен досведам, таму груздзеўскія прыгажуні маглі раптам аказацца ў суседняй вобласці, а ў Груздзева прыязджалі дзяўчаты з самых нечаканых закуткаў краіны. Груздзеўская лазня была шалёна папулярнай і сярод каралеў прыгажосці. Яе нахвальвалі за добрую пару, сытны наедак і дастаткова стрыманых у сваіх апетытах гасцей. Так што можна было добра адпачыць, непагана павячэраць і не згубіць у выніку таварнага выгляду і рэшткаў чалавечай годнасці. Валодзя ад жанчын у парылцы адмовіўся сходу. І ў Лыкі нават узніклі некаторыя падазрэнні, агучыць каторыя ён, праўда, не наважыўся. Кавалёў і Мяцёлкін трохі пахмурнелі, бо хацелі ў законны выходны трошкі пагарэзіць, але ў выніку пастанавілі проста як след накідацца і паспяваць у караоке. Спачатку сядзелі моўчкі. Чырванаморды Валодзя, які зноў набраў вагу пасля нервовага знясілення і эксперыментаў з сыраедствам, цяжка дыхаў і салодка стагнаў. Мяцёлкін трымаў у руцэ венік так, нібы гэта рыцарскі меч, і не шкадаваў чалавека на палку. Ну, как у вас у районе дела? Адхэкаўшыся пачаў здалёк Тунцоў. Справляемся! Хижа посмехнулся Ковалев. Работаем в соответствии с госпрограммами и обеспечиваем основные показатели по плану на пятилетку. С кишени достал козырную заготовку Лыка. Да-да, я видел отчеты. Троху поволоводившийся, Володя постановочно уздыхнул. Дело в том, господа, что ситуация в регионе вышла из-под контроля. Иначе бы я здесь не оказался. Мое руководство решило, что сами вы уже не справляетесь, и вам нужна помощь. А почему ваше руководство так решило? Покрыўджана запытаўся Ковалёў. Мне на секунду показалось, что вы сомневаетесь у решении моего начальства, твердо сказал Володя и сербанул пиво с толстого куфля. Не! Імгненна зніякавеў Ковалёў. Я ж для себя уточнить. Внутренние исследования и опросы, которые проводили наши специалисты из аналитического центра, показали, что уровень лояльности населения к руководству района находится на критически низкой отметке. А если рассматривать в процентном отношении, то это какой порядок цифр? Спуженно запытался Лыка. Мы используем разные метрики и методики подсчета. Для публичного пользования, например, у нас критически низкой считается отметка в 80%. Но даже по этому показателю вы находитесь на ровне 79,9, что категорически недопустимо. Конечно, у статистические сборники и ленту информагентства мы такие цифры не пустим и ограничимся общим показателем по области. Там как раз усё очень даже неплохо. Лыка, Ковалёў и Мяцёлкін значно подбадёрыліся. Но гораздо большую обеспокоенность вызывают цифры для внутреннего пользования. Здесь у вас показатели упали ниже всех допустимых значений. Уровень доверия к власти района находится на отметке около 15%. Люди откровенно недовольны. Худшее заключается в том, что такие настроения сказываются на доверии к власти в целом. Цифры стремительно идут вниз. Наши специалисты начинают бить тревогу, и что немного,
И придется докладывать. Куды? Нервово зглытнуў Лыка. Туды, узняў указальны палец Володя. Ще пару секундаў таму чырванамордыя груздзіўцы цяперака імгненна збялелі. Перад вачыма мільгалі варыянцікі турма, канфіскацыя, забарона на кіруючыя пасады. Павісла гнятлівая цішыня. Нейкі час пілі моўчкі. Пасля схадзілі ў парылку, пасля зноў пілі. Калі алкаголь змыў усе бар'еры і рамкі прыстойнага, Лыка загаварыў па-людску. У такім стане яго бачылі вельмі рэдка і выключна набліжаныя асобы, так што выпадак быў унікальны. Вот ты, Володя, толковый хлопец! Па-гаспадарску паляпаў Тунцова па плячы ідэолог. Образование у тебя хорошее, карьеру вон якую сделал. Только одного не понимаешь. Мы хозяева на этой земле. Мы здесь родились, из грязи вышли и людей знаем как облупленных. Это наша земля и наши люди. А что ты можешь сделать, если ты здесь ни дня не прожил? Не бывал у Ирмошках, не заезжал у Караники, даже у Качанове ни разу не молился. А там такой храм, Володя! Я этот район знаю наизусть! Усе цифры и показатели в голове держу. Усе проблемы изучил удоль и поперек. И как с этими людьми работать, я тоже знаю. Володя сядзеў на драўлянай лаўцы, захутаны ў прасціну, нібы старажытна-рымскі народны трыбун, і уважліва слухаў Сцяпана. З твара яго немагчыма было счытаць, што менавіта на розуме ў сталічнага госця. Але калі Лыка скончыў, Тунцоў цяжка ўздыхнуў, каўтануў піва и промовил. А вы никогда не думали, что там наверху тоже есть хозяин? Хозяин у всего этого. Лесов, полей и рек, городов и деревень, больших и маленьких. Так кто из вас, Степан Ильич, больше хозяин? Кто лучше знает, что делать и как обращаться с людьми? Лыка прыбраў руку з пляча Володі і схіліў голову. Тунцоў меў рацыю. Глава 31. Володя Тунцоў заўважна перайначыў жыццё груздзеўскага чыноўніка. Праца ў райвыканкаме з манатонна-папяровай пераўтварылася ў хаатычную і інтэнсіўную. Мяцёлкін трымаў падначаленых у абцугах. Праца 12 гадзін у суткі, 3 змены, усё, каб толькі жоднага надпісу не затрымалася на платах, лаўках і асфальце дольш, чым на 5 хвілін. Вось такія нарматывы. Калі супрацоўнік у гэты тэрмін не паспяваў замазюкаць жоўтай ці шэрай фарбай спаскуджаны вандаламі аб'ект, ён адразу ж развітваўся з прэміяй. Найгорай было Кавалёву, бо Лыка наказаў вытрымліваць межы прыстойнасці і не рэагаваць занадта актыўна, каб пад раздачу раптам не патрапіў сам Тунцоў. Цяпер людзі ў балаклавах соўгаліся вулачкамі панурыя і выразна скрыпелі зубамі пад маскамі. З надзеяй зазіралі яны ў вочкі мінакам у пошуках пратэсных настрояў. Шукалі іх у выразах твару, рухах брывоў і іншых ледзь улоўных мімічных характарыстыках. Володя атабарыўся ў службовай кватэры. Паставіў туды зручную канапу і велатрэнажор і пачаў назіранне з вакна за жыццём правінцыі. З яго жытла адкрываўся маляўнічы від на райвыканкам і Леніна, ля якога пастаянна шабоўтаўся Юры Кавалёў і крайком манжэты націраў
і без таго бліскучыя бронзавыя туфлі правадыра. Зрэдчас сталічны госць выходзіў у краму і на савяшчанне ў райвыканкам. Там ён раздаваў указіўкі і пакрысе спрабаваў вярнуць жыццё Груздзева ў стабільнае балоцістае русла. Вярнуўся да жыцця базар Пятачок. У райцэнтр сталі вазіць кантрабандную свініну пад пільным кантролем упаўнаважаных органаў. На месцы лычоў усталявалі невялікую мемарыяльную шыльдачку з надпісам «Не забудзем». Але ў хуткім часе невядомыя прыпісалі на ёй «Не прасцім». І тады Володя скамандаваў прыбраць мемарыял і ўсе напаміны пра тое, што тут знаходзіцца свіны магільнік. Мінаваў тыдзень, другі. Жыццё паціху ўтрэслася, і па ашчушчэннях Мяцёлкіна таемных авалаў з 2 кропкамі стала меней, так што ён вырашыў нават адпускаць сваіх работнікаў на выходныя. Володя цешыўся пладамі сваёй дзейнасці і ціхім утульным жыццём у Груздзеве, якое ён успрымаў як заслужаны адпачынак пасля інтэнсіўнай працы і вэрхалу сталічнай адміністрацыі. Праз 3 тыдні на кватэру да Тунцова стала наведвацца Пчолкіна. Аднойчы на савяшчанні, калі Володя распавядаў пра Тофлера і трэцюю хвалю, Наташа пракудліва ўдакладніла пра ролю груздзеўскага чыноўніка ў працэсе стварэння постіндустрыяльнага грамадства. Тунцоў расчуліўся, аж скупую слязу пусціў і запрасіў Пчолкіну на чай. І даў абяцанне даходліва адказаць на ўсе пытанні, якія яе цікавяць. Наташа прыйшла тым жа надвячоркам. Яны доўга гаварылі, і Пчолкіна слухала, разявіўшы рот, пра спажывецкую эканоміку, інтэлектуальную рэвалюцыю і ідэі трансгуманізму, а Володя высакамерна ўхмыляўся і на ўсе застаўкі ўпіваўся сваёй перавагай. Ролі настолькі пасавалі кожнаму, што магія рассеялася толькі ў той момант, калі Тунцоў сказаў: «Тебе пора домой, я люблю спаць адзін». Наташа вобмельгам апранулася, цяжка ўздыхнула і пайшла ў сваю цёмную кватэру. Да празніка ўраджаю заставаўся месяц. За гэты час адміністрацыя раёна мусіла правесці маштабную работу па выкараненні апошніх парасткаў іншадумства, распрацоўцы канцэпцыі празніка і пошуку схем для ўзбагачэння. З апошнім было няпроста, бо Тунцоў ператрэсваў кожную літару і лічбу і не даваў груздзеўскаму чыноўніку згуляць ва-банк. На тле гэтага шмат хто махнуў галлём на ўсе перспектывы і вырашыў проста стхарыцца на чорную гадзіну і не патрапіць пад раздачу. Маштабная падрыхтоўка да празніка пачалася са школы, дзе дасведчаныя педагогі меліся паставіць нумары з удзелам найлепшых вучняў установы. Трэба было прапрацаваць новыя формы творчасці, прадэманстраваць узровень патрыятычнага васпітання дзетак і запоўніць праграму на першыя 3 гадзіны празніка. Настаўніцтва адразу ж пацягнулася ў гурток па брэйкдансе і папрасіла падрыхтаваць эфектны і ідэалагічна правільны нумар. Нумар, у якім бы не гучаў увесь гэты рэп-шмэп, а была песня з добрым, глыбокім пасылам, правільна расстаўленымі акцэнтамі. Па песню звярнуліся да кіраўнічкі дзіцячай студыі, якая сама магла збацаць непаганыя аранжыроўкі на сінтэзатары, а выканаўцам абралі Эльвіру Купрыяновіч, строга наказаўшы ёй апрануцца прыстойна. Кампазіцыя была гатова праз 3 ночы. Лірычная балада пра любоў да роднай зямлі, чысціню і цнатлівасць груздзеўцаў не толькі ўводзіла ў слёзы аўтара, але і нават правакавала падабенства ўсмешкі на фэйсе Ляпёхінай. Брэйкдансеры, праўда, сказалі, што не цямяць, як пад гэта можна танчыць, але педагогі ім хутка растлумачылі і параілі проста круціцца трохі павольней, каб ні ў кога з важных гасцей не закружылася ў галаве. Шчэ адзін танцавальны нумар рыхтаваў гурток юных спецназаўцаў, которые з 3 класа вучыліся разбіваць рабром далоні цэглу, скакаць праз вогненнае кола, круціць вяртухі
і ліквідаваць бутэлькі шампанскага махам галавы. У хлапакоў была вельмі правільная праграма, якая зусім не патрабавала ідэалагічных шліфовак, таму ніякіх сумневаў у адказных органаў яна не выклікала. Таксама гралі на дудацы і на цымбалах, танчылі народныя танцы пад традыцыйныя песні ў сучаснай рок-апрацоўцы, расказвалі душэўныя вершы пра прыгажосць роднага краю, а каманда КВЗ смешна жартавала пра дрэнных вучняў, дармаедаў і каманду з іншага горада. Настаўнікі смяяліся, аж плакалі. Потым за справу ўзялася Ляпёхіна. У яе змрочным розуме выспеў грандыёзны нумар з удзелам Грыба. Не з саломкі, а з прадукцыі рэгіёна. Мяса малочных і хлебабулачных вырабаў, цукерак, печыва і іншых лахардзікаў. «Сделаем наш грыб съедобным», фанаберыста казала яна на планёрцы, і ўсе ўтрапёна матлялі галовамі, бо проста асцерагаліся ўступаць з гэтай цынітрай у размовы. Усіх пякла думка пра канфуз са сталічнай зоркай, таму гэтым разам вырашылі справіцца саматугам. Для гэтага ўклаліся не ў прозвішча на афішы, а ў рэжысуру мерапрыемства і прыемныя неспадзяванкі для насельніцтва. Такім чынам, упор быў зроблены на творчасць ансамбля «Вечная моладасць» і шансанье Сярогу. Тандэм у тэрміновым парадку развучваў новыя нумары, рэпетаваў з харэографам і са сталічным рэжысёрам з тэатра эстрады. Але гвозд праграмы складала маштабнае шэсце па цэнтральнай вуліцы Груздзева. У ім меліся ўдзельнічаць перадавікі ўборачнай кампаніі, галоўныя актывісты раёна, чыноўнікі з вобласці і сталіцы і трошкі плепсу для праформы. На планёрцы сталі гадаць, як зрабіць з гэтага шэсця шоу, і тут слова ўзяў Кіпелаў. «Я думаю, нужно людей удивить. Дать им то, чего они так долго ждут. Вот вы представьте! Идут они по улице, у торжественной обстановке, радостно хлопают у ладоши и машут символикой, а впереди какая-то таинственная палатка. И никто не знает, что там внутри. Все идут, радуются и принюхиваются. То ли это, что нам кажется? И вот они подходят ближе, уход у палатку открывается, а там 5 мангалов. И на каждом шампуры с шашлыком из свининки. Ешь, сколько улезет. И водочка рядом стынет, и столики стоят, где можно присесть и расслабиться. А? Ну классно же! Эмацыйна размахваў рукамі галоўны рэдактар, спрабуючы рэабілітавацца за вядомую калонку, пасля якой яго выклікалі на кавёр у міністэрства ідэалагічнага друку і прапясочылі, як коціка, які нашкодзіў. Ідэя гэтая ўсім запала ў душу. А Лыка нават накрэмзаў яе ў свой блакноцік і вырашыў пазней давесці да розуму, пакумекаць над дэталямі. Па выніку усе вельмі натхніліся і ўзяліся за працу. Складалі спісы, разлічвалі бюджэты, заключалі дамовы падраду, аб'яўлялі тэндары, карацей, рабілі ўсё магчымае, каб празднік адбыўся. Володя Тунцоў стаў часцей вытыкаць нос на вуліцу, каб адчуць настроі простых грамадзян. Яму здавалася, што сітуацыя цалкам пад кантролем, можна кіраваць. Тунцоў нават падумваў аформіць фінальную справаздачу ў цэнтр і выправіцца назад ва ўправу да наступнага прызначэння. Але нейкая патаемная трывога ніяк не адпускала яго. Нібы нешта вось-вось здарыцца, і ўвесь гэты вонкавы спакой развеецца, і з-пад яго выступіць сапраўдная прырода шалёнае груздзеўшчыны. Гэтаму адчуванню трывогі Володя не мог даць рады, і ў выніку ад лініі яго паводзін стала тхнуць паранояй. Ён пачаў падазраваць усіх у недастатковай руплівасці ў навядзенні парадку ў рэгіёне. Бамбардаваў крытыкай адміністрацыю горада на планёрцы і аднойчы ўзняў пытанне,
якога ніхто і ніколі раней не адважваўся ўздымаць. «Слушайте, а где не ведьмо?» Чыноўнікі пераглянуліся і апусцілі галовы ніжэй да сваіх блакнотаў. У цішыні залі можна было падвесіць тапор. Володя абвёў вачыма ўсіх прысутных і ўдакладніў адрасна. «Степан Ильич, не ведьмо, где?» Лыка ўзняў вочы і ўтаропіўся кудысьці ў вакно. Гэта сітуацыя была яму на руку, але фарсіраваць падзеі ён не імкнуўся. Владимир Владимирович на аздараўленні у санаторыі уже ўторой месяц. Упэўнена сказаў Степан. «У него в районе люди бунтуют. Мероприятие республиканского значения на носу, а он оздоравливается!» Не вытрымаў Тунцоў і падвысіў голас. У него подагра. Спачувальна вымавіла Пчолкіна і юрліва зыркнула на Володю. «Так, может, вы ему эту подагру и полечите?» З'едліва ўкалоў Тунцоў, і ад яго павеяла такім холадам, што Наташа степанулася. Я не умею. Пракурняўкала яна і уткнулася ў паперы. «Зато вы другое прекрасно умеете», дабіў бедную Пчолкіну Володя, і тая залілася чырванню. У выніку вырашылі невідьмо тэрмінова вярнуць з аздараўлення, каб прадсядатель прыняў кіраўніцтва штабам і прыступіў да сваіх непасрэдных абавязкаў. Пчолкіна дазванілася яму з 5-й спробы і распісала ва ўсіх дэталях усё, што адбылося. Уладзімір Уладзімірович выслухаў Наташу і паабяцаў хутка быць. Глава 32. Наташа прыгубіла са шклянкі салодкага віна і ўсхліпнула. Танюша, што сядзела побач і назірала жалобную карціну, цяжка ўздыхнула і паклала руку на плячо Пчолкінай. Так і сядзелі моўчкі. Першай не вытрымала Наташа. Нет, ну и что теперь делать? Шеф возвращается, а тут он. Мне что теперь, разорваться? Ідэалагіца зноўку ўсхліпнула і выпіла. Размова вялася сур'ёзная. Наташа аказалася перад складаным выбарам, а жыццё і абставіны да такога не рыхтавалі. У свеце Пчолкінай усё было проста і зразумела. Атрымліваеш распараджэнне, ідзеш выконваць і не абмяркоўваеш. Але цяпер нейкі ўнутраны голас нашэптваў кабеце, што варта зрабіць выбар. Ёй падабаўся Володя сваім шырокім кругаглядам, выкрунтасамі сталічных манер і халоднай арагантнасцю, дзякуючы каторай Пчолкіна пачувалася маленькай і безабароннай дзяўчынкай. Гэта ролевая гульня улаштоўвала абодвух і была незвычайнай прыгодай у самых аддаленых куточках пакручастага розуму каханкаў. З іншага боку не ведьмо. Крэпкі хазяйственнік, мужычышча. Калі ён браў Наташу за плечы агромністымі лапамі, усё ўнутры ідэалагіцы трымцела ад гэтай першароднай моцы начальніка. Але ў той самы час прадсядатель падаваўся Пчолкінай вельмі ранімым чалавекам, які нешчаслівы ў шлюбе. Его нужно просто подтолкнуть к этому решению, окружить любовью и заботой. Меркавала яна, узіраючыся ва Владимира Владимировича. Танюша выпустила з сябе працяглае, залпам выпіла віно са шклянкі і абцерла вільготныя губы рукой. Нават у яе свеце, дзе ўсё было занадта проста і патрэбная парада знаходзілася за долі секунды, цяпер зламаўся нейкі механізм, і шастерні адмаўляліся праварочваць алгарытм прыняцця рашэнняў. Як абраць паміж натуральнай палкасцю і стабільнымі зразумелымі зносінамі? Выбар гэты Танюша не магла аформіць у нейкія асэнсаваныя канструкцыі. З Кавалёвым у яе ўсё было проста. Тацяна была ласкавай і клапатлівай жонкай, калі патрабаваліся сродкі на жаночыя штучкі, а ўвесь астатні час проста старалася не пападацца мужу на вочы ды не рабіць яму нерваў.
Тактыка паводзін Танюшы імгненна змянялася, калі не было патрэбы ў нейкім гешэфце. Тады яна станавілася з'едлівай, упірлівай і злобнай цынітрай, што магла з любой драбніцы стварыць планетарную праблему і звінаваціць мужычка. Таму Кавалёў проста адкупаўся ад Тацяны грашыма і адпраўляў яе да сябровак далей ад граху. У гэтым жа выпадку праблема здавалася кабеце шматузроўневай, з варыяцыямі. Таму яе аперацыйная сістэма адмаўлялася апрацоўваць інфармацыю, і парада ніяк не лезла з горла Тацяны. Володя, конечно, хороший. Працягвала ўсхліпваць Наташа. Он так много знает. Он такой умный. Недавно рассказывал мне, что в скором времени люди вообще перестанут умирать. Представляешь? Их будут замораживать в специальных камерах на 100, на 200 лет. А потом они будут просыпаться и жить дальше уже в будущем. Да ну нафиг! Выказала недавер Тацяна и плюхнула сабе ще винишка. Ага. А потом станет очень интересно. Володя рассказывал, что на планете в итоге будет один компьютер, а мы внутри него. Это как? Кавалёва канчаткова зламалася ў гэты вечар і ўпусціла звычную для сябе ролю першай скрыпкі. А вот так! С палкімі вачыма не спынялася Пчолкіна. Наше сознание из телесной оболочки загрузится на сервер и станет существовать уже в виртуальной реальности. Яда, болезни, смерть, всего этого больше не будет. Только один большой сервер, и мы в нем. А как же мы с тобой винцо будем пить на тусик? Засмяялася Тацяна і прытуліла Пчолкіну да сябе. Тая засмучана усміхнулася і выпіла са шклянкі. А вот Владимир Владимирович, он такой сильный и волевой, настоящий мужик. Стоишь рядом с ним и прямо чувствуешь себя как за каменной стеной. Он как посмотрит, так прямо мурашки по телу. Побежали, побежали. Наташа опустила вочы и тяжко уздыхнула. И жалко его, конечно. Дома нелюбимая жена, к которой не хочется возвращаться. Сын в столице связался с компанией, еле от тюрьмы отмазал. Жизнь не сахар. Он поэтому и уезжает постоянно на лечение. Жить в такой обстановке невыносимо. Акасеўшая Кавалёва глядзела нібы скрозь сцяну мутным вокам і гайдала галавою ў такт слязліваму расповеду сяброўкі. На вуліцы была цёплая зорная ноч, на парозе стаяла восень. Уладзімір Уладзімірович Невідзьмо прыбыў на золку і так раптоўна зайшоў у свой кабінет, што Света ледзь не задушылася ранішняй кавай. Здравствуйте, Владимир Владимирович. Паспела прашчабятаць яна ўслед працядацелю, які імгненна знік за дзвярыма. Праз хвіліну ён набраў сакратарцы на рабочы. Светлана, посетителей не пускать, по рабочим вопросам отправлять к первому заместителю. Я на селекторном. Сувора выдала слухаўка. Поняла, Владимир Владимирович. Сказала Света і заняла глухую абарону на ўвесь дзень. Чуткі пра прыбыццё Невідзьмо распаўзаліся вельмі хутка, і да яго ў кабінет адразу ж узнікла чарга. Але Света ўсіх адфутбольвала. Бліжэй да абеду ў прыёмную зайшоў Володя і без лішніх слоў скіраваўся да кабінета працядателя. Он на селекторном! Паспела піснуць Святлана, але Тунцоў не зрэагаваў і проста бесцырымонна расчыніў дзверы і зайшоў унутро кабінета. «Добрый день, Владимир Владимирович!» Бадзёра выпаліў Володя, калі аказаўся ўнутры прасторнага пакоя. Працядатель сядзеў за працоўным сталом і нешта крэмзаў на аркушы паперы. Я не принимаю. Вяла адказаў ён, не ўздымаючы вачэй. «Владимир Владимирович, я к вам познакомиться зашел. Разрешите представиться? Владимир Тунцов из администрации». Добразычліва прамовіў Володя, працягваючы працядателю руку. Той у момант адарваўся ад спраў, адклаў асадку і падскочыў, расплыўшыся ва ўсмешцы. Володя, много про вас слышал. Извините, что вот так, первый день на работе. Нужно уникнуть, разобраться с накопившимися делами. Не люблю, когда отвлекают. Понимаю, Владимир Владимирович, понимаю. Работа у вас такая. Да-да, приходится крутиться. С хитрынкой у позірку сказаў працядатель.
Вам, наверное, тяжело? С притворным спачуваннем запытаўся Володя. Ну, а кому сейчас легко? Заусмехался невидьмо. Но ничего, скоро станет полегче. Да, вот отстраляем праздник и устаканится. Твар прадсядателя тут стаў троху заклапочаным. Я думаю, даже раньше, холодно констатовал Володя. Это как? Схамянуўся невидьмо. Завтра придут документы о вашем переводе. Уладзімир Уладзімірович збялеў і з мальбою паглядзеў на Тунцова. У галаве прадсядателя з хуткасцю пагоні ваўка за зайцам праносіліся назвы найгоршых гаспадарак раёна і вобласці. Вымя рэвалюцыі, калбаскі, красны серп, тваражок Ільіча. Кожная з іх гучала як прыгавор, бо была прыгаворам. Невідьмо быў на мяжы пазачарговага прыступу падагры. Мітулем хацелася пабегчы назад у санаторый да ежы па раскладзе, працэдур і самотных генеральскіх удовак. Куда? Нарэшце выціснуў з сябе прадсядатель. У облисполком, Владимир Владимирович, на должность заместителя по сельскому хозяйству. Человек вы опытный, свое дело знаете, так что работа для вас новой не будет. Працягваў сталічны госць, пакуль невідьмо паволі расцякаўся у будысцкай усмешцы. Вы же не проціў? Не-не, надо, значит надо. Замітусіўся прадсядатель. Ну вот и славно. На сборы у вас будет пара дней, так что готовьтесь. Думаю, сегодня вы уже можете идти домой и собирать вещи. Служебным жильем у области вас обеспечат. Для вас с супругой места точно хватит. А с этим что? Раптам захваляваўся пра лёс трохпавярховага катэджа невідьмо. На дачку прыязджаць будете. Отдохнуть от суеты. Усмешліва прасімафорыў Володя. Невідьмо узяў са стала ключы ад машыны, падзячыў Тунцову крэпкім рукапацісканнем да хрусту ў касцях і панёсся дадому паведаміць жонцы добрыя весткі. Праз суткі пара невідьмо выехала з Груздзева і болей ніколі туды не вярнулася. Глава 33. Зранку ў райвыканкаме ушчаўся вэрхал. Бегалі ў калідорах, тэчкі і паперы лёталі з кабінета ў кабінет, а Света не паспявала адказваць на званкі і прымаць факсы. Толькі Наташа Пчолкіна соўгалася як зачараваная і думала пра жыццё. Сітуацыя разрулілася сама сабою, але цяпер Наташа раптам моцна затужыла па прадсядацелю, і сум гэты тачыў яе сэрца. Думкі так і раіліся, нібы неадчэпныя сляпні. На поўдзень была абвешчана агульная планёрка, на якой, напэўна, будзе аб'яўлена нешта важнае, але Пчолкіна зусім пра гэта не думала. Бедная кабета была апанавана сардэчнымі справамі і перспектывамі зносін з Володзем. Ідэалагіца была пэўная, што з тайных яны цяпер мусяць стаць публічнымі. Надоело украдкой к мужикам бегать. Хочется уже стабильности. Думала Наташа, седзячы ў сваім кабінеце і накідваючы ад рукі макет чарговага плаката да свята ўраджаю. Володя знік. Не званіў, не клікаў у госці. Пчолкіна спісвала гэта ўсё на моцную занятасць на фоне апошніх перамен у райвыканкаме і не навязвалася. Але недзе на ўзроўні інтуіцыі чула ў такіх паводзінах трывожны званочак і знаходзіла сябе ў вельмі хісткім душэўным стане. Супрацоўніцы Пчолкінай абзвоньвалі ўсе ўстановы раёна. Збіралі спісы актывістаў для ўрачыстага шэсця і абмяркоўвалі кандыдатуры тружанікаў, якія возьмуць слова на мерапрыемстве. Важны быў кожны нюанс. Ці ёсць сярод іх крэўных судзімыя? Ці гаварыў хтосьці калісьці пагана пра ўладу? Ці выпівае і па якім графіку? Ці гадаваў свіней і як у цэлым ставіцца да мясной прадукцыі?
Пасля гэтага спісы перадаваліся ў абласны аддзел ідэалогіі і там звяраліся сумесна з супрацоўнікамі камітэта аналізу лаяльнасці. Роўна апаўдні ўсе сабраліся ў прасторным кабінеце прадсядателя і сталі чакаць. Лыка сядзеў на цэнтральным месцы з задаволенай мордай. Ён смакаваў хуткае прызначэнне на пасаду. Астатнія спужана бегалі вачыма, шушукаліся і цяжка ўздыхалі. Пчолкіна зайшла ў кабінет апошняй і засталася стаяць пры дзвярах, бо вольных месцаў ужо не было. Павісла гнятлівая цішыня. Праз 10 хвілін з'явіўся сур'ёзны і засяроджаны Валодзя і суха павітаўся з чынавенствам. Кабінет адазваўся працяглым «Здравствуйце». Тунцоў сеў за стол прадсядателя, дастаў з партфеля тэчку і 100 аркушаў з яе. Люди стихли. «Как вы знаете, Владимир Владимирович Неведьмо отправился в область на должность заместителя председателя по сельскому хозяйству. В связи с этим место руководителя района вакантно». Володя зрабіў паузу, і ўсе зноўку пачалі перашэпты. «Весь учарашний день я был на связи с администрацией. Мы обсуждали разных кандидатов на эту должность и в итоге пришли к единогласному решению. Наверное, вас это не удивит, учитывая трудоспособность и компетенции этого человека». Тунцоў памарудзіў і агледзеў кабінет і чыноўнікаў, што ў ім паселі. «Это человек, который сделал отличную карьеру в райисполкоме. Много работал, можно сказать, горел на работе и полностью заслужил оказаться на этом месте. Разумеется, я говорю про Наталью Петровну Пчолкину. Поздравим, коллеги!» У кабінеце праліліся жидкія апладысменты. Збітыя з панталыку чыноўнікі глядзелі на Наташу, а Наташа, заглыбленая ў свае думкі, правароніла ўрачысты момант, і толькі зараз воплескі вывелі яе з трансу. Людзі сталі падыходзіць да яе і віншаваць з прызначэннем, адвешваць кампліменты і з'едліва пасміхацца. Пчолкіна не адразу зразумела, што адбылося, а калі да яе дайшло, завагалася і стала губляць раўнавагу. Яе ўсадзілі за стол і далі гранчак вады. Лыку было не пазнаць. З бульбяной яго морда стала бураковай. Вочы наліліся крывёю, на скронях успухлі сінія вены. Ён камячыў аркуш паперы з такой сілай, што пальцы збялелі, а пазногці ўрэзаліся ў далоні да крыві. Ён не мог паверыць. Вось толькі што ён бачыў сябе кіраўніком раёна, а зараз усе віншавалі Пчолкіну, жадалі ёй поспехаў на новым месцы і зусім забыліся на таго Лыку. Трасца тваёй маці. Ён падначалены Наташы. Той Наташы, што баялася шуфлятку адкрыць у яго прысутнасці, якая хлюпала ў кабінеце, калі ён адчытваў яе на сабраниях, которая спала з прадседателем. Цяпер усё зразумела. Лыка аслабаніў шыю ад гальштука і задыхаў глыбока, каб супакоіцца. Крыўда, расчараванне і гнеў сталёвымі путамі сцягнулі яго нутро. Паветра крытычна меншала, белы свет ахутала смуга. «Урача!» — гаркнуў нехта ў кабінеце, і ўсе кінуліся да Сцяпана, што зваліўся на падлогу. Ён адчайна хапаў паветра, як рыбіна на беразе, утаропіўшыся ў пустэчу. Хуткая прыехала да райвыканкама праз 10 хвілін. Лыку доўга спрабавалі рэанімаваць на месцы, але ў выніку на насілках панеслі ў машыну. Калі сумятня трохі ўляглася, Володя наблізіўся да Наташы і высакамерна пасміхнуўся. «Ну,
Што, паздраўляю. сказаў ён і працягнуў пчолкінай руку. Спасибо. Ціхім сіплым голасам адказала чыноўніца і таксама працягнула руку. Володя і Наташа паглядзелі адно аднаму ў вочы ў апошні раз. Сцяпана Лыку даставілі ў груздзеўскую бальніцу ў крытычным стане. Дома трывожна скуголіў Феліксік, пыласосіла паласы жонка, тэлефон зазваніў а другой. Голас у слухаўцы паведаміў, што ў Сцяпана Іліча здарыўся сардэчны прыступ, і, нягледзячы на высілкі дактароў, выратаваць яго не ўдалося. Тамара выключыла пыласос, села на банкетку ў прыхожай і ціхутка заплакала. Груздзева сёння асірацела. Глава 34. Володя з'ехаў амаль адразу, нікому нічога не сказаўшы. У цэнтр ён адправіў падрабязную справаздачу, у якой пісаў, што сітуацыя ў груздзеўскім раёне стабілізавалася, пратэсныя настроі ліквідаваны і жыццё вярнулася ў спокойную гавань. В связи с этим считаю поставленную задачу выполненной и делаю запрос на возвращение к месту работы, писал ён у центр. Прыйшло пацвярджэнне. Тунцоў за 3 хвіліны сабраў усе рэчы і скокнуў у машыну. Болей у Груздзеве яго ніколі не бачылі. Наталья Пятроўна Пчолкіна працяглы час не магла даць рады спісу сваіх абавязкаў, бо ніхто не пакінуў па сабе ніякіх ЦУ. Ні папярэднік, ні відзьмо, ні тунцоў. Даводзілася ва ўсім разбірацца саматугам. І тут працядацельцы дужа прыдалася Света. Яна патлумачыла, калі лепей адсутнічаць, а калі неабходна прыняць наведніка. Як мець справы з паперамі і куды ставіць свой подпіс, а дзе лепей перакласці адказнасць на падначаленых? З якой перыядычнасцю і частатой браць хабар, каб кантралюючыя органы проста ўзялі на карандаш, а не завялі крыміналку. Карацей, за які тыдзень Наталья Пятроўна ўжо цалкам засвоіла прамудрасці сваёй справы і была гатова да прыняцця ключавых рашэнняў. Яе сяброўка Таццяна была прынята ў райвыканкам на пасаду начальніка ідэалагічнага аддзела, а вакансія першага намесніка засталася пачэснай і пасмяротнай з вялікай павагі да асобы Сцяпана Іліча Лыкі. Чыноўніка пахавалі з урачыстасцямі на гарадскіх могілках. Пагост быў стары, і там даўно нікога не хавалі, але дзеля такога чалавека зрабілі выключэнне і зраўнялі з зямлёю пару старых закінутых магілак, на якія ўжо даўно ніхто не наведваўся. Прыязджалі людзі з вобласці, казалі душэўныя словы, а потым жаўнеры далі развітальны залп з вінтовак. Удава Тамара была няўцешная. На памінках яна ўсіх частавала сваім баршчом, піла водку і чухала за вухам Феліксіка. Сын Лыкі, што 7-й год навучаўся ва ўніверсітэце на міжнародным ідэалагічным супрацьстаянні, прыбыў са сталіцы ўпершыню за год і адразу пацікавіўся ў маці пра тэстамент. Атрымаў у адказ ядраную аплявуху, адразу сціх і на час усяго пахавання забіўся ў куточак, дзе перыядычна мацаў сіняе распухлае вуха. Кабінету нябожчыка-ідэолага прысвоілі яго імя, ён стаў мемарыяльным. Там усталявалі вялікі партрэт Лыкі з чорнай стужкай, лампадку і штодня мянялі ў ёй свечку. Гэта стала прамым абавязкам Таццяны Кавалёвай, як заступніцы ідэалагічных пастулатаў мэтра. Кіпелаў стаў закладваць за каўнер яшчэ болей, бо з яго жыцця знік адметны стымул, якім была відавочная гідлівасць з боку Лыкі. Зараз усё здавалася яму сумным і прэсным. Сходы ў райвыканкаме правакавалі пазяханне. Навінныя нагоды растварыліся ў сернай кіслаце штодзённасці. Зноў галоўны рэдактар усім сваім лядашчым целам плюхнуўся ў багну перыферыі. Ад манатоннасці існавання шматлікіх чыноўнікаў ратавала падрыхтоўка да празніка ўраджаю, да якога заставаўся нейкі тузін дзён. Ляпёхіна склала спіс усіх нумароў на кожным з сектараў правядзення празніка і прынесла на зацвярджэнне Пчолкінай.
Тая прабеглася вачыма па асноўных пунктах і зрабіла малааптымістычную выснову. Не хватает креатива. Паморшчылася працядателька. Надо доработать. Чорнымі, як смала вачыма, Ляпёхіна наскрозь прасвідравала Пчолкіну і моўчкі выйшла з кабінета. Яна выкарыстоўвала ў сваёй працы самыя перадавыя метады, якія толькі можна было адшукаць у метадычных дапаможніках для кіраўнікоў устаноў культуры гарадоў і пасёлкаў раённага значэння. Часам нават вечарамі нагуглівала ў інтэрнэце крэатыўныя нумары, што былі зацверджаны Міністэрствам ідэалогіі і культуры, і па іх выбудоўвала праграму мерапрыемства. Таму крытыку з боку кіраўнічкі раёна яна лічыла беспадстаўнай. Але нічога не папішаш. Таму Ляпёхіна вырашыла дадаць падзеі рытуальнасці і хіжай энергіі здабытчыка хлебароба і стала працаваць над праўкамі ў сцэнары. Пакрысе ён разрастаўся да непрыстойных памераў. 6 цукровага бурака па цэнтральнай вуліцы горада, вальс камбайнаў на плошчы ля райвыканкама, выступленні дзіцячага хору ў гонар ураджаю, народныя і сучасныя танцы, конкурс чытальнікаў-патрыётаў, песенны марафон і шоу «Фантазія» ў фінале. Кожны пункцік Алена распісала настолькі падрабязна, што ў сцэнары нават з'явіўся хронаметраж кожнай паўзы паміж рэплікамі вядоўцаў, а асаблівая ўвага была нададзена фіналу ўрачыстасці. Макабрычныя бульбяныя клубні кружылі над велічэзным чорным груздом. Качаны капусты блішчалі ў паўцемры, а востраканечная морква хіжа ўтыкалася ў друзлую гару зерня. Гэта сімвалізавала плоднасць груздзеўскай зямлі ў кантэксце свята і праграмавала будучы ўраджай, які чакаўся яшчэ большым за мінулы. З папраўленым і значна дапоўненым сцэнаром Ляпёхіна вярнулася да Пчолкінай, якая, пагартаўшы для праформы аркушы, паставіла на дакуменце свой подпіс. З цягам часу знешні выгляд Наталлі Пятроўны значна акультурыўся. Учорашняя няшчасная ідэалагіца, што шэрай мышшу шныпарыла па бясконцых калідорах райвыканкама і шамацела паперамі, сёння яна яўляла велічную версію сябе, адлітую з бронзы. Твар, як і належыць асобе высокага рангу, акамянеў, набыў бульбяное адценне, разам з успамінамі пра свавольства бестурботнага юнацтва назаўжды знікла усмешка. Вочы схаваліся за мутнай заслонай і толькі зрэдчас зыркалі на наваколле з-пад заўжды нахмураных броваў. Уже лучше, Алена Леонидовна. Рэзюмавала яна і адправіла Ляпёхіну рэпетаваць праграму. А сама пацягнулася да слухаўкі і папрасіла Свету злучыць яе з Аркадіем Козелам, прадсядателем суседняга раёна. Аркадий Станиславович, добрый день. Сказала Пчолкіна. Как у вас дела в районе? Все по плану? Ага, ну да. Аркадий Станиславович, я к вам по делу. У той самы вечар у Груздзеўскі раён на некалькіх грузавых машынах выехаў абсалютна сакрэтны груз. Ён прыбыў у Качанава ноччу, так, каб ніхто не бачыў і не чуў. Каб ніякай пагалоскі не пайшло, загадалі часніку ўключыць станкі на лесапілцы і доўга-доўга мітусіліся. Станкі распарадзіліся не выключаць да празніка ўраджаю і працаваць кругласуткава. Часнік спрабаваў спрачацца, але ўбачыў пажарнага інспектара і прадстаўнікоў Міністэрства лясной выручкі і перастаў супраціўляцца. Качанаўцы шапталіся пра патаемныя начныя грузавікі, але да месца высадкі лезці не наважваліся. Толькі заатэхнік Каткавец слухаў праз дынамікі свайго тэлефона месію Гендэля і шчасліва пасміхаўся. Мінакі-манахі ксціліся і усміхаліся Васілю ў адказ. Глава 35. Леаніду Ананічу сёння спалося на дзіва добра. Звычайна трывожны сон пакідаў колішняга працядателя праз гадзіну, а рэшту часу ён ляжаў у ложку, мокрым ад поту, і аблізваў костачкі пальцаў, якія абадраў аб наждак жоўтых сцен шпіталя. Ці то новыя лекі падзейнічалі, ці то хваравіты розум Ананіча пачаў пакрысе прыходзіць у кандыцыю,
Але зараз мужчына адключыўся і ціхутка стагнаў, як немаўля, скрозь дрымоту. Ён бачыў утульны шчаслівы сон, нібы Качанава стала квітнеючай вёскай, дзе моладзь спявае песні пад гітару, мальцы ганяюць мяч на полі за школай, а дзяўчаты плятуць вянкі і весела смяюцца. Жывы шакалка вядзе за руку ўнука, і той ліжа пламбір у стаканчыку, які набыў дзеда. Шакалка ідзе павольна і ганарліва, а з кішэні тырчаць стручкі гароху з калгаснага поля, якія ён надраў для малога. Вуліца заліта сонцайкам, на ёй так пекна, што хочацца зажмурыцца ад асалоды і легчы ў цяньку на духмяным пракосе недаспелай травы. Але тут Леанід пераводзіць погляд на пустку за вёскай і бачыць там чорную гнілую яму. Яна пульсуе ў такт з рытмам сэрца прадседателя і з кожным ударам становіцца ўсё шырэйшай і шырэйшай. Вось яна ўжо дабралася да хат з краю, і яны правальваюцца ў гэтую смуродлівую бездань. Вось яна засмактала мальцаў, што ганяюць на полі ў футбол. Яна паглынае шакалку з унукам, і дзед на развітанне сумна глядзіць у вочы Ананічу і знікае ў зеўры. Здаецца прадседателю цяпер, што чуе ён са смуродлівай бездані нейкія гукі. Ён стаіць скаваны жахам і моўчкі назірае за ўсім, што дзеецца. Яма ўсё бліжэй. Зараз з яе добра чутны віскат, кешканне і лютае рохканне. Сотні, тысячы агідных галасоў, нібы жалезам, хто па шкле вядзе, клічуць Леаніда ў гэты агідны чысцец. І вось нарэшце зямля правальваецца пад нагамі прадседателя. Ён робіць глыбокі ўдых, у апошні раз глядзіць на асляпляльна яркае сонца і дае нырца ў бездань. Палёт ягоны доўжыцца цэлую вечнасць. Міма праносяцца людзі са шчаслівымі тварамі, дзед шакалка з унукам, яго бурклівая старая, усе смяюцца, нібы гарадскія ўлады аб'явілі нейкі вялікі празднік і цяпер можна весяліцца. Але Леаніду не весела. Ён чуе рэзкія гнусныя гукі, якія пачынаюць нарохкваць немудрагелістую мелодыю. Цяпер гэта ўжо песня. Наймярзотнейшая песня, якую вішчаць, а не спяваюць гэтыя галасы. Ананіч углядаецца ў бездань і бачыць перад сабою заатэхніка каткаўца. Той, закрыўшы ад шчасця вочкі, дырыжыруе нябачным хорам. «Вася, ты што тварыш?» Спрабуе пракрычаць яму Леанід, але словы заселі ў горле, захраслі ўнутры прадседателя. Нарэшце мужчына падае на мяккую паверхню. Пад ім адчуваецца нейкі варушняк. Нешта вялікае, мокрае і злое. Рука прадседателя намацвае свіны лыч. Ананіч глядзіць уніз і бачыць, што ён верхам скача на здаравенным кныры. Кныр хіжа усміхаецца, аглушальна вішчыць і становіцца нібы дрыгант на дыбы. «Лёня, куды паедзем?» Рохкае ён і рыхтуецца да забегу. «У Груздзева!» камандуе прадседатель і нясецца ў бездань. Людзі саступаюць яму дарогу, яны смяюцца і апладзіруюць, гледзячы на гэты шалёны забег. І вось ён у райцэнтры. Спрытны кабан галопам нясецца па цэнтральнай вуліцы, яго вялікія звіслыя вушы падатліва гнуцца ад сустрэчнага ветру. Кныр ваяўніча верашчыць на ўсё сваё свінячае горла, залятае на плошчу перад райвыканкамам і раптам становіцца нібы зачараваны. Узнімаецца на дыбы і скідвае з сябе Ананіча. Прадседатель грымаецца на тратуарную плітку, разбівае сабе лоб да крыві і глядзіць, як спрытны звер падбягае да ганка адміністрацыйнага будынка і плюхаецца ў велічэзную лужыну. З жыжы падымаюцца буйныя бурбалкі,
Кабан ляжыць на спіне і шчасліва жмурыцца. Леонид, Леонид, чуе Ананіч. Яго трасуць за плечы, прадсядатель азіраецца і расплюшчвае вочы. Сонечнае груздзева растае ў прыцемку бальнічнай палаты. Ананіч распластаўся на падлозе ў крыві і зашугана азіраецца па баках. Два санітары спрабуюць прывесці яго ў прытомнасць і лупяць па шчоках далонямі. Усе спужаныя, балбочуць нешта пра статыстыку і смяротнасць, набіраюць загадчыцы. Леонид глядзіць на бугаёў у халатах і прасветлена ўсміхаецца. Гэта проста мроя. На наступны дзень прадсядателя як след падрыхтавалі да выпіскі з бальніцы. Загадчыца правяла невялікую нараду, доўга ківала галавою, калі Ананіч успамінаў свінапаклоннікаў і хракабесаў, а потым вывела ў дакументах «Здаров» і паставіла вялікую гербавую пячатку. Яна доўга глядзела на шырокую акрываўленую павязку на лбе Леаніда і нешта крэмзала на аркушы паперы. Пазней наблизилась до мужчины и поляпала по плечи. Если так подумать, Леонид Викентьевич, то все мы тяжело больны. Времена такие, что уже и не поймешь, у кого голова у порядку, а кто нуждается у помощи. Вот раньше все было просто. Попал человек в психушку, значит, Наполеон или Ильич, или ножичком кого-то почикал, потому что опознал у жертве сущность урождебную. Ну а сейчас? Кто из нас здоров, Леонид Викентьевич, если усё время и на каждом шагу враги мерещатся? Вот вам, например, свинолюди кажутся. Кому-то танки гусеницами лязгают. А мне вот порою представляется, что кто-то удавился у нас у лечебницы или руки себе порезал удоль и поперек, и выводят меня под белые рученьки и в тюрьму сажают. Поэтому ступайте, Леонид Викентьевич, и ничего не бойтесь. Усё уже позади, и дальше будет только лучше. А я вам таблеточки пропишу, чтоб веселее стало. Гэта прамова загадчыцы вельмі моцна ўразіла Ананіча. Ён узняўся са стула, расправіў плечы і набраў поўныя лёгкія паветра. Трывога адышла, і ў галаве была поўная яснасць. Гэта не ён хворы. Гэта яны хворыя. Глава 36. У пачатку кастрычніка Груздзеўскі раён накрыла велічнай прыгажосцю і дастаткам. Людзі цягнуліся ў лясы і валачылі адтуль кашы, што ламаліся ад крэпкіх моцных грыбоў. Корпаліся ў градах і збіралі апошнюю крыху вялікага ўраджаю. Надрываліся пад вагай гарбузоў веліканаў, пахучай антонаўкі і спаржавай фасолі. Змакрэлыя кабеты на кухнях балабонілі слоікамі, варылі, смажылі, марынавалі, салілі. Усе былі настолькі заняты клопатам пра зімовы правіянт, што ніхто і не думаў пра тое, каб палюбавацца прыродай, што буяла яскравымі фарбамі. І толькі самотны мастак, што фіксаваў груздзеўшчыну ў патрыятычным пейзажы, выпаўз на свой абавязковы пленэр і доўга ўздыхаў над палітрай. Кожны быў заняты сваёй справай. Усе змаглі адмахнуцца ад райцэнтраўскіх хваляванняў і дэстабілізацыі атмасферы, што вякамі набрыняла глухатой да чужароднага і незразумелага. Зацята працаваў у гэтыя дні і груздзеўскі чыноўнік. Наталля Пятроўна Пчолкіна дала канкрэтны загад правесці работу з усімі бюджэтнымі арганізацыямі і прадпрыемствамі дзяржаўнай формы ўласнасці. Мусіла быць забяспечанай 100% лаяльнасць і яўка. Птахі дзяржыдэалогіі павыпырхвалі з райвыканкама і скіраваліся нават у самыя аддаленыя закуткі райцэнтра. За кожным з іх быў замацаваны свой кавалёў,
які ў выпадку адсутнасці неабходных аргументаў з боку чыноўніка быў гатовы стабілізаваць абстаноўку і забяспечыць лаяльнасць на неабходным узроўні. Інструментарый, гумовы дручок і іншая нелятальная зброя. Педагогі груздзеўскай школы ў гэтыя дні праводзілі бацькоўскія сходы. Абмяркоўвалі з бацькамі вучняў перспектывы паступлення ў найлепшыя навучальныя установы краіны і заклікалі быць паслухмянымі. У адваротным выпадку абяцалі наведацца з праверкай і пільна прааналізаваць умовы, у якіх жыве дзіцёнак. А ці ногці пастрыжаныя, а ці прычоска акуратная, а ці няма сінякоў на целе і канечнасцях, а ці адпавядае індэкс вагі нарматывам, што закладзены на гэту пяцігодку. Бацькі моўчкі слухалі, саплі насамі, а ў канцы сходу цягнуліся запісваць дзяцей у школьную патрыятычную арганізацыю, якая, са слоў педагогаў, давала +2 балы пры паступленні ў гуманітарныя ВНУ краіны. Утулачнік спачатку быў напалоханы перспектывай зноў застрагнуць у актавай зале на пару гадзін. Але яму папулярна давялі неабходнасць чарговага сходу і намякнулі на прэмію. Хітры утулачнік прыкінуў утулку да носа, колькі ж белай можна затарыць на гэтыя грошы. І пагадзіўся. На сходзе паабяцалі +2 дні да адпачынку, і тады утулачнік пагадзіўся яшчэ і на плакаты. Карацей, план працы з насельніцтвам быў выкананы на 101,5%. Адказныя людзі вярнуліся ў свае кабінеты і сталі пісаць справаздачы для прадсядателя і вышэй. За дзень да празніка ўраджаю ў Груздзева прыехала камісія СКАЛ і правяла незалежнае апытанне. Вынікі былі здавальняючымі. Па афіцыйных даных, 80,1% груздзеўцаў цяпер давяралі кіраўніцтву раёна. І нават на самым праблемным участку у вёсцы Качанава паказчык набліжаўся да 60%. Наталлі Пятроўне набралі з цэнтра. Падзячылі маладой кіраўніцы за добрую працу па забеспячэнні стабільнасці і паабяцалі неблагі прэзент у выпадку паспяховага правядзення рэспубліканскага мерапрыемства. Пчолкі накінула ў слухаўку халоднае «спасіба» і выклікала Кавалёва. Гутарка з шэфам міліцыі была няпростай. Трэба было забяспечыць безагаворачную бяспеку на вуліцах Груздзева і не даць сумніўным грамадзянам апынуцца ў эпіцэнтры падзей. Але зрабіць гэта так, каб ніхто з важных гасцей не пацярпеў. Кавалёў цудоўна памятаў гісторыю з Вастокам і таму палічыў за абавязак наладзіць эфектыўную схему распазнавання важных асоб у натоўпе. Для гэтага планавалася выкарыстаць інавацыйныя тэхналогіі па рэалізацыі агульнай бяспекі на мерапрыемстве. Пасля ён сабраў Кавалёвых, раздаў ім фотакарткі з партрэтамі ўсіх важных гасцей і наказаў за дзень вывучыць кожнага па імені і прозвішчы, а ўвечары правёў тэст. Тыя, хто тэст заваліў, не былі дапушчаны да працы на празніку і засталіся ў аддзяленні міліцыі ў якасці падмацавання на выпадак масавых акцый непадпарадкавання афіцыйным прадстаўнікам улады. Рэдакцыя «Голасу Груздзеўшчыны» перайшла на кругласуткавы графік працы. Кіпелаў напісаў 10 выкрывальных калонак за дзень і звярстаў з іх спецвыпуск, які бясплатна распаўсюджвалі ля магазіна, аўтастанцыі і бюро рытуальных паслуг. Круцкіх нарабіў рэпартажаў з усіх гаспадарак раёна і ні разу не паўтарыўся ў загалоўку. А Дарэўская, якая канчаткова развіталася з фобіяй, зноў пачала камунікаваць з Кавалёвымі і правяла інтэрв'ю з чалавекам у балаклаве, але напісала так, нібы паразмаўляла адразу з усімі Кавалёвымі Груздзеўшчыны. У канцы выпуску быў апублікаваны вялікі артыкул пра значнасць празніка, які ў гэтым сезоне стане найбуйнейшым аграпрамысловым фестывалем і падкрэсліць усе самыя значныя дасягненні эканомікі і ідэалогіі краіны. Ніжэй
была прыведзена падрабязная статыстыка па ўборцы цукровых буракоў, бульбы, збожжавых і кукурузы, а таксама уражальны план на наступную пяцігодку. Нумар выйшаў яркі, багаты на ілюстрацыйны матэрыял, эмацыйныя выказванні і кідкія загалоўкі. Так што Булцевіч пры адпраўцы ў друк загадкава пасміхнуўся і прашаптаў «Well done». Напярэдадні празніка здарылася яшчэ адна вялікая падзея. Самотны дворнік, якога Мяцёлкін прымусіў зафарбаваць чарговы авал з 2 кропкамі, выкрыў віноўніка гэтага акта вандалізму. Ім аказаўся мясцовы школьнік, які арудаваў балончыкам з чорнай фарбай і апаганьваў дзяржаўную маёмасць з асобым цынізмам. Быў суд. Мальца прызналі вінаватым. Яго бацькі атрымалі прыгавор у 5 гадоў пазбаўлення волі з канфіскацыяй маёмасці. Вось такі вынік значных прабелаў у маральным выхаванні грамадзяніна і патрыёта. Фацэта адправілі на перавыхаванне ў прытулак. Пракурор абскардзіў прыгавор як занадта мяккі, і суд вышэйшай інстанцыі перавёў бацькоў шалапута ў калонію строгага рэжыму. Пасля гэтага выпадкі вандалізму ў раёне спыніліся. Груздзеўшчына удыхнула на поўныя грудзі. Усё навокал жыло прадчуваннем празніка. Райцэнтр фарбавалі, чысцілі, асфальтавалі і падшаманьвалі ў месцах, дзе пройдуць афіцыйныя дэлегацыі, каб перад людзьмі і высокім начальствам не было сорамна. Прыгажосць мусіла пратрымацца мінімум тыдзень, пакуль мерапрыемства не скончыцца, і Груздзева не пакінуць усе інспектары і праверкі. Кожная яміна ў асфальце, кожная пташка, кожны коцік-валацуга дакладна ведалі сваю ролю і выконвалі яе ў строгай адпаведнасці з інструкцыямі адказных асоб. Усё было дакладна задакументавана, адрэпетавана і даведзена да аўтаматызму. На цэнтральных вуліцах горада з'явіліся святочныя расцяжкі з заліхвацкімі лозунгамі, якія цяпер выпісвала Таццяна Кавалёва. Трэба адзначыць, у яе непагана атрымлівалася. «Добро пожаловать на родину черного гриба! Привет от Груздевской земли, где мы пахали и росли! Груздевщина — это я! Я настоящий патриот, а всем врагам вот это вот!» На гэтым плакаце была намалявана тлустая дуліна, якую дэманстраваў ворагам настаяшчы патрыот. Таццяна перад тым натхнялася Чукоўскім і дазолку нешта крэмзала ў сшытку, пакуль стыль не дасягнуў ідэалагічнай непераўзыдзенасці. Калі б нехта не мясцовы ў гэтыя дні пабачыў Груздзева, падумаў бы, што горад лізнула языком вясёлкавая карова. З мылам начышчаны райцэнтр быў завешаны плакатамі і расцяжкамі самых шалёных колераў і адценняў. Ён выглядаў так, нібы рыхтаваўся да цыганскага вяселля і затарыўся на дзіўным базары фільціпёрставым адзеннем. Ад гэтага ўсяго рабацела ўваччу, галава ішла кругам і троху ванітавала. Увечары перад празднікам на цэнтральнай вуліцы паставілі палаткі з прадукцыяй найлепшых прадпрыемстваў вобласці. Тут можна было набыць надзейную скураную куртку з футровым каўняром, валёнкі, спецвопратку, антыгельмітную настойку, тлушч барсука, нізку абаранкаў, масла на вагу і пуховую хустку. Увесь самы хадавы тавар у восеньскі сезон. Прадаўцы з усіх кутоў краіны палову ночы пілі танны бальзам, спявалі песні і рыхтаваліся да шалёнага гандлю на вялікім празніку ізабілія і ўраджаю. Глава 37. У той жа вечар Андрэй Паўлавіч Кіпелаў налімоньваўся ў бары «Тройка». Як заўжды, у гордай адзіноце ён назіраў за тамашнімі інтрыгамі і псіхалагічнымі супрацьстаяннямі, падліваў сабе цёплую водку з бруднага штофа і закусваў карнішончыкам.
Спецвыпуск быў распаўсюджаны ва ўсіх установах і на прадпрыемствах горада, рэалізаваны загадам па іншых інстанцыях, таму фактычна зараз прапівалася прэмія за пазапланавы нумар голасу Груздзеўшчыны і аднаўленне стабільнасці ў рэгіёне. За суседнім столікам сядзеў прыгнечаны фізрук і піў шампанскае з рыльца. Яго спутніца сёння ў бар не явілася з-за сямейнай сваркі. Так што вечар рамантыкі для педагога стаў цьмянай п'янкай сам-насам з сабою. «Не прыйшла?» – раптам загаварыў з ім з вышыні свайго статусу Кіпелаў. Фізрук адмоўна пакруціў галавой. «Бабы, с ними бывает», – махнуў рукой Андрэй і кульнуў чарку. «Да что ты о бабах знаешь?» – выскаліўся на Кіпелава фізрук і нядобра зыркнуў у ягоны бок. «Много знаю, опыт имею», – абыякова працягнуў Андрэй. «Бабы страсть любят. Пока искорка есть, пока кровь кипит, все путем. А вот как только замолчала, у глазах огонек пропал, ничем уже не поможешь». «Бабу прижучить надо как следует!» Стиснуў далонь у кулак педагог і ляснуў па стале. «Чтобы аж пищала, так прижучить, чтобы знала, где ее место и уважала!» «Прижучить можно. Это вариант», – погодился Кипелов. «Но тут нюанс имеется». «Какой еще нюанс?» Шкляныя вочы фізрука зноў спыніліся на Кипелове. «А такой, если любит она тебя до безумия, то можешь ей хоть у глаз дать, простит через минуту. А если ненависть внутри кипит, если опротивил ты ей, то бей хоть палками, хоть стреляй, а все равно уже не твоя она, и твоей никогда не будет». Фізрук глядзеў на Галоўрэда мутным вокам і ціхутка хістаўся тудэма-сюдэма. Ён доўга думаў, што запярэчыць Андрэю, але словы не лезлі. Тады мужчына прамачыў горла шампанскім, моцна ікнуў і ўрачыста выдаў: «Любимую не отдают!» Размова была скончана. Далей сядзелі ціха. Кіпелаў цудоўна разумеў, што стабільнасць ён аднавіў толькі на паперы, і нянавісць да кіраўніцтва раёна нікуды не знікла, а проста была загнана гумовымі дручкамі Кавалёвых у глыбіні падсвядомасці. Андрэй Паўлавіч пры ўсіх сваіх недахопах быў чалавекам недурным, мог цвяроза аналізаваць абстаноўку, нават калі знаходзіўся ў стане крытычнага алкагольнага ап'янення. І аналіз паказваў, што ўсе навокал пагарджаюць ягоным начальствам, што ніхто не хоча з ім гаварыць па добрай волі, і нават паўшыя жанчыны другога гатунку ідуць за ім у кватэру толькі ад вялікай нэнзы і агульнай безвыходнасці свайго становішча. Міфалогію для свайго начальства ён навучыўся канструяваць прафесійна і з аганьком, так, каб гэтае самае начальства паверыла, адобрыла і пахваліла за высокі прафесіяналізм і праяўленую грамадзянскую пазіцыю. Але самому уплішчыцца ў гэты маленькі свет ніяк не выходзіла. Кіпелаву хацелася маштабавацца, збегчы ад думкі пра тое, што навокал ворагі, і выключыць прафесійнага параноіка ўнутры. Часам затуманены раздутым эга розум Галоўрэда праясняўся пад уздзеяннем алкаголю і бязлітаснай самарэфлексіі. У гэтыя моманты Кіпелаў станавіўся вельмі сентыментальным і ранімым. Літаральна кожная драбяза магла ўвесці яго ў слёзы і выклікаць роздумы пра марнасць людскога. Андрэя Паўлавіча тады агортваў одум пра самотнасць, сэнс жыцця і іншыя рэчы метафізічнага характару. Усе гэтыя рэчы не дужа ўкладаліся ў быт і лад мыслення шараговага груздзеўца і таму не выклікалі ў яго ніякай рэакцыі. Наадварот, за такія вось думкі ўслых Кіпелаў неаднаразова атрымліваў па твары
і ратаваўся толькі дзякуючы свайму знаёмству з усімі кавалёвымі горада. «Что, если вдруг я збочыў не туды?» — думаў Кіпелаў, наливаючы чарку. «А если вдруг был какой-то другой выход, а я его не заметил и устроил свою жизнь как-то иначе, чем хотел сам у глубине души? Что, если все это ловушка, западня, ни семьи, ни детей, совсем один? Скоро и того забудут». Андрэй задраў лыч, заліў у сябе чарку і гучна крактануў ад пранікнення ўнутр арганізма агіднай цёплай водаўкі. З левага вока пакацілася сляза, твар стаў бурачным ад крыві, што прыліла, і ў свядомасці Галоўрэда нешта праяснілася. Ён падарваўся з-за століка, агледзеўся, выцер нос рукавом пінжака і нешта амаль бязгучна прамармытаў у пустэчу. Ніхто не звярнуў увагі на паддатага Кіпелава, які, здаралася, тут выкідваў такія фокусы, што мусіў бы моцна пастарацца для таго, каб на яго хаця б пакасіліся. Андрэй Паўлавіч выйшаў на вуліцу і, ківаючыся, павалокся ў халодную кастрычніцкую ноч у невядомым напрамку. «Бред это ўсё!» — шаптаў самому сабе Кіпелаў. «Мир так устроен. Есть пешки, которые идут у расход, а есть ферзь, который идет так, как хочет, и делает то, что хочет. Пешек не жалко. Они родились пешками и пешками подохнут. Их никто не вспомнит. Вспомнят великих, тех, кто влияет на ход истории, тех, кто правит умами и управляет судьбами, и в этом высший смысл. Власть. Если бы не было у меня этой власти и этого влияния, кем бы я был? А я теперь художник. Я пишу смыслы. Я управляю людьми, а не они управляют мною. Вот оно. Андрэй цягнуўся па цёмнай пустой вуліцы. Напрамак ужо не меў значэння. Мужчына дакладна бачыў перад сабой мэту і рушыў да яе. Паступова ягоны манументальны маналог дасягнуў такога эмацыйнага напалу, што давялося перайсці на крык. І вось ужо жыхары ўсяго наваколля паняволі чулі думкі Галоўрэда, чый розум дасягнуў піку актыўнасці. Усе вы подохнете, и дети ваши подохнут, и через 50 лет никто на могилу вашу не придет и рюмку за вас не выпье. Крычаў Кіпелаў. А я буду жить вечно. Сейчас вы меня ненавидите, а внуки ваши будут в учебниках учить усё то, что вы презирали. Они про вас думать забудут, а про меня никогда. Я у вас, я у них, я везде. Кіпелаў пёр наўздагад у апраметнай цемры. Ён ірваў глотку, гарлаў на ўсё груздзева свой самы важны ў жыцці маналог. Пару разоў спатыкаўся і падаў на халодную зямлю, тады падымаўся і зноўку крочыў у пустэчу. Груздзеўцы сядзелі ціхутка па хатах і слухалі гэты крык душы. Нехта ксціўся, нехта закрываў дзецям вушы, нехта выпускаў на вуліцу сабаку. Андрэй не звяртаў увагі на брэх і рушыў наперад. Все, кто против, будут страдать. Пешек не жалко, пешки ничего не стоят. Як моцы стае крычаў Галоўрэд.
Я вечность! Я ваша совесть! Я никогда не умру! У гэты момант зямля пад нагамі галоўнага рэдактара калыхнулася, і ён згубіў раўнавагу. Падаў хутка. П'яны Кіпелаў у цемры не заўважыў канавы і ўваліўся ў яе на поўным хаду, ляснуўшыся галавою аб халодны тупы прадмет. Я вечнасць, Прашаптаў ён з апошніх сіл і закрыў вочы, якія залівала кроў. Кіпелава знайшлі на золку мясцовыя жыхары і адразу выклікалі хуткую. Званілі ананімна, каб не было падазрэнняў і прэтэнзій з боку Кавалёвых з улікам характару фігуры Андрэя Паўлавіча. Калі прыбылі медыкі, галаўрэд яшчэ дыхаў. Яго хутка даставілі ў раённую бальніцу, а галоўны ўрач пазваніў Пчолкінай паведаміць пра ЧП. В каком состоянии? Холодна запытала Наталья Пятроўна. Шансы есть? Ясно. Пасля гэтага яна набрала ў аддзел ідэалогіі і аддала Тацяне шэраг распараджэнняў з улікам аператыўнай абстаноўкі. Про ЧП знать никто не должен. С местными жителями нужно провести разъяснительную работу. Представить к ним сотрудников правоохранительных органов для обеспечения информационной безопасности. Суха надыктоўвала яна Кавалёвай. Далее. Если худший сценарий, то похороны организовать за счет бюджета. Привлечь в социальные службы, так как родственников у него, насколько я знаю, не имеется. Хоронить, не привлекая внимания. Да, человек заслуженный. Но сейчас время такое, что любая потеря с нашей стороны будет восприниматься народонаселением исключительно как проявление слабости. Так что тихонько службу провели, песочка присыпали и веночек от райисполкома поставили. А на следующей неделе проведем планерку по информационному противостоянию и назначим исполняющего обязанности. Кого? Да какая разница, господи! Даревскую назначим, она опытный журналист. Натусик! Ой, в смысле, Наталья Петровна. Забылася на секунду Тацяна. А оптимистичный вариант? В смысле? Перапытала Пчолкіна. Ну, в смысле, если выживет. Если выживет, переведем в райисполком на тихую и спокойную должность. И пускай там себе в кабинете сидит и никому больше не мешает. А куда еще этого алкаша пристроить? Ага, я поняла. Будем следить. Праляпятала Тацяна, не адрываючыся ад фінальных заўваг у блакноце. Нічога нельга было забыць ці пераблытаць. Андрэй Паўлавіч ляжаў у рэанімацыйным аддзяленні ў непрытомнасці. Ягоны арганізм яшчэ спрабаваў змагацца за жыццё у працвітаючым і стабільным груздзеўскім раёне, хоць будучыня галоўнага рэдактара толькі што была прадвызначана рашэннем прадсядателя райвыканкама. Глава 38. Як толькі адкукарэкалі трэція пеўні, у Груздзева хлынулі дарагія аўтамабілі. Горад загудзеў клаксанамі і ўпусціў у сябе рэдкую для гэтых месцаў мітусню. Аўтапарк у раёне цэнтра сабраўся настолькі салідны, што ягоны кошт складаў у пікавыя гадзіны 5 гадавых бюджэтаў Груздзеўшчыны. Але ніхто ў гэтыя дні не лічыў грошай. Як толькі ўзышло сонца, зайграла святочная музыка хрушчоўскай эпохі. Забегалі людзі ў пінжаках і строгіх сукенках, у паветры павіс густы пах лака для валосся, адэкалона і свежага скуранога абутку. Людзі шаркалі падэшвамі і цокалі абцасамі, пакідаючы глыбокія сляды жыццядзейнасці на свежым асфальце. Яны давалі інструкцыі і распараджэнні, без канца званілі сваім начальнікам і падначаленым, гучна мацюкаліся і ціха маліліся. Усё гэта стварала ў Груздзеве прыемны святочны хаос большога праздніка. Алёна Ляпёхіна ўстала па будильніку ў 6:00. Пасля сну, а спала Алена як забітая, непарушна, нібы той Ленін у маўзалеі,
Яе чуб тапырыўся ў розныя бакі і быў гатовы прымаць сігналы з самых аддаленых закуткаў сусвету. Так што культработнік пайшла ў ванную, намыліла рукі і зрабіла святочную укладку. «Прыязджайце», – уладна сказала яна ў слухаўку тэлефона і праз 3 хвіліны знікла ў салоне службовага аўтамабіля. Празнік Алена ўспрымала як магчымасць прадэманстраваць магутны творчы патэнцыял раёна, які сфарміраваўся дзякуючы маніпуляцыям Ляпёхінай, дасведчанай у галіне культурна-ідэалагічнай сферы і чорнай магіі. У саліднай тэтцы у яе ўжо ляжала гатовая справаздача аб праведзенай рабоце. Трэба было толькі паставіць пячатку і подпіс і пакласці стос папер на стол прадсядацелю райвыканкама. Наталлю Пятроўну Ляпёхіна, між іншым, канкрэтна недалюблівала і лічыла нявопытнай выскачкай, якая дасягнула статусу дзякуючы сумніўным сувязям, а не працы ў галіне высокіх гасударственных памкненняў. Пры гэтым Алена заўжды дакладна выконвала інструкцыі і трымала субардынацыю нават у тых выпадках, калі лічыла начальніцу некампетэнтнай. Яна даслоўна разумела паняцце «госслужашчы» і служыла верна і самааддана, без лішніх пытанняў і без праяў рызыкоўнай ініцыятывы. Раўнютка па інструкцыі Ляпёхіна выбудоўвала сваю змрочную імперыю паслухмянага мастацтва ў казематах чэзлага ДК. Яна аддавала загады сваім няшчасным культработнікам і вяла іх у ідэалагічны бой за розумы і сэрцы аблудных груздзеўцаў, што падпалі пад уплыў тлятворнай заходняй культуры. Мінулую бітву Ляпёхіна лічыла прайгранай з-за халатнасці Пчолкінай. Але тое была толькі бітва, а не вайна. Таму гэтым разам да пытання Алена падышла пры поўнай мабілізацыі ўсіх унутраных рэзерваў і распрацавала ў строгай адпаведнасці з акрэсленай мэтай ідэальны план змагання, якому ўжо ніхто не зможа перашкодзіць. Да кожнай дэлегацыі раёна быў прыстаўлены кавалёў у штатскім, якога выдавала хіба што балаклава. Яго задача заключалася ў тым, каб сачыць за захаваннем святкуючымі адэкватнага стану, карэктнасцю лозунгаў, што яны выкрыкваюць, і агульным святочным фонам адказнага мерапрыемства. У вёсках і пасёлках у гэты дзень забаранілі продаж спіртнога, і набыць яго можна было толькі ў гандлёвых палатках на тэрыторыі самога празніка ўраджаю. Акрамя таго, за дзень да мерапрыемства кавалёвы здзейснілі шэраг рэйдаў і ліквідавалі дысталяваныя напоі ўласнай вытворчасці з усіх асноўных кропак продажу. Народ адразу ж пачаў незадаволена парохкваць, і Пчолкіна доўга крычала ў трубку начальніку міліцыі і патрабавала вярнуць усё назад. Юры Кавалёў скрывіўся, ціха сказаў «Натусік, успакойся» і даў падначаленым адпаведнае распараджэнне. Спіртное аддалі, вяскоўцы пацягнуліся да звычных кропак продажу, а Ляпёхіна скрозь зубы працадзіла дзікі праклён, ад якога адразу ж павяла герань на падвоканні, і восеньская муха забілася ў пякельных канвульсіях. Артысты раёна падрыхтаваліся да святочнага мерапрыемства грунтоўна. Шансанье Сярога вывучыў да празніка амаль увесь рэпертуар савецкіх эстрадных выканаўцаў, каб спяваць несмяротныя хіты па заяўках. У ягоным арсенале быў «Потолок ледяной», «Люди влюбляются», «Чорны кот», «Журавлі», песенка бременскіх музыкантаў і шэраг іншых кампазіцый, якія цудоўна пасавалі да любой нагоды і маглі стаць прыкрасай празніка. Напаследак Сярога планаваў выканаць сваю новую песню, якой не заяўляў у дакументах для Ляпёхінай, але падбухторыў гукача мерапрыемства за бутэльку водкі паставіць фанаграму і зладзіць прэм'еру будучага хіта пад назвай «Назавусь я груздзем і полезу в кузов». Перад публічнай прэм'ерай шансанье парэпетаваў перад жонкай і малалетнім сынам. І ім вельмі спадабалася, асабліва зачапіў прыпеў. «Назавусь я груздзем и полезу в кузов,
повезет меня начальник на этап. Буду я молиться, чтоб не стать обузой в этот новый жизненный этап. Жонка пустила слязу. Сын пляскаў у ладкі. Сярога быў пэўны, што песні наканавана мець поспех. Падрыхтавалася і Эльвіра Купрыяновіч. Маці пашыла ёй з напаўпразрыстай тканіны сукенку, якая падкрэслівала выгоды палавой спеласці і сучасны густ артысткі. А на выпадак цэнзуры з боку Ляпёхінай дадала да ўбрання накідку, што адшпільвалася, каб прыкрываць самыя пікантныя кавалкі юнага цела. Праграма для Купрыяновіч была абрана строга патрыятычаская. Таму вакол шыі Эльвіры маці павязала чырвоны гальштук, перахрысціла юную зорачку і выпусціла на вялікую сцэну. Зрання на канцэртнай пляцоўцы тоўкся натоўп чынавенства. Іхні настрой выражаўся мімікай, якая змянялася ад сувора-каменнай у хвіліны натацый у адрас сваіх падначаленых да прытарна-ялейнай, калі ў полі зроку ўзнікаў чыноўнік вышэйшага рангу. Складкі на скуры хвалямі баразнілі твар, бяскрайні акіян іх жыццёвага досведу і стваралі дакладнае адчуванне бурнай дзейнасці ў такі важны для ўсёй краіны дзень. Наталля Пятроўна Пчолкіна глядзелася на гэтым свяце жыцця як сапраўдная гаспадыня. Яна сардэчна усміхалася кожнаму госцю, распавядала яму пра асноўныя паказчыкі раёна і запрашала да стала асабліва важных удзельнікаў урачыстасці. І ў той жа час адным сваім позіркам спапяляла падначаленых, калі нешта ішло не па плане і патрабавала яе ўмяшання. Прыезджыя чыноўнікі толькі поглядамі абменьваліся ды перашэптваліся пра тое, як хутка вырасла Пчолкіна ў талковага кіраўніка. Пагатоў, пасада не заточана пад кабеціну. Наталья Петровна, можно комментарий для нашего издания? Подбегам наблизілася да прадсядательніцы журналістка з цэнтральнай газеты, якая прыбыла пісаць разварот пра маштабны празднік. Давайте только быстро. Сувора зыркнула на дзеўку Пчолкіна і расплылася ва ўсмешцы перад камерай фотографа. Наталья Петровна, вот вы такая завидная невеста. А что все о работе и о работе? Неужели во всей Груздзівшчыне нет достойного человека? Вялікімі, як сподкі вачыма, глядзела журналістка на прадсядательніцу, падносячы да яе рота дыктафон. Пчолкіна, не сумеўшыся, паглядзела на дзяўчыну, фанаберыста усміхнулася і павольна пачала казаць. Знаете, я выбрала работу. Работу на благо нашей страны, нашего родного региона. Когда полностью отдаешься любимому делу, уже нет времени думать о личной жизни. Мы много усилий приложили для того, чтобы организовать этот праздник. Задействовали все лучшие коллективы Груздзівшчыны. Собрали в одном месте перадовиков, ветеранов, покажем главные достижения района. Так что, наверное, лучше сосредоточиться на действительно важных вопросах, а не на светской хронике. Я, конечно, понимаю, что читателей интересует всякое такое, но давайте не будем забывать нашу основную цель – строительство сильного, независимого, процветающего государства. Помните? Да. Прабляяла журналістка і так-сяк падзячыла Пчолкінай за змястоўны каментар. Наталля Пятроўна ўладна кіўнула і расстала ў бязмежным моры дзяржслужбоўцаў, хвалі якога адлівалі на сонцы высакародным бляскам празднічных убранняў. Усё готово? Прадсядатель падляцела да Пракаповіча. Замясціцель па сельскай гаспадарцы моўчкі кіўнуў у адказ. Хорошо. Не міргаючы глядзела яму ў вочы Пчолкіна. Тогда к палатке пока никого не пускайте. Держите дистанцию 200 метров. Заграждение уберете после прихода делегации и моей речи. Понятно? «Сделаем», — адказаў Пракаповіч і скіраваўся да вялізнай палаткі, што стаяла наводдаль ад святочнай зоны і надзейна ахоўвалася тузінам лютых кавалёвых. Бліжэй да 11-й на цэнтральнай плошчы ля райвыканкама і помніка Леніну таксама блішчаў, нацёрты манжэтамі Кавалёва. Пачаў гуртавацца
народец. Спачатку дэлегацыі перадавікоў з розных частак раёна. Убраныя, спырснутыя адэкалонам мужчыны і кабеты, што пусцілі ў расход гадавы ліміт парфумы. Сунуліся ганарліва, стараліся трапляць у такт святочнай музыцы, шапталіся пра хваляванне, але ж у выніку дабраліся да патрэбнага месца. Спыніліся і замахалі выдадзенымі раней сцягамі і паднялі транспаранты з патрыятычнымі надпісамі і малюнкамі. Трохі пазней падзівіцца на празднік высыпалі і простыя, няспешчаныя масавымі мерапрыемствамі груздзеўцы. Іх можна было пазнаць па апаслівых позірках у бок парыкваючых кавалёвых, якія паўсюль бачылі патэнцыйнага ворага і сканавалі скрозь проразі балаклаваў кожную жывую двухногую істоту. У выніку усе неяк асвойталіся на гэтай тэрыторыі празніка і сталі размаўляць, спрабуючы перагарланіць музыку. Нехта браў нізку абаранкаў, нехта фатаграфаваўся з кабылкай, нехта паціху адпіваў з пранесенай у потай пляшкі для настрою. Што і казаць, на цэнтральнай плошчы Груздзева панавала сапраўдная святочная атмасфера. Дзеля яе і ехалі сюды шматлікія важныя госці. Набліжалася самая важная фаза. Далоні Пчолкінай спацелі ад хвалявання. Глава 39. Апоўдні ў горадзе з'явіўся чалавечак, чыёй прысутнасці ў Груздзеве ніхто не заўважыў. Ён прыехаў не на службовай машыне і не ў складзе дэлегацыі, а на рэйсавым аўтобусе і быў апрануты не ў гарнітур з адлівам ад айчыннага вытворцы, а ў зашмальцаваны спартовы касцюм. Твар чалавека быў змярцвела бледным, ні крывінкі, ні намёку на эмоцыю, толькі чорна-сінія кругі пад вачамі і запалыя шчокі. Ён выйшаў з аўтобуса, бегла агледзеўся, з цяжкім уздыхам закінуў на плячо кэшэр і пасунуўся ў напрамку цэнтральнай плошчы, дзе ўжо гаманіла свята. Мінакі не звярталі ўвагі на прыхадня. Вясёлыя дзевачкі беглі на музыку, кампаніі фацэтаў шнарылі ў пошуках алкаголю і ў выніку таксама цягнуліся да святочнай зоны, якая і была адзінай крыніцай допінгу ў гэты важны для груздзеўшчыны дзень. Казе зразумела, што ў такой абстаноўцы нікому не было справы да самотніка ў спартовым касцюме, які плёўся дарогаю і нешта бурчаў сабе пад нос. Зразумець ягоны намер і разабраць словы, нават калі б нехта і захацеў, было немагчыма. Ссохлыя бледныя губы мужчыны ледзьве варушыліся. Ён паволі прасоўваўся, і з кожным крокам музыка навокал была ўсё грамчэй. Вось ужо гучаць галасы груздзеўцаў, што святкуюць чарговы ўраджай. Вось нехта бярэ мікрафон, і аглушальная прамова коціцца неўтаймаванаю хваляй. Отрадно у этот праздничный для всей страны день видеть на этой площади настоящих тружеников, благодаря которым наше государство строит свою политику и оказывает всестороннюю поддержку самым разным категориям граждан. Если бы не вы, мы были бы не мы. Гучна гаварыў у мікрафон мацак з формамі, якія выдавалі ў ім начальника столичного размаху. В этом году Груздзевский район вышел на лидирующие позиции по количеству собранных бобовых культур и моркови, так что можно смело назвать вас передовиками нашего сельского хозяйства и кормильцами. Низкий поклон вам за это, дорогие груздзеўцы! Аратар скончыў сваю доўгую і святочную прамову, крыху адступіў ад мікрафона і паспрабаваў пакланіцца тружанікам і кармільцам. Выйшла троху нязграбна з-за фізічных асаблівасцей крэпкага хазяйственніка.
Таму ён проста дачакаўся, пакуль гальштук кранецца калена, і адразу ж разагнуўся, каб не парвацца ў самых нечаканых месцах. Тружанікі запляскалі ў ладкі. У гэтыя секунды за сцэнай ужо чакала свайго выхаду зорачка Эльвіра Купрыяновіч. Праходзіў апошнія стадыі тэсціравання эксперыментальны чорны груст і, закаціўшы вочы, шаптала заклінанні Ляпёхіна. Урачыстасць шла па плане. І прама зараз мусіла стартаваць святочнае шэсце дэлегацый, пасля якога сваю прамову мелася трымаць Наталля Пятроўна Пчолкіна. А пакуль яна гутарыла пра вектары развіцця рэгіёна з чыноўнікамі з Міністэрства ізабілія і сельскіх перспектываў і раз-пораз паглядвала на гадзіннік, каб кантраляваць працэс. Чалавек у спартовым касцюме наблізіўся да цэнтральнай плошчы і ўпёрся ў калону перадавікоў, якія пераступалі з нагі на нагу ў чаканні старту ўрачыстага шэсця. За ім жыў дробны дождж, ушчынаўся вецер, і вільготныя твары шматлікіх дэлегатаў пакрыліся чырванню і троху згубілі таварны від. Самотнік у спартовым касцюме спыніўся каля калоны і паглядзеў на людзей, якія ў ёй стаялі. Вачыма ён нібыта шукаў знаёмых у спадзяванні на разуменне і спачуванне, але не сустрэў ніякага водгуку сярод тружанікаў вёскі і папяровай працы. Тады ён уздыхнуў яшчэ цяжэй і пайшоў напралом скрозь калону. Перадавікі расступаліся моўчкі і глядзелі на мужчыну звысоку, як на чалавека, нягоднага рухацца разам з імі ў калоне. Лепшыя людзі груздзеўшчыны глядзелі на разявак з непрыхаваным пачуццём перавагі. Жыхары другога сорту цікавілі іх выключна з пазіцыі падкрэслівання ўласных дасягненняў і прызнання з боку шышак груздзеўскага раёна. З гэтай нагоды грамадзяне, што бралі ўдзел у свяце, былі строга дыферэнцыраваны на групы па ступені важнасці, згодна са статусам і адведзенай ім роляю, і абмежаваны ў сродках камунікацыі паміж сабой выключна халоднымі позіркамі. А 12:30 музыка раптам сціхла, і з дынаміка праз шипенне грымнуў раскатисты мужчынскі бас. А сейчас поприветствуем членов почетных делегаций, которые принимают участие у торжественном шествии у честь республиканского праздника урожая. Публіка квола зааплодзіравала, а дэлегаты замахалі сцягамі і транспарантамі. Настала іх зорная гадзіна. У шествии принимают участие передовики Груздзеўшчыны, працягваў голас. Лучшие комбайнеры, отличницы машинного доения и ветераны-механизаторы. Весь этот праздник для вас. Зноўку залунала святочная музыка, і калоны раптам ссунуліся з месца і паплылі па камуністычаскай адным потокам гонару і велічы. Святочныя перадавікі ішлі з высока ўзнятымі галовамі і махалі рукамі мінакам. У небе над імі трапяталі на асеннім ветры расцяжкі і плакаты. Там-сям лозунгі расплыліся ад дажджу. Але ўсё адно гэта выглядала маштабна, красіва і натхняльна. Наталля Пятроўна Пчолкіна, чыя прамова мела адбыцца праз 20 хвілін, была ўжо ля сцэны і моўчкі назірала за хваляй людской. Яе спрактыкаваны позірк хутка заўважаў кожны ляп, кожны няпэўны крок і крывую усмешку. Усё гэта пазней разбяруць на планёрках і зробяць адпаведныя высновы адносна паводзін супастатаў. Перыядычна працядательніца нервова паглядвала ў бок палаткі, якая была гваздом праграмы і мусіла стаць вялікім падарункам гараджанам ад кіраўніцтва раёна. Пракаповіч быў чалавекам дасведчаным, але занадта самаўпэўненым, так што некаторая боязь у Пчолкінай была. Аднак стрэс перад мерапрыемствам яна зняла валяр'янкай і цыгарэтай,
і цяпер была ў стабільным працоўным стане. Палатка затаілася на невялікім аддаленні. Музыка і гоман натоўпу заглушалі валтузню ўнутры. Побач стаялі Кавалёвы. Сярод іх быў і Антон з вёскі Качанава. Яго перавялі ў райцэнтр нядаўна ў якасці падзякі за выдатную службу і ўзнаўленне законнасці ў экстрэмальных умовах. Антон атрымаў службовую кватэру, непаганую зарплату і застаўся вельмі задаволены. Хоць нейкі час яму свярбела думка пра тое, што падчас разгону ў Качанаве ён зрабіў няправільна і трэба было дзейнічаць больш рашуча і жорстка. Але ж час немагчыма павярнуць назад, і Антон свята верыў, што яму ў бліжэйшай будучыні выпадзе шанец сябе праявіць. Кавалёвы стаялі моўчкі, і прыкметай жыцця ў іх з'яўляўся толькі гучны скрыгат зубоў, які месцамі перакрываў і святочную музыку, і гукі валтузні ў намёце. Пахла гумай, і яшчэ можна было адчуць даўно прызабыты водар. Яго адчуваў кожны ў балаклаве, і цішком радаваўся вяртанню гэтага паху дзён, што даўно адышлі ў нябыт. Раз-пораз гэты напамін выклікаў усмешку, але пад маскай эмоцый не было бачна, таму кожны з Кавалёвых думаў, што іншыя Кавалёвы не пасміхаюцца, і яго усмешка будзе прынята за слабасць, пра якую неадкладна данясуць кіраўніцтву. Такая складаная ў іх праца. У пэўны момант ля палаткі ўзнік той самы чалавек у спартовым і з кешарам. Рухаўся ён упэўнена, нібы ведаў, куды ідзе. І калі ўбачыў перад сабой Кавалёвых, не спыніўся ў жаху, а папёр прама на іх. Кавалёвых гэта трохі збянтэжыла. Але ж іх было багата, а чалавек адзін. Яны проста выцягнулі гумовыя дручкі і сталі пастукваць імі аб далоні. Гэта павінна было напужаць выпадковага чалавека і прымусіць яго задумацца пра наступствы. Але чалавек быў тут не проста так і працягваў рух. Грала гучная музыка. Голас басіў у мікрафон пра дэлегацыі, аб'яўляючы ў алфавітным парадку населеныя пункты, адкуль прыбылі тружанікі. Гэтая святочная атмасфера троху ўсыпляла пільнасць Кавалёвых, і яны самаўпэўнена глядзелі на дзівака, который набліжаўся да іх. Нарэшце Антон Кавалёў пачаў пазнаваць рысы твару чалавека і раптам зразумеў, што гэта стары знаёмы. Ён, канешне, з апошняй іх сустрэчы значна змяніўся і асунуўся, але ў цэлым быў настолькі пазнавальны, што зараз у Антона ўжо не было сумневаў. «Здравствуйте!» Бадзёра павітаўся ён з мужчынам, калі той параўняўся з сілавіком. «А вы чего тут, а не на празднике? Аб'ект правяраеце?» Спартовы касцюм моўчкі кіўнуў і спакойна прайшоў у бок намёта міма Кавалёва. Той не стаў яму замінаць і прапусціў за ачапленне. Калі пачалося шэсце, Алена Ляпёхіна расплюшчыла вочы і пашыбавала да пульта гукарэжысёра. Міма цяклі людзі, лозунгі, паветраныя шарыкі і сцягі, праплывалі шчаслівыя твары і мудрагелістыя прычоскі, але культработніца бачыла за гэтым усім выключна зладжаны механізм, который няспешна набліжаў яе рэжысёрскае немаўля да цудоўнай кульмінацыі праздніка. «Делай громча!» – гаркнула яна гукачу. Той нясмела паглядзеў на начальніцу і не стаў спрачацца. Музыка зайграла грамчэй, і барабанныя перапонкі людзей тонкай душэўнай канструкцыі напяліся, нібы ветразь у шторм. Усмешкі на тварах людзей сталі саступаць месца грымасам болю. Нешта забурчала ў раёне страўніка, і цяпер шэсце рухалася ў рэжыме пераадолення. Роўна ў гэты момант чалавек у спартовым касцюме дайшоў да намёта і адчуў да болю знаёмы пах. Усё было настолькі зразумела і відавочна, што пытанняў болей не ўзнікала. Рэзкі пах даваў у ноздры, прасочваўся прама ў мозг.
і выварочваў усё нутро мужчыны наружу. Ён цяжка прастагнаў і захрыпеў. Вочы яго імгненна наліліся крывёю, рукі сціснуліся ў кулакі, а на змарнелым твары ўсхадзіліся жаўлакі. Мужчына рашуча выдыхнуў і даў нырца ў чэрава намёта, што хаваў у сабе вялікі падарунак жыхарам Груздзеўшчыны. Глава 40. Музыка сціхла. Ганаровыя госці з палёгкай выдыхнулі і праводзілі вачыма апошнюю дэлегацыю з вёскі Караева. Час на секунду спыніўся, і раптам лямант разарваў цішу. У гэтым вар'яцкім і страшным рове яўна было нешта нечалавечае, жывёльнае, і людзі навокал сталі азірацца ў пошуках крыніцы шуму. Віскат не сціхаў, а толькі ўзмацняўся. Кожны момант да яго дадаваліся новыя галасы, і ўсё гэта перарасло ў дзікую какафонію. Заатэхнік Каткавец, што быў у натоўпе, раптам збялеў і стаў прыслухоўвацца. Гэтыя нечалавечыя крыкі гучалі нібыта рэквіем, пакідаючы глыбокія раны ў чулай душы Васі. Пчолкіна насцеражылася. Яна зразумела, што нешта пайшло не па плане і трэба прымаць меры, але зараз быў яе выхад на сцэну, які не было магчыма перанесці. Занадта важны, надта вырашальны быў гэты момант. Аб'яўляйце! Загадала яна вядучаму і стала ў баявую пазіцыю ля края сцэны. А теперь с приветственным словом выступит председатель Груздзеўскага районного исполнительного комитета Наталья Петровна Пчолкина. Выгукнул оглушально бас, и председательница гарцанула на сцену и рванула до микрофона. Люди не звярнули уваги на з'яўленне Пчолкінай. Яны ўжо ідэнтыфікавалі крыніцу шуму і з зацікаўленасцю глядзелі ў бок незразумелага намёта наводдаль. Побач з ім стаялі чорныя, як валуны, кавалёвы і гучна скрыгаталі зубамі, наводзячы на ўсіх яшчэ большы жах. Наталья Петровна Пчолкина падляцела да мікрафона і гучна пракашлялася. Здравствуйте, дорогие мои труженики и перадовики! Пачала яна, хоць ніхто і не глянуў у яе бок. Тады Пчолкіна зрабіла паузу і ўзвысіла голас. Это особенный для нас и для всей страны день. Мы празднуем урожай. Урожай – это наш хлеб. Это то, с чем мы перезимуем и устретим новую пасяўную. У гэты момант нешта ўнутры намёта завішчала так моташна, што людзі канчаткова адвярнуліся ад прадседательніцы і сталі з цікавасцю назіраць, чым жа ўсё скончыцца. Унутры велічэзнага тэнта адбывалася нешта настолькі небывалае, што фантазія груздзеўцаў малявала самыя незвычайныя карціны. Дорогие груздзеўцы, я поздравляю вас и в знак большой любви и признательности за ваш непростой труд. Пчолкіна ўжо ўзяла курс на кульмінацыю, як адзін з кавалёвых скрозь уласны зубоўны скрыгат раптам пачуў віскат з намёта, і яны ўсім кагалам пабеглі ўнутр. Антон Кавалёў нязграбна наступіў на край тэнта, і раптоўна брызентавая шырма апусцілася, показаліся сталёвыя косці каркаса, і ўсім адкрылася страшная карціна. Дару вам большой подарок от усего руководства района. Кончыла Пчолкіна і таксама паглядзела ў бок намёта. У вачах яе застыў жах. Груздзеўцы глядзелі на дзейства і не верылі сваім вачам. На месцы намёта стаяў акрываўлены Леанід Ананіч з ножом у руках і цяжка дыхаў. Навокал яго была суцэльная куламеса.
Уся паляна была ўслана трупамі свіней, з якіх выцякала гарачая кроў. Кавалёвы ў балаклавах беглі да экс-прадсядателя сельсавета, паслізгваліся на пабарваванай травіцы і падалі ў бруд. Над Груздзеўшчынай навісла страшэнная ціша. Чуваць было цяжкае дыханне дэлегатаў, ускрыкі няўклюдных Кавалёвых, грукат абцасаў Пчолкінай і сатанінскі ергат Ляпёхінай. І раптам ад натоўпу груздзеўцаў адарваўся адзін сілуэт. Потым шчэ адзін, ішчэ адзін. Увесь людскі натоўп хлынуў да месца падзей. Там былі ўсе: заатэхнік Каткавец і матушка Фамаіда, дырэктар Бабок і Шакалчыха, Жанна Рыгораўна і касматы уфолаг, вусаты утулачнік і шансанье Сярога. Усе несліся да намёта, на месцы якога пагрозліва ўзвышаўся Леанід Ананіч з нажом у абкрываўленых руках. Паўсотні свіней былі задумкай Пчолкінай, фінальным акордам прымірэння гарадской адміністрацыі з радыкальна настроенымі грамадзянамі. Жывёл планавалася паказаць людзям, патрымаць у загончыку, а пасля завесці на свінаферму ў Качанаве і там узнаўляць папуляцыю. Але раней, чым адбылася фанабэрыстая прэзентацыя гэтага падарунка, у намёт прасачыўся Леанід Ананіч. Задзёрыстыя прэпараты, што мусілі сцішыць ягоную агрэсію, чыноўнік адразу ж выкінуў на сметнік. І поўны рашучасці канчаткова вырашыць свіное пытанне прыбыў у Груздзева. А тут такі сюрпрыз. Ананіч не адразу даў веры сваім вачам, калі пабачыў у намёце паўсотні адгадаваных свіней. А калі дайшло, пачаў раз'юшана рэзаць іх нажом, нібы таго фашыста пасля прагляду ваенна-патрыятычнага фільма. Свінням бегчы не было куды, таму яны толькі страшэнна віскаталі, бо адчувалі блізкі скон. А Леанід арудаваў у намёце з апошніх сіл. Раз за разам ён утыкаў клінок у мяккія тканіны і шалёна рагатаў. Свінкі спрабавалі бегчы, але дзе там? Брызентавыя полы імправізаванага загона ўсіх вярталі пад нож шаленца. Людзі швыдка знеслі Кавалёвых і ламанулі да свінак. Груздзеўцы плакалі ад шчасця, станавіліся на калені ля трупаў, рукамі чэрпалі цёплую кроў. Тыя, хто першым апынуўся на месцы падзей, цягнулі за сабой абкрываўленыя тушы. Малыя дапамагалі бацькам, старыя прасілі незнаёмцаў дапамагчы. Падаспеўшыя трохі пазней учэпліваліся ў самыя апетытныя кавалкі і голымі рукамі рвалі іх на часткі, каб выгадаць хоць часцінку шчасця. Груздзеўцы вострым каменнем успорвалі жываты мёртвым свінням і перабіралі вантробы, ламалі суставы і адрывалі вушы і хвасты. Пачыналіся бойкі. Страшныя, перамазаныя брудам, крывёю і гноем, людзі вырывалі адно ў аднаго кавалкі свініны і беглі прэч са здабычай. Утулачнікі, працуючы магутнымі плячамі, вырывалі суставы, хрумсцелі косткамі і цягнулі да хаты свежаніну на радасць жонкам-цынітрам. Шакалчыха, што была тут адной з першых, схапіла за заднюю нагу самую адкормленую свінню і напружылася ўсім сваім чэзлым целам, каб хоць троху пасунуць тушу. Адразу ж да свінні падскочылі іншыя і пачалі рваць труп на часткі. У выніку ў руках у бабы застаўся толькі кумпяк. Яна ўпала з ім на абкрываўленую траву і шчасліва разрыдалася, узіраючыся ў панурае восеньскае неба. Заатэхнік Каткавец устаў перад свінкамі на калені і стаў з усяе моцы біць кулакамі тушы. Яго мара стварыць свінячы хор зноў абярнулася крывавым жахам. Матушка Фамаіда ксцілася і малілася, адрываючы свіныя лычы для лекавання ад сурокаў. Навокал чынілася чыстая д'ябальшчына. Дзеці беглі далей ад намёта, усе ў свіных вантробах, нібы ў гірляндах.
Дарослыя распіхвалі па кішэнях кавалкі і моцна сціскалі ў руках сырое мяса. Кроў змяшалася з травою, зрабіўшы з паляны пярэстае чырвона-зялёнае палатно, на якім чарнелі дэкласаваныя ад усіх кавалёвы. Людзі не зважалі на сілавікоў ад слова ніяк. Твары свяціліся простым чалавечым шчасцем. У момант паўсотні туш зніклі з палянкі. Наталля Пчолкіна здалёк назірала за крывавым святам і хіжа усміхалася. Паўз яе праходзілі перапэцканыя крывёю і гноем шчаслівыя людзі і з удзячнасцю глядзелі на прадсядательніцу, а яна са сцэны махала ім рукой. Побач стаяла інфернальная Алена Ляпёхіна і спакойна нашэптвала сама сабе старадаўняе заклінанне. Пчолкіна развярнулася да яе і ўзнёсла прамовіла: Выпускайте гриб. Выпускайте гриб. Чыталі Сергей Чуб, Андрэй Дробыш, Олег Гарбус і Крысціна Дробыш. Гукарэжысёр Александр Зелянеўскі. Рэдактарка запісу Крысціна Дробыш.